Сэрца на далоні. Раман Івана Шамякіна. Доктар Яраш стаяў на даху веранды і свістаў, залажыўшы пальцы ў рот. Свістаў так, што, здавалася, з дубоў пасыплецца лісце. У блакітнай бездані неба узнімалася чарада чаграшоў. Галубы кружылі над дачай, у мікалаеўскіх чырвоных гарэлі крылы. Раптам чараду быццам знесла ветрам, міг, і яна апынулася далёка над борам. І доктар ледь не паляцеў следам за ёю, ступіў на самы край даху. Пад яго цяжкім целам натужліва рыпнулі слупы веранды, забрынчалі шыбы, ён хваляваўся, як хлапчук. Сонца, што ўзнялося над борам, біла праменнямі ў твар, сляпіла. Яраш засланяўся ад яго не далоняй, а неяк па-дзіцячы, локцем. З другого канца веранды стаяў яго сын Віктор, ростам троханя з бацьку, але худы, танклявы, даўганогі. Ён сачыў за галубамі ў палявы бінокль. Ля калодзежа сядзелі на лаўцы жанчыны. Іх цікавілі не галубы, а галубятнікі. Смешна, як дзіця. Цэлы дзень можа ганяць галубоў, быццам з дакорам, але ў той жа час з замілаваннем да мужа сказала Галіна Адамаўна. А я люблю людзей, якія могуць вось так захапляцца, адказала Валентина Андреевна, не зводзячы вачэй з Яраша. О, я прыраўную, Валя, сказала з жартам і сама ж адчула, як трывожна ёкнула сэрца, зачырванелася. Валентина Андреевна ўбачыла гэтую чырвань на яе шчоках і адвярнулася ад веранды. Яна добра ведала сваю сяброўку, яе хваравітую падазронасць. Было б да каго, Галя. Я уже старая баба. Бачыш, расплылася як. Это мне трэба раўнаваць. Мой Кірыла штодзень ставіць цябе ў прыклад. Глядзі, кажа, як Галіна ўмее сачыць за сабою, стройная, як у 20 год. Тоўстыя заўжды зайздросцяць тонкім, засмяялася Галіна Адамаўна, задаволеная, што яе хваляць. З другой палавіны дома выйшла дачка Шыковічаў Іра, апранутая па-святочнаму. У яркую расклёшаную спадніцу, белую кофтачку, белыя басаножкі. Гэтае лёгкае адзенне пасавала і да яе стройнай постаці, і да вясёлай летняй раніцы. Іра паправіла акуляры і таксама пачала ўглядацца ў неба. Галубінай чарады яна не ўбачыла сваімі блізарукімі вачамі і, зняважліва зморшчыўшы нос, сказала: « Яны даўно ўжо ў горадзе, вашы галубы. Не каркай! кінуў з даху Віктор. Гэта быў першы гон прывезеных з горада на дачу галубоў, і бацька з сынам моцна перажывалі, ці вернуцца яны. Але як не быў заняты Антон Кузьміч галубамі, ён не пакінуў без увагі сынавы словы. Э, браце мой, ты як размаўляеш з дзяўчынай? Яна ж на 5 год старэйшая за цябе, а ты не каркай, жах. Валентина Андреевна заступілася за хлопцам. Невялікая пані, як яна, так і да яе. Мы тут усе на ты, адна сям'я. Дзяўчына з іранічнай усмешкай зірнула на маці і пайшла па сцежцы да раўчака, што працякаў метраў за 40 ад дачы. Здалёк паклікала: « Наташка, хадзем на луг! 12-гадовая дачка Ярашаў сядзела на падаконніку, звесіўшы ногі на двор, і чытала, абыякавая да галубоў, да якіх Учора яшчэ выяўляла інтарэс і, магчыма, зацікавіцца заўтра. Але сёння ёй было не да галубоў. Усю раніцу чытала яна «Прыгоды Гекльберы Фіна» і ўвесь час рагатала, стукаючы ад захаплення пяткамі па сцяне. Запрашэння Ірынага яна не пачула. Галіна Адамаўна сказала: «Наташа, цябе клічуць». Дзяўчынка не адгукнулася. «Наташка! А? Сходите з Ірай на луг и нарвите шчаўя». «Ой, Боже!» — уздыхнула малая. «Ну что за жыццё на гэтай дачы? Старонкі не дадуць прачытаць чалавеку». Жанчыны засмяяліся. «Наталка!» — гукнуў Яраш. «Не бурчы, свякруха! Каціся баранкам на луг, цябе галубы баяцца. Жыцця няма ад вашых галубоў». Наташа перакінула ногі цераз падаконнік і знікла ў пакоі. Віктор паведаміў між тым: «Ляцяць!» «Дзе, дзе?» — затупаў па даху Яраш, ажно задрыжаў увесь дом, выхапіў сына бінокль, радасна загудзеў: «Ага! Ляцяць, вяртаюцца! А што я вам казаў, малаверы?» Папракаў ён немаведама каго, бо ніхто нічога не казаў, калі не лічыць кароткай Ірынай заўвагі. Чарада галубоў пранеслася над соснамі, нізка абляцела вакол дома, памкнулася на вышкі, дзе была галубятня, і, спуджаная Ярашавым свістам, зноў узвелася ўгару. Галіна Адамаўна, па-дзявочы стройная, млява пацягнулася, закінуўшы голыя рукі за галаву. «А хораша тут! Я давно так не адпачывала». «Хораша, калі гасцей няма. Кожны дзень госці, абрыдла. Кірыла бясконца каго-небудзь запрашае, яму сумна без гасцей. А мне гатуй, ды талеркі мый цэлы дзень». «Антон!» — гукнула Валентина Андреевна Яраша. «Рыбу ловить пойдем!» У Галіны зноў загарэліся шчокі. Яна баялася гэтых паходаў мужа і суседкі з вудамі да ракі, дзе густыя лугавыя зараснікі, хоць яны яшчэ ніколі не заставаліся там адзін на адзін, з імі заўсёды ішлі або Віця, або Наташа, або Іра, ці часцей усе трое. Сама яна знарок не хадзіла, каб не падумалі, што не давярае ці пільнуе. Не. Ёй вельмі і шчыра хацелася быць такой, як муж. Ён ва ўсім верыць ёй, як Шыковіч абыякавы да таго, куды і з кім ідзе яго жонка, як Валянціна. Хочацца. Але яна не можа, яна пакутуе. І, магчыма, не столькі ад самой рэўнасці, колькі ад сораму за яе і за сябе, што яна вось такая, не як другія. Але каб ён быў не такі, яе Антон. Можа, тысячны раз яна палюбавалася яго асілкавай постаццю, што ўся імкнецца ў неба за галубамі, яго дужымі голымі рукамі, шырокім і мужным тварам, валасамі каштанавага колеру. Яна не ведае больш прыгожых валасоў. Дурні тыя, хто кажа, што доктар Ярыш трохі рудаваты. Каб яны прыгледзеліся бліжэй, каб маглі пагладзіць гэтыя мяккія валасы, пачуць, як яны пахнуць, прытуліць гэтую разумную галаву да грудзей. Вось так яна мысленно абняла мужа. І тут жа адчула пякучы боль ад думкі, што калі-небудзь другая, чужая жанчына абнімала яго. Закружылася галава, як праз сон да яе даляталі словы суседкі: «Раніцай пытаю: прызнайся, Кірыла, каго на сёння запрасіў? Нікога, кажа, а па вачах бачу, што маніць». Уцяку на луг на цэлы дзень, няхай сам частуе. Что с тобой, Галя? Ты нездарова? Не, нічога. Галіна Адамаўна бадзёра падхапілася і засмяялася, але смех гэты гучаў дзіўна. Яраш адарваўся ад галубоў, глянуў уніз на жонку: «Галка, што здарылася?» «Нічога. Вунь, хто падбіраецца да вашых галубоў», — яна показала ў неба над лугам. Там у вышыні павольна кружыў коршак. «Витя, покарать агрэсара, збіць, як Пауэрса!» Бацька і сын з аднолькавым спрытам саскочылі ўніз. Віктор на міг заглянуў у пакой і выбег адтуль са стрэльбай. Хлопцу толькі нядаўна дазволілі карыстацца ёй, і ён рады быў кожнаму выпадку, каб паказаць свой паляўнічы талент. Пераламаўшы доўгае цело, траха не датыкаючыся носам да зямлі, ён смешна сігаў да раўчука, збіраючыся па зарасніку дабрацца непрыкметна да таго месца, над якім кружыў коршак. Галіна Адамаўна крыкнула: «Витя, осторожно, там недзе Іра!» Яраш глядзеў услед сыну і бязгучна смяяўся. Смяялася яго цела, перапоўненае здароўем і бадзёрасцю. Галубы ўпалі ўніз. Ці то яны адчулі небяспеку, ці, можа, убачылі, што гаспадары нарэшце пакінулі свой пост і нішто не перашкаджае заляцець у галубятню. Але яны не заляцелі адразу на гарышча, а ўсёй чарадой, шумна захлопаўшы крыламі, уселіся на парэнчы балкона, што быў зроблены над верандай з другога боку гэтага доўгага дома. З акна паддашка высунулася лабастая галава з лысінамі затокамі, што глыбока ўрэзаліся ў доўгія, крыху кучаравыя і моцна ўскудлачаныя белыя валасы. «Что у вас за гармідар такі?» — спытаў Шыковіч, бліснуўшы залатым зубам. «Не даеце чалавеку попрацаваць спакойна». «Ты, Кирилла, як Наташка, — засмеялася Валентина Андреевна. — Всю раніцу я ходила на пальчиках. Не можем же мы ходить так целый день. Сёння нядзеля, Кирилла Васильевич, трэба адпачываць, — сказала Галина Адамовна. Яраш хітра сажмурыўся. «Нешта ў цябе вочы заспаныя. Няўжо ад працы?» Галава Шыковіча схавалася, Яраш і жанчыны засмяяліся, але праз момант Шыковіч з'явіўся на балконе ў зялёна-карычневай паласатай піжаме, пужнуў галубоў. «Кыш, чэрці, уже напэцкалі!» І да Яраша: «Я табе дам, вочы заспаныя, эскулап ты беспардонны. Это ж не твоя работа. Выразаў сляпую кішку, і больш ніякага клопату, ідзі ганяй галубоў». Няшчаснае чалавецтва! Як яно збяднее, калі не пачытае твайго артыкула! Ці, можа, свет перавернецца дагары нагамі? Цяпер яны доўга будуць шпіляць адзін аднаго. Хадзем купацца, Галя. Наташка, купаться хочешь? Дзяўчынка выглянула з акна, крыкнула: «Чаго хачу, таго хачу. Тут жаданні наша, мамачка, заўсёды супадаюць». Яна выскочыла праз тое ж адчыненае акно з ручніком і кнігай у руках. У кустах бухнуў стрэл. Коршак спакойна праплыў над сядзібай. Усе правялі яго вачамі. Яраш пашкадаваў: «Прамазаў, Віктор. Насыпьте ему соли на хвост, — хмыкнуў Шыковіч з вышыні. Я цябе, малавера пузатага, зараз скіну з тваёй галубатні. Адыходзячы, жанчыны пачулі, як пад цяжкімі крокамі Яраша застагналі новыя ўсходцы, што вялі на гарышча, дзе Шыковіч абсталяваў сабе кабінет. Потым, азірнуўшыся, яны ўбачылі, што кароткі Шыковіч дрыгае ў паветры нагамі, падняты дужым Ярашам. «Пусці, чорт, косці паломіш, во лапы, а клешчы! Табе не хірургам трэба быць, а кавалём. Першы раз у жыцці бачу такога лекара. Адчапіся!» Задыхаўшыся, Шыковіч выслізнуў з Ярашавых рук і адкаціўся на другі бок балкона. «Валя прасіла штодзень размінаць цябе. Глядзі, у цябе адразу знік заспаны выгляд». «Валя выдумае, а сама лянуецца зарадку рабіць. Я хоць штораніцы паўгадзіны нагамі дрыгаю». «Вось именно, дрыгаеш. Мала карысці ад тваёй зарадкі». Яраш наблізіўся і стаў поплеч, ён быў вышэйшы на цэлую галаву. У горадзе, калі яны гулялі разам, на іх з усмешкамі азіраліся, а сябры жартавалі з іх і расказвалі анекдоты. Але гэта не шкодзіла іх дружбе. Хвіліну яны моўчкі глядзелі на луг, дзе паміж кустоў мільгалі стракатыя халаты іх жонак і Наташы. Жанчыны ішлі да дубоў, за якімі іскрылася тысячамі сонцаў даўгаватае люстра вады. Гэта старыца ракі, самой ракі не відаць. У незапомныя часы яна адступіла ад лесу на добры кіламетр. Відзён толькі чырвоны слуп ліхтара на беразе. Луг няроўны і нягладкі. Ён перарэзаны старыцамі, раўчакамі, канавамі, берагі якіх зараслі лазняком. На ўзгорках стаяць дубы, у зарэчнай далечы сіняе лес, злева з-за хмызнякоў выглядаюць стрэхі хат. Але все адно нідзе, нават у самым шырокім полі, няма такога адчування прасторы і неабсяжнасці, як тут, асабліва калі глядзець вось такой вышыні. Дзіўна, што неба тут таксама здаецца вышэй, чым дзе ў іншым месцы. І бачыш усё адразу: зялёную зямлю і блакітнае неба і ваду. Няхай мала яе, але яна адлюстроўвае ўсё: неба і дубы. А павярніся назад і ўбачыш яшчэ адно дзіва прыроды: лес, цудоўны бор, сасна ў сасну абступаў невялікую абжытую паляну. Злева, бліжэй да ручая, што аддзяляў лес ад лугу, сосны саступалі месца дубам асілкам, якіх немного засталося ў нашых лясах. Каля самага бору туліліся старыя будынкі лясніцтва, кантора, хаты ляснічага, лесніка, канюшня. Адзінокая дача — это вялікая і крыху нязграбная будыніна з рознымі па форме верандамі, з мансардай толькі ў адной палавіне, збудавана на мяжы лесу і лугу, пад дубамі. Шыковіч выхваляўся, што месца выбраў ён, забываючыся, што Яраш ведаў гэтую мясціну яшчэ з партызанскіх часоў. Шыковіч стаў на пальчыкі, пацягнуўся, падняўшы руки, глыбока ўдыхнуў паветра. Яму хацелася сказаць каторы раз: «Эх, які маляўнічы куток, Рыўера! Ухвалі мой густ, ты, эскулап!» Але на гэты раз ён знайшоў іншую форму. «Здаецца, што тут нават паветра больш, чым дзе. А якое неба, а? Больш кіслароду. Для мяне паветра, для цябе кісларод. Это ж табе не кіслародная палатка». Мне здорово спится тут. Шыковіч весело засмяяўся. У цябе вострае вока. Я таки, праўда, задрамаў над сваім артыкулам. А мы ўсю раніцу хадзілі на пальчыках. Кірыла творыць, іранічна посміхнуўся Яраш. Это ты хадзіў на пальчыках, хлус несчастны, свістаў, як салавей разбойнік. Ты пісаў калі-небудзь публіцыстычныя артыкулы? Не, дзякуй Богу, то-то. Гэта пакута, асабліва на заказаную тэму. Скажы, у цябе было, калі ты хочаш зрабіць лепш, адчуваеш, што можаш зрабіць, а не выходзіць. Атрымліваецца нейкая жвачка, нудная жвачка. Калі пісаў дысертацыю, было. У рабоце? Не. Жвачка ў нашай рабоце, барані Божа. Шыковіч на нейкі момант сур'ёзна задумаўся. Я разумею. Відаць, чым больш адказнасці, тым работа цікавей. Хіба ты пішаш без адказнасці? Чорт яго ведае. Часам мне здаецца, з малой адказнасцю, і раптам крыкнуў: « Бачыш, что? Вясёлка, маленькая вясёлка каля дуба. Відаць, Наташа пырскае под берагам. Іх не відаць, а вясёлка зяе. Ой, хораша. Ці не пайсці нам покупаться, а? І сам сабе рашуча адказаў: Не. Трэба дапісаць гэты злашчасны артыкул. Жывіцкі спусціць з мяне тры скуры, калі заўтра не здам. Аднак замест таго, каб пайсці працаваць, Шыковіч адышоў ад парэнчаў і паваліўся ў шэзлонг. З асалодай пацягнуўся, выставіўшы з-пад піжамных штаноў валасатыя ногі, заплюшчыў вочы і сказаў: « Трэба пісаць, а то ж мае быць яшчэ і выпіўка. Я запрасіў госцю Гукана. Яраш зарагатаў. Сябра паглядзеў на яго з няўцямным здзіўленнем. Я толькі што чуў, як Валя скардзілася, што няма ніводнага дня, каб ты не запрасіў гасцей. А ты ставіш жонку ў цяжкае становішча. Запрасіў і маўчыш. Маўчу, бо, па-першае, люблю экспромты, а па-другое, маю правіла: лепш выслухаць жончыну мараль пазней, чым раней. Няхай думае, што чалавек заглянуў выпадкова, і ўсё абыдзецца ціха. На д'ябла табе Гукан? Навошта мне Гукан? Шыковіч прыўзняўся на руках, з натугай выбраўся з глыбокага жэзлонга, чартыхнуўся, падышоў да Яраша, які спакойна сядзеў на парэнчаў, глядзеў на бор. Даўно не гутарыў з ім душэўна. Год шэсць ужо. Цікава, ведаеш, як ён змяніўся, у які бок? Адбыліся такія падзеі, пераварот у мазгах, у сэрцах, а як ён? Ён, брат, з цвердалобых. Цікава, як ён ставіцца да сваёй кнігі, да нашай кнігі, якую мы разам пісалі. Ён аўтар, я літапрацоўшчык. Я, напрыклад, многага не пашкадаваў пераклесть, перакрэсліць з таго, што пісаў тады. І гэтую кніжачку мне хочацца ператрэсці грунтоўна. Але трэба ведаць, як глядзіць ён, аўтар. Калі трымаецца тых жа поглядаў на падполле, да ліха, я, апрацоўшчык, разграмлю яго. Ого! выгукнуў Яраш, не адрываючы позірку ад верхавін сосен. А ці не будзе гэта смеласцю п'янага зайца, Кірыла? Ад піжамы Шыковіча адляцеў гузік і пакаціўся по падлозе. Расхінуўшы піжаму, заклаўшы пад яе за спіну руки, ваяўніча выставіўшы пукаты жывот, Шыковіч змерваў магутную постаць сябра знішчальным позіркам. «Каб я цябе менш ведаў, я даў бы табе па мордзе за такія словы. У розных ролях мне давялося быць, давялося быць, але ў ролі п'янага зайца я ніколі не быў і не буду, май на увазе. Цяпер, калі я ведаю 10 разоў больш, чым 10 год назад, калі пісалася кніга, мяне абурае тая ацэнка, якую дае падполлю Гукан. Ты глядзі, што выходзіць. Выходзіць, што да яго, гуканавага, прыходу ў горад партыйнага падполля не было, ніякай арганізацыі. Ён не ўспамінае нават людзей, якія загінулі і якія жывуць, цябе». Твар у Яраша змяніўся. Зніклі складкі іранічнай усмешкі каля рота, спакой, задаволенасць, з'явіліся спахмурнеласць і пакута. Быццам чалавеку штосьці забалела раптам. Ён ціха сказаў: «Мая роля ў падполлі другарадная, а што да іншых, калі забыліся тады, то ці варта варушыць гэта цяпер, праз 17 год, варушыць мёртвых?» Калі Шыковіч, увогуле спакойны чалавек, абураўся, ён пачынаў махаць рукамі і крычаць: «Антон, мне сорамна чуць гэта ад цябе, такія мёртвыя не паміраюць. Яны павінны жыць, стаяць у адным страі з намі і змагацца. Не было герояў безыменных». Это сказаў чалавек, які сам аддаў жыццё. Ты забыўся? Шыковіч рвануўся в адчыненыя дзверы, праз момант вярнуўся з кніжкай у руках. «Вось, цярпліва збірайце сведчанне аб тых, хто загінуў за сябе і за вас. Фучык, за сябе і за вас, это за нас. А ты: не трэба варушыць мёртвых. Камусьці, мабыць, хочацца, каб мёртвыя маўчалі, але ты, навошта табе?» Я не люблю вспоминать сваю подпольную дзейнасць, ты ведаеш, на мою долю выпадала самое цяжкае. Ярыш адвярнуўся, упёрся руками ў парэнчы так, што пабялелі костачкі пальцаў, і глядзеў на луг. Под дубамі па беразе старыцы хадзіла жанчына ў купальным касцюме. «Валя ці Галя», — падумаў ён, стараючыся пазнаць, і адчуў нейкі дзіўны прыліў вялікай любві і замілаванасці да жонкі, да дзяцей, да сям'і Шыковіча, да ўсіх добрых людзей і да гэтай цудоўнай прыроды, да зямлі і да неба, да ўсяго на свеце. Чалавек ён быў сентыментальным, і ад гэтай замілаванасці вочы яго сталі вільготныя. Каб схаваць сваю слабасць, не паварочваючыся, сказаў: «А папрокаў такіх мне не кідай. Я тых людзей не забываю». Шыковіч узяў яго за плячо і прымусіў павярнуцца: «Не забываеш?» І раптам груба адштурхнуў ад сябе і зноў закрычаў: «А што ты зрабіў, каб подвиг іх стаў вядомы? Каб расказаць пра іх Віктару, Ірыне, Наташы, новаму пакаленню? Не кожны умее расказваць, ты умееш, але табе перашкаджае твоя хірургія. Ну, ведаеш, у цябе гуманная прафесія, ты збаўляеш людзей ад пакут, і табе здаецца, што гэтым ты ўзводзіш помнік сваім сябрам. Але Няхай гэта банальна, па-газетнаму, але ўрэшце нашы добрыя справы, ну сапраўды, толькі яны могуць стаць помнікам. Добрыя справы часам рухаюцца нашым эгоізмам і самалюбствам. Я хацеў хутчэй закончыць аповесць і адмахваўся нават ад таго, каб напісаць фельетон у газету і памагчы людзям. А у тебе одна дысертацыя, теперь другая, аперацыі, справы добрыя ўсе. І ты выдумаў сабе філасофію. За яе лёгка схавацца. Працуеш ты, дай Бог кожнаму, але падумай, як было б крыўдна і несправядліва, каб, напрыклад, гісторыя абароны Брэсцкай крэпасці так і засталася пахаванай пад яе руінамі. Шыковіч неяк дзіўна бокам адкаціўся да дзвярэй, стаў у іх вузкім праёме, упёршыся локцямі ў вушакі. Ён гарэў жаданнем паспрачацца. І не дзеля таго, каб нешта даказаць свайму апаненту, а хутчэй, каб зарадзіць, распаліць самога сябе. Ён чакаў, што адкажа Яраш, але Яраш адчуваў праўду ў яго словах, хоць з нечым і не згаджаўся. Ды гэтае нешта нялёгка было яму адразу выказаць, бо ўвогуле ён не любіў, ды не ўмеў спрачацца. Ён сказаў пасля паўзы: «Я першы напісаў, што не згодны з вашай кнігай, а пасля ў кусты, так?» — прыжмурыў свае маленькія вочки Шыковіч. Яраш глыбока ўдыхнуў паветра і рушыў да яго: «Не будь, Кірыла, як кажа моя Наташка, разумны задам. Я вось што скажу табе». Ён узяўся левой рукой за адчыненыя дзверы. «Калі гэтага гарэння ў цябе не на адзін дзень, калі ты сур'ёзна хочаш заняцца нашим падполлем, вось табе моя рука». Шыковіч паціснуў працягнутую руку. «А калі ты паклікаў Гукана, каб паказаць перад ім сілу вызваленага негра, папсаваць старому чалавеку нервы, я в такой гульні не ўдзельнічаю. Нягледзячы на яго кнігу, я паважаю Гукана. Чалавек ваяваў добра і папрацаваў, дай Бог кожнаму, як ты кажаш. Ідзі, пішы свой артыкул». Яраш жартаўліва ўпіхнуў сябра у пакой. Гукан на обед не прыехаў. Кірыла, шумны з раніцы, вясёлы і лагодны пасля заканчэння свайго артыкула, пачаў хмурнець і злавацца. Знарок сказаў жонцы, што запрасіў у госці старшыню гарсавета. Валентина Андреевна надзвычай тонка адчувала мужаў настрой, а таму не ўпікнула ніводным словам. «Калі ласка, обед у нас з Галяй добры, пачакаем». Кірыла паглядзеў на гадзіннік. Яму хацелася есці. Можа, таму і злаваўся. Пайшоў да Яраша, які ляжаў каля ручая пад дубам і чытаў часопіс на ангельскай мове. «Хам! Хто?» Ярашу чамусьці зрабілася смешна, і ён закрыў твар далонямі. «Калі я быў патрэбны яму, тады ён знаходзіў мяне ўсюды. Я знарок прасіў у рэдактара камандзіроўкі ў самыя далёкія куткі. Ён адклікаў назад і яшчэ папракаў, што я не маю партыйнага сумлення. Гэта не моя кніжка. Гэта партыйнае даручэнне і мне, і табе, вось як. Юпітер, ты злуеш, і паўтараю, не падабаецца мне твой намер запрасіць чалавека, каб, дальбог, я запрашаў шчыра. І пагутарыць хачу шчыра. Нарэшце, чаму ты думаеш, што за гэтыя гады погляды яго не змяніліся? Всё змянілася. А калі шчыра, то цярпліва чакай, як добры гаспадар, выбач. Мала чаго мог затрымацца чалавек. Ты сам не такі ўжо акуратны. Есці хачу. Табе карысна пагаладаць. Кірыла лёг на спіну, палажыўшы руки под галаву, смачна пацягнуўся. Доўга ўглядаўся ў лісце дуба. У яго гушчары шасталі, церушылі мохам нейкія птушкі. Але ён ніяк не мог убачыць іх. І са смуткам падумаў, што слабее зрок. Непрыкметна прыходзіць старасць. Хацелася пафіласофстваваць на гэтую тэму. Але Ярыш уважліва чытаў. Кірыла паглядзеў на сябра і не адважыўся перашкаджаць. Жыла ў ім павага да людзей, якія чытаюць на замежнай мове, павага і зайздрасць. Ён шкадаваў, што быў гультаём і не вывучыў ніводнай мовы. Праўда, тут жа знаходзіў апраўданне. Яго пакаленню было не да таго. А хіба Яраш не з яго пакалення? Неяк Яраш сказаў, што не позна запоўніць гэты прабел цяпер. Не позна? Куды к чорту, няма калі пачытаць на роднай мове, не тое што вучыць чужую. А неба якое сёння яснае. Яно ніколі, аднак, не бывае аднолькавым. Мае тысячы адценняў. І адценні гэтыя мяняюцца на вачах, вось як цяпер. І хмаркі аўчынкі заўсёды розныя па форме, па абрысах. Гэтае, што плыве над лясніцтвам, падобна на што? Ха, на прычоску Элы, машыністкі рэдакцыі. Кірыла сумна усміхнуўся. Ён не вельмі багаты на метафары і параўнанні. Заўсёды пакутліва шукаць іх, каб былі трапныя, арыгінальныя. Ён вінаваціць газету, яна засушыла. Нават доўга любавацца небам ён ужо не можа. Стамляецца. Натура яго прагне дзейнасці, хоць якой-небудзь. Доктар Яраш, у машыне ў мяне ёсць бутэлька каньяку. Давай расціснем у потай. А за обедам, на здзіўленне сваім богам падараваным, будем піць одно кисленькое вино. Яраш засмяяўся. У цябе авантурны характар, Кірыла. Абедалі разам за агульным сталом, як рабілі часта, на верандзе ў Ярашаў, бо ў такі час дня там быў цень. Толькі Іра за стол не прыйшла. Яна перакусіла, адказала Валентина Андреевна на мужава запытанне. Кірыла абурыўся. Яго злавала стаўленне дачкі да іх калектыву. Ён знарок будаваў дачу разам з Ярашам, каб лягчэй было змагацца з сямейным эгоізмам, а галоўнае, з індывідуалізмам дзяцей. Праявы такога індывідуалізму насцярожваюць, хоць выяўляецца ён у дачкі і сына супрацьлегла, по-рознаму. Гэта твоя неарганізаванасць корміць іхні эгоізм, папракнуў Шыковіч жонку. Але ты яго падаграваеш. Што ім да другіх, да парадку? Парадак — гэта для бацькоў, а для іх анархія. Захотела — поела, и бывайте здоровы, ніякіх турбот, мама нагатавала, мама і талеркі памые. Аліна Адамаўна не баялася дрэннага ўплыву дзяцей Шыковічаў, старэйшых па ўзросту, на яе Віктара і Наташу, але не любіла, калі пры малых залішне многа гаварылі пра эгоізм і ўвогуле пра выхаванне. Ёй заўсёды не падабаліся па сутнасці сваёй правільныя, глыбакадумныя разважанні Шыковіча у прысутнасці дзяцей. Яна лічыла, што выхаванне — такі хітры механізм, які павінен быць заўсёды схаваны і разам з тым ні на міг не спыняцца, не грымець, не ляскаць, не дыміць, не чадзіць, але працаваць безадказна. Яна сказала, як бы між іншым, раскладаючы відэльцы і нажы: «А ты паказвай прыклад», і быццам кальнула Кірылу відэльцам у бок. Ён з грукатам ад'ехаў на крэсле ад стала, усхапіўся: «Не, ты паслухай, а? Слухай, выходзіць, ва ўсім вінаваты я, а? У чым? Хацеў бы я, каб мне растлумачылі, что я? Труцень, лежабок, спекулянт, злодзей? Черт возьми, я працую дзень і ноч, сумленна, шчыра, не крыўлю душою, не краду. Што можа ўкрасці пісьменнік? Рэдка нават падхалімнічаю». «Але бывае?» — спытаў Яраш, адкарковваючы бутэльку віна. «Часцей перад жонкай». «А як жа, нешта я не адчуваю», — адгукнулася Валентина Андреевна з пакоя, дзе працірала кілішкі. «Не, без жартаў. Показвай прыклад. У чым, дарагая Галина Адамовна? Хто скажам, что я даю благія прыклады? Што ўрэшце галоўнае ў фармаванні чалавека? Праца. Я працую. І ты працуеш», — крыкнуў ён жонцы. «Дык чаму нашы дзеці не навучыліся працаваць? Чаму растуць эгоістамі? Во што мяне хвалюе». «Твае дзеці не горшыя за іншых», — сказала Валентина Андреевна з крыўдай за дзяцей, з'явіўшыся на парозе з кілішкамі і шклянкамі ў руках. «Не горшыя», — супакоіла. «Вось так заўсёды сваёй неразумнай любоўю ты разбураеш тое, што я ствараю». «Няпраўда. Пры дзецях я ніколі не пярэчу. Але ты часцей гаворыш гэта мне, чым ім». «Словы нічога не значыць», — зноў жа нібы так сабе між іншым кінула Галіна Адамаўна. Шыковіч узмахнуў руками, як ястраб крыламі: «Вось табе, калі ласка, а? А я, дурань, всё жыццё верыў у вялікую сілу слова, жыў за слова, карміў дзяцей». Наўрад ці чула Галіна Адамаўна, яна пайшла на кухню па стравы. Кірылу даўно ўжо злаваў гэты яе спакой. Ён добра ведаў, што яна зусім не такая спакойная, што яна ў 10 разоў больш нервовая, чым яго жонка. Неўраўнаважаная, раўнівая. Вось у размове з ім, асабліва калі размова пераходзіць у спрэчку, трымаецца заўсёды як каралева, з вышыні кідае бясспрэчныя ісціны. Яна пайшла. І Кірылу расхацелася шумець і спрачацца. Цяпер толькі ён прыкмеціў, які доўгі, незграбны Віктор. Кожны раз, калі пры ім дарослыя пачыналі гаварыць пра выхаванне дзяцей, ён саромеўся, чырванеў, губляўся, быццам размовы такія абражалі хлопца. Наадварот, Наташа слухала іх, разявіўшы рот. І цяпер яна сядзела на ўсходцах ганка, глядзела ў кніжку, а вухам лавіла кожнае слово дарослых. Ёй вельмі хацелася, каб выказаўся яе тата. Яна была ўлюбёна ў свайго бацьку, але яго, здаецца, цікавіў адзін стол. Як заўсёды, ён наводзіў на ім парадак і прыгажосць. Ні мама, ні цётка Валя не ўмеюць гэта рабіць лепш за яго. Калі Галіна вярнулася і паставіла на стол талеркі са смажанымі лісічкамі і салату са свежых гуркоў, Кірыла сказаў: « Я толькі адзін магу зрабіць вывод. Залішне много выгод даём мы дзецям. Відаць, трэба даваць менш, як мой бацька нам». Тут не вытрымала Наташа: «Неправда, дядька Кирилла. Дзецям трэба даваць усё, на тое яны дзеці». Все засмяяліся з яе непасрэднасці. «Давайте за стол, философы», — запросила Валентина Андреевна. Пасля обеду нахмарыла, неяк непрыкметна і хутка зацягнула неба высокая лёгкая воблачнасць, але по-ранейшаму было безветрана. Хмары не прынеслі свежасці, яны опусцілі на зямлю млявую парнасць. Замерлі дрэвы, нават трапяткая асіна над ручаём сцішылася. Заснула на раскладушцы Наташа, упусціўшы на траву кнігу і звесіўшы руку. Кірыла, стомлены обедам, драмаў шэзлонгу, праз сон кідаючы асобныя словы ў размову жанчын і Яраша, праўда, часам не ў папад. Гэта іх смяшыла, смех будзіў знясіленага чалавека. Ён расплюшчваў вочы, пагражаў пальцам, мармытаў: «Як Бог пакараў хама, што смяяўся сонна!» І галава яго зноў падала на грудзі. «Парыць на дождж, будзе брацца рыба», — сказаў Яраш і пайшоў з Віктарам збіраць рыбацкія прылады. Збіраў знарок доўга, каб даць сябру крыху падрамаць. А потым нарабіў грукату на верандзе, закрычаў: «Кирилла, даволі дрыхнуць, хадзем вудзіць!» Шыковіч у адказ уцягнуў шэзлонг ногі і павярнуўся на бок. Але Валентина Андреевна са смехам перакуліла шэзлонг, выкінуўшы мужа на зямлю. «Ідзі, ідзі, няма чаго пуза гадаваць. Цягні яго, Антон!» Сухое сена, на ўзгорку ляжалі першыя пакосы, разлівала далёка навокал не толькі густы водар, які п'яніў, але і асаблівую цяплынь, якая ўзнімала настрой, будзіла фантазію, уяўленні і ўспаміны маленства. Млявасць была ад нечага іншага, можа, ад тонкага водару кветак у нізінах ці едкага паху выкінутых на бераг водарасцяў, ілу і малюскаў. Нерухомае возера Старыца нібы застыла, ашклела, люстра яго з незвычайнай яскравасцю адбівала такія ж нерухомыя хмары і дубы. Толькі каля травяністага берага нябачныя мошкі ці вадзяныя жукі чарцілі на гэтай гладзе адмысловыя іерогліфы. Рыба лягла на дно. Ніводнага ўсплёску. Пакуль Віктор не разбудзіў цішу і гладь блешняй спінінга. І адразу возера ажыло, разышліся кругі, быццам несучы сігналы небяспекі. З травы вылетела качка, кракнула і упала ў лазняках. Под абрывам плёснула, нібы кінулі вялікі камень. «Шчупак! Тата, бачыў, які шчупак?» — Крыкнуў Віктор і пачаў кідаць у тое месца блешню. Калі круціў катушку, дзіўна пераламваў сваю доўгую нязграбную постаць, здавалася, што вудзільна пратыкала яго худы жывот наскрозь. Мужчыны пастаялі, паглядзелі. Шыковіч прапанаваў тут жа і павудзіць. Ленаваўся ісці далей, ён абліваўся потам. Гэтая лужына як заварожана браканьерамі. Колькі яны выцягваюць сеткамі рыбы. А я на вуду і спінінг не ўзяў ніводнай маляўкі, сказаў Ярыш. І яны рушылі далей. Адзін Віктор застаўся ганяцца з блешняй за няўлоўным шчупаком. Рака дыхнула вільготнай свежасцю і прахалодай, пахла дажджом. Набліжэнне яго заўсёды выразней адчуваецца каля ракі. Недарма ў народзе кажуць: рэкі прыцягваюць дождж, рэкі і лес. Але рыбаловам здалося, што сама рака цягнецца, узнімаецца ўсёй сваёй вільгацю насустрач далёкаму дажджу. Яраш умеў не толькі любавацца прыродай. Ён заўсёды стараўся успомніць ці выявіць законы яе з'яў. Шыковіч, нягледзячы на сваю прафесію, не любіў глыбока пранікаць у сутнасць гэтых з'яў. У хвіліны адпачынку ён як бы выключаў свой розум, даючы поўную волю пачуццям. Апынуўшыся на высокім беразе над вірыстай плынню, ён узмахнуў рукамі, быццам жадаючы паляцець, прагна ўдыхнуў рачную прахалоду і ад захаплення галёкнуў: «Ого-го! Хараство!» І сеў на спаленую жорсткую траву, звесіўшы з абрыву ногі. «Нікуды далей не іду. Вось тут маё месца». Кінуў уніз вуду і сам з'ехаў на спіне па пясчаным адхоне. Каля самай вады на мокрым пяску не сеў, а лёг, раскінуўшы, як забіты, руки і ногі. Яраш, пасміхаючыся з яго дзівацтваў, ледь пераканаў, што тут рыба не бярэцца і сядзець на гэтым месцы марна траціць час. А вось ён ведае мясціну, дзе акуні самі лезуць на кручок. Сцежка вяла праз густы лазняк, што парос на песчаных наносах. Лазіны сцёбалі па твары, па руках. Кірыла лаяўся: «Ты, эскулап, знарок мяне цягаеш па гэтым гушчары, каб я больш нагінаўся, а? Тебе Валя подкупила, прызнайся». Яраш смяяўся, ідучы наперадзе. Выйшлі з лазнякоў, Яраш спыніўся і расчараванна свіснуў: «Захапіў нейкі тып наша месца». Бераг тут паніжаўся, наперадзе працякала лугавая крынічка, яна жывілася на жадь, даўжэй трымаючы разліў, а таму і ўлетку, калі на сухадолах пабляклі ўжо фарбы, пойма яе вабіла вока веснавой свежасцю. Каля лазнякоў, дзе спыніліся крыху расчараваны Яраш і абыякавы Шыковіч, над негустым разнатраўем ужо ўзвышаліся мяцёлкі цімафеўкі і лісахвосту, кастрыцы і шчаўя. І толькі зязюліны, слёзы ды смолка яшчэ рассыпалі свае дробныя яркія кветкі. А там ніжэй все яшчэ цвіло кожная травінка, жоўтыя, чырвоныя, ліловыя, васількова-сінія, блакітныя кветкі, зліваючыся ў дзівосны вясёлкавы колер, закрывалі яркую зелень травы. І там, на мысе, дзе ручай уліваўся ў раку, пад вярбой сядзеў той, што захапіў улюбёнае месца Яраша. Доктар хацеў было ўжо. вярнуцца назад у Лазнякі. Але Шыковіч угледзеўся і здзіўлена выгукнуў: « Фу, чорт! Калі ты не заўважаў у мяне галюцынацый, то гэта сам Гукан, далібог ён. Яны наблізіліся, сапраўды, гэта быў ён, старшыня гарсавета Гукан. Шыковіч прывітаўся, Гукан адказаў неўважліва, як малазнаёмым, цалкам прыкаваны ўвагай да паплаўка. Вуд у яго было некалькі. Адно бамбукавае вудзільна ён трымаў у руках, другія былі ўтыркнуты ў гліністы бераг. Ён стаяў, шырока расставіўшы свае доўгія ногі, нахіліўшыся над самым абрывам, з худым аскептычным тварам, глыбокімі вачамі, густымі сівымі брывамі. Ён нагадваў профіль ястраба, які выглядваў здабычу, здавалася, на самым дне ракі. Апрануты Гукан быў звычайна для летняга дня, ну і рыбнай лоўлі, у белы палатняны касцюм. Але адразу кідалася ў вочы некаторая старамоднасць у гэтым касцюме, нібы ён быў пашыты гадоў 30 назад. Пінжак зроблены у форме фрэнча, з хлясцікам, з вялікімі нагруднымі кішэнямі, моцна адтапыранымі, і яшчэ большымі бакавымі, таксама нечым напакаванымі. Можа, гэта і зручна для рыбалова, такое мноства кішэняў. Яшчэ больш старамодна выглядала шапка, зашмальцаваная, скамечаная наперадзе над казырком, абвіслая ззаду, яна неяк смешна маладзіла гаспадара, робячы яго падобным на купецкага прыказчыка. Ярыш заглянуў у гумавае вядзерца, што стаяла ззаду рыбалова, убачыў, што яно амаль поўнае рыбы, і адчуў павагу да чалавека, які умее вудзіць. Не тое, што другі, абы час загубіць. Доктар паважаў усялякае ўменне. Шыковіч разглядаў Гукана з іранічнай усмешкай. Ён упершыню бачыць яго у такой форме і ролі. Толькі падсекшы і выкінуўшы на траву трапяткога акунька, Гукан павярнуўся да іх і працягнуў руку. « Што гэта вы, Семён Парфёнович, мы вас чакаем, выказаў крыўду Шыковіч, хоць цяпер яго чамусьці мала кранула тое, што Гукан не прыехаў. Прабач, Кірыла, не ўтрымаўся ад спакусы. Калі нашаму брату ўдаецца выбрацца на лоно прыроды, вось і думаю, палаўлю і з'яўлюся ў госці са сваёй юшкай, чакай! Нырнуў паплавок адной з вуд. Гукан спрытна скочыў да вудзільнай, выкінуў срэбна-белую плотку. Яраш зняў яе з кручка, кідаючы в вядзерца, спытаў: « Гумай не пахне? Не, праверана. То, можа, час ужо варыць юшку? Прапанаваў Шыковіч. Ты бачыў, як бярэцца? Павудзім, доктар, звярнуўся Гукан да Яраша, мабыць, адчуўшы ў ім аднадумца. Недарма кажуць: рыбак рыбака бачыць здаляка. Безумоўна, павудзім, падтрымаў Яраш. Скінуўшы тапкі, падкасаўшы штаны, ён пайшоў цераз ручай. Я далей. Гукан ацаніў яго рыбацкую далікатнасць, паглядзеў услед, сказаў: « Зайздрошчу гэтаму чалавеку, волат! Уздыхнуў. Няроўна дзеліць маці прырода. Ды няроўна, каб ёй пуста было, згадзіўся Кірыла, разматваючы леску. Ён прымасціўся тут жа, крокаў за 10 ад Гукана, хоць таму гэта не вельмі спадабалася. Сеў на абрыве, звесіў ногі да вады, засадзіў чарвяка, папляваў на яго, нацягнуў леску, сагнуўшы вудзільна, і адпусціў. Кручок і груз паляцелі далёка ў раку, але плынь хутка знесла паплавок да берага. А гуканавы паплаўкі, наадварот, цягне на сярэдзіну. А нечаканыя павароты робіць плынь. Шыковіч прасачыў, як праплыў кусцік травы, паразважаў у думках над тайнамі ракі, зразумеў урэшце, чаму гукан заняў гэтае месца. Зліваюцца два струмені, ракі і ручая. Рыба любіць такія куткі. Яго месца ўжо не тое. Але не стаў шукаць другога. Тут хораша сядзець на мяккай траве. Вада блізка, хоць апускаю я прахалоду ногі. Дзіўнае журчанне. Кірыла ўпершыню чуе такое. Быццам вада бяжыць па звонкай металічнай трубе. Чаму гэта? Адкуль? Струмень б'е ў бераг, але бераг тут мяккі. Ён услухаўся, угледзеўся. Ды думкі расплываюцца, нельга засяродзіцца. Наплывае ўсё адразу. Ластаўкі чэрцяць крыламі ваду, лятаюць каля самых ног. Можа, гняздо в абрыве? Ой, пахнуць травы. Ластаўкі не парушаюць спакой, а водар ап'яняе, асільвае стома, хочацца спаць. Чырвоны паплавок лёгка гойдаецца, але не нырае. А ў гукана нырае. Той раз-пораз падсякае, ужо колькі разоў паветра мільгалі рыбкі, трапяталіся ў траве. Драбязу бярэ. Можна і з вудай браканьерыць. Трэба сказаць яму. Але не сказаў, паленаваўся. Хацелася б паваліцца ў траву і глядзець у неба, дзе гусцеюць пярэстыя аблокі. Сонца яшчэ прабівае іх, але расплылося, як яйка на сковородцы. А, чужы стары вобраз. Ліха з імі, з гэтымі вобразамі. Зноў дасціпныя крытыкі будуць лавіць у яго блохі. Аллах з імі. Не кожны піша метафорамі. Цяжка чмякнула нешта ў траве збоку. Глядзі! Гукан трымаў у руцэ вялікага акуня, і твар яго зяў ад шчасця. Шыковіч засмяяўся. Успомнілася французская кінакамедыя, эпізод, дзе ў спаборніцтве рыбаловаў рыба бралася толькі на кручок браканьера, героя фільма. Кірылу заўсёды смяшыла наіўнасць, хлуслівасць і радасць рыбакоў і паляўнічых. Паважаныя сур'ёзныя людзі, узяўшы вуду і стрэльбу, ператвараюцца ў дзяцей і мюнхгаузенаў. Між тым гукан дастаў з кішэні прыладу накшталт маленькага пісталета, выцягнуў з дула стужку рулеткі, змераў даўжыню акуня. А пасля гэтай жа прыладай зважыў рыбіну. Кірыла глядзеў на яго ўжо без іроніі, без смеху, а з нейкім нават захапленнем. У чорт, а? У гэта акуратнасць. Твар гуканаў, які быў расплыўся ад усмешкі, зноў выцягнуўся, калі ён сказаў: «800 грамаў. Думаў, больш будзе». Але ўвогуле яго, відаць, задаволіла рыбацкая удача. Ён раптам сеў под вярбой. Дзіўна сеў, высока, на ўзровень подбородка, падняўшы вострыя калені, на правае калено палажыў вудзільна. Шыковіч убачыў, што вакол паплаўка ходзяць акунькі, і залюбаваўся іх гульнёй. Чым інжынер чалавечых душ? Думаеш парадаваць? У бліжэйшы час. Кірыла не любіў ні гэтага звароту, які замусолілі да агіднасці, ні гэтага шаблоннага пытання. Але адчуў, што Гукан мімаволі зрабіў добрую зачэпку для размовы, дзеля якой запрашаў яго. «Хачу вярнуцца да падполля». Ён нарок не паварочваўся, але ўсё адно адчуваў на сабе доўгі пільны позірк старшыні гарсавета. «Зноў вайна. 16 год будуем. Гарады вунь якія збудавалі. Дзеці выраслі, што нарадзіліся пасля вайны. Глянеш навокал, дух займае, вось-вось савецкі чалавек на месяц ступіць. А ваш брат усё ваюе. Назад, браткі, глядзіце. Не умееце глядзець наперад». «Справядлівы папрок, Семён Парфёнович, — падтрымаў Шыковіч, — але кожны піша пра тое, што яго хвалюе». «Раман?» — спытаў Гукан пасля доўгага маўчання. «Дакументальная аповесць». «Дакументальная? Пісана перапісана. Ну, не так ужо много, Семён Парфёнович, про наш город одна ваша кніга. Да і колькі там про подполье, мимоходь. Я хочу заглянуть глыбей, разобраться». «Разбіраўся гаркам». «Правильно. Але мне, напрыклад, шмат што не ясна, асабліва ў першым перыядзе. Да таго ж, згадзіцеся, што цяпер мы на многія рэчы глядзім другімі вачамі». «Хочаш, значыцца, прарэвізаваць рашэнне гаркама?» Гукан не спытаў, а як бы канстатаваў факт з іроніяй у голасе, у якой бадай што прагучала пагроза. Шыковіч каўзануўся па траве і моцна ляснуў вудзільнам па вадзе. Ён зразумеў, што Гукан не адступіць ні ад аднаго сказа палажэння сваёй кнігі, напісанай яго кірылавай рукой. Апанавала злосць. Чаму ты так упарта трымаешся за тое, супраць чаго выступаюць многія? Чаму ты лічыш, што адзін ты сказаў ісціну в апошняй інстанцыі? Рашэнне гаркама. Ты быў сакратаром і рыхтаваў гэтае рашэнне, паўтарыўшы тое, што раней напісаў у кнізе, а людзі, удзельнікі, пратэстуюць. Кірыла аберуч сціснуў вудзільна, быццам яно магло зацягнуць яго немаведама куды. Ён баяўся, як бы не выбухнула гэтая злосць. Разумеў, што сварыцца цяпер з Гуканам неразумна і недарэчна. Памог яму саўладаць са сваімі пачуццямі сам Гукан. Той падняўся на ногі, зноў нахіліўся над ракой, і збоку здавалася, што акрамя паплаўкоў і рыбы нічога больш не хвалюе і не цікавіць яго. Кірыла агледзеў доўгую постаць, спакойны аскетычны твар і, адчуваючы, што патухае агонь, нязлосна вылаяўся у думках: «Актор, чортова жардзіна! Я дорага заплаціў бы, каб даведацца, пра што ты думаеш». Яны доўга маўчалі. Нарэшце, чапляючы новага чаравіка, Гукан сказаў: « Это цябе Яраш подбівае на подполье? Раю не вельмі давяраць яму. Анархіст». «Яраш анархіст?» Кірылу стала чамусьці весела. «Больш дысцыплінаванага чалавека я не ведаю». Розная бывае дысцыпліна. Безумоўна, ён выконваў адказныя заданні, але гэта была, так сказаць, не галоўная лінія нашай барацьбы. Яго трымалі ў баку. Таму ў яго склалася дзіўнае ўяўленне аб падполлі. У нашай кнізе, канешне, не ўсе факты і людзі названы, але я і не ставіў такой мэты. Кніга наша, а мэта твоя, засек у думках Кірыла. Мы далі агульную ацэнку. А Яраш хацеў перакрэсліць усё, бо не назвалі яго. Помніш яго пісьмо? Шыковіч успомніў сваё першае знаёмства з Ярашам, як, атрымаўшы пісьмо, знайшоў маладога лекара, і той расказваў пра сваіх сяброў падпольшчыкаў з болем, з крыўдай. Не, Яраш пісаў тады не з-за сябе. У гэтым Кірыла цвёрда пераканаўся. Але мае рацыю і Гукан. У Яраша ў той час сапраўды было блытанае ўяўленне аб агульнай карціне падпольнай барацьбы ў горадзе. Адначасова Кірыла прыгадаў сённяшнюю размову з сябрам. Яго словы пра тое, што ці варта варушыць мёртвых і падзеі даўно мінулых дзён. Нават Яраш, нястрымны і нястомны Яраш, пачаў вось як разважаць. Что это? Старость, дача, голубы, рыба. А можа, сапраўды гэта не тое самае галоўнае, што патрэбна цяпер народу? Шыковіча нярэдка ўзнікалі такія сумненні у актуальнасці сваіх творчых задум. Это цяжкія сумненні. Яны часта выклікалі дэпрэсію, абыякавасць, застой. Кірыла баяўся іх, таму яму больш не хацелася ні мацаць Гукана, і ўвогуле прадаўжаць размову пра гэта. Трэба пераключыцца на штось іншае. Яму пашанцавала. Нырнуў паплавок, ён падсек і выкінуў ніштаватага язя. Яго ўдача падагрэла рыбацкі азарт Гукана, бо язя той не ўзяў ніводнага. Семён Парфёнович сеў бліжэй, пачаў расказваць пра звычаі рыб. Расказваў падрабязна, хоць вельмі манатонна. Кірыла маўчаў, глядзеў, як гойдаецца паплавок, слухаў журчанне вады, крыкі ластавак. Мацней пахла дажджом. Всё гэта супакоіла і зноў расслабіла мозг, тело. Рака закалыхвала. Раптам Гукан пачуў, як збоку ад яго штось цяжкае плюхнула ў ваду. Падумаў, абваліўся бераг, глянуў — няма Шыковіча. Міма яго вуд плыў па рацэ саламяны капялюш. Семён Парфёнович спалохана падскочыў, але тут жа пад абрывам вынырнула галава. «За вудзільна! Хапайся за вудзільна!» — закрычаў Гукан. Шыковіч схапіўся за вудзільна і, фыркаючы, адплёўваючы ваду, вылез на бераг. А капялюш паплыў па цячэнню далей у мора. Што здарылася? Задрамаў, адказаў Шыковіч, круцячы галавою, каб выліць ваду з вушэй. Задрамаў? Гукан так зарагатаў, што ластаўкі спалохана кінуліся за раку, далей ад такога грому. Шыковічу ніколі не давялося чуць, каб суровы, скупы на словы і усмешкі старшыня так. Рагатаў. Ён ніяк не мог супакоіцца, выціраў слёзы, гладзіў худы жывот і зноў заліваўся. Яго рогат устрывожыў Яраша. Той кінуў вуды і вылез з лазняку, каб паглядзець, што здарылася. Звычайна Гукан прыходзіў у выканкам за паўгадзіны, а то і больш да пачатку работы. Гэта было зручна. Па-першае, дысцыплінавала падначаленых, хоць калі сакратарка паспрабавала прыходзіць раней за яго, ён забараніў ёй рабіць гэта. Яна павінна з'яўляцца без пяці дзевяць, не раней і не пазней. Гукан любіў парадак і умеў яго падтрымліваць. Па-другое, такім чынам яму ўдавалася абмінуць большасць кватэрных прасіцеляў, якія падпільноўвалі штодня. Нарэшце, ў пустым, добра праветраным кабінеце, у вокна якога лезлі галіны каштанаў, хораша думалася, і была магчымасць найлепшым чынам спланаваць свой рабочы дзень. Гукан умеў гэта рабіць не як другія кіраўнікі і меў волю выконваць такія аднадзённыя планы. У панядзелак Семён Парфёнович заспаў. Это яго злавала і смяшыла, калі ён таропка ішоў па абмытых дажджом вуліцах. Такога з ім не здаралася ўжо год 20, каб ён праспаў. Без будильніка, без старонняй дапамогі ён мог дакладна ў назначаны час усхапіцца на ногі. А тут раптам праспаў да 8:30. Вінаваты ўчарашні адпачынак. А ўрэшце гэта няблага, што арганізм яшчэ здольны атрымліваць такую зарадку і гэтак выключацца, разважаў ён, ідучы. Успамінаў учарашні дзень. Многа было прыемнага, асабліва рыбалка. Рэдка каму шанцуе так. І дождж, які захапіў іх на лузе. А потым, як ён гатаваў разам з дзвюма далікатнымі, уважлівымі жанчынамі юшку, пакуль гаспадары ездзілі ў вёску ў краму, і рагатаў, расказваючы ім, як зваліўся ў раку Кірыла Шыковіч. Жанчыны таксама смяяліся, хоць Ярашава жонка сказала, што Кірыла мог зрабіць гэта знарок для смеху. У прыёмнай ужо чакалі людзі, чалавек 10. Гукан прывітаўся, яго адразу абкружылі: «Таварыш старшыня Семён Парфёнович, таварыш Гукан». Ён спыніўся сярод пакоя, узвышаючыся над самым рослым з наведвальнікаў. Зняў габардзінавую кепку, выцер складзенай у чатыры столкі хусцінкай лоб і шыю, агледзеў прысутных, жадаючы адгадаць, хто з чым. «Чакайце. Можете лічыць мяне бюракратам, кім хочаце, але давайте адразу высветлім нашы узаемаадносіны. Заяўляю рашучым: па кватэрных пытаннях не прымаю. У пятніцу прыёмны дзень, калі ласка, прашу». «Я 2 месяцы не магу трапіць да вас», — крыкнула маладая жанчына ў простай сукенцы з бледным, стомленым тварам. «Магло быць, — згадзіўся Гукан. — Справы і выезды двойчы сарвалі мне прыёмны дзень. Прымалі мае намеснікі, а я хачу да вас. Нэла, — звярнуўся Гукан да сакратаркі. — Была гэтая грамадзянка на прыёмах?» Маленькая чорненькая Нэла заружавелася, нясмела і няўпэўнена адказала: «Была». «Запішыце яе на пятніцу першай на чаргу». І звярнуўся да жанчыны: «Чакаю вас роўна ў 9». Жанчына збянтэжылася. Старшыня добра ведаў вось такіх раззлаваных, якія ішлі з яўным намерам пакрычаць, пасварыцца, і умеў улагодзіць іх ці хаця б збіць ваяўнічы запал. Жанчына пераключылася на Нелу, каб тая не забылася запісаць яе першай. «Вы, таварыш маёр, Наконт дарогі. Твар Гукана ўміг пасуравеў, вочы зрабіліся калючымі і глядзелі не на маёра, а міма, як бы шукалі кагосьці другога. Дарогу міма школы-інтэрната закрываем. Вы хочаце, каб дзеці глыталі пыл і газы ад вашых машын? Не будзе. Вам далі праезд. Прывядзіце яго ў парадак. Мост. Гукан раздражнёна звярнуўся да ўсіх. Мост цераз канаву казе пераскочыць. Праблема, бачыце? Што ж мне, дзяцей паслаць, каб збудавалі вам гэты мост? Пасаромеліся б гаварыць. Такая часць! Чалавекі два з наведвальнікаў засмяяліся. Таварыш Гукан, не рабіце сакрэтаў там, дзе іх няма. Увесь горад ведае вашу часць, дзе вы стаіце, кудой вы ездзіце, ўсё. Ёсць рашэнне выканкама. Гукан круто павярнуўся да трэцяга наведвальніка, інтэлігентнага чалавека ў акулярах. Вы? Я, уласна кажучы, таксама. Дамовіліся, у пятніцу. У вас што? Я наконт інтэрната да Кушнера, няхай дае прапановы. Гукан шукаў вачамі наведвальнікаў, якога магла б быць такая справа, каб усе зразумелі: так, гэта першачаргова і важна, мы можам і пачакаць. Яго позірк спыніўся на зусім маладым чалавеку, амаль юнаку, модна апранутым: светлы касцюм, карычневая сарочка, вузенькі гальштук. Ён стаяў збоку, слухаў размову старшыні гарсавета з наведвальнікамі, і ў вачах яго, крыху блізарукіх, прыжмураных, свяцілася іранічная усмешка. У такіх, што не лезуць назойліва наперад, не заглядваюць лісліва ў вочы і не вельмі нават дамагаюцца прыёму, у іх бываюць самыя цікавыя справы. А вы, таварыш? — цераз галовы другіх звярнуўся да яго Гукан. Я? — показаў на сябе пальцам юнак і як бы здзівіўся. Я хочу прапанаваць новую планіроўку мікрараёна на Выселках. І ён падняў скрутак ватманскай паперы. О, узрадаваўся Гукан, сваю чаргу паказаўшы пальцам на хлопца. З гэтага мы і пачнём, бо гэта на сённяшні дзень самае галоўнае, прашу вас. І наведвальнікі моўчкі пачціва расступіліся, вызваліўшы старшыню са свайго кола і даючы дарогу да дзвярэй кабінета маладому архітэктару. У прыёмнай было ўжо душна, а ў кабінеце цудоўны вільготны халадок. Зачыніш за сабой дзверы і быццам трапляеш у другі свет. Вокна выходзілі на паўночны бок, на ціхую вуліцу. Гукан кіўнуў на доўгі стол. Вось тут рассцілайце свае чарцяжы, замест кнопак вось гэта. Ён падняў адзін з круглых падшыпнікаў, якія стосам вот так ляжалі на краі стола. Пакуль наведвальнік разгортваў свае праекты, Гукан павесіў у куце на вешалку кепку, заглянуў настольны каляндар, якія справы чакаюць сёння. Потым падышоў да адчыненага акна і доўга любаваўся на каштан. З таго часу, калі загарэліся белыя свечкі кветені, ён з цікавасцю сачыў, як завязваліся, развіваліся, як цяпер растуць плады каштана, маленькія, яшчэ зялёныя, з ледзь прыкметнай насечкай. Семён Парфёнович глядзеў на іх па некалькі разоў на дзень. Гэта супакойвала, давала адпачынак нервам, хораша настройвала. Але, разглядаючы каштаны, ён раптам адчуў трывогу ў душы. Чаму? Ад чаго? Нібы спалохаўшыся, што гэтую трывогу можа пачуць старонні чалавек, старшыня хутка павярнуўся да яго: «Ну, што ў вас?» «Вось тут, нічого не тлумачце, я сам». Я, малады чалавек, зубы з'еў на гэтых планіроўках. Так. Гэта у вас что? Сад для дзяцей з усім комплексам. Так, цікава. Цікава. Ён ступіў да другога ліста, да трэцяга. Праект яму спадабаўся. Планіроўка мікрараёна, архітэктура яго не былі падобны на ўсё тое, што яму паказвалі дагэтуль. Абкам і гаркам паставілі задачу зрабіць мікрараён найпрыгажэйшым у горадзе, самым сучасным па архітэктурным вырашэнні, і некалькі бескрылых праектаў ужо былі адхілены. А у гэтага, здаецца, нешта ёсць. Уган падышоў да століка, на якім стаялі тры тэлефонныя апараты, патэлефанаваў спачатку галоўнаму архітэктару горада Гамбіцкаму, потым свайму намесніку Кушнеру, які займаўся будаўніцтвам. Папрасіў іх зайсці. Кладучы слухаўку, спытаў: « Як ваше прозвішча? Хто вы? Маё? Зноў такі нібы здзівіўся хлопец і усміхнуўся, мабыць, падумаў: «Нарэшце вы здагадаліся спытаць пра гэта. Я студэнт ленінградскага архітэктурнага, дыпламант. Гэта мой дыпломны праект. Я вырас на выселках». «О, брат, гэта ўжо цэлая тэма для рамана. Ведаеш, у нас мясцовы пісьменнік ёсць, Шыковіч». «Ведаю. Я ў школе яшчэ калі вучыўся, ён у нас выступаў. Але яго хлебам не кармі, а дай пагаварыць». І прыгадалася, як учора Шыковіч ледзь не сапсаваў дзень. Хораша было пасля рыбалкі сядзець на верандзе, слухаць, як шуміць дождж і лес. Ён, Гукан і жанчыны пілі шампанскае, Шыковіч і Яраш каньяк. Чорт яго пацягнуў за язык выказацца супраць культу асобы. Цяпер Гукан нават не ўпомніў, чаму пачаў гаварыць пра гэта. Вось тады Шыковіч і разышоўся. Прыгадаў, як Гукан, будучы сакратаром гаркама, прымушаў яго пісаць пісьмы Сталіну. Сабраўся які сход, актыў, давай Шыковіча, каб ён напісаў прыгожа, паэтычна. Дзе яны, нашы пісьмы, Семён? Давай калі-небудзь пачытаем. І некаторыя мясціны з нашай кнігі з першага выдання. Хочаш, пачытаю зараз? Жонка і Яраш рашуча супакоілі шумнага гаспадара. Праўда, ён тут жа павярнуўся на жарт. І нават, здаецца, неяк попрасіў у яго, Гукана, прабачэння. Семёна Парфёнавіча не пакрыўдзіла п'яная болбатня і напамінак пра яго даўнюю дзейнасць. Не ён адзін так рабіў. Такі быў час. Уразіла іншае: фамільярнасць, з якой Шыковіч казаў гэта. Ён тады ж падумаў, што заўсёды меў рацыю, калі вельмі асцярожна прымаў запрашэнні. Нельга адказнаму работніку хадзіць у госці. Людзі хутка губляюць дыстанцыю. Цяпер, адганяючы непажаданы ўспамін, ён падумаў інакш, больш злосна. Зазнаўся няшчасны пісак, расперазаўся. Першы ўкаціўся ў кабінет Гамбіцкі, нізкі, тоўсты, з галавою шарам, бліскучым, ашызым ад частага галення. Ён хадзіў, быццам сапраўды катаўся на роліках, хутка, бесшумна. Старшыні архітэктар моцна паціснуў руку. Маладому калегу свайму кіўнуў галавой, прывітаўся здалёк: «Привет, Кухараў, ты ўсё-таки вырашыў патурбаваць Семёна Парфёнавіча. Эх, моладзь, моладзь! І правільна зрабіў, што патурбаваў. Цікавы праект, сказаў Гукан. Гамбіцкі пільна паглядзеў на старшыню. Сур'ёзна ён кажа, шчыра ці з іроніяй, з падэсцю? Цікавы. Але не нашы уплывы, Семён Парфёнович, не наш стыль, форма, заходнія. А што, по-вашаму, на захадзе ў архітэктуры няма нічога цікавага? спытаў Кухараў. Не, чаму? Ёсць арыгінальнае рашэнне, вельмі своеасаблівыя. Але ў нас не тыя задачы, дарагі мой калега, разумееце? По-моему, галоўная задача, каб было прыгожа, менш каштавала і людзям было зручна жыць. А вы просто кансерватор. Шызы твар Гамбіцкага пачырванеў, загарэліся маленькія вушы, як два пялёсткі. Гукан засмяяўся: О, а вы малады ды ранні, зубасты. Это добра. Раптам на твар яго як бы упаў цень і замарозіў рысы. Але паважайце нас, старых. Мы з Феліксам Яновичам узарвалі заводы ў 41-м. Мы збудавалі горад нанова. Хіба кепска збудавалі? Гамбіцкі, сентыментальны чалавек, непрыкметна промакнуў насоўкай вочы і надзеў акуляры. Увогуле нічога, увогуле, вы чулі? Увогуле! выкрыкнуў архітэктар. Добра збудавалі, сказаў Гукан. Добра, з ледзь прыкметнай усмешкай згадзіўся Кухараў. Я паважаю старэйшых. Яны вучаць мяне, але, Фелікс Янович, вы кажаце, другія задачы. На захадзе Чэхаславакія і ГДР з іх высокай будаўнічай культурай. Хіба ў іх не тыя ж самыя задачы? Вось гэта правільна. З гуканавага твару, надзвычай багатага на пералівы ценяў святла, напалавіну сышоў цень з верхняй часткі з вачэй. У кабінет увайшоў Кушнер, чалавек з маладжавым прыемным тварам, з пустым правым рукавом. Падаў усім левую руку і без лішніх слоў пачаў разглядаць праект, пераходзячы ад аднаго ліста да другога. Ну, як, будаўнік? спытаў Гукан, назіраючы за намеснікам з хітрай усмешкай. Ліха яго ведае. Для мяне гэта цёмны лес. Я пакуль на натуры не пабачу, не магу зразумець, дзе добра, а дзе дрэнна. Шчыра і проста прызнаўся Кушнер. Гамбіцкі хмыкнуў, Гукан паківаў галавой. Яго даўно перастала ўжо здзіўляць шчырасць намесніка, яго незвычайная самакрытычнасць. Пра сябе і пра другіх ён гаварыў толькі праўду, якой бы яна ни была. Чаго не разумеў, не ведаў, не саромеўся прызнацца ні начальству, ні падначаленым. За гэта яго і паважалі, і не любілі. А мне гэтая планіроўка падабаецца. Гукан пастукаў пальцамі па першым аркушы. Разгледзь, Гамбіцкі, там са сваімі. Сур'ёзна, па дэталях. Памажыце таварышу Кухараву. Калі Гамбіцкаму не падабаецца, ён пахавае без доўгіх надмагільных прамоў, кінуў Кушнер. Иван Федорович, пакрыўдзіўся архітэктар. А мы вынесем усе праекты на выканкам, у тым ліку і гэты. Абмяркуем з удзелам грамадскасці. Выселкі павінны быць прыгажэйшым раёнам, заключыў Гукан. У Кухарава пры гэтых словах. Бліснулі вочы, і ён горача падзякаваў старшыні гарсавета. Яму, магчыма, больш, чым каму другому, хацелася, каб Выселкі сталі прыгажэйшым раёнам. Калі, скруціўшы чарцяжы, кухар выйшаў, Гукан кіўнуў услед: «Бачылі, якая моладзь расце?» «Прабіўная, — адказаў Гамбіцкі. — Адукаваная, — уздыхнуў Кушнер. Гукан пайшоў за свой стол, сеў у крэсла, перагарнуў паперы, выбіраючы, якой заняцца ў першую чаргу, спытаў: «Як выхадны правялі?» «Ездзіў дзяцей праведаць у лагер. Сустрэў хлопцаў з завода. Ехалі назад, заехалі ў чайную у Вярбовічах. І, канешне, выпілі. Ды што пілі? Піва і нейкае пладовае віно, пойла. Хто ў нас толькі выпускае такую дрэнь? Уй, брыдота. Лепш гарэлку піць», — смешна зморшчыўся Кушнер. Нават свае чалавечыя слабасці ён ніколі не хаваў, расказваў пра іх проста і шчыра. Гамбіцкі хмыкнуў. Ён ніяк не мог звыкнуцца з гэтай святой прастатой намесніка. «А я працаваў. Нам, творчым работнікам, няма калі і адпачыць». Гукан і Кушнер не паверылі, што архітэктар сапраўды працаваў, але змаўчалі. Гукан сказаў: «А я так хораша парыбаліў каля Дзятлава. На такую мясціну натрапіў. Акуні дурні, аднаго возьмеш, вядзеш, другія следам ідуць, гатовы на бераг выскачыць. Кілаграмы чатыры нацягаў. А пасля насмяшыў мяне адзін дзівак». Семён Парфёнович адкінуўся на спінку крэсла і весела засмяяўся. Далібог, даўно ўжо не смяяўся так. Шыковіч. Яны там у лясніцтве дачу сабе адгрохалі з Ярашам. Хароміна, жывуць як паны. Дык вось, прыйшоў Шыковіч на бераг, п'яненькі, безумоўна, сеў на абрыве, бубніў, бубніў нешта і раптам бо цюраку. Я гляджу, адзін капялюш плыве. Ледзь я выцягнуў яго. Ой, задрамаў, оказывается, чалавек. Ніколі яшчэ Гукан не смяяўся так на службе. Ва ўсякім разе Гамбіцкі не чуў, а таму ў першы момант нават разгубіўся. І толькі крыху пазней, калі старшыня выціраў хусцінкай вочы, архітэктар захліпаў смехам дробным, перарывістым. Кушнер не засмяяўся зусім. Яму чамусьці не спадабалася гэтая весялосць. І ён сказаў: «Я ніколі не бачыў Шыковіча п'яным», і гэтым асек Гуканаў смех. Старшыня ўміг замкнуўся, патушыў вочы, сцяў вусны, нахіліўся над сталом, прыгладзіў рэдкія сівыя валасы. «Ну, будем працаваць». Гамбіцкі выкаціўся. Кушнер падышоў да акна і, выглядаючы на вуліцу, сарваў каштанавы ліст. Старшыня ўзлаваўся: «Колькі разоў я прасіў цябе, не чапай лісця! Дурная звычка. Гэтак ты за лета ўвесь каштан абскубеш». «Увесь не дастану». Семён Парфёнович кіпеў. Больш чым за год сумеснай працы ён ніяк не мог зразумець, сапраўды гэты чалавек заўсёды кажа тое, што думае, ці часам робіць гэта дзеля таго, каб паздзекавацца з другіх. Вось як цяпер: увесь не дастану. Калі намеснік старшыні гарсавета будзе так скубці зялёныя насаджэнні, не ведаю, калі мы выканаем рашэнне абкама. Кушнер засмяяўся. Будзем мець апраўданне: усю зеляніну папсаваў Кушнер. Гукан не адказаў. Схіліўшы галаву на бок, пачаў пісаць рэзалюцыю на нейкай паперы, і Кушнер зноў выказаў тое, што падумаў. Мне здаецца, Шыковіч не насмяшыў цябе, а сапсаваў настрой. Чым? Гукан падняўся, цяжка, па-старэчаму абапіраючыся на стол руками, папрасіў: «Иван Федорович, давай зоймемся справамі». Кушнер усміхнуўся і бадзёра пайшоў да дзвярэй, кінуўшы на хаду: «Я еду на будоўлю школы інтэрната». Калі за ім зачыніліся дзверы, Семён Парфёнович нервова прайшоўся па кабінеце, спыніўся перад акном, палюбаваўся на каштан, каб супакоіцца. Лісце хутка абсыхала, падымала вострыя зубчыкі ўгору, мяняла колер з ярка-зялёнага на зялёна-матавы, дзесьці ў верхавіне шамацелі нябачныя птушкі. Всё як заўсёды, як учора, пазаўчора, а спакой не прыходзіў. Зноў з'явілася трывога ў душы. Шыковіч не насмяшыў цябе, а сапсаваў настрой. Чым? Сапраўды, чым? Калі не лічыць крыху шумнай размовы аб кульце асобы, Шыковіч паводзіў сябе карэктна і гасцінна. Увогуле ўсё з учарашняга дня падабаецца, і цяпер у вушах стаіць шум дажджу, а ў вачах струмені вады, што льюцца са страхі. У сяродку дачы моцна пахне свежаю сасной, апетытнай юшкай, смажанай рыбай. Што яшчэ гаварыў Шыковіч? Ага. Кароткая размова на беразе падполлі, да якой ён потым не вярнуўся нават тады, калі падвыпіў. Што ён сказаў? Хачу пісаць аповесць дакументальную, глянуць глыбей, разабрацца. У чым? У чым ён хоча разабрацца? Безумоўна, штурхае яго на гэта Яраш. Ну што ж, няхай разбіраецца. Магчыма, яму, Гукану, трымацца за ацэнку, якую ён даў падполлю 10 год назад, і не вельмі трэба цяпер. Упартасць, нязгода з іншымі поглядамі была б незразумелай. А ўвогуле, каб яго воля, я не дазволіў бы кожнаму пісаку корпацца ў мінулым. Не твоя гэта справа. Пішы пра тое, што бачыш вакол сябе. Быў ты на фронте, пішы пра фронт. А я кіраваў падполлем. Я і напісаў пра падполле. Ай, урэшце, всё это глупства, не ў характары Шыковіча заглядваць вельмі глыбока. Не сховай, да не хопіць пораху. Я ведаю, якая ў цябе глыбіня, хапаеш адны вярхі. Табе здаецца, што гэта ты напісаў за мяне кніжку. Няўдзячны чалавек. Што б ты напісаў без маёй партызанскай дзейнасці, без маіх матэрыялаў і расказаў? Гультай. Я цябе сілком садзіў за рабочы стол. Мая кніжка памагла табе стаць на ногі. Не забывай гэтага. Непрыкметна агульныя думкі набылі канкрэтную форму. В адповедзі Шыковічу, успамін пра якога чамусьці раздражняў. Праўда, Семён Парфёнович стараўся захаваць аб'ектыўнасць, напрыклад, упікнуў самога сябе за тое, што в апошнія гады як бы забыўся на чалавека, які памог яму. Пісьменнікі — народ самалюбівы. Трэба было яго прыласкаць. Але такая аб'ектыўнасць мала памагала. Чым больш ён думаў, тым больш расла злосць на гэтага чалавека, бач, раскрычаўся. Пісьмы яго прымушалі пісаць, перапрацаваўся, зазнаўся, вось у чым бяда. Гукан не пачуў нават, калі ў кабінет увайшоў сакратар выканкама Гарусевич. Это малады чалавек, надзвычай акуратны ва ўсім, у адзенні, ў справах, у захаванні рэжыму жыцця, заўсёды з'яўляўся і знікаў бесшумна, як цень. Нават Гукан, сам педант у жыцці і рабоце, здзіўляўся, адкуль у гэтага вясковага хлопца такая звышакуратнасць. Ідзе самае бурнае пасяджэнне, вырашаюцца важнейшыя пытанні, а ён, Гарусевич, калі наступае пэўны час, бесшумна знікае і, як стала вядома, у сябе ў кабінеце выпівае шклянку баржому і з'ядае бутэрброд, які прыносіць на службу ў кішэні. Сакратар пачціва кашлянуў. Гукан нервова ўздрыгнуў, павярнуўся. Ён крыху спалохаўся, бо ведаў, што в апошні час у яго з'явілася старэчая слабасць разважаць самім сабой уголас. «Як гэта вы заходзіце? Дзверы на ўвесь будынак скрыпяць, адзін вы умееце адчыніць іх бесшумна». «Вы глыбока задумаліся, Семён Парфёнович». Гарусевич спачувальна ўздыхнуў. «Справы». Гукан пільна агледзеў яго. Як заўсёды, гарнітур быццам толькі што з-пад праса, чаравікі з-пад аксаміткі чысцільшчыка, і, здавалася, гэтай жа аксаміткай надраены шчокі пасля галення. Гукан непрыязна падумаў: «Убачыць бы хоць раз цябе непаголеным». Вярнуўшыся за стол, коротко спытаў: «Что там у вас?» Русевич сеў у крэсла і пачаў даваць паперы на подпіс. Пісьмо ў Савет міністраў аб дадатковых асігнаваннях на будаўніцтва прадуктовых крамаў. Згодна пастановы сесіі. Гукан зняў з пяра пазногцямі парушынку, акуратна падпісаў і прамакнуў. Запіска ў абкам аб стварэнні новых паркаў. Падпісаў размашыста, не чытаючы. Адказ у рэдакцыю аб непарадках у пахавальным бюро і на могілках. «Непарадкі на могілках?» Старшыня сумна паківаў галавой. «Чым толькі нам, Кандрат Петрович, не прыходзіцца займацца». «Але», — спачувальна ўздыхнуў Гарусевич. Гукан прачытаў адказ і не падпісаў, палажыў у бок. «А тут нам пішуць. Канадскія турысты выказваюць падзяку за гасціннасць. Група балтыйскіх матросаў хваліць наш горад і асабліва рэстаран». Ну, Гэта гумарысты, чортавы дзеці, горад як горад, а рэстаран дрэнь. Трэба нам паслухаць трэст сталовых рэстаранаў. І нечакана спытаў: « Вы бываеце ў рэстаране? Гарусевич збянтэжана пачырванеў: « Не, што вы, Семён Парфёнович. Праўда, калі працаваў яшчэ ў аддзеле культуры, разы два акцёры тэатра зацягнулі. Гукан, які любіў свайго сакратара за акуратнасць у рабоце, паглядзеў на яго ў гэты раз зняважліва. Чаму гэта ў нас лічаць крамолай, калі чалавек зайшоў у рэстаран? А калі я просто хачу паабедаць культурна? Вельмі правільна, Семён Парфёнович, падтрымаў Гарусевич. Гукан стомлена пазяхнуў. Что там яшчэ? Сакратар падаў цэлы стос сашчэпленых аркушаў з надрукаваным на машынцы тэкстам. Запіска старшыні камісіі па ахове здароўя аб стане бальніц у горадзе і наогул аб усёй нашай медыцыне, і скажу вам, Семён Парфёнович, по-мойму, не аб'ектыўна. Адно адмоўнае бачыць доктар Яраш. Калі ён пашле гэта вышэй, чакай камісіі. Ну, камісіі нам баяцца няма чаго. Добра, я пачытаю. Гукан ляпнуў па паперы далоняй, але чытаць не стаў. Калі сакратар выйшаў, ён зноў падышоў да акна і загледзеўся на свой каштан. Знізу, з вуліцы, далятаў гоман людзей, шыпенне шын па нагрэтым асфальце. Праз лісце каштану прасвечвалася неба, яснае, спякотнае, як і многа дзён ужо. Гукану зноў успомнілася ўчарашняя дача. Ён адчуў сябе стомленым і падумаў, што было б хораша хоць тыдзень адпачыць у такім вось ціхім лясным лугавым кутку, каб не ехаць ні на якія курорты, дзе спёка і поўна народу. Могуць людзі арганізаваць сабе адпачынак. А вось ён усё жыццё працуе, хвалюецца. Шыковіч цяпер ляжыць пад соснамі ў гамаку і фантазіруе. Ніхто да яго не просіцца на прыём, не патрабуе выканання плана будаўніцтва. І Яраш. Не, Яраш на рабоце. Хірурга, безумоўна, работы хапае, нічога не скажаш, хворыя не могуць чакаць. Але навошта яму чарніць тое, чаму аддалі столькі сілы і здароўя і ён, Гукан, і сам Яраш? Старшыня не ведаў, што напісана ў запісцы, і чытаць яе цяпер не хацеў. Баяўся, што яшчэ больш сапсуе настрой. Падумаў: чаму Яраш учора ніводнага слова не сказаў пра гэтую запіску? З-за далікатнасці, каб не турбаваць госця службовымі справамі? Ці можа, гэта хітры план, разведка праціўніка, на якога рыхтуецца наступ з усіх бакоў? Кніжка, ацэнка падполля, бальніцы. Але чаму гэты наступ яны вырашылі пачаць цяпер? Можа, пачулі што? Ці атрымалі моцную падтрымку? Ад каго? І раптам Семён Парфёнович успомніў: сакратар гаркама Тарасаў неяк у гутарцы сказаў, што да вайны ён. і Шыковіч працавалі в адным раёне. Вунь яно што! Старыя сябры. Але не падобна, каб Тарасаў мог займацца такімі інтрыгамі. Ты навошта яму? Працуюць яны мірна і дружна, без канфліктаў. А нарэшце, чаму яму здаецца, што запіска Яраша нейкі падкоп пад яго, старшыню гарсавета? Яраш з суровай крытыкай выступаў на сесіі яшчэ гады два назад. І крытыка гэтая была на карысць. Міністэрства праявіла большую увагу, адкрыты новыя паліклінікі, будуецца бальніца. Все-таки каштан супакоіў. Гукан пасмяяўся са сваёй трывогі, вярнуўся да стола. Няма калі займацца аналізам пачуццяў. Ішоў звычайны рабочы дзень старшыні гарсавета. Тэлефонныя званкі, наведвальнікі, паперы, лівень папер. Недзе ўжо ў сярэдзіне дня пазваніў намеснік старшыні аблвыканкама Мухля, высвятляў дэталі пераносу гарадской мяжы. Горад рос. Пад канец доўгай тэлефоннай размовы Гукан спытаў між іншым: « Слухай, Петро Макарович, хто ў нас назірае за будаўніцтвам прыватных дач? Я ведаю, што я займаюся там, дзе адведзены былі участкі пад такое будаўніцтва ў загайным. І там парушэнняў колькі хочаш. Але там все-таки ёсць нейкі нагляд. А я маю на ўвазе дачы дзікія, ну, што растуць у другіх месцах, як грыбы. Дзе? Ты сам добра ведаеш дзе. Не ведаеш? Рэдка, значыцца, аб'язджаеш свае ўладанні. Што прабілася ў горадзе, каб я гэтак не ведаў, дзе што будуецца? Анархія, а? Не хвалюся я, ну. У Дятлаўскім лясніцтве. Бачыў, якая хароміна вырасла? Але Яраша і Шыковіча. Я ж не кажу, што ім не трэба дача, няхай адпачываюць на здароўе, хлопцы сапраўды добрыя, здольныя. Але хто ім адводзіў участак? Лясгас? Райвыканкам? А маюць яны права? Ага, глядзі, брат. Ведаеш, як цяпер прэса выступае супраць прыватнай уласнасці? Каб нас с тобой не пагладзілі. Людзі яны разумныя. Але я не сказаў бы, што вельмі разумна з іх боку будаваць такія харомы сярод лесу. Не адзін десятак кубаметраў. Мая сяброўская парада табе: пацікаўся. Пацікавішся? Ось, ось, ось. Каб не было нечаканасцей. Ну, привет! Скончыўшы размову, Гукан задаволена пацёр руки, падышоў да акна, зноў палюбаваўся на свой каштан. Ужо і праз густое лісце у кабінет дыхаў спякотны летні дзень. Яраш сядзеў у ардынатарскай і паліў. Ён стаміўся. 3 гадзіны каля аперацыйнага стола. Дзве цяжкія аперацыі. Асабліва стаміла апошняя, на дзіцяці. Аперацыі на дзецях заўсёды стамлялі яго. Колькі год практыкі, слава лепшага хірурга вобласці, а хваляваўся ён сёння, як студэнт. Попел ад папяросы упаў на халат. І адразу ж спрытная рука нячутна падставіла попельніцу. Яраш падняў галаву і з удзячнасцю зірнуў на аперацыйную сястру. Ён ведаў, што гэтая дзяўчына ўлюбёна ў яго. І ён таксама любіў яе. Маша, нягледзячы на сваю маладосць, была лепшай аперацыйнай сястрой з усіх, з якімі яму даводзілася калі-небудзь працаваць. Яна разумела не толькі кожнае яго слово, але кожны рух, жэст. Варухнулася яго левае брыво, і яна ведала, які інструмент трэба падаць. Збегліся зморшчынкі на пераносіцы, і Маша папраўляла асістэнта. Яна умела так прамакнуць пот на яго лбе і вісках, што ні на секунду, ні на міг не адрывала ад хворага, не перашкаджала аперацыі. Яна всё умела і ўсё ведала. «Залатая сястра», — сказаў неяк Яраш. Лекары прынялі гэта як жарт. Маша была рыжая, і не проста рыжая, а ўся агніста-чырвоная. Чырвоныя косы, бровы, нейкія залацістыя рудзінкі абсыпалі нос, шчокі, руки. Тады Ярашу стала шкада яе. Яму заўсёды было шкада непрыгожых жанчын. Ён больш ніколі не казаў «залатая сястра», нават завочна. У добрым настроі ён казаў пра яе: «Мой хірургічны геній». Маша скінула касынку і гэтак жа спрытна, умела, як і працавала, папраўляла валасы. І раптам Яраш убачыў упершыню за 2 гады, што яна прыгожая, стройная, высокая, капа яе валасоў на фоне акна гарэла, як жар, з узнятымі рукамі, як яна як бы цягнулася ў гору і, здавалася, вось-вось узнімецца і паляціць на нейкую іншую планету, з якой яна і з'явілася. Гэтая дзівосная жанчына. У доктара ў апошнія гады частая з'ява — такія вось нечаканыя адкрыцці прыгожага. Так, напрыклад, зусім нядаўна ён адкрыў хараство Васільеўскага Мокрага Лугу, які раней бачыў многа разоў і ніяк не мог зразумець, чым карціна адрозніваецца ад звычайных падобных пейзажаў, якія пішуць іх абласныя мастакі. Яшчэ раней ён гэтак жа адкрыў вішнёвы сад. У маладосці некалі не даседзеў на спектаклі до конца. Маша ўбачыла, адчула, што ён глядзіць на яе як на жанчыну, і ўся устрапянулася, спалоханая, узрадаваная. Так і застыла з паднятымі рукамі. Не, яна не проста была ўлюбёна у гэтага дужага, разумнага, таленавітага чалавека, яна кахала яго глыбока, тайна, безнадзейна. І вось наступіў момант, можа, адзіны і непаўторны, калі ён пачуў токі гэтага кахання. Позіркі іх сустрэліся. У Машы спынілася сэрца. Яраш адчуў адказнасць за кожны свой рух у гэты міг. Ён умеў валодаць сваімі пачуццямі. Патушыў недакураную папяросу, паліў ён цяпер толькі пасля цяжкіх аперацый. Адкінуўся на спінку канапы і сказаў проста, даверліва: «Стаміўся я, Маша». Яна выдыхнула паветра, опусціла руки і зрабілася зямной. Але што гэта? Вочы. Яе залатыя вочы раптам адплылі некуды, на іх месца закалыхаліся зялёныя хвалі мора. Ён ніколі не бачыў яе праяў сентыментальнасці. Яна заўсёды была строгая і маласлоўная. Што ж яе кранула так? Радасць душэўнай блізасці ці крушэнне апошняй надзеі? Ён падняўся, падышоў, лёгка абняў за плечы. Так ён рабіў часта, гэткі амаль несвядома сяброўска паблажлівы жэст старэйшага, і пачуў, як дробна дрыжаць яе плечы. Ён сказаў: «Не трэба, Маша. Мы з вами добрыя сябры, мы застанемся сябрамі, праўда?» Яна усміхнулася з удзячнасцю, прыгнулася, каб вызваліць плячо з-пад яго рукі, і пайшла да дзвярэй. Яраш сеў і запаліў другую папяросу. Хвілін праз колькі Маша з'явілася ў дзвярах і звычайным голасам напомніла: «У 4 у вас кансультацыя ў трэцяй бальніцы». Яна была не толькі лепшай аперацыйнай сястрой, але і яго добраахвотным сакратаром. Заўсёды ўсё помніла. «Дзякуй, Маша». Ён уздыхнуў і зноў чамусьці паўтарыў: «Стаміўся я сёння». Яраш не любіў трэцяй бальніцы з-за галоўнага лекара яе, Тамары Гаецкай. Да вайны яны разам вучыліся ў медвучылішчы, разам паступілі ў інстытут, і ўжо тады Тамара заляцалася да яго. Але вайна іх разлучыла. Тамара паспела эвакуироваться, скончыла інстытут, была на фронте, вярнулася ў родны горад і адразу заняла кіруючую пасаду ў аддзеле аховы здароўя. Лекар яна была бяздарны, але арганізатар неблагі, а галоўнае, мела вялікую прабіўную сілу. Да ўсіх дайсці, ўсё дастаць, знайсці. Яраша яна таксама адразу знайшла і вельмі хацела прыгрэць, прысвоіць. Але ён быў непахісны і цвёрды. Што яна не рабіла, на якія хітрыкі не ішла, ён толькі ў адным не вытрымаў. Разы два прыняў яе матэрыяльную дапамогу. Яму было дужа цяжка, пакуль канчаў інстытут, бо малы Тарас хоць і знаходзіўся ў цёткі Любы, але быў яго сынам, і ён лічыў сваім абавязкам штомесячна высылаць на ўтрыманне хлопца. Тамара гэта ведала і умела памагчы тактоўна і хітра. А калі ён ажаніўся з Галінай, Тамара проста ашалела. Можна сказаць, што яна паставіла сабе за жыццёвую мэту спакусіць яго, зрабіць палюбоўнікам. І вось ужо 15 год дамагаецца гэтай мэты, не грэбуючы нічым. Сама даўно ўжо замужам, мае сына і ўсё адно ніяк не ўтаймуецца. Прыстае нахабна, цынічна, на людзях, на нарадах, сходах, заляцаецца ў прысутнасці Галіны і свайго мужа. Гэта яе заляцанне, званкі на дом, запрашэнні давялі Галіну да хваробы, бо рэўнасць яе набыла паталагічны характар, стала псіхозам. Антону, гордаму волату, колькі разоў прыходзілася ўніжана пераконваць жонку, што ён ніколі нават не дакрануўся да гэтай жанчыны, акрамя звычайнага прывітальнага поціску рукі, як з усімі людзьмі. Галіна люта, не па-чалавечаму ненавідзела Гаецкую. Неяк, калі яны добра пасябравалі, Яраш паскардзіўся Шыковічам, як адна дурніца атручвае яму жыццё і сямейнае шчасце. Кірыла сказаў тады не то жартам, не то сур'ёзна: «Ведаеш, я на тваім месцы паказаў бы ёй сваю мужчынскую сілу. І запэўняю цябе, яна адразу б сціхла, зрабіла б гэта глыбокай тайнай». Беспамылковы псіхалагічны ход. Яраша ўразіла, што Кірыла мог сказаць так пры жонцы. Што было б, каб ён сказаў гэта пры Галіне? А Валя засмяялася, ляпнула мужа далоней па лысіне і сказала: «Каб яна была ў цябе, гэтая сіла». Галіна ў сваю чаргу скардзілася Валі, і разумная, аб'ектыўная настаўніца больш паверыла ёй. Такая ўжо жаночая псіхалогія. Яраш не даехаў да бальніцы. Ён рабіў так часта, каб потым непрыкметна праскочыць прахадную цераз скверык, абышоўшы галоўны корпус, трапіць у хірургічны. Так ён пазбягаў сустрэчы з Тамарай Александраўнай, якая яўна падпільноўвала яго са свайго кабінета. Праўда, яна часта з'яўлялася ў аддзяленне, але там пры хворых мусіла паводзіць сябе стрымана і карэктна. Ярашу былі агідныя уласныя манеўры. Ён даўно адмовіўся б ад кансультацыі ў гэтай бальніцы, але аддзяленнем тут загадваў здольны малады хірург Майзіс. Яраш любіў гэтага хлопца і не мог адмовіць яму ў дапамозе. Увогуле ён стараўся зрабіць усё, каб яго малодшыя калегі як мага менш рабілі памылак. На гэты раз праскочыць непрыкметна не ўдалося. У прахадной затрымала калгасніца з трохгадовым сынам. Хлопчыку пры нараджэнні няўмелая акушэрка вывихнула ножкі. Яраш тут жа на лавацы ў скверыку паглядзеў малога. О, цераз паўгода будзе танцаваць. Маладая маці залілася слязамі ад шчасця. «Я напишу вам запіску, каб Мішу паклалі ў маё аддзяленне. Ах, шкада, што я адпусціў машыну». «Ой, доктор, што вы, я данясу, далёка, горача, хіба нам прывыкаць, абы выпрасталі яго ножкі, сыночак родненькі. Скажы дзякуй». Хлопчык смелы, вельмі сур'ёзны, як дарослы, сказаў: «Дзякуй, дядя». «У, ты, брат, герой. Ён усё пытае: мама, ці буду я бегаць, як Лёнька, старэйшы наш?» «Будзеш, сыначка, будзеш бегаць». Яраш напісаў запіску, і тут з'явілася яна, Тамара Александровна. Подплыла по чорнай асфальтавай дарожцы, быццам статуя, вся асляпляльна белая, белыя басаножкі, белы халат, белыя валасы, твар нібы вымыты малаком, толькі бровы ды вейкі крыху падчорненыя ды нафарбаваны губы. Яна невысокая, сярэдняя для сваіх год, распаўнелая, пышнагрудая, по-свойму прыгожая. Многім мужчынам яна падабалася. Гаецкая ведала гэта і тым больш яе прыводзіла ў шаленстве поўная няўвага таго, хто даўно падабаўся ёй. «Прафесор Яраш, што за прыватная кансультацыя у маёй клініцы?» Калгасніца спалохалася белай доктаркі. «Сынок мой, доктарка, ножкі ў яго, а тут сястра з нашай вёскі. Прыязджай, кажа, мы попросім доктара». Яраш, нічога не адказаўшы, пачаў тлумачыць жанчыне, як праехаць у бальніцу. «Палажыце яго ў нас», — кіўнула на малога Тамара Александровна. «Дзякую», — адказаў Ярыш. «Я хочу даць цікавую аперацыю нашаму артапеду». Я сам буду ассистировать ему. Гаецкая пры хворых заўсёды казала яму «прафесар» і рабіла гэта без іроніі. Для простых людзей доктар — любы лекар, а Яраш — кандыдат навук, славуты хірург, трэба ж неяк адрозніць яго ад звычайных лекараў. Ды і самой ёй было прыемна называць яго прафесарам, узвысіць над другімі лекарамі. «А ты добрая сёння», — з іроніяй сказаў Яраш Тамара Александровне, калі калгасніца, сто разоў падзякаваўшы, пайшла. «Я заўсёды добрая». Яна расплылася ва ўсмешцы. Ярашу здалося, што гэтая цукровая жанчына вось-вось растане под яркімі праменнямі чэрвеньскага сонца. «Для сябе ты заўсёды добрая, для сябе. А ведаеш, як называется такая дабрыня?» Яна перасмыкнула падфарбаванымі вуснамі, але змаўчала, ведала: калі пачаць пікіравацца, ён нагаворыць непрыемнасцей, ласкава прапанавала: «Зайдзі да мяне, Антон. Я напаю цябе вадой. Толькі што прынеслі сіфон, і сіроп ёсць». Ён пазбягаў заходзіць у яе кабінет, але яму хацелася піць. Ён ведаў, што для сябе гэтая жанчына умела стварыць камфорт. Яна пасадзіла яго ў мяккае крэсла каля пісьмовага стола. Крэсла было глыбокае, зручнае, а льняны чахол вільготны, халаднаваты, сама пайшла за цыратавую зялёную занавеску, што адгароджвала ўмывальнік, і вярнулася з запацелым сіфонам, бутэлькай сіропу і шклянкамі. Яраш памацаў сіфон і свіснуў. Падняўся, заглянуў за занавеску, засмяяўся: «Быў я ў міністраў, прэзідэнта акадэміі, ўсё бачыў. Але халадзільнік у кабінеце. Тамара, ты геній! Ён часова ў мяне, у лабараторыі рамонт». Яна наліла ў шклянкі вады, пасля сіропу, памяшала лыжачкай, працягнула адну шклянку Ярашу, блакітныя вочы зрабіліся вішнёвымі, калі пачала піць, адпівала маленькімі глыткамі і не зводзіла позірку з госця. Яраш не сеў, адышоў да акна і прагна выпіў халодную смачную ваду, яна наліла яшчэ. «Даўно я с тобой не выпівала. Вып'ем хоць вады, запрасіў бы на дачу. Кажуць, жывеш як на небе. Госці запрашаюць сяброў сям'і». «А хіба я не сябра твой? Лепшага ў цябе няма». Непрыкметна яна апынулася зусім блізка ад яго. «Не прытварайся, Тамара. Мы не маленькія, ты добра ведаеш, як цябе любіць Галіна. А мне спакой жонкі даражэй за ўсё. Яна робіцца мяшчанкай, твоя Галіна». Дзіўна мяняўся колер яе вачэй у залежнасці ад настрою, як у кошкі. У той міг яны сыпанулі нейкія шэрыя іскры. Чорт яго ведае. Цяжка сказаць, у чым яно праяўляецца ў наш час, мяшчанства. Яна падплыла так блізка, што Яраш, здавалася, адчуў гарачыню яе паружавелага твару і убачыў, што вочы яе сталі масляністыя. Ён адступіў у кут паміж сталом і сцяной, яна горача дыхала яму ў твар: «Чаму ты пазбягаеш мяне? Я люблю цябе. Я гэта чуў, Тамара, многа разоў. Пусці, люблю і жадаю. Пацалуй мяне адзін раз, шкада табе». Жанчына траціла всякую прыстойнасць. Ніколі яшчэ пры ўсёй сваёй нахабнасці ёй не ўдавалася паставіць Яраша ў такое недарэчнае становішча. Загнаны ў кут, прыціснуты да сцяны, ён не ведаў, што рабіць, як вызваліцца, піхнуць яе, паслаць да д'ябла, і раптам Дзве дэталі кінуліся ў вочы: занавескі, што закрывалі толькі ніжнюю палавіну акна, і тое, што яна, мабыць, забыўшыся, всё яшчэ трымае шклянку з вадой у руцэ. Ярыш нечакана падхапіў яе пад пахі, рыўком падняў высока ўгору і паставіў на пісьмовы стол. Няхай хто-небудзь з персаналу убачыць праз акно свайго галоўнага лекара на стале са шклянкай, напоўненай невядомай вішнёвай вадкасцю. Тамара Александровна ўсяго чакала ад гэтага чалавека: абразлівых слоў, пагрозы, нават штуршка, але такога ўчынку не чакала, разгубілася на нейкі міг, белай статуяй застыла на стале. Яраш паспеў адысці да дзвярэй, узяць капелюш. Нарэшце она саскочыла на падлогу, гопнула, аж забрынчалі шыбы, засмяялася. А ты робішся жартаўніком. Прагрэс! Твар яе гарэў, але ўсё адно яна пайшла следам за ім. У калідоры ён пачуў ззаду стук яе абцасаў і ўзлаваўся. Разбэшчаная баба! Як можна такому чалавеку даручыць кіраваць бальніцай? Ён не выйшаў адразу на двор, а знарок пайшоў у тэрапеўтычнае аддзяленне. У доўгім паўцёмным калідоры на ложках ляжалі хворыя. У той бальніцы, дзе Яраш загадваў аддзяленнем, такой з'явы даўно ўжо не было. Хворыя ў калідорах не ляжалі, всё навокал ззяла чысцінёй. Таму выгляд гэтай бальніцы яго заўсёды раздражняў. Аб непарадках тут пісаў ён у сваёй запісцы выканкаму гарсавета. Але ў злосці, ў гневе ён быў такі ж нястрыманы, як Гаецкая ў страсці. Не зважаючы на хворых, на персанал, ён загрымеў на ўвесь корпус. Калі тут нарэшце будзе падобна на бальніцу? Што гэта такое? Тамара Александровна дагнала яго, сціснула локаць: «Антон, клініка, памыйная яма, а не клініка!» Не сціхаў ён. Тады яна загаварыла ў голас, хітра адводзячы удар: «Нам не даюць столькі грошай, колькі вам, прафесор. Пахадайнічайце за нас, вы старшыня камісіі гарсавета. На халадзільнік цябе знайшліся грошы». Але калідор скончыўся, яны выйшлі на двор. Пад яркім сонцам, дзе навокал усё ззяла і зелянела, гнеў Яраша растаў. Ён глянуў на сваю спакусніцу і ўбачыў, што яна, зажмурыўшыся ад сонца, усміхаецца па-ранейшаму ласкава, закахана. Ой, чортава баба, з яе што з гуся вада. Чым жа цябе дапячы? І раптам успомніў, сказаў спакойна, з усмешкай, быццам між іншым, мірна ідучы побач з ёй па асфальтавай дарожцы: «У рэдакцыю прыйшло пісьмо. Мне Шыковіч расказаў, распісваюць добрыя людзі, як ты выкарыстоўваеш санітарную машыну. На ўкраіну па вішні, з раніцы на рынок, увечары ў лес, а лекары неадкладнай ходзяць пехатой. Я кажу яму, калі пра Гаецкую, то можна пісаць без праверкі, ўсё правільна, ручаюся галавой. Цяпер я падкіну яму факт з халадзільнікам. Сенсацыйны фельетон будзе». Яна спынілася. Ён па інерцыі зрабіў крокі два і павярнуўся. Яна застыла ў дзіўна нязграбнай позе, нахіліўшыся на бок, бо трапіла адной нагой у канаўку для сцёку вады. Твар яе, што хвіліну назад палаў, пабялеў. Ноздры непрыгожа раздуліся. Яраш адчуў, што ў ім загучала вясёлая лёгкая музыка. Нарэшце ён знайшоў, чым дапячы. Яна адказала пагрозліва, холодна. Ніколі яшчэ не гаварыла з ім такім тонам. З'явіцца фельетон, я табе да смерці не дарую. І, не развітаўшыся, павярнулася і пайшла назад. Ярашу раптам захацелася гарэзліва па-хлапечы свіснуць ёй услед. Майзіс, маленькі, кучаравы, ў вялікіх чорных акулярах, сустрэўшы яго на ганку аддзялення, сказаў: « У вас сёння, калега, добры настрой. А хіба вы бачылі калі-небудзь мяне ў дрэнным настроі? Не, але часам чалавек бывае залішне задумлівы. Ён уважлівы ў працы, але не бачыць хараства вакол сябе. Яраш засмяяўся. Майзіс, ведаеце што? А прыязджайце да мяне на дачу. Я покажу вам такое хараство, якога вы, гараджанін, зроду не бачылі. Але, пракансультаваўшы колькі хворых, Ярыш зноў адчуў сябе стомленым. З ім рэдка гэта здаралася. Відаць, зноў будзе навальніца. Хочацца спаць, сказаў ён Майзісу, пазяхнуўшы, калі яны пераходзілі з палаты ў палату. Апошні? У мяне апошнім, ды вельмі прасіла хворая з тэрапіі, каб вы паглядзелі яе. Асабіста вас просіць, Антон Кузьміч. По-мойму, цікавы выпадак. Мітральны стеноз. Згодна аперыравацца. Ярыш паглядзеў на гадзіннік, уздыхнуў: Ох, Майзіс, Майзіс, карыстаецеся вы маёй слабасцю. Што зробіш, Антон Кузьміч, такая наша прафесія. Але, брат, прафесія наша цяжкая. Нічога не скажаш. Прыгадаўшы аддзяленне, куды яму належала ісці, і галоўнага лекара, Яраш зноў адчуў злосць. Беспарадак, бруд не толькі ў бальніцах, але і ў другіх месцах яго, звычайна спакойнага, прыводзілі ў лютасць. Можа, праз гэта пра яго хадзілі легенды, расказвалі, напрыклад, што ён пабіў лекара сельскай бальніцы, якую правяраў, аддаў пад суд хірурга, які аперыраваў п'яны, што ён у часе сваіх аперацый мацюкаецца на асістэнтаў і сясцёр. Всё это, безумоўна, выдумкі. Лекара ён завёз у райкам, хірургу толькі пагразіў судом, а мацюкнуўся адзін раз на асістэнта, які зрабіў памылку. Гэтыя выдумкі таксама злавалі Яраша. Ён бадай пакутаваў, калі бачыў, што маладыя лекары баяцца яго і праяўляюць залішнюю пачцівасць, быццам ён сапраўды сівагаловы прафесар, сусветнае свяціла. Па дарозе ў тэрапеўтычнае аддзяленне ён сказаў Майзісу: « У Гаецкай у кабінеце халадзільнік, а шторы, бачыце, якія? Побач з такім аддзяленнем. Майзіс падняў галаву, з яго акуляраў выскачылі асляпляльныя зайчыкі. Усмешка варухнула тоўстыя вусны. У нас яе завуць царыца Тамара. Бо вы беззубыя тут, як малюскі, прапясочылі б гэтую царыцу на партыйным сходзе. Для гэтага патрэбна прынцыповасць доктара Яраша. Не падхалімнічайце, Майзіс. Маладзенькая лекарка, якая вяла хворую, сустрэла іх у калідоры і адразу разгубілася, пачырванела, пачала заікацца, называла Яраша прафесарам. Ён не ўзлаваўся на гэтае дзяўчо, але, баючыся, што ўсё разам, яе пачцівасць, выгляд аддзялення, ўспамін пра Тамару, можа даць недзе гнеўную ўспышку, Яраш нахмурыўся, апусціў галаву, выключыў увагу, ён умеў гэта рабіць, каб менш бачыць і чуць. Яны ўвайшлі ў палату, дзе стаяла штук сем ложкаў, паміж імі было цесна праходзіць. Як не хацеў Яраш, усё адно ўбачыў усё адразу: ложкі, сцены, пацямнелыя ад старасці залатаныя навалачкі, просціны, ручнікі, абшарпаныя тумбачкі, хворых, хто як глядзіць на яго з цікавасцю, абыякава ці хоча папрасіць: «Доктар, паглядзіце мяне». «Вось наша хворая», — сказала лекарка, спыніўшыся каля ложка ў кутку і, спахапіўшыся, падала Ярашу табурет. Хворая, хворая, такіх ён бачыў сотні. Маленькая жанчына, такая худая, што здавалася, пад коўдрай пустата, на падушцы спакутаваны твар з яркімі прыкметамі яе хваробы. Крыху збляклая ўжо сінюшнасць губ, крылляў носа. А шчокі заружавелі, хвалюецца. І вочы. Якія вочы! Як яны глядзяць! Чаго толькі не бачыў за сваё жыццё і лекарскую практыку Яраш, але такія вось вочы яго заўсёды выводзілі з раўнавагі. Яны прасілі, малілі, выказвалі надзею, страх, всю бясконцую гаму пачуццяў чалавека, які прагне жыць. Сядаючы на табурэт, ён падумаў, што ў большасці такіх цяжкахворых жанчын прыгожыя валасы, ад кантрастнасці відаць. У гэтай вунь таксама якія цудоўныя, светла-залацістая пышная карона. Каб не сустракацца позіркам з хворай, Яраш разглядаў свае вялікія, адбеленыя спіртамі і эфірамі пальцы і слухаў даклад лекара. У яго ўжо выпрацавалася прафесійная звычка чуць і фіксаваць у памяці толькі тое, што патрэбна яму як кансультанту. Усё іншае, у тым ліку прозвішча, імя, ён выясняў пасля, калі сам пачынаў аглядаць хворага. Але паведамленне лекара аб тым, што хворая перанесла першую атаку рэўматызму ў нямецкім лагеры, зварухнула яго. Ён глянуў на гэтую маленькую жанчыну з цікавасцю і жалем, сустрэў яе вочы, поўныя дзівоснага агню і малення. Падумаў: вось яна, вайна, збудаваны гарады, а сэрцы людзей, сэрцы ранены. Ён падумаў пра сэрцы не наогул, не як лекар, уявіў канкрэтнае маленькае сэрца, в якім развіўся парок. Лекар расказвала, у якім стане хворая паступіла ў бальніцу. Ацёчнасць ніжніх канечнасцей, рэзка павялічана пячонка. «Калі паступіла?» — спытаў Яраш. «2 тыдні назад». Лекар збянтэжылася, забылася, на чым яе перапынілі. «Гаварыце, гаварыце». І зноў збоку здавалася, што кансультанта цікавіць толькі ўласныя руки. Быў праведзены курс лячэння, і раптам у аднатонны даклад, перасыпаны лацінскімі словамі, уварваўся шэпт: «Кузьма». Яраш нават спачатку не звярнуў увагі. «Антон Кузьміч», — гучна паправіў Мазіс, які стаяў за спиной Яраша. Тады Яраш рэзка падняў галаву, паглядзеў на хворую. Яна усміхнулася вінавата і зноў нясмела прашаптала ўжо другое імя: «Віктор». Яраш адчуў, што праз руки яго быццам прапусцілі электрычны ток. Закалола ў кончыкі пальцаў, ён пачуў свае. падпольныя клічкі. У яго былі надзвычай чуткія пальцы, паталагічна чуткія. Нават уласныя эмоцыі ён перш за ўсё адчуваў пальцамі. Вось так заколе, значыцца, злосць, радасць, здзіўленне. Ён пазнаў гэтую жанчыну, але не верыў вачам. Хіба васкрасаюць мёртвыя? Колькі прайшло год? Дзе яна была дагэтуль? Ён павольна падняўся з табурета. Лекар са страхам глядзела на сваю пацыентку. Што тая трызніць? Майзіс лёгка свіснуў. Ён быў рамантык. Любіў прыгодніцкія кнігі, фільмы, нечаканыя сустрэчы людзей. Хворая супакоіла свайго лекара простым і ясным запытаннем: «Не пазнаяце, Антон Кузьміч?» Яраш умеў стрымліваць свае пачуцці ў любых абставінах, але тут не стрымаўся. «Сося!» Але ён прашаптаў так, што лекар уздрыгнула, прыўзняліся на локцях хворыя. А Майзіс у захапленні пацёр руки. «Зося!» — паўтарыў ён гучней, і высокі, мажны схіліўся над ложкам, як бы хочучы загарадзіць яе ад чужых вачэй, ад хвароб, ад усіх навал. Узяў тонкія схудалыя руки ў свае мяккія шырокія далоні, асцярожна сціснуў. «Адкуль вы з'явіліся, Зося?» А ў дзверы ўжо заглядвалі сёстры, хворыя, і ўсё аддзяленне загудзела, як разварушаны вулей. Рассказ Антона Яраша. Павел позвонил по телефоне. Это было ў суботу ў канцы жніўня. Ці, можа, ў пачатку верасня, добра помню одно. Мы толькі што прачыталі ў газеце, што нямецкія войскі ўварваліся ў Сталінград. Праўда, нават хлуслівы нацыяналістычны лісток не паведамляў наперад, як рабіў часта, што горад заняты непераможнай арміяй фюрера. Пісалі, што ідуць жорсткія баі. Але колькі гарадоў было занята перад гэтым? Помню, добра помню, што боль, той невыказны і неапісаны боль, які адчувалі мы, калі здаваўся наш горад, быў самы моцны, як не за адзін горад. Ці таму, што гэта горад з такой гісторыяй, ці таму, што вораг на Волзе, Волга. Маленькія стратэгі, мы ўсе ўскладвалі тады вялікія надзеі на шырокія водныя рубяжы. Боль гэты выліўся ў злосць. Не ведаю, што адчувалі другія. У пажарную падбіраліся людзі, надзейныя ў адносінах да новага парадку. Амаль гэтак жа, як у паліцыю, усялякі зброд, крымінальнікі. Але помню, што калегі мае таксама ў той дзень былі чамусьці злосныя. Мы сварыліся, мацюкаліся так, што чырванелі сцены. Ні раней, ні пазней за ўсё сваё жыццё я нідзе не чуў, каб людзі так мацюкаліся. Я не адставаў ад іншых. І мне нават цяпер агідна ўспамінаць тую сваю фальклорную красамоўнасць. З-за частых пажараў паламаўся графік дзяжурства, і мы добрых гадзіны дзве высвятлялі, чыя ж чарга. Хто не дапрацаваў, а хто перапрацаваў мінулы тыдзень. Чамусьці ў тую ноч ніхто не хацеў дзяжурыць. Начальнік наш, брандмайстар Хіндель, свой немец, Ён і да вайны працаваў нашай пажарнай. Затыкаў далонямі вушы і прасіў стомлена, жаласліва: «Майн гот, майн гот, няма на вас Бога! Пасароміліся б маіх сівых валасоў!» І раптам зрываўся і сам пачынаў крычаць і мацюкацца: «Сціхніце вы, дзіравыя шлангі, мешкі з пяском, абгарэлыя панчохі, каб на вас!» Ён быў мяккі, слабахарактарны чалавек, і яго ніхто не баяўся. Баяліся сапраўднага немца Лотке, які займаў пасаду механіка, але ўсюды сунуў свой нос, як і належала агенту гестапа. Каб ён з'явіўся, сварка адразу сціхла б, і дзяжурыў бы той, каму Хіндель сказаў. Ён сказаў Гвоздзіку, быў у нас такі п'янчушка. Той ківаў на мяне. Да яго далучыліся яшчэ двое-трое. Я паслаў іх. Другая частка маіх калег падтрымлівала мяне. Хлопцы паважалі мяне за сілу. На пажарах я часам працаваў за трох, дзе сапраўды трэба было тушыць агонь. Помню, такія дробязі запамінаюцца. Тэлефон не званіў, а слаба брынчаў, як бляшанка. Але Хіндель уздрыгнуў. Ён баяўся гарадскога тэлефона. Смела адразу ён браў слухаўку толькі аднаго апарата, які званіў гучна і рэзка, дзяжурны з вышкі паведамляў аб пажары. Хіндель працягнуў руку і застыў, чакаючы, што званок сціхне, яшчэ адна непрыемнасць міне яго. Але тэлефон не сціхаў, і брандмайстар мусіў падняць слухаўку. Каго? Кузьму Ляшча? Кляшча! Хіндель паглядзеў на мяне, аднак слухаўку не перадаў. Ён заўсёды насцярожваўся, калі званілі каму-небудзь з яго падначаленых, праяўляў празмерную пільнасць. А хто пытае? Павел Харытонавіч? А навошта вам Клешч? Хто ён вам? Друг, зямляк, сваяк? Адкуль вы звоніце? З управы? Я падышоў, бесцырымонна забраў з яго рук слухаўку. Тэлефон працаваў пагана, голас як з таго свету, але я пазнаў Паўла. Ён запрашаў на вечар да сябе, на імяніны. Будзе што выпіць. З вёскі прывезлі самагонку. Я перапытаў: колькі? Тры пляшкі, всяго на чацвярых. Ну, мне гэта што сабаку муха. Пажарнікі заржалі. І тут я ўбачыў Лотке. Нізкі, крываногі, як стары кавалерыст, у чорнай зашмальцаванай скураной тужурцы, в акулярах з нейкімі зеленаватымі шкламі, ён стаяў на парозе і слухаў. Уважліва слухаў. Я яшчэ раз пераканаўся, што ён ведае расейскую мову. Але за 3 месяцы, як я ў пажарнай, ён ні разу не выдаў сябе. Слухаць слухае, быццам хоча ўнікнуць у музыку чужых слоў, а потым всё перапытвае па-нямецку. Ён выдатна іграў сваю ролю, гэтак жа, як і я. За год акупацыі я папоўніў сваё веданне нямецкай мовы так, як не папоўніў бы, каб скончыў яшчэ тры інстытуты. Але ў гэтай кампаніі я гаварыў десятак хадавых перакручаных слоў, ну, не больш. Гвоздзік, відаць, спадзеючыся, што яго падтрымае Лотке, пачаў ныць. Ён самагонку будзе піць, а я за яго дзяжур не буду. Лотке спытаў Хінделя, пра што спрачаюцца. Той растлумачыў не вельмі далікатна, але з нямецкай дакладнасцю. Я ніяк не мог уцяміць тады іх узаемаадносін. Ды і дагэтуль не разумею, няўжо Хіндель не здагадваўся, хто такі Лотке? І не ведаў, што механік гаворыць па-расейску не горш за яго фольксдойчэ. «Чыя чарга дзяжурыць?» — спытаў Лоткі. Хвіліну назад Хіндель схіляўся, што дзяжурыць павінен Гвоздзік, а тут раптам цвёрда сказаў: «Дзяжурыць будзе Клешч», і сурова загадаў мне па-расейску: «Дзяжурыць пойдзеш ты». Я замаліў: «Пан начальнік». У прысутнасці Лоткі ўсе мы цвёрда трымаліся субардынацыі, дысцыпліны. «Ну, вы ж самі чулі, што мяне толькі што запрасілі на імяніны, я даў згоду. Што падумае чалавек, лепшы сябра, ну прашу вас». «Отпустите яго», — кінуў Лоткі, не гледзячы ні на мяне, ні на Хіндэля. Начальнік закіпеў: «Это не пожарная команда, а банда п'яніц, ці тое было». Пэўна, ён хацеў сказаць, ці тое было пры саветах, але ўспомніў і асекся. Лотке сказаў: «Вы стары асёл, Хіндель. Добра, добра, няхай будзе Гвоздзік. Гвоздзік!» Той ускочыў, як падменены: «Слухаюся, пан начальнік». А Лотке зноў сказаў спакойна, без злосці, без націску: «Вы стары баран, Хіндель», і пайшоў з дзяжуркі. Гвоздзік мацюкнуўся, Хіндель суміраваў па-нямецку: «Я стары асёл і стары баран», і вылаяўся па-расейску. Я змаўчаў, бо мне гэтая кароткая размова і заступніцтва механіка не падабаліся больш, чым каму другому. Дзіўныя прафесіі меў я ў акупацыі. Першую выбраў сам, грузчыка. Ну, трэба было рабіць, каб жыць. Там я звязаўся з падпольшчыкамі. Пасля ўзрыву эшалона з авіябомбамі давялося хавацца. Схавалі мяне хлопцы дасціпна. Уладкавалі ў нямецкі шпіталь вартаўніком у трупярню. Начальнік морга, як здзекліва называлі мяне самі немцы. З мёртвымі фашыстамі я абыходзіўся далікатна і любоўна. Это забаўляла і страшыла жывых. Яны любаваліся маёй фізічнай сілай і цешыліся з маёй дурноты. Я добра такі іграў прыдуркаватага здаравяка, які мог выпіць дзве шклянкі чыстага спірту і з'есці пяць шпітальных абедаў. Але нават у мяне, студэнта-медыка, будучага хірурга, не вытрымалі нервы. Звычайнаму чалавеку звыкнуцца з мёртвымі. Я попросіў Паўла знайсці мне новую работу. І што ты думаеш ён прапанаваў мне неўзабаве? Асенізацыйны абоз. Не смейся. Я не прызнаюся дзецям, што працаваў залатаром. Вядома, я абразіўся. Але Павел даказаў мне, што начныя паездкі, начны пропуск — найлепшая магчымасць перавозак небяспечнага грузу. Это зусім не дрэнна для маёй галоўнай прафесіі падпольшчыка. Сапраўды, хутка я сам пераканаўся, што новая праца моя была шмат у чым зручная. Галоўнае, амаль не трэба было вытыркацца на людзі ў дзень у звычайным выглядзе. Мой рост, моя постаць, ну, залішне прыкметныя. А горад нашу акупацыю быў не вельмі густа населены. Зручнасць была нарэшце ў тым, што побач са мной працавалі тупыя, абмежаваныя людзі, поўныя крэціны. Наўрад каму прыйшло б у галаву засылаць у такую установу шпіка. А калі я рабіў вылазку ў дзень зусім у новай ролі, у рэдакцыю, напрыклад, калі атрымаў заданне выканаць прысуд над Хмарай, я прыходзіў як паэт, прыносіў чужыя вершы, любоўную лірыку. То амаль быў упэўнены, што не сустрэнуся са сваімі калегамі па начной рабоце. Многа правалаў было выпадковых. Сустрэнецца добры чалавек, але плясне ў голас сапраўднае прозвішча, стары адрас ці яшчэ што. І гатова. Правал. Карацей кажучы, калі месяцы праз тры Павел прапанаваў мне работу чыстую у пажарнай, я не вельмі каб узрадаваўся, але гаркам вырашыў, так перадаў Павел, наблізіць мяне да паліцыі. Я пайшоў на гэтае збліжэнне. Я салдат. Новая работа не спадабалася з першых дзён, не сама работа, а гэты Лотке, наш маўклівы механік. Я раскусіў яго адразу, адчуў хітрага ворага і ў пачатку занерваваўся. За цэлы год мне нідзе яшчэ не прыйшлося працаваць пад штодзённым наглядам агента гестапа. Я выказаў сваю трывогу Паўлу. Он усміхнуўся і адказаў: « Я думаў, у цябе больш вопыту. Все мы так працуем. Думаеш, мне ва ўправе лягчэй? Дакажы яму сваю лаяльнасць. І я па сваёй маладосці, не вельмі разумнай смеласці пачаў азартную гульню. Давесці, каб Лотке сама выкрыўся. Я адзін з усяе каманды не баяўся Лотке. Лаяў яго прысутнасці, называў нямецкім козлом, казаў, што механік з яго як з гаўна куля. Ён рабіў выгляд, што нічого не разумее. Але калі гэты ж паскудны Гвоздзік, дробны шпіёнчык, перадаў яму праз Хіндэля, як я лаюся, Лотке зрэагаваў. Неяк пастукаў пальцам па лбе і сказаў лагодна: « Вялікая і дурная галава. Ты можаш лаять мяне, але калі ты будзеш абражаць нямецкую нацыю, вочы яго пры гэтым нядобра бліснулі. Ты пазнаеш яе сілу. Хіндель пераклаў і ад сябе злосна папярэдзіў: Калі ты не заткнеш свой дзіравы шланг, я заткну яго сам. Так заткну, что ты да смерці не пырснеш. Тады я пайшоў на прымірэнне, запрасіў Лотке выпіць з намі, хлопцы раздабылі спірту. Але механік ветліва адмовіўся, памацаўшы свой худы жывот. Кранк. Ну і хрен с тобой, нам больш застанецца, сказаў я. Ён запытаў перакладчыцы, што я сказаў. Яна пераклала: Клешч сказаў, што вельмі шкада, што пан механік не можа з імі выпіць чарку віна. Гэтае няшчаснае дзяўчо баялася аднолькава і Лотке, і нас. Перакладала яна архідрэнна, але ганарылася сваім веданнем нямецкай мовы. Я падумаў, як бы яна здзівілася, каб раптам я пачаў рэзаць па-нямецку ў 10 разоў лепш за яе. Ці Лотке гэтак жа па-расейску. Мяне забаўляла такая гульня. Лотке пацмокаў і пацвердзіў: Але шкада, я таксама шкадую. Актор быў, падла. Адна акалічнасць бянтэжыла мяне. Ні разу я не ўбачыў, каб Лотке шпіёніў за мной у нерабочы час. Ён вось так нечакана з'яўляўся ў дзяжурцы, на вышцы, хадзіў па пятах у часе пажараў, але ні разу не вынырнуў на нашай ускраіне, дзе я кватараваў, не трапіў на вочы ў другім месцы. У мяне нават часам узнікала думка: а ці не перабольшаны мае падазрэнні? Аднак на сустрэчу з Паўлам у той вечар я не пайшоў. Па дарозе дадому заглянуў каля сеннага рынку да вядомай спекулянткі самагонам і напіўся. Выпіў одну шклянку, а ішоў далей і мераў вуліцу, заводзіў гутаркі з хлапчукамі. Гаспадыня моя добрая і ціхая мешчанка, з тых, што ўсё жыццё жывуць з гароду. Ну, ёй тады было год 40. Ужо сын служыў у арміі, але жанчына ёсць жанчына. Она кахала мяне. І ёй вельмі хацелася прыручыць назаўсёды такога хлопца. Хто я ў сапраўднасці, яна, безумоўна, не ведала, але гатова была за мяне каму хочаш выдрапаць вочы. Даглядала і асцерагала як малога. Гэта была адзіная жанчына, з якой я жыў да таго, як ажаніўся. Можаш паверыць? Яраш звярнуўся з пытаннем, і Шыковіч парушыў сваё абяцанне маўчаць, адказаў з уласцівай яму жартаўлівай лёгкасцю: « Ты ў гэтым перада мною не апраўдвайся, перад Галяй апраўдвайся. Перад Галяй, паўтарыў Яраш і змоўк. Яму зноў зрабілася балюча і прыкра, прыгадалася недарэчная сцэна рэўнасці, і бадай ніколі ён яшчэ не думаў пра сваю жонку так жорстка і непачціва, як падумаў тую хвіліну. Вось яна спіць, заспакоеная і задаволеная, а ён не можа заснуць. Пакуль ён расказваў, Шыковіч моўчкі слухаў, яны прайшлі колькі разоў па сцежцы да ручая, а потым пайшлі ўздоўж ручая пад дубы. Дубоў тут была вузкая дзялянка, далей пачынаўся бор, і вось тут, на мяжы гаю і бору, было ў іх абжытае месца, дзе яны амаль штовечар палілі касцёр. Яны любілі агонь. Все любілі, дзеці, жонкі, часам пяклі бульбу ў прысаку і сала на ражне. Яраш, гаспадарлівы чалавек, нават змайстраваў тут лавачку. Яны даўно ўжо стаялі каля свайго старога вогнішча. На зямлі чарнела куча сухога галля. Было такое правіла: удзень дзеці збіраюць дровы, увечары палілі. Але ў мінулы вечар, відаць, касцёр не палілі, не было бога агню Яраша. У часе паўзы Антон сеў на сваю лавачку, а Шыковіч апусціўся на калені, чыркнуў запалку. Весело затрашчала сухое галлё, водбліскі ўпалі на дрэвы, пазалацілі сосны і пасерабрылі дубы. На зямлю ляглі няроўныя цені, а за мяжой святла яшчэ больш згусцілася цемра. Не ўпершыню начны агонь заварожваў Яраша. Хацелася глядзець, як гуляе, пераліваецца полымя, і маўчаць. Цяпер жаданне помаўчаць зрабілася асабліва моцнае. Ён падумаў, што дарэмна паклікаў Кірылу. Трэба было прыйсці сюды аднаму і запаліць гэты цудадзейны агонь. І, напэўна, да раніцы всё прыйшло б у норму. Шыковіч адсунуўся ад агню і лёг на вытаптанай зямлі. Інтуітыўна ён адчуваў настрой сябра і, верны слову, цярпліва чакаў. Ты ведаеш, а тая жанчына жыве і цяпер. Всё там жа, на Падгорнай, у сваім доме. Калі пасля вызвалення я прыйшоў да яе, яна ўжо ведала, хто я. І ў яе не было ніякіх прэтэнзій, толькі павага і збянтэжанасць. Вярнуўся яе сын, інвалід без рукі. Яна жыла радасцю, што сын жывы. Знаёмячы нас, яна сказала, што я вядомы кіраўнік падполля і што яна таксама аказвала маленькую дапамогу падпольшчыкам і вельмі была рада, калі я пацвердзіў гэта. Ёй хацелася, каб сын франтавік быў найлепшай думкі пра сваю маці. Я расказаў Галі пра гэтую жанчыну яшчэ да таго, як мы пажаніліся. Тады яна змаўчала і сказала, што ўсё разумее. А цяпер упекае. Шыковіч зразумеў, што ў Антона адбылася сур'ёзная сутычка з жонкай. Але няўжо дзеля таго, каб выказаць гэты свой боль і крыўду, ён рабіў такі доўгі ўступ і экскурс у далёкае мінулае? Не, безумоўна, ён мае расказаць нешта большее. Шыковіч сказаў жартам: « Здаецца, ты робіш лірычнае адступленне ад сюжэтнай лініі. Але адразу згадзіўся Яраш і на момант задумаўся, мабыць, успамінаючы, дзе ён адхіліўся. Лізавета Пятроўна, жанчына гэта, гаспадыня моя. Яна, мабыць, адчувала нешта і баялася за мяне. А таму любіла, калі я прыходзіў як пажарнік, як служачы сур'ёзнай патрэбнай установы, але падвыпіўшы. Але я ніколі яшчэ не прыходзіў вось так у дым. Яна смяялася, раздзяваючы мяне, ласкава лаяла, напаіла квасам, памыла ногі. Я это добра памятаю. Мне было няёмка і сорамна. Але я іграў ролю п'янага. Трэба было апраўдаць, чаму я не пайшоў на імяніны. Трэба было праверыць гаспадыню. Жыло ў мяне нейкае інтуітыўнае, падказанае Бог ведае якім пачуццём адчування, што менавіта ў гэты вечар я выкрыю Лотке, даведаюся, хто мой прыліпала. Упершыню ў той дзень з'явілася падазрэнне, што памочнікам Лотке з'яўляецца гаспадыня. Я захроп на ўвесь дом, а сам уважліва слухаў і хутка пачуў: « Можна да вас? Калі ласка, кватарант дома. Дома? Дзе? Спіць. Спіць? Так рано спіць? Ай-яй-яй-яй-яй! Выпіў чалавек. Выпіў. Няўжо выпіў? Ай-яй-яй, так выпіў, што зваліўся з ног. Такі дуб. Ай-яй-яй-яй. Гэтая зараза любога зваліць з ног. Можа, можа. І, мабыць, не паверыўшы гаспадыні, што я дома, чалавек з тоненькім далікатным галаском заглянуў у мой пакой. Ай-яй-яй-яй, храпе на ўсе застаўкі. Я не верыў сваім вушам. З месяц назад пасяліўся гэты пажылы, ўжо гадоў пад 50 чалавек у доме насупраць, цераз вуліцу. Назар Авар'янович Дымар. Яго шмат хто ведаў. Закройшчык, працаваў да вайны ў цэнтральным атэлье, а ў акупацыі трымаў маленькую майстэрню тыпу амерыканкі. Рамонт верхняй вопраткі, хутка, танна. У яго быў свой дом у раёне таварнай станцыі, але згарэў, калі нашы самалёты бомбілі скапленне военных эшалонаў. Пры бамбёжцы загінула жонка. Так ён расказваў мне і ўсім на вуліцы. Мы з ім амаль штодзённа сустракаліся, сядзелі на лавацы каля яго кватэры. Да гэтага пажару ён не паліў. А цяпер пачаў. Прызнаваўся, што і да чаркі цягне. Расказваў пра жонку, плакаў, але нашых не вінаваціў, уздыхаў: «Вайна, што зробіш, на вайне няма вінаватых». Гэтай філасофіі ён прытрымліваўся ў разважаннях на многія тэмы, звязаныя з вайной, з дзейнасцю гітлераўцаў. Я разумеў яго асцярожнасць, а я чалавек, блізкі да паліцыі. Мне нават здалося, што ён сувязны нейкай падпольнай групы. Для гэтай мэты майстэрні арганізаванай вось гэты чалавек з'явіўся ў такі вечар, каб праверыць, дзе я. Заглядвае ў пакой. Раней ён ніколі не заходзіў да мяне вось так папросту. Куды знікла яго далікатнасць? Гаспадыня запытала, навошта я яму. Табачку хацеў пазычыць, цэлы дзень не паліў, ажно вушы напухлі. Няўжо ён, ці гэта выпадковасць? Стары чалавек, акуратны, спакойны. Я ляжаў і ўспамінаў, аналізаваў усе сустрэчы і размовы з ім. Прыгадалася, што разы два я сустракаў яго нечакана на далёкіх ускраінных вуліцах. Але ці мала спраў магло быць у краўца, які паўжыцця працаваў тут і ведаў паўгорада людзей? Праз гадзіну ён з'явіўся зноў. Спіць все яшчэ? Спіць? Ай-яй-яй, а я думаў, прачнуўся, у мяне сотачка спірту ёсць. Пахмяліцца пасля такога перабору — найлепшае лекарство, асабліва чысты спірт, адразу здымае боль галавы. І зноў заглянуў у мой пакой. Цяпер бадай што можна было не сумнявацца, шпіён нерваваўся. Я збіў яго з панталыку. Ён яўна не выконваў нейкага вельмі пэўнага задання. Ух, і ўзлаваўся я на яго, на гэтага старога здрадніка. Рукі свярбелі ўстаць і прыдушыць, як паганага шчанюка. Няма нічога больш агіднага за здрадніка і шпіёна. Але моя злосць была падвоеная. Як магло здарыцца, што я з першага дня раскусіў мацёрага агента СД Лотке і больш за месяц вадзіў за сабой такога нікчэмнага прыліпалу? Але самае дзіўнае, ведаеш што? Гаспадыня моя, расказаўшы раніцай, як двойчы прыходзіў Назар Авер'янович, нечакана заключыла: «Не падабаецца мне, Кузя, гэты чалавек». З Паўлам я сустрэўся на другі дзень, у нядзелю. Не вельмі ўпэўнены, што Лотке не ведаў, ад каго я атрымаў запрашэнне на імяніны, я не пайшоў да яго на кватэру, хоць належным чынам і застрахаваў сябе і ад краўца, і ад любых другіх хвастоў. Я пайшоў на Балотную да цёткі Любы, каб гэтая пранырлівая гандлярка схадзіла на Каштанавую да Паўла і звяла нас. І там сустрэў Паўла. Ён прыйшоў туды з тым жа намерам выклікаць мяне. Як заўсёды, ён быў інтэлігентна апрануты, ў капелюшы, ў добрым касцюме, ў гальштуку, паліў цыгареты, як належала работніку управы. У любых абставінах ён трымаўся надзвычай спакойна і упэўнена і не надта асцярожна. Часам нават парушаў тыя правіла канспірацыі, якія сам устанавливаў. Неяк на зборы нашай пяцёркі мы сказалі яму пра гэта. Ён адказаў, што ў падпольнай рабоце нельга вынайсці правілаў, прыгодных на ўсе выпадкі, што часам людзей выдае звыш асцярожнасць. Павел спытаў, чаму я не прыйшоў учора. Я расказаў пра великодушнасць Лотке. Павел усміхнуўся, здалося мне, крыху зняважліва. «Асцярожны ты хлопец. Доўга жыць будзеш». Закрануты, я вспыхнул, пачаў апраўдвацца: «Ты сам вучыў нас, не думай, што я спалохаўся». Ён ласкава абняў мяне за плечы, мы стаялі ў зацемнёным пакоі, акно якога выходзіла ў сад. Вялікі куст бэзу, яшчэ зялёны і густы, засланяў гэтае акно. Помню, што дзень быў хмурны і ветраны. Наступала восень. Павел сказаў: «Дзівак, хто можа падумаць, што ты баязлівец? Ты правильно зрабіў. Тым, што не прыйшоў, ты насцярожыў нас, мы своечасова разышліся. Была аблава, у горадзе пачаліся арышты. Трэба быць як ніколі пільным». Тады я расказаў пра Краўца. Павел нахмурыўся: «Вось гэта горш, — сказаў ён. — Калі твоя здагадка пацвердзіцца, прыйдзецца спусціцца табе з пажарнай каланчы. Шкада, зручнае месца, хораша відно, дзе трэба паліць. Краўца праверым. Я сёння ж дам заданне хлопцам. Сам нічога не рабі, вадзі яго за нос. Табе ёсць іншае заданне». Военный совет вынес прысуд Лучынскаму, начальніку гарадской паліцыі, здрадніку радзімы. Ён адступіў глыб пакоя да ложка і дадаў: «Пёс гэты вельмі актыўны. Залішне здагадваецца пра тое, да чаго гестапа не дапяла б. Падумай, як гэта зрабіць найлепшым чынам». Пра дзейнасць Лучынскага я сам збіраў звесткі. П'яныя паліцаі расказалі пра садызм свайго начальніка. Я люта ненавідзеў гэтага чалавека. У мяне даўно гарэла жаданне стукнуць яго. Таму, атрымаўшы заданне, адразу задумаўся. У галаве закруціліся магчымыя варыянты аперацыі, планы яе, як, дзе. Я глядзеў в акно і думаў, і раптам: «Антон!» Прызнаюся, я ўздрыгнуў, бо даўно ўжо не чуў свайго сапраўднага імя. Павел сядзеў на нізкім табурэціку і, схіліўшы галаву, разглядаў кляймо фабрыкі на падкладцы капелюша. «Москва», — сказаў ён, пагладзіўшы пабляклы велюр. «Аня купляла». І ўздыхнуў. Я падумаў, што мне здалося, што ён паклікаў, але праз момант, не ўзнімаючы галавы, паўтарыў ён: «Антон, калі здарыцца што са мной і Кацяй, не пакінь Тарасіка, прытулі». У мяне перахапіла дыханне і голос. Пакуль я сабраўся з думкамі, каб нешта адказаць, Павел падняўся і працягнуў руку: «Бывай, у мяне много спраў сёння. Выпрацуеш план, звяжыся са мной, падвернецца под руку, дзейнічай самастойна, але без рызыкі і напэўна». Я так і не паспеў нічога сказаць яму наконт сына. Мабыць, углыбіўшыся ва ўспаміны, Яраш змоўк. Кірыла падняўся, сабраў галавешкі і кінуў іх у жар. Зноў затрашчаў вясёлы агеньчык, асвяціў схіленую доктараву постаць. Шыковічу закарцела здагадацца, чаму раптам Антону сярод ночы захацелася так падрабязна расказаць пра сваё падполле. Звычайна, калі яго прасілі, ён расказваў неахвотна і скупа. Нават пасля таго, калі ён, Шыковіч, зацікавіўся падполлем, пачаў збіраць матэрыял, сябра яго ні разу яшчэ не расшчодрыўся на такі вось расказ. Так, зрэдку кідаў некалькі мазкоў, эпізодаў, дэталей, і то часцей дзецям: Віцю, Іры, Славіку, з педагагічнай мэтай. Вось так ішло змаганне за жыццё, якое вы маеце. Шыковіч, як губка, впітваў гэтыя эпізоды, дэталі. Ён знарок не патрабаваў спецыяльнага расказу, каб не збіцца на біяграфію толькі аднаго чалавека. Чэрпаў матэрыял з іншых крыніц, а Яраша як бы трымаў у рэзерве. Ён пачаў збіраць матэрыял для аповесці, але хутка пераканаўся, што пра падполле іх горада трэба сказаць нейкае новае слово у нарысавым жанры. Таму в апошні час больш цікавіўся дакументамі. Яму крыху не падабалася, што Яраш выбраў для расказу такі час і месца, калі нічога нельга занатаваць. А на сваю памяць у 45 год ён не вельмі ўжо спадзяваўся. Але пры ўсёй сваёй сяброўскай блізкасці ён не адважваўся што-небудзь сказаць, няхай жартам, з гэтай прычыны, адчуваючы, што Антона па-сапраўднаму нешта ўсхвалявала. Каб перапыніць паўзу, Шыковіч сказаў: « Зямля дыша цеплынёй. Лажыся, не шкадуй касцюма. Яраш абышоў вогнішча і лёг з другога боку. Разам з дымам кастра патхнула добрай папяросай. Яму таксама захацелася запаліць. Ён кінуў паліць год 6 таму. Толькі пасля цяжкіх аперацый яго цягнула запаліць, а так не. А тут раптам ажно засмактала ў грудях, перасохла ў роце, але ён напружыў волю і не папрасіў у Шыковіча папяросы. Каўтнуў горкую сліну. Дні праз тры цётка Люба паведаміла мне, што Павел арыштаваны. Каб ты ведаў, што я перажыў, які боль і страх і разгубленасць! Не было Паўла. У каго спытаць парады, што рабіць? Гестапа лёгка можа дакапацца, што мы трымалі сувязь. Уцякаць? Але ўцячы — гэта, напэўна, выдаць сябе. І тады ўжо не будзе ніякай магчымасці выканаць заданне гаркама і Паўлаву просьбу. Дзе Тарасік? Што з ім? Цётка Люба паведаміла мне пра арышт на рынку, калі я купляў яе піражкі. Аглушаны, спалоханы. Мне не сорамна прызнацца, дрогнула сэрца, что там таіцца. Я не паспеў спытаць пра Кацю, Тарасіка. Да і нельга было гутарыць доўга, якая можа быць гаворка паміж гандляркай і пакупніком? Навокал шпікі. Пасля дзяжурства я пайшоў да цёткі Любы на кватэру. Яна спалохалася: ў суседнім доме засада, арыштаваны стары рабочы друкарні, яго жонка. Люба праслязілася, гэтая жанчына камень, як мы называлі яе, скардзіцца: «Я 2 гады з суседкай не размаўляла». Яна маіх курэй атруціла. Жылі як ворагі і не ведалі, што адну справу робім. Божа мой, можа, на смерть людзей павезлі. Што яны падумаюць пра мяне? І цяпер, ой, цяжкая моя доля, жандара Фрыца і Бобіка, што сядзяць там. Я з самагонкай пачаставала, піражкамі, каб другімі вачамі глядзелі на мой дом. Але як за тое зірнула на мяне суседка з таго боку. Чаго добрага, падумаюць людзі, што гэта я выдала Рамана Ціханавіча. Скажу табе, страшная рэч у такіх абставінах падазронасць. Мне і цяпер сорамна, што я падумаў у той міг, а можа, праўда, гэтая гандлярка правакатарка? Цётка Люба нібы пачула мой душэўны шэпт, бо адразу высушыла вочы, выставіла на стол пляшку. Я спытаў пра Паўлаву сям'ю. Кацю арыштавалі разам з братам. Куды дзяваўся хлопчык, невядома. У кватэры наш чалавек быў, няма. Там усё разрабавана. Заўтра суседзяў абыдзем. Няўжо і дзіця забралі ірады? Жанчына сказала гэтыя словы так, што знікла моя падазронасць. Не, такая жанчына ніколі не здрадзіць ні мужу, ні дому, ні справе, ні тым больш айчыне. Магчыма, з-за пошукаў дзіцяці і новых сувязей я не спяшаўся з выкананнем задання, бо ведаў, пасля такой акцыі, калі застануся жывым, мне прыйдзецца пакінуць горад. Як жа я знайду Паўлавага сына? Безумоўна, былі і другія прычыны: не было з кім параіцца, не трапляў зручны выпадак, а пасля Лучынскі некуды паехаў, казалі, ў Варшаву, вопыт пераймаць ці што. Знік і Лотке. Хіндаль сказаў, што ў механіка захварэла маці, і ён паехаў на пабыўку ў Нямметчыну. Але дні праз два адзін з пажарнікаў убачыў Лотке каля казармы зондеркаманды, што размяшчалася ў Бярозках, дзе цяпер туберкулёзная больница. Ясна. Агент выконваў іншае заданне, ў горадзе ішлі арышты. Мне ніяк не ўдавалася звязацца з кім-небудзь з кіраўнікоў падполля, з сябрамі гаркама. Настрой у мяне быў цяжкі, жахлівы. Я зразумеў, што пры ўсёй незвычайнасці заданняў, якія мне давялося выконваць, падпольшчык я малавопытны і слаба загартаваны. Маладому, самаўпэўненаму мне адзін час здавалася, што я ўсё магу, што я ледь не галоўная фігура ў падполлі. Цяпер жа зразумеў: усё, што я зрабіў, гэта заслуга тых, хто нябачна, асцярожна і мудра кіраваў дзейнасцю такіх, як я. І тое, што я на волі, таксама іх заслуга, хоць самі яны, магчыма, ў кіпцюрах гестапа. За тыя дні я стаў другім чалавекам. За тыя 2 тыдні. З дня арышту Паўла прайшло роўна 2 тыдні. Калі чакаеш нечага незвычайнага, жывеш у напружанасці, запамінаецца кожны дзень. Гэта адбылося 18 верасня. Я змяніўся з начнога дзяжурства на каланчы. Ночы, раніца былі ясныя і холодныя па-асенняму. Помню, я моцна акалеў. Ніколі не быў прыхільнікам выпіўкі, але ў тую раніцу мне хацелася хутчэй сагрэць душу і цела. Ведаючы, што ласкавая гаспадыня з-пад зямлі дабудзе для мяне чарку, а цёплая пасцеля само сабой чакае, я спяшаўся дадому. Але пры выхадзе з пажарнай мяне затрымалі гестапаўцы. Не, не арыштавалі, а ветліва попросілі вярнуцца назад. Яны умелі быць ветлівымі ў такія моманты, гэтыя звяры. У людзей, якія ішлі на работы, яны правяралі дакументы, але дазвалялі прайсці. Чаму не выпускалі нас? Мы населі на Хіндэля. Ён, як заўсёды, з'явіўся на службу раней за ўсіх, няхай пойдзе высветліць. Стары немец вярнуўся спалоханы, усхваляваны і на наше запытанне адказаў крыкам і лаянкай: «Той, хто хоча ўсё ведаць, нядоўга жыве ў наш час». Невядома, ад чаго ён нас перасцерагаў. Чаму не сказаў праўду? Гестапа не рабіла сакрэту. Наадварот, як мы зразумелі пасля, яны хацелі, каб сабралася больш людзей. Відаць, не спадзяваліся на добраахвотны збор. Ты помніш, да вайны пажарная была на плошчы. Не толькі з каланчы, але і з вокнаў другога паверха, дзе змяшчалася дзяжурка, плошча была як на далоні. І мы убачылі. Я першы убачыў, прыйшлі грузавікі, доўгія, як лесавозы, і салдаты сапёры пачалі згружаць. Я не адразу зразумеў, што гэта, нехта іншы з пажарнікаў глянуў у акно і ахнуў: «Шыбеніцы!» Але гэта былі шыбеніцы. З нямецкай акуратнасцю зробленыя недзе ў майстэрні, трывалыя, нават пафарбаваныя ў нейкі брудна-шэры колер, масавая вытворчасць. Салдаты хутка і умела ламалі брук і закапвалі іх у зямлю у адзін рад ад увахода ў парк да царквы на адной адлегласці. Рабілі яны хутка і спрытна, можна было падумаць, што гэта іх штодзённая работа. Я зразумеў. Здагадка гэтая апаліла мозг. Павесяць падпольшчыкаў, маіх таварышаў, кіраўнікоў, магчыма, Паўла. Што я мог зрабіць, каб ратаваць іх? Яраш змоўк, астывала вогнішча, Шыковіч часта і шумна дыхаў, праз тоўстыя камлі дубоў пачаў прасвечвацца белы луг, сонна адгукаліся першыя птушкі, дзесьці далёка-далёка за ракой спявалі пеўні. Я не ўмею і не люблю расказваць пра гэта. У мяне няма слоў. Яны здаюцца мне абразлівымі, звычайныя словы. Я не маю права расказваць спакойна, але, бач, расказваю. Прыйшлі гады. Я добра ведаю фізіялогію, вучэнне Паўлова. Але калі адзін хворы неяк пачаў даказваць мне, што мозг можа згарэць ад думак, я паверыў яму, бо помню, як стаяў тыя 2 гадзіны, учапіўшыся рукамі ў падаконнік. Каб прысутнічаў Лотке, я безумоўна выдаў бы сябе. Як толькі не згарэў мой мозг ад тысячы планаў выратавання асуджаных. Яны мяняліся з маланкавай хуткасцю. Першыя здаваліся рэальнымі. Я паміраў, але выратоўваў таварышаў, але па меры таго, як разгортваліся падзеі на плошчы, я бачыў, пераконваўся: памру і нічога не зраблю. О, яны умелі застрахаваць сябе ад любых нечаканасцей у часе пакарання нашых людзей. Машына іх дзейнічала безадказна. Шыбениц поставили 14. Калі сапёры скончылі сваю працу, у кузаў машыны забраўся тоўсты фашыст у форме жандармерыі. Грузавік ціха і плаўна падыходзіў да шыбеніцы, вельмі дакладна спыняўся, і кат замацоўваў вяроўку. Петлі былі загадзя завязаны з двух бакоў. Ён хутка накідваў малую пятлю на перакладзіну і, каб заціснуць і праверыць трываласць, хапаўся за вялікую пятлю рукамі і павісаў над кузавам. Все рухі ката былі разлічаныя, дакладныя, ніводнага лішняга, як на канвеернай лініі. І гэта было жудасна. Кадры мяняліся, грузавікі з сапёрамі адышлі, на нейкі момант плошча апусцела, а потым з вуліцы, якая называлася пры іх Паркавай, выехаў узвод матацыклістаў. Яны разгарнуліся за шыбеніцамі і накіравалі кулямёты на парк, на царкву і на Савецкую вуліцу. Праз хвіліну па Гандлёвай прайшлі два бронетранспарцёры. Яны сталі у супрацьлеглых баках плошчы, і іх буйнакаліберныя кулямёты пагражалі руінам цэнтра горада і нашай пажарнай. Кулямётчык глядзеў на мяне. Я бачыў яго вочы, маладыя, насцярожаныя, пільныя. Прагрукатала по бруку зондеркаманда. Карнікі ўтварылі першы ланцуг вакол шыбеніц. Воддаль таксама ланцугом стаяла паліцыя ўнутранага парадку, бобікі. Яны ж выконвалі другую ганебную місію, зганялі народ. Праўда, першыя з'явіліся добраахвотнікі, тыя, хто хацеў выслужыцца перад акупантамі. Яны прыходзілі па адным, па два, несмела аглядаючыся, не давяраючы адзін аднаму, ціснуліся бліжэй да паліцыі, але стаялі асобнымі кучкамі. Потым паліцаі прыгналі рабочых станкабудаўнічага завода і друкарні. Рабочыя адразу зліліся в одну групу, стаялі яны каля самай пажарнай сцяны, набліждзіўшыся да бронетранспарцёра. Паліцыя адціснула рабочых, а бронетранспарцёр адсунуўся заднім ходам бліжэй да шыбеніц, і кулямёт, які глядзеў на мяне, быў скіраваны на рабочых. Жанчынам, якіх паліцаі прыгналі з другога боку, не дазволілі зліцца з рабочымі. Іх паставілі асобна, сабралі чалавек 500. Здаецца, дурны подлы Гвоздзік крыкнуў дзяжурцы: «Хлопцы, лезем на каланчу, камуністаў будуць вешаць. Але на каланчу, адтуль відней!» Это падумаў я, не ведаючы, які чарговы план з'явіцца там, у вышыні. Все мае планы рушыліся. Што можна зрабіць аднаму супраць матацыклістаў, бронетранспарцёраў, сотні гестапаўцаў? Але я ўсё яшчэ спадзяваўся, што з'явіцца нейкі асаблівы план, каб там, на каланчы, стаяў кулямёт, як на вышцы каля паліцэйскай управы. А ў мяне не было нават пісталета. Каля лесвіцы мяне затрымаў Хіндэль. «На каланчы гестапа», — сказаў ён і, узяўшы за локаць, павёў свой кабінет. Мы сталі ў двух, беларус і немец, каля адчыненага акна і моўчкі глядзелі на плошчу, на злавесныя шыбеніцы, на якіх ветер гойдаў вяроўкі, на гестапаўцаў і на натоўп. Што адчуваў Хіндэль у той час? І ўвогуле, што за чалавек ён быў? Прыехала высокае начальство. Фельдкамендант Шмидт, начальнік СД штурмбанфюрер Бругер, афіцеры гестапа і СС. Следам за імі лакеі, бургамістр Цішчанка, начальнік паліцыі Лучынскі, іншыя здраднікі. Я шмат каго з іх добра ведаў. У мае падпольныя абавязкі ўваходзіла вывучэнне ворагаў. І вось недзе ўнізе на Савецкай непрыемна зараўла сірэна. Два вялікія чорныя фургоны, за імі грузавік з эсэсаўцамі хутка выехалі на плошчу і, крута павярнуўшыся, спыніліся каля першай шыбеніцы. Гестапаўцы саскочылі з машыны, адчынілі дзверы фургонаў, па двое залезлі ў сяродак і пачалі выкідаць асуджаных. Так выштурхоўвалі спакутаваных людзей, што колькі чалавек не ўтрымаліся на нагах і ўпалі на брук. Хіндель прашаптаў па-нямецку: «Нельга біць асуджаных, сволачы!» Здалёк яны былі падобны адзін на аднаго, нашы таварышы, асабліва мужчыны, з чорнымі ад катаванняў тварамі, ускудлачанымі валасамі, у падраных сарочках, са звязанымі за спиной руками, босыя, але ўсё адно я адразу пазнаў Паўла. Ён выскачыў з фургона не першы, але адразу прайшоў наперад і стаў побач з чалавекам з белай галавой. Гэтага чалавека я таксама пазнаў, разы два сустракаў у Паўла. З тых, каго я ведаў, ён быў бадай што самы старэйшы, выглядаў за паўсотню год. Але, знаёмячыся, назваў сябе як юнак, сур'ёзна, без усмешкі: Саша. Так да яго звяртаўся і Павел. У часе сустрэч чалавек гэты больш маўчаў і слухаў, што казалі другія. Але па тым, як ён слухаў, я адразу зразумеў, што гэта адзін з кіраўнікоў падполля. Калі пасля я запытаў у Паўла, хто такі Саша, той адказаў з хітрай усмешкай: «Саша, пакуль што просто Саша». Тады нават крыху пакрыўдзіла, што мне, падпольшчыку, які выканаў ужо не адно баявое заданне, не давяраюць. Але канспірацыя ёсць канспірацыя, гэта я разумеў. І все-таки цяпер мне шкада, што я так мала ведаў Александра Яковлевича Дубецкага, другога сакратара гаркама. Да і другіх таксама. Тады і там, у пажарнай, помню, балюча было, што я не ведаю нават прозвішчаў сваіх таварышаў. Не, я ўсё яшчэ ліхаманкава думаў, як памагчы ім, перашкодзіць пакаранню, няхай бы лепш яны і я, яны, асуджаныя, закінулі ад куль у барацьбе, чым на шыбеніцах. Але што я мог зрабіць? Адзін мой рух, і мяне знішчылі б. Вязняў было больш, чым 14. Я палічыў: 23 чалавекі, 6 жанчын. Але жанчын было 6. Яны трымаліся разам у цэнтры групы. Фургоны адышлі, на іх месца стаў грузавік з адкінутымі бартамі, з прымацаванымі ззаду ўсходцамі. Па ўсходцах гэтых у кузаў падняліся два чалавекі. Тоўсты гестапавец кат, які вешаў вяроўкі, малады фашыст у форме армейскага афіцэра, юрыст. Ён пачаў чытаць прыгавор крыклівым голасам. Але дрэнна ён вывучыў расейскую мову, каверкаў словы, і толькі асобныя з іх я разбіраў. Звычайнае фашысцкае абвінавачванне ў бандытызме, забастоўках, дыверсіях, і раптам. Усё гэтае з нямецкай дакладнасцю адрэпетаванае прадстаўленне было паламана. Звонкі ясны жаночы голас заглушыў словы прыгавору песняй. Якой песняй? Той, якую я спяваў дагэтуль толькі аднойчы, шэптам, на кватэры ў Паўла, і слоў яшчэ ўсіх не ведаў, але музыка яе жыла ў маім мозгу, у сэрцы жыла. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война. Шыковіч адчуў нешта накшталт прыступу астмы. Шумам выдыхнуў паветра. Яраш на момант змоўк, падняўся з зямлі, стоячы паўтарыў словы песні ціха, ціха: «Идет война народная, священная война». І песню падхапілі ўсе асуджаныя. Матыў яе без слоў перакінуўся ў натоўп рабочых. Начальнік СД закрычаў, адарваўся ад світы, падбег да асуджаных, пагражаючы пісталетам, гестапаўцы прыкладамі аўтаматаў глушылі песню, бронетранспарцёр пасунуўся на рабочых, ледзь не задавіўшы паліцаяў, даў чаргу кулямёт, кулі прасвісталі каля нашага акна, Хіндаль боязліва адсунуўся за сцяну, а я глядзеў, я глядзеў. Знік з кузова пракурор, застаўся адзін кат, і вось гестапаўцы за руки паднялі туды першага асуджанага. Яны спяшаліся, яны білі яго, білі Паўла. Это быў ён. Павел не ішоў пакорліва. Ён так і рвануўся, што два дужыя гестапаўцы зваліліся з кузова на зямлю. Павел закрычаў у натоўп: «Таварышы, браты нашы і сёстры, адпомсціце за нас! Таварышы, браты нашы і сёстры, адпомсціце за нас, біце праклятых фашыстаў, каб духу іх не было на нашай зямлі! Мы паміраем з верай в перамогу, за радзіму, за партыю нашу, за народ!» Не ўсё, безумоўна, удалося яму сказаць. Яны білі яго. Шматгалосым гоманам глушылі яго словы. Але ён крыкнуў менавіта гэтыя словы. Я пачуў іх сэрцам. Яшчэ ўбачыў, як да машыны падбег Лучынскі, доўгі, сутулы. Гэты панок, подлы нацыяналіст, заўсёды хадзіў з нагайкай. Войт прыслужнік. Ён ударыў гэтай нагайкай Паўла па твары, заварушыўся натоўп, загаласілі жанчыны. Я не помню, што я зрабіў. Застагнаў, заскрыгатаў зубамі, але Хіндаль схапіў мяне за руку і пацягнуў ад акна. «Адыдзі, дурань, ідыёт! Ты чуеш? Пачуюць!» Ён лаяўся па-расейску, па-нямецку. У яго выцягнуўся, пабялеў твар і дзіўна трэслася барада. Я адпіхнуў яго. Але ў гэты міг, калі я адвярнуўся, Паўла павесілі. Машына адышла, і цела яго сутаргава курчылася ў паветры. Павел, Паша, друг ты мой дарагі. Ні да каго, здаецца, я не меў такой любові, як да цябе. Вясёлы, ясны, сардэчны чалавек. Жудасна. Захаладала ў мяне ўсярэдзіне. Быццам спынілася кроў і астылі думкі. Яны сталі цвярозыя, холодныя, жорсткія. І адразу прыйшло непахіснае рашэнне. Цяпер я ведаў, што мне рабіць. Я не выратую вас цяпер, сябры мае, бо адзін без зброі перад такой зграяй ашалелых ад крыві сабак, але я буду помсціць. Помсціць. І першая кара будзе таму, каму вы калектыўна вынеслі прысуд. Лучынскі памрэ сёння. Сёння, відаць, я падумаў у голас, бо Хіндель спытаўся: «Што сёння?» Не адказаў. Яму зрабілася блага, ён пачаў ванітаваць, узваліўшыся на пісьмовы стол. Я застаўся каля акна адзін. Вось ужо павесілі другога чалавека, трэцяй была дзяўчына, партызанская сувязная Надзя Кузьменко. Пасля я даведаўся, яе арыштавалі на дарозе, знайшоўшы ў кошыку пад грыбамі міну. Яна крычала пракляцці катам. Натоўп маўчаў. Натоўп, напэўна, застыў, як і я. Кожны чалавек у гэты міг да нечага рыхтаваў сябе, прымаў рашэнне. Здавалася, што жудасная машына карнікаў запрацавала без перашкод по дэталёва прадуманаму д'ябальскаму плану. Чарговую ахвяру дужыя гестапаўцы хапалі пад рукі, падымалі ў кузаў, грузавік падыходзіў пад шыбеніцу, кату скідваў пятлю на шыю, машына адыходзіла, паварочвалася хутка, спрытна, механізавана, начальства і варта заспакоіліся, адзін з афіцэраў пачаў рабіць фотаздымкі. І раптам адбылося нечаканае і для нас, і для фашыстаў. На царкве зазванілі званы. Вось на гэтай царкве, што на плошчы. Я не адразу зразумеў, падумаў, што арганізавалі яны. Ды не! Гэта не быў пахавальны бом, не фарс, не. На ўсё наваколле загучаў грозны заклік. Званы званілі так, як званілі яны адвечна, калі ішла бяда, нашэсце ворага, навадненне, пажар, званы клікалі: «Падымайся, народ, падымайся, народ!» І людзі паднялі галовы. Натоўп як бы вырас. А каты спалохана замітусіліся. Нешта крычалі Бругер і Шмідт. Лучынскі кінуўся да царквы, за ім гестапаўцы, з бронетранспарцёра пачалі біць з кулямёта па званіцы. Званы ўсё клікалі: «Падымайся, народ, падымайся, народ!» Не ведаю. І цяпер не ведаю. Праз гэта ці так было задумана. Але пакаранне спынілі, павесілі 11, а шыбеніцы тры. Засталіся пустыя. Астатніх арыштаваных адвезлі назад у турму. Большасць з іх у хуткім часе расстралялі. Калі чалавека, які званіў, забілі, званы доўга яшчэ грозна гудзелі. Так моцна ён расхістаў іх. Чалавеку было 76 год. Стары, глухі, адзінокі званар Кузьма Ягоравіч Сарока. Як ён трапіў на званіцу? Знарок, выпадкова? Але, безумоўна, адно: убачыў ён адтуль, як караюць прышэльцы нашых людзей, і не вытрываў. Ведаў, што ідзе на смерць, пайшоў без страху. Па тым, як яны стралялі там, на званіцы, як пачалі сціхаць бомы, я зразумеў, што чалавека забілі. Але зразумеў другое, галоўнае, што ён свядома ішоў на гэта. Помню, я пашкадаваў, што гэты невядомы змагар не зацягнуў туды кулямёт. Адных званоў мала. У мяне, по крайней меры, будзе пісталет і граната. Але яны былі схаваны на кватэры. Калі плошча апусцела, я пайшоў на кватэру. Па горадзе ўсюды патрулі, паліцаі, гестапа. Яны тройчы спынялі мяне і правяралі дакументы. Ліза кінулася насустрач, устрывожаная і радасная. Я ўсе вочы праглядзела, чаму так позна? Кажуць, людзей вешалі. У гэты момант упершыню за той дзень апанавала слабасць, самлелі ногі. Я знясілена опусціўся на канапу. Відаць, збялеў. Что с тобой? Повесили Паула, сказаў я і заплакаў. Яна ведала Паўла. Ён заходзіў раней, ёй падабалася, што я сябрую з такім чалавекам, інтэлігентным, разумным, служачым управы. Цяжка сказаць, чаму я даверыўся ёй у той момант. Бываюць душэўныя рухі, якія немагчыма растлумачыць. Жанчына ў той міг, відаць, шмат што зразумела, бо заціснула рот далонямі. Потым глянула ў вокны, зачыніла на кручок дзверы і ні пра што больш не запытала. Знікла, напэўна, яе надзея зрабіць мяне мужам. Яна адразу пастарэла, асунулася, шчыра засмуцілася, калі я адмовіўся ад снедання. Я таксама больш нічога не тлумачыў ёй. Надзеў лепшы касцюм, дастаў з тайніка пісталет і гранату. Яна спытала: « Ты больш не вернешся? Не ведаю. Я адказаў шчыра. Хіба я мог ведаць, што са мной будзе? Яна пацалавала мяне. Будь асцярожны, Кузя. Ведай, табе Ёсць куды вярнуцца. План быў просты. Всё робіцца простым, калі чалавек перастае думаць пра сябе, пра жыццё, калі галоўнае дасягненне мэты. Паліцыя размяшчалася ў асобным двухпавярховым будынку насупраць управы. Я мог пайсці проста туды. Але я пайшоў на плошчу, пустую і жудасную ў той дзень. Ветер, холодны асенні ветер, пагойдваў целы павешаных і вяроўкі на трох шыбеніцах. Для каго яны пакінуты? Не, мяне жывым фашысты не возьмуць. Я развітаўся з таварышамі, стаў насупраць Паўла, крокаў за 20 бліжэй, вартавы не падпусціў. На Паўлаву шыю была накінута яшчэ одна пятля, павешана дошчачка з надпісам: «Я кіраваў бандай, якая забівала нямецкіх салдат». Надзе Кузьменко яны напісалі: «Я взрывала нямецкія эшалоны». Увогуле яны пускалі паглядзець на вісельнікаў. Для гэтага пакараных пакінулі на шыбеніцах, каб устрашыць гараджан. Але я стаяў, мабыць, занадта доўга, бо вартавы раптам пагразіў мне аўтаматам і закрычаў, каб я праходзіў. Чаго добрага, яшчэ стрэліць. Што ім значыла забіць аднаго чалавека? А мне паміраць так недарэчна нельга. Таму я паслухмяна адышоў, развітаўшыся з Паўлам, з таварышамі, якіх я не ведаў пры жыцці, але смерць іх зрадніла нас. Вартавы паліцай ведаў мяне, я сказаў яму, што хачу паступіць да іх на службу. Ён узрадаваўся: «Давай, такія хлопцы нам цяпер вояк патрэбны. Начальнік у сябе, толькі што прайшоў». Але сакратарка перакладчыца затрымала мяне. Эту асобу я таксама ведаў. Павел хадзіў з ёй нават разы два ў кіно, каб выведаць, чым яна дыхае, і заключыў: дрэнь поўная. Яна сказала, што ў спадара Лучынскага важная нарада і наўрад ці прыме ён мяне. Я адказаў, што ў мяне пільная справа. Якая? Хачу паступіць у паліцыю. Яна паглядзела на мяне зацікаўлена і больш прыветліва. О, тады пачакайце. Здраднікам падабалася, калі іх большала. Магчыма, кожнага з іх цешыла думка: не я адзін. Сакратарка была стройная брунетка гадоў 25, але са стомленым ад бяссонных начэй тварам распусніцы. Ды, мабыць, траплялі ёй в апошні час мужчыны падношаныя, тыпу Лучынскага. Бо калі яна бліжэй агледзела мяне і подумала, што я буду служыць побач, у яе юрліва заблішчалі вочы. Яна пачала заляцацца. Мне зрабілася агідна, я думаў пра помсту, ішоў на смерць, а тут трэба было сушыць зубы, гаварыць чорт ведае пра што. Хацелася стукнуць яе з пісталета, потым тых усіх, што за дзвярамі, абабітымі жоўтым дэрмацінам. Сакратарка сказала мне, хто там: заступца і следчы. Не, раней трэба іх. У мяне не хапала сілы чакаць. Я падняўся і наблізіўся да дзвярэй, але яна загарадзіла дарогу. Аўчарка пільна сцерагла свайго гаспадара. Ты нецярплівы. Але начальнік не любіць, май на увазе. Яна наступала на мяне і адціскала ад дзвярэй. На маё шчасце, халуі хутка выйшлі. Яны шапталі нешта адзін аднаму на вуха і задаволена усміхаліся. Лысы намеснік начальніка паліцыі Левашоў шчыпнуў сакратарку за мяккае месца, кіўнуў на мяне: «Ці не хахаля ты такога знайшла, Мура? У гэтага ёсць брандспойт». Яны цынічна зарагаталі. «Нахабнікі», — сказала яна ўслед ім, як бы апраўдваючыся перада мной. І пайшла ў кабінет, каб далажыць пра мяне. Выйшла не хутка. Ці, можа, мне так здалося, цягнуліся хвіліны. Помню, што я раптам захваляваўся, пачуў, як грукае сэрца, яшчэ міг адзін міг, і я адпомшчу за Паўла, за таварышаў. Дзверы адчыніліся, яна, Мура, сказала: «Проходи», і пропусціла мяне. Я зачыніў за сабой дзверы асцярожна, быццам яны былі з танюсенькага шкла. Ступаў па дывановай дарожцы на пальчыках, пачціва і ціха, каб не спужаць звера. Круціў у руках шапку, Лушчынскі глянуў насцярожана, трымаючы руку под столом. Можа, на кнопцы званка ці на пісталеце. Але пазнаў мяне. Ён інспектаваў пажарную, разоў колькі з'яўляўся на пажары, і заспакоіўся. Паклаў абедзве рукі на паліраваны стол двухметровай даўжыні, як бы абняў гэты сімвал сваёй улады. Выпрастаўся ў высокім крэсле, сядзеў як на троне. Яны ўсе ігралі, гэтыя мізэрныя пустыя людзі, здраднікі, уяўлялі сябе фюрэрамі і былі такімі ж бяздарнымі акторамі, як і Гітлер. Я спыніўся крокі за тры ад стала ў пачцівай паставе. Я загадваў сабе не выдаць, ніводным рухам не выдаць сябе. Хоць і марудзіць нельга было, мог зайсці хто-небудзь з паліцаяў. «Дык, кажаш, хочаш перайсці ў паліцыю? Чаму? Пажарная тая ж паліцыя, і нам патрэбны там адданыя людзі». «Хачу помсціць за бацькоў, пан начальнік. Кузьма Клешч, сын раскулачанага, у паліцыі былі мае анкеты». Лушчэнскі крыва усміхнуўся. «Мы нікому не помсцім. Мы будуем новую Беларусь». Пры гэтых словах ён адсунуў нагайку, якая ляжала на стале каля правай рукі. Я меўся застрэліць яго ва ўпор, а таму глядзеў толькі на вузкі твар, на лоб у кароне прыгожых пасівелых валасоў. Я цэліўся, выбіраючы момант, і раптам нагайка, тая, якой ён ударыў Паўла. Адной гэтай дэталі было даволі, каб маланкава змяніўся план. Я скочыў да стола, я кінуў цераз стол усю сілу свайго цела, каб ён не паспеў націснуць кнопку, ударыў кулаком у пераносіцу. Ударыў так, што пасля ў мяне было запаленне надкосніцы указальнага пальца. Я схапіў нагайку, накінуў скураную пляценку яму на шыю, што ёсць сілы, рвануў за канцы, за тоўсты, абглянцаваны з раменьчыкам, і тонкі, з мяцёлкай калючых дроцікаў. Хруснулі шыйныя храшчы. Спадар Лучынскі вываліў ненатуральна доўгі язык, вылезлі з арбіт вочы. Я падсунуў крэсла да сцяны, каб цела не ўпала і не нарабіла грукату. Было брыдка і пагана. Ніколі яшчэ не выконваў прысуд такім чынам. Звычайна страляў ці кідаў гранату. Але ўсведамленне, што я выканаў справядлівы прысуд, адплаціў за смерть таварышаў у дзень іх пакарання, дало новыя сілы, новы імпульс жыцця і барацьбы. Не, Цяпер не хацелася паміраць. Я скочыў да дзвярэй, ці не ідзе хто. За шклянымі дзвярамі прыглушана стукала машынка, ціха. Вярнуўся да стола і на нейкім нямецкім цыркуляры буйна напісаў: «Гэта першы акт помсты за павешаных. Дрыжыце, каты, смерть здраднікам!» Выйшаўшы, зачыніў дзверы за сабой гэтак жа ціха і асцярожна, як і тады, калі заходзіў кабінет. Мора усміхнулася мне: «Дамовіўся? О, да нас ці на участак?» «Да вас, да заўтра». «Да заўтра», — задаволена развіталася яна. Але ў доўгім і пустым калідоры з'явілася жаданне пабегчы. Я ледзь стрымаў сябе, дайшоў да лесвіцы, учапіўся рукой у поручні, зноў такі прымусіў сябе сысці з другога паверха, не спяшаючыся. Вартавы таксама спытаў: «Узяў? Але з цябе куш, пакуль што цыгарету». Я памацаў пісталет і гранату. Цыгарэт не было. Аддаў Муры, прыгадалася, што яна паліла, калі я выходзіў. «Ого! Хутка ты знаёмішся», — зарагатаў вартавы. «Але заўтра з пустымі кішэнямі не прыходзь, у нас свае законы». «Ведаю». А сам лавіў кожны гук, ці няма трывогі. Па вуліцы я пайшоў шпарка, накіраваўся на Савецкую, спадзяваўся, што на Цэнтральнай будуць людзі, я схаваюся сярод іх і здолею перабрацца ў залінейны раён, а там некалькі явак. Я паспеў выйсці на Савецкую, але ў той дзень яна была бязлюдная. Рэдкія прахожыя, то, відаць, большасць агенты ў цывільным. І тут мяне дагнала трывога. Гукі яе даляцелі не з паліцыі, з гестапа, ажно з Паркавай. Зараўлі сірэны і маторы, загаўкалі аўчаркі, вуліца ўміг яшчэ больш апусцела, нават агенты, відаць, кінуліся да тэлефону, каб даведацца, што здарылася, атрымаць указанні. Я не паскорыў хаду, каб не выдаць сябе, але імкнуўся хутчэй дасягнуць разбуранага бамбардзіроўкай квартала, каб схавацца ў руінах, і раптам, бываюць жа стрэчы, насустрач Лотке у вопратцы рабочага. Я зрабіў выгляд, што не пазнаў яго, і прайшоў міма, але інстынкт вопытнага агента і, безумоўна, падазронасць, якую ён меў на мяне ўвесь час, прымусілі яго дзейнічаць. «Стой! Руки вверх!» — у гэты раз ён крыкнуў на чысцейшай расейскай мове. Я павярнуўся, падняў руки, але з правай вылетела лімонка. Я паспеў убачыць, як Лоткі кінуўся в акно майстэрні па рамонту гадзіннікаў. Раней, чым грымнуў выбух, дзынкнула вітрыннае шкло. Я схаваўся ад узрыву ў нішу замураваных дзвярэй, а потым кінуўся ўніз, звярнуў першы праезд і пайшоў па задворках. Я ішоў назад, паўз двор управы, амаль паўз самую паліцыю, дзе стаяў гоман галасоў. Па шуму матораў, брэху сабак лёгка было здагадацца, што гестапаўцы абкружаюць кварталы па той бок Савецкай, кварталы руін. І аднак я шкадаваў, што не перасек галоўную магістраль. Там быў увесь горад, разбураны і цэлы. Там жылі нашы людзі, адтуль быў выхад у поле, ў лес, а тут я быў заціснуты у невялікім раёне паміж цэнтральнай вуліцы, якую цяпер ужо не перайсці, і ракой, за якую таксама не перабрацца. Уздоўж вуліцы управа паліцыі, правей казармы зондаркаманды, над ракой элеватар, прыстань са складамі, на беразе вартавыя вышкі, агнявыя кропкі, паміж гэтым некалькі ціхіх вуліц, да якіх не дайшоў пажар і дзе заставаліся жыць нашы людзі. Нашы. А ці ўсе нашы? Гэта своеасаблівы раён. Дарэвалюцыйнай забудовы сяліліся тут пры цару галоўным чынам чыноўнікі. Пасля рэвалюцыі шмат якія дамы былі нацыяналізаваны, сталі камунальнымі, але больш за ўсё эвакуіравалася ў пачатку вайны менавіта з гэтых камунальных кватэр рабочыя, савецкія служачыя. А хто застаўся, не ўсе яны, відаць, нашы. Акрамя таго, я ведаў, што тут кватаруе многа немцаў, афіцэры, камерсанты. Праўда, была ў мяне перавага. Я выдатна ведаў гэты раён. Не толькі кожны завулак, але кожны дом і сад. Я жыў тут, калі вучыўся ў медвучылішчы. В адзін міг я ўзважыў усе мінусы і плюсы, тут жа выявіў яшчэ адзін мінус. Я быў ранены асколкам уласнай гранаты. Ніша не схавала мяне ўсяго, і асколак пацэліў нагу во сюды. Я нават намацаў яго. Штаніна набрыняла крывёю. Рана не цяжкая, але па крывавым следзе лёгка ідуць аўчаркі. Таму я мусіў спусціцца ў склеп разбуранай крамы, падраць споднюю кашулю і перавязаць нагу. Патраціў некалькі хвілін, за гэты час пачалі абкружаць раён узрыву. Цяпер ужо не толькі шум матацыклаў, але і нямецкія каманды даляталі да мяне. Мабыць, упэўненыя, што я нікуды не дзенуся, немцы, здавалася, не вельмі ўжо спяшаліся. У невялікіх руінах таго раёна схавацца нельга, я добро разумеў, трэба выходзіць. І я выйшаў у Пушкінскі завулак, рушыў да ракі, схаваць могуць толькі людзі, савецкія людзі. Я зазіраў у вокны драўляных дамоў, я ведаў гэтыя дамы, але не ведаў людзей. Жыдоўская сям'я, дзе я кватараваў, эвакуіравалася. Другіх знаёмых тут не было. Якія знаёмыя ў студэнта? Прайшла міма добра апранутая жанчына, глядзела мяне залішне зацікаўлена. Што прыцягнула яе ўвагу? Я намагаўся не кульгаць, закрываў рукой прабітую палу пінжака. З двары выбег афіцэр, на хаду зашпіляючы гузікі. Я сціснуў ручку пісталета. Але немец не зачапіў мяне, глянуў абыякава і пабег у бок цэнтра. Мабыць, яго выклікалі па трывозе. Я звярнуў у вузкі безыменны завулак, па якім некалі хадзіў да ракі. Можа, і цяпер спусціцца да ракі, паспрабаваць пераплыць яе. Але на тым беразе бязлесны луг, кожны, хто з'яўляецца там, бярэцца на мушкі кулямётаў. Не, ратунак можа быць толькі ў адным з гэтых дамоў, але ў якім? Аўчаркі брахалі ўжо недзе каля ўправы. Калі натрапілі на след, яны будуць тут цераз 2-3 хвіліны, нельга марудзіць. Я азірнуўся і ўбачыў дом, у які мяне пацягнула нейкае асаблівае чуццё. Такія моманты з'яўляецца інтуіцыя, якая вядзе беспамылкова. Дом гэты стаяў не ўрад з іншымі дамамі, а ў глыбіні да добрага саду, прыгожы асабняк. Аднойчы я быў у гэтым доме, прыходзіў здаваць экзамен гаспадару яго, доктару Савічу. Савіч? Той Савіч? Не вытрымаў і выказаў сваё здзіўленне Шыковіч. Але той Савіч, пра якога Гукан з тваёй дапамогай піша як пра здрадніка. Той Савіч, які супрацоўнічаў з немцамі, узначальваў аддзел управы, якому фашысты арганізавалі пышнае пахаванне. Тысяча і адна ноч. І ты пайшоў у гэты дом? Але сігануў цераз паркан, пераканаўшыся, што завулак пусты. Безумоўна, я рызыкаваў, я ведаў, хто такі Савіч. Больш таго, я ведаў, што ў доме кватаруе лекар нямецкага шпіталя. Што ж, паміраць дык з музыкай, чорт возьми. Я ішоў ужо ў той дзень раз на смерць. Яна дала адтэрміноўку. І калі не было іншага выйсця, калі любы варыянт даваў яшчэ менш шанцаў, але, акрамя ўсяго, была нейкая інтуіцыя, была вера у гэтага чалавека, у Сцяпана Савіча. Я ведаў не Савіча здрадніка, а Савіча лекара, буйнейшага інфекцыяніста, бесстрашнага чалавека, які за 40 год лекарскай дзейнасці патушыў дзясяткі эпідэмій. Яго паважалі ў горадзе. Няўжо такі чалавек мог прадацца? Зваліўшыся ў чужы сад, як з неба, я спалохаў мілую істоту. Яна карміла трусікаў. Клеткі з трусамі стаялі паўз паркан у два паверхі. Я пазнаў дзяўчыну, дачка Савіча. Калі мы прыходзілі да хворага доктара здаваць экзамен па інфекцыйных хваробах, яна, падлетак, школьніца, падавала нам чай. Доктар, знаёмячы нас з ёй, сказаў: «Гэта моя гаспадыня». Але імя яе за 3 гады я, безумоўна, забыўся. Яна войкнула, потым сурова спытала: «Што вам трэба, хто вы?» «Цішэй!» — шыкнуў я. «Я друг тых, каго сёння павесілі». «Павесілі? А каго павесілі?» Я ўзлаваўся. Калі ідзе такая вайна, калі штохвіліны гінуць людзі, жывуць, оказывается, вось і так. За высокім парканам, у добрым садзе кормяць трусікаў, жаруць трусяціну і не ведаюць, што робіцца навокал. Людзей, якія не сагнулі спіны, чуеце? Аблава. Схавайце мяне. Узлаваны я не прасіў, загадваў. І яна зразумела. Схапіла мяне за руку і шпарка пабегла дадому, у калідоры спынілася, задыханая, узбуджаная: «Куды ж вас хаваць? Пад кухняй ёсць пограб. Хочаце туды?» Я паверыў яе шчырасць і цалкам даверыўся ёй, але на парозе кухні яна спынілася, перадумала: «Не, ў пограб дрэнна. На другім паверсе пакоі нямецкага лекара пана Грота, ён кватаруе ў нас. Я зачыню вас у яго пакоях. Добра?» Я згадзіўся і на гэта. Яна збегала некуды, вярнулася з ключамі. Мы падняліся ў мансарду, у добра абстаўленыя пакоі. Пакідаючы мяне, она усміхнулася ласкава і разгублена: «Ключа ў мяне няма, няхай шукаюць Грота. У тым пакоі за шафай дзверы на гарышча, а там у нас чорт нагу зламае». Я падзякаваў. Яна зачыніла дзверы на ключ, але праз хвіліну вярнулася і прашаптала ў замочную шчыліну: «Слухайте, вы, як вас, калі яны ўсё-таки ўварвуцца сюды, вы будете страляць?» «Буду», — цвёрда і бязлітасна адказаў я. «У шафе у Грота стаіць аўтамат». О, дзяўчо гэтае было не з баязлівых. Дарэмна я ў пачатку блага падумаў пра яе. З той хвіліны я адчуў да яе павагу. Безумоўна, учынкі яе ў той міг маглі быць не ад свядомага пераканання, а ад жадання рамантыкі, што ўласціва такому ўзросту, але было бясспрэчна: чалавек наш, сумленны, інтуіцыя не падвяла, і гэта радавала. У завулак яны ўскочылі ў той жа міг, як я застаўся адзін у шыкоўнай кватэры нямецкага афіцера. Я ўбачыў іх праз акно: гестапаўцаў з сабакамі і паліцаяў. Але я перабольшваў ролю аўчарак. Не такія яны ўжо разумныя, не такія, ну, не такі ў іх тонкі нюх, як пра гэта расказвалі легенды. Звычайныя сабакі. Все тры чамусьці кінуліся в адзін двор. Безумоўна, следам за імі туды ўскочыла ўся зграя гестапаўцаў і паліцаяў, пачаўся вобыск. Пошукі ў тым доме занялі хвілін 10. Потым з'явілася тая модна апранутая жанчына, якую я сустрэў. Я пазнаў яе нават з такой адлегласці. Яна показала гестапаўцам на гэты безыменны завулак. У мяне ёкнула сэрца. Няўжо яна бачыла, як я пераскочыў цераз паркан? Гестапаўцы кінуліся сюды. Я заглянуў у шафу. Сапраўды, там стаяў аўтамат. Я не адважыўся набліжацца да акна, каб сачыць за імі, маглі ўбачыць. Але вось сабакі загаўкалі, заскуголілі каля таго месца, дзе я пераскочыў паркан. Значыцца, напалі на след. Я дастаў аўтамат. І раптам у садзе пачаўся дзікі вэрхал. Вой, брэх, піск, крык. Я жахнуўся. Няўжо яны кінуліся на маю ўратавальніцу? Яна датыкалася да мяне, брала за руку. Забыўшыся на небяспеку, я наблізіўся да акна і убачыў: аўчаркі рвалі трусоў. Ты ведаеш, што зрабіла гэтае дзяўчо? Не кожны вопытны падпольшчык мог бы дадумацца. Яна выпусціла трусоў. Больш таго, яна забіла аднаго і кінула на сцежку каля таго месца, дзе я пералез паркан. Раз'юшаныя галодныя сабакі, учуўшы пах крыві, ашалелі. Гестапаўцы не маглі іх стрымаць, дзве аўчаркі пераскочылі паркан і, убачыўшы трусоў, пагналіся за імі, а ў фортку грукалі гестапаўцы. Гаспадыня спалоханым голасам крычала з ганка: « Я баюся вашых сабак, я баюся вашых сабак. Відаць, нехта з гестапаўцаў пералез і адчыніў калітку. Тады яна закрычала абурана: « Панове, панове, што вы робіце? Гэта трусы пана Грота, хірурга шпіталя пана Грота, яго трусы. Божа мой, што мне скажа пан Грот?» Сабак нарэшце ўгаманілі, цяпер яны толькі гарчалі, даядаючы трусяціну. Яе спыталі ветліва: « Скажите, фрэйлен, сюды ніхто не заходзіў?» Яна ўсхліпнула: « Трусы пана Грота, гэта дом доктара Савіча, і у нас кватаруе пан Грот, хірург шпіталя». Гестапавец ці, магчыма, паліцай паўтарыў пытанне па-расейску. « У нас заўсёды зачынена фортка. Тату пагражаюць, што яго заб'юць за тое, што ён служыць у немцаў. Я казала яму, навошта яму служыць? Ён мог прымаць хворых дома, як доктар Грайпінер. У Грайпінера хутка будзе свая клініка, а тату сапраўды могуць забыць. Ой, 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 няшчасныя трусікі, што скажа пан Грот?» Яна іграла наіўную дурную дзяўчынку, але гестапаўцам не было калі слухаць яе балбатню. Старэйшы закамандаў: « Пашукаць! Яны зайшлі ў дом. Сабакі не пайшлі, бо іх цікавілі больш трусы, а не мой след. Ды і ад следу, як я пасля даведаўся, нічога не засталося. Гэтая дзяўчынка зрабіла яшчэ адзін надзіва хітры ход. Яна паспела працерці ганак і падлогу ў калідоры растворам фармаліну. З пакояў першага паверха далятаў да мяне гул галасоў, але слоў нельга было разабраць. Потым я пачуў іх крокі па лесвіцы, яе голас: « Там жыве пан Грот, але ён не пакідае ключа. Ён не верыць, што я магу пільнаваць дом. Вы можете, безумоўна, паламаць дзверы. Вы падушылі яго трусікаў, але што скажа пан Грот?» Ведаеце, давайте лепш я позвоню яму, няхай ён прывязе ключы. Ён хутка, у яго свая машына. Тады вы самі растлумачыце яму, што гэта вашы сабакі падушылі яго трусоў, каб ён не думаў, што я не ўпільнавала. Ну і знайшоў сабе трашчотку гэты грот, сказаў адзін гестапавец, націскаючы на ручку дзвярэй. Другі недзе ўнізе засмяяўся. Ну так яна нічога, маладзенькая, ножкі стройныя. Відаць, глядзеў нахабнік на яе ногі знізу. Крокі пачалі спускацца, даляцца, і ўсё звінеў яе галасок. Яна ўсё яшчэ нешта гаварыла пра свайго тату, пра пана Грота, пра трусоў. Я пачуў шум машыны. Потым падрабязны даклад аб пошуках нейкаму начальніку. Магчыма, што гэта быў сам Бругер. Выслухаўшы, ён рэзюмаваў: «Ідыёты! Перавярнуць дагары ўвесь раён, але знайсці гэтую сволач. Вось яго фатаграфія». Працавалі яны аператыўна, нічога не скажаш. Менш як за гадзіну пасля здарэння была размножана моя фатаграфія. Я чакаў, будуць яны пераварочваць дом Савіча ці не. Прызнаюся, ў той міг мне не хацелася страляць у іх ні з пісталета, ні з аўтамата. Я разумеў, якую небяспеку наклікаў бы ўзброеным супраціўленнем на гэтую мілую трашчотку. Пры ўсёй суровасці і бязлітаснасці таго дня мне да болю стала шкада яе. Ёй трэба жыць, каб прынесці камусьці многа радасці. Нам пашанцавала. У дом яны больш не вярнуліся. Бругер верыў доктару Савічу. Пераварочвалі суседнія дамы. Праз некаторы час яна зайшла да мяне, ціхенька адчыніла дзверы, моўчкі прайшла да канапы, зморана села, выцерла далоняй лоб, але вочы яе блішчалі радасна і ўзбуджана. «Ух, здаецца, мінула. Як я баялась! Ух, каб вы ведалі, як я баялася. Цяпер я ведаю, што такое душа ў пятках». Яна скінула басаножку і памацала сваю пятку. Это было наіўна і смешна. Яна сама засмяялася. А хораша я вадзіла іх за нос. Вы чулі? З мяне могла б выйсці актрыса. Да вайны я хадзіла ў драмстудыю пры клубе чыгуначнікаў. Яна вздыхнула, успомніўшы той дарагі даваенны час. Я спытаў, як яе імя. «Софа. Мама звала Соня, а тата і цётка Зося. Мама моя на 20 гадоў маладзей за тату. Яе забралі ў армію. Мама хірург. У нашу армію», — падкрэсліла дзяўчына і тут жа ўздыхнула. «А тата працуе у немцаў. Парадокс, правда? Тетя Марына памерла 2 месяцы назад. Пасварылася з татам. У яе хворае сэрца. Тата вельмі перажывае цяпер. На што гэта я тата, тата? А вы, можа, не ведаеце, хто мой тата? Гэта доктар Савіч. Вы гараджанін? У горадзе яго многія ведаюць». Я адказаў, што ведаю Сцяпана Андреевича, ён вучыў мяне. Гэта яе просто ашаламіла. Она подскочыла, наблізілася і пільна ўгледзелася ў мой твар. «Боже мой, Цяпер я, здаецца, вспоминаю. Вы прыходзілі да таты здаваць экзамены, калі яго аперыравалі з прычыны тромбофлебіту. Раптам стала задумліва сур'ёзна і спытала: «Скажите, вы ведалі, что тата працуе у немцаў?» «Ведаў». «Ведалі і прыйшлі ў наш дом?» «Ведаў і прыйшоў, бо упэўнены, што доктор Савіч не прадасць мяне». Яна доўга глядзела мне ў вочы, а потым нахілілася і пацалавала ў шчаку. Пацалавала не па-дзявочы, сарамліва ці гарэзліва, а па-даросламу, сур'ёзна, з удзячнасцю. Мая першая падпольная клічка была Віктор. Я чамусьці сказаў яе, а не сапраўднае імя. Хоць пасля зразумеў, што гэта недарэчна, непатрэбна і няшчыра перад Зосей. Дзякую вам, Віктор. Цяпер вы мне брат. Ведаеце, я вас схаваю як брата. Так схаваю, што фрыцы за 100 год не знойдуць. Хадземце, а то праз гадзіну прыйдзе Грот. Ой, ён дакладны. Тады я спытаў: «Думаю, у доме, дзе жывуць два лекары, знойдзецца скальпель і пінцэт?» «Скальпель? Навошта вам скальпель?» «У бядры маім сядзіць асколак гранаты». Вельмі магчыма, што толькі ў той міг яна адчула ўсю сур'ёзнасць барацьбы, свайго мімавольнага ўступлення ў гэтую барацьбу, небяспекі, якая цяпер пагражала ёй, бацьку. Трусы, фармалін, балбатня з гестапаўцамі — ўсё гэта, відаць, рабілася ў парыве, у захапленні незвычайнасці, ўсё гэта была амаль гульня хованкі маладога здаровага хлопца. А тут яна зразумела і разгубілася, спалохалася, замітусілася: што ж рабіць? Хадземце ў бацька ў кабінет, там усё ёсць. Не, нельга, могуць прыйсці. Давайте сюды, на гару. Аўтамат паставім на месца. Вось так. Крыві не накапала?» Агледзела падлогу. Потым адчыніла невялічкія сцянныя дзверы, і мы апынуліся ў каморы, завешанай вопраткай. Дзесяткі паліто, касцюмаў, плаццяў, нешта зашыта ў прасціны, мабыць, футры, пахла нафталінам. «Багата жыве доктор Савіч, шкада добра, таму і да немцаў падаўся», — падумаў я недобразычліва. Мы подлезлі под вопратку, яшчэ праз меншыя дверкі выйшлі на гарышча, вузкі тунель паміж сцяной мансарды і дахам. Аднекуль здалёк цадзілася святло, і было відаць, што тут сапраўды чорт зламае нагу. Старыя крэслы, карціны, дываны, верстакі, рыбацкія сеткі, мешкі, посуд — всё гэта было нагрувашчана абы як. Мы ледзь прабраліся, нават паўзлі праз нейкую шчыліну. Гэта быў праход под выступам акна. Такім чынам мы перабраліся на другі бок, за глухую сцяну мансарды, дзе было больш прасторна і светла. Тут на старым матрацы Зося зрабіла мне прытулак. Праз другі ход, праз люк у столі над кухняй яна прынесла прасціну, подушку, коўдру, інструменты, бінты, вату, мёд. Я зрабіў сабе аперацыю, дастаў асколак з яе дапамогай. Перад гэтым мы паспрачаліся. Я лічыў сябе ўжо закончаным медыкам, медтэхнікум, як тады называлі курс інстытута. Ва ўсякім разе, даўно ўжо пазбавіўся фальшывай сарамлівасці, калі што тычылася хваробы. Але, ведаеш, перад гэтай дзяўчынкай, ну, мне стало сорамна агаляць сябе. Я попрасіў яе адысці. Яна запярэчыла: «Я ніколі не хацела быць лекаром». «Але я дачка лекараў», — сказала яна рашуча. І такі добра помогла мне. Ва всякім разе, крыві не баялася і павязку зрабіла прафесійна. А потым прыйшоў Грот. Мы пачулі, як ляпнулі за сцяной дзверы. Зося нырнула ў люк, цяжкія крокі, іх галасы, яго і яе словы глухлі ў сцяне. Пра што яны гаварылі? Я ненавідзеў немца двайной нянавісцю. І за тое, што ён афіцэр гітлераўскай арміі, і за тое, што адарваў Зосю і не дае ёй з'явіцца сюды. Аднаму мне было цяжка. Вечарэла, узняўся ветер, стары бляшаны дах грымеў на тысячу ладоў, а мне здавалася, што над горадам ідзе страляніна, што крычаць жанчыны, дзеці, уявіліся павешаныя. Так, як ні разу яшчэ за гэты доўгі і страшны дзень. Ветер гойда іх целы, счарнелыя твары, счарнелы твар Паўла. Той жывы, ясны твар, па якім заўсёды гуляла усмешка, то гарэзлівая, вясёлая, то хітрая, то сумная. Ён стаяў перада мной жывы, прасіў: «Антоша, калі са мной што здарыцца, не забудь Тарасіка». Я не знайшоў Тарасіка. Мне хацелася раўці ад крыўды і болю. Пачуўся глухі барытон Савіча недзе ўнізе. Туды ж спусціўся немец. Галасы сціхлі, напэўна, селі вячэраць. У светлай сталовай за круглы стол, накрыты белым абрусам. Упершыню я ўспомніў, што цэлыя суткі нічога не еў, але есці не хацелася, гудзела ў галаве. Хто такі Савіч? Зося горача падзякавала, калі я сказаў, што ўпэўнены, што доктар Савіч не прадасць мяне. Але яна не сказала: «Прыйдзе тата і зробіць вам аперацыю», не павяла ў бацька ў кабінет. Чаму? Ці скажа яна яму пра мяне? Тысячы думак адразу. Яны палілі мозг, я адчуваў, што пачынаецца гарачка. Калі страчу прытомнасць, пачну трызніць, выдам сябе, выдам яе. І я напружваў усе сілы. Сцямнела, а ветер не сціхаў, асенні, холодны, злы, і я такі праваліўся в жудасную яму. Там, клубком сплёўшыся, качаліся ваўкадавы, гледзячы на іх, іржалі эсэсаўцы. І морды ў іх таксама сабачыя. Раптам Лучынскі страшэннай доўгай рукой, як увія, паказаў на мяне: «Вось ён!» Я ўцякаў, а яны гналіся за мной. З надзвычайнай лёгкасцю я скакаў цераз парканы, цераз дамы нават, а яны не адставалі. Мяне калацілася сэрца, вось-вось дагоняць. А прытомніў я ад дотыку да твару холоднай мяккай далоні і шэпту над вухам: «Родненькі мой, что с тобой? Гарачка? На, выпі вось гэта і з'еш». У поўнай цемры дзяўчына сунула мне цёплую пляшку, помогла поднять галаву, я. Выпіў салодкую вадкасць, ад якой пахла парэчкамі і вермутам. Яна падбадзёрвала: «Пі, пі, ты стагнаў, не трэба стагнаць, нельга. Каб я магла застацца тут з табой, я пільнавала б цябе, з'еш вось гэта». У руцэ маёй апынуўся кавалак мяса, відаць, трусяціны. Яны селі гуляць у шахматы, бацька і Грот. Абодва нечым усхваляваны, нешта хаваюць ад мяне, а я ад іх. Каб мне застацца з табой, Віктор, я пільнавала б цябе. Пітво і ежа падмацавалі, я зразумеў, чаго яна баіцца. Прыйшлося заспакоіць яе, што я не буду больш стагнаць і крычаць. Гэта у сне, больш спаць не буду. Яна бесшумна знікла, але пакінула мне сілу і заспакоенасць. Цяпер я адчуваў яе прысутнасць, яе клопат, і мне не было страшна ў цемры пад дахам, які гудзеў і ляскатаў, каб толькі не залішні быў яе клопат. А то якраз яна, а не я, можа праваліць нас. Цяпер ужо я думаў не пра сябе, пра нас. Мне сапраўды стала лепш. У всякім разе прытомнасць больш не траціў. Недзе апоўначы пайшоў дождж. Тысячы малаткоў загрукалі па блясе, потым по маёй галаве, аглушылі. І я праваліўся в пустую яму, дзе не было ні сабак, ні гестапаўцаў. Прачнуўся, калі развіднела. Адчуванне ранішняе здаровае, нават нага не балела, ну, не вельмі балела. Больш балеў палец на руцэ. Я доўга не мог успомніць, ад чаго. У думках цішыня, і на двары ціха, ляпнула фортка. Галасы. Нехта пайшоў, хутка з'явілася Зося, прынесла сняданак, кашу, малако, яблыкі. Смачны і многа. Была яна засяроджаная, сур'ёзная, не такая гаварлівая, як учора, паведаміла з болем і смуткам: «Яны павесілі 11 чалавек на плошчы. Какое зверство! Но наши задушили начальника полиции». І таксама з болем: «Сабаку сабачая смерть, не вытрываў я». Яна глянула на мяне і здагадалася: «Гэта вы?» Цяжка зразумець, чаго больш было ў яе воклічы: здзіўлення, захаплення, інтэлігенцкай грэблівасці ці страху. Я спалохаўся, што цяпер гэтае аранжарэйнае дзіця будзе баяцца мяне. Страшна стане ёй заставацца адзін на адзін з чалавекам, які можа вось так проста задушыць другога. Я выканаў прыгавор народа. Этому гаду давно быў вынесены прысуд, у мяне не было другой зброі. Это было як апраўданне, і самому мне стало непрыемна. Чаму я апраўдваюся? Не, яна зразумела, уздыхнула цяжка і сказала: «Я хочу ненавидеть іх, як вы. Хочу і не магу». Грот. Добры чалавек, культурны, ветлівы. Яна меркавала аб фашыстах, па адным нямецкім лекары. Для таго, каб ненавідзець іх так, трэба ўбачыць тое, што бачыў я. І пачаў расказваць ёй пра расстрэл ваеннапалонных у кар'ерах цагельнага завода, пра катаванне нашых людзей у сутарэннях гестапа, пра жудасці жыдоўскага гета, пра зверскае забойства дзевяцігадовага хлопчыка, майго суседа, віна якога заключалася ў тым, што, гуляючы на вуліцы, ён напісаў на снезе слова «Гітлер», і пра барацьбу, якую вялі армія, народ, партызаны, пра падполле ў горадзе, пра Паўла. Як крычаў ён да людзей апошнія словы перад карай. Не, яна жыла не так ужо ізалявана. Многія факты даходзілі да яе, але паводзіны бацькі, якога яна любіла і з маленства верыла кожнаму слову яго і ўчынку, а потым гэты грот, ён хітра капаў на дзявочы розум. Быццам асуджаў жорсткасці ўлад, але тут жа апраўдваў іх тым, што нібыта з нашага боку вайна вядзецца антыгуманна, у парушэнні ўсіх канвенцый. Факты фанатычнага забойства нямецкіх салдат і чыноўнікаў вымушаюць улады да такой жорсткасці. Вайна ёсць вайна. А вось каб наш народ скарыўся, яны, немцы, рабілі б толькі адно: неслі б сваю высокую культуру. Он много і часто казаў ёй пра вялікую культурную місію нямецкай нацыі. Паслухаўшы Зосю, я зразумеў, што не такі ўжо ён бяскрыўдны хірург Грот. Шмат у чым ён страшнейшы за тых, што страляюць і вешаюць. Розніца хіба ў тым, што ён проста разумнейшы за іх. Юная чыстая душа рвалася да змагання, а яе хітра скоўвалі ланцугамі хлуслівых слоў і перакананняў. Ператваралі ў чысценькую культурную кухарку. Хацелі, каб у будучым яна ведала толькі тры К: Кірхен, Кюхе, Кіндер. Яны даручылі ёй усю гаспадарку, каб у яе не заставалася часу на што другое. У доме мог быць денщик, работніца. Не, яна гаспадарыла адно. Грот і бацька памагалі ёй. Ну, Грота я разумеў, за год пабачыў усялякіх фашыстаў, але Савіч, той Савіч, які ўсё жыццё смела змагаўся з эпідэміямі, навошта яму завязваць вочы ўласнай дачцэ? Добра, што яна вось такая выйшла з савецкага жыцця, са школы, без бунту, без шуму, аднак і рвала все іх путы. Якая была падпольшчыца, падумаў я, калі яна, між іншым, расказала пра трусоў і фармалін. Мы з ёй гутарылі гадзіны дзве. Потым яна спахапілася: «Ой, трэба ж абед гатаваць». Савіч і Грот з'яўляліся на абед роўна ў гадзіну дня, з нямецкай дакладнасцю. Пасля обеду мы гутарылі зноў шэптам, безумоўна. Яна нахілялася да мяне, і я адчуваў яе гарачае дыханне. І мне было хораша. На трэці дзень раніцай мяне наведаў сам гаспадар. «Савіч?» — зноў перапытаў здзіўлены Шыковіч. «Савіч». Ён з'явіўся нечакана і не праз люк. Відаць, яму цяжка было падымацца па крутой лесвіцы, а адтуль з пакояў Грота. Я пачуў чужыя крокі і схапіўся за пісталет. Ён прадугледзеў гэта, сказаў з-за вугла: «Не ўздумайце страляць. У мяне мірны намер». Я схаваў пісталет пад коўдру, але не выпускаў з рукі. Савіч наблізіўся, сівы, сутулены стары, зусім сівы, з белай галавой. У часе акупацыі я стараўся не трапіць яму на вочы, каб ён не пазнаў свайго былога студэнта. Зрэдку бачыў здалёк. Як ён змяніўся! Куды дзеўся той стройны, рухавы, жыццярадасны мужчына, якога мы любілі ў тэхнікуме, нягледзячы на яго патрабавальнасць? Навошта такому старому працаваць у немцаў ды яшчэ ўзначальваць аддзел аховы здароўя? Чыё здароўе ён ахоўвае? Сваё ўласнае не мог захаваць, падумаў я. На гарышчы быў паўзмрок, але Савіч адразу пазнаў мяне. «Антон Яраш? Цудоўная памяць. Чакай, чакай. Высокі бландзін? Дык гэта ты Лучынскага?» Неяк зморшчыўся ён. Непрыгожы акт. Мяне ўзарвала. А вешаць людзей на плошчы — прыгожы акт? А што варты нейкі халуй у параўнанні з тымі людзьмі? «Цішэй ты, Гром, — прашаптаў ён, — не аднаго цябе ставіш пад удар. Не забывай». Я адразу прыкусіў язык. Ён сеў на матрац, памацаў сухой далоняй мой лоб. «Паранены? Зося бінты цягае». «Паранены, — прызнаўся я. — Покажи». Разбінтаваў, агледзеў рану. «Хто аперыраваў?» «Сам, з дапамогай Зосі». Агідная дзяўчынка. Труса забіць не можа, крыві баіцца. Ну што ж, гангрэны няма, праз тыдзень будешь танцаваць. Калі-небудзь станеш добрым хірургам. У той міг я адчуў да яго сімпатыю. Не, чорт возьми, все-таки гэта яшчэ той Савіч, якога я ведаў. І ў мяне мімаволі вырвалася: «Дякую, Степан Андреевич». «Няма завошта мне дзякаваць, — прабурчаў ён, — Зосі дзякуй». І, помаўчаўшы, сказаў сурова, выціснуўшы па адным слове: «Ты во што, ляжы тут, ціха ляжы, але крый Божа, кранеш Зосю». Я не адразу нават зразумеў, што значыцца «кранеш». А зразумеў, задыхнуўся ад абразы і абурэння. «Що ж я, по-вашаму, фашыст?» Ён паляпаў мяне па шчаце: «Ну, ну, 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 не крыўдуй. Я сам некалі малады быў. Маладосць ад маладосці розніца». Савіч стояна ўздыхнуў. «Але цяжкая у вас маладосць. Ну, будь здароў і будьце асцярожныя». І пайшоў. Яшчэ больш, здавалася, згорбіўся. А праз колькі хвілін з'явілася Зося, шчаслівая, але ў слязах. Кінулася ў парыве да мяне, абняла, пацалавала. «Віктор, даражэнькі, ты ведаеш, — зноў на ты, як у тую першую ноч, — ты ведаеш, ён нічога не сказаў, прытуліў мяне да сябе, пацалаваў і заплакаў. Тата заплакаў, Божа мой». І только увесь час паўтараў: «Будьте осторожныя, будьте осторожныя». Яны не прыкмецілі, як развіднела. Быў канец чэрвеня, самая кароткая ноч. Прачыналіся птушкі, напаўнялі гоманам лес, а два чалавекі жылі ў мінулым, у іншай ночы, далёкай, страшнай. Толькі калі над дубамі са свістам праляцелі дзве качкі, гучна шлёпнуліся ў старыцу і кракнулі, Яраш, перапыніўшы расказ, падняў галаву, здзівіўся: «Раніца? Ну, вось, па сутнасці, ўсё, што мне хацелася расказаць табе. Пра ўсё іншае не, як-небудзь пасля». Шыковіч маўчаў, пераварваў тое, што пачуў. Гатовы сюжэт, гатовыя вобразы. Але спачатку трэба выясніць, хто ж такі Савіч. Стомлены Ярыш сядзеў на лавацы і слухаў раніцу. Нарэшце Шыковіч адчуў, што яму холодна на зямлі, самлелі нага і рука, падняўся, пацягнуўся. «Ну, брат, ой, даў ты харч майму склератычнаму мозгу. Але скажы шчыра, Антон, чаму ты расказаў всё гэта?» Маўчаў, маўчаў і раптам бух, адразу, в одну ноч, сярод ночы: «Чаму я расказаў?» Яраш як бы задумаўся на хвіліну. «Учора я спаткаў Зосю». «Савіч?» Кирилла пераскочыў вогнішча. «Дзе? Чакай, ты ж казаў, што дачка Савіча загінула». «Так, я думаў, 17 год». «Ну і ну. Дзе ты яе спаткаў?» «У больніцы. Хворая? Чакай. Калі хавалі Савіча?» «У маі 43-го. З верасня да мая яна павінна была даведацца, хто ж яе бацька. Трэба распытаць яе». «Ніякіх роспытаў да аперацыі. Я буду аперировать яе. Набыты парок сэрца». Кирилла свіснуў: «Раптам зарэжаш?» Яраш уздрыгнуў: «Дурань! Я нікога не рэжу. Я лячу». І, напэўна, адчуўшы, што сказаў груба, прапанаваў па-сяброўску цёпла: «Хадзем на луг. Сустрэнем сонца». На супынцы таксі каля вакзала адзін з шафёраў ветліва запрасіў Яраша: «Калі ласка, доктар, у маю машину. У дзятлаўскае лясніцтва. Ведаеце?» «Ведаю. Наш брат усё мусіць ведаць». Волга рванула з месца. Яраш па інерцыі адкінуўся на спінку і гэтак застыў. Мільгалі вулічныя ліхтары, вітрыны, сігналы сустрэчных машын. Ён заплюшчыў вочы, але не адчуў асалоды адпачынку. Дзень скончаны, незвычайны дзень. Яраш жыў уражаннямі ад сустрэчы з чалавекам, якога 18 год лічыў мёртвым. Вось сюжэт для Кірылы. Ён хацеў надаць думкам іншы кірунак, абстрагавацца і супакоіцца, але дарэмна. Супакоіцца не так проста. Зося. Зося попросила, каб ён аперыраваў яе. І не сказала, як многія іншыя: «Лепш памерці, чым так пакутаваць». Не, яна верыць, што ён здолее ўратаваць яе. Калі тая аперацыя? Праз месяц? І ці можна яе ўвогуле аперыраваць? Гэта яшчэ пакажуць даследаванні. А ён ужо хвалюецца, хвалюецца бадай мацней, чым перад сваёй першай самастойнай аперацыяй. Уяўляе яе сэрца, бачыць, як на макеце звужэнне левой перадсардэчна-страўнікавай шчыліны, недастатковасць клапана. Мозг пачынае напружана працаваць. Ідзе аперацыя гэтая ўжо. Ён уважліва і прыдзірліва прасочвае ўвесь ход яе ад падрыхтоўкі хворай да, раскрывае грудзі, бярэ сэрца. Вось яно. Машына рэзка спынілася, і Яраш расплюшчыў вочы. Стаялі перад закрытым шлагбаумам каля чыгуначнага пераезду на ўскраіне горада. «Всяго праехалі?» — здзівіўся ён. Прайшло некалькі хвілін, а ён траха не скончыў такую аперацыю, на якую патрэбны гадзіны. «Задрамалі, Антон Кузьміч?» — спытаў шафёр. Дзесьці збоку пыхкаў паравоз, затрубіў у ражок стрэлачнік. Яраш заглянуў шафёру ў твар, асветлены слабым водблескам прыборам і чырвоным ліхтаром шлагбаума. Не, гэтага чалавека ён не лячыў. Памяць у яго на твары добрая. Шафёр, зразумеўшы, што доктар хоча пазнаць яго, растлумачыў: «Вы ўратавалі майго сына, Антон Кузьміч. На ўсё жыццё вам удзячны. Маці штодня ўспамінае: хаця б ты, кажа, павазіў доктара. Скажыце, я кожны дзень буду вазіць вас». «Хабар?» — усміхнуўся Яраш. «Які хабар, доктар?» — пакрыўдзіўся шафёр. «Хабар даюць за цёмныя дзялы, а тут жыццё сына». Прайшоў нядоўгі таварны састаў, старэнькі паравоз сыпануў начное неба жменю іскраў, але яны не сталі зоркамі. Упалі назад на зямлю і патухлі. Павольна падымаўся шлагбаум. У нейкі міг замест чырвонага ліхтара загарэўся зялёны. Яраша заўсёды здзіўляла гэтая нехітрая механіка. Машына кінула на пераезд сноп кароткага святла, заблішчалі рэйкі, вартаўнік пагразіў пальцам. За пераездам фары выхапілі з ночы больш доўгі кавалак чорнай шашы. Яраш глянуў у бок і ўбачыў зоркі. Іх было мала, яны палалі над чорным лесам, які заўсёды ўначы чамусьці здаваўся горнай градой з вяршынямі, доламі, цяснінамі, а ўдзень гэта была зусім роўная сцяна лесу за кіламетр ад дарогі. Там наперадзе лес адступіць, наадварот, ён падступіць да самай шашы, і тады знікне гэтая ілюзія. Антон Кузьміч ніяк не мог растлумачыць прычыны такога зрокавага падману. Всё гэта — супынка, размова з шафёрам, зоркі, лес — адцягнула думкі ад Зосі. Праўда, ненадоўга, хутка ён пачаў зноў думаць пра яе, але ўжо інакш. Прыгадаў, як зноў другі раз за дзень сутыкнуўся з Тамарай. Яна раптам запярэчыла супраць пераводу Зосі ў тую клініку, дзе пастаянна працаваў Яраш. Калі ён пайшоў, каб растлумачыць ёй, што мае сам аперыраваць хворую і таму зручней, каб яна была пад яго штодзённым наглядам, Тамара са здзекам спытала: «Это твоё падпольнае каханне?» Антон не вытрываў і вылаяўся груба і злосна. Гаецкая спалохалася, адразу аформіла перавод. Калі Ярыш пазваніў у рэдакцыю Шыковічу, што мусіць затрымацца, той сказаў: «Хрен с тобой, сядзі каля сваіх хворых хоць тыдзень, а я млею тут ад духаты». Ён доўга сядзеў каля сваёй хворай. Зося глядзела на яго і хораша усміхалася, шчасліва і збянтэжана. «Дзе вы былі ўвесь гэты час?» «Апошнія 3 гады тут, у нашым горадзе». «І не ведалі пра мяне?» «Ведала, бачыла колькі разоў». «Бачылі і не маглі прыйсці?» «Я маленькі чалавек, Антон Кузьміч, прыёмшчыца арцелі кравецкай на выселках». «Да якое мае значэнне, кім вы працавалі? Глупства. Сорамна падпольшчыцы дзяліць людзей на маленькіх, вялікіх». «Ой, якая я падпольшчыца? Я дачка доктара Савіча». Вочы Зосі напоўніліся слязамі. «Ну, не трэба, калі ласка, ніякіх хваляванняў і ніякіх расказаў. Аб усім пагаворым пасля». Ён падняўся, каб пайсці. Яна попросила нясмела, сарамліва: «Пасядзіце яшчэ трошки, Антон Кузьміч. Хлопчык гэты, Тарас, жывы?» «Хлопчык? Хлопчык гэты ў арміі адслужыў, на заводзе робіць. Я шукала яго». Яна як бы вінавата прасіла прабачэння за тое, што не здолела знайсці дзіця. «Пасля, пасля, не хвалюйце сябе ніякімі ўспамінамі». Сёстры санітаркі хадзілі на пальчыках, гаварылі шэптам, у іх былі спалоханыя твары. Ярыша абурыла гэта, але ён змаўчаў, прымусіў сябе маўчаць. Чтоб яны падумалі, каб ён, звычайна ветлівы і далікатны з малодшым персаналам, раптам накрычаў на іх. Цяпер у машыне ён падумаў, што трэба заўтра ж пра ўсё расказаць Машы і папрасіць, каб яна ўзяла шэфства над Зосей, не медыцынскае, чалавечае. Таксі звярнула з шашы ў лес, у святле фар дрэвы здаюцца дэкаратыўна нежывымі і ў той жа час фантастычна прыгожымі. Праплываюць застылыя ствалы з нерухомым белым лісцем. Быццам на міг з'яўляюцца на свет з дагістарычнай цемры і зноў знікаюць назаўсёды. Цені бягуць наперадзе, пераганяючы святло, доўгія і вузкія блізка, шырокія у далі. А з бакоў чарната, а ўгары цемра. Зноў не відаць зорак. Яраш надзвычай любіў начную язду па лесе. Часта прасіў Шыковіча паездзіць. Той не разумеў яго захаплення, Яраш злаваўся: «Які ты да д'ябла пісьменнік, калі не адчуваеш такой прыгажосці? Ты паглядзі на гэтыя сосны. Які ў іх колер? А цені? З чым ты параўнаеш іх? Паспрабуй напісаць гэта рэалістычным пэндзлем, а? Памрэш, не напішаш. Тут, брат, трэба нейкі асобы, умоўны прыём». «Хірург абстракцыяніст», — хмыкаў Шыковіч, — «навіна, дзіва дзіўнае». Шафёр таксі, напэўна, хацеў знак удзячнасці давесці свайго пасажыра як мага хутчэй і імчаў па карэннях і ямах, не шкадуючы машыны. Яраш папрасіў: «Цішэй, калі ласка, можна?» «Можна». Шафёр адразу збавіў хуткасць. «Я думаў, вы спяшаецеся». «Не, я люблю паглядзець на лес. О, лясок тут добры, каб такіх сосен на дом. Что было у вашага сына?» «Пералом позвоночника. На будаўніцтве, ведаеце, несчастны выпадак. А, помню. Шафёра ўзрадавала, што доктар помніў яго сына, як бы пакрыўджаны за хабар, ён праз усю дарогу маўчаў. Это яму, відаць, нелёгка давалася, бо калі прарваўся, то пачаў паспешліва і мнагаслоўна расказваць пра сына, пра сябе, пра ўсю сваю сям'ю. Яраш слухаў і не чуў, глядзеў на лес і думаў. Як у святле фар выплывалі з цемры дрэвы, так і з ночы памяці выплывалі эпізоды жыцця, далёкія і блізкія, з падполля і сённяшняга дня. Да дачы ён не даехаў, спыніўся каля канторы лясніцтва, сілком усунуў таксісту грошы і пайшоў пехатой. Свяцілася толькі адно акно на паддашку у Шыковіча. «Трэба адвучыць яго ад начной працы», — падумаў Антон Кузьміч пра сябра і тут жа пра жонку з пяшчотай. Спіць Галка. Тут добра спіцца. Шкада было будзіць яе. Калі пад нагамі піснулі ўсход цыганка, ён пагразіў ім пальцам: «Цыц!» Потым доўга стаяў нерухома, слухаючы начную цішыню. Не паднімалася рука, каб ціхенька адным пальцам пастукаць у шыбіну веранды. Ён быў упэўнены, што дзверы зачынены, але паспрабаваў асцярожна націснуць на ручку, і дзверы лёгка адчыніліся. Белая, як прывід, постаць стаяла ў адным кроку ад парога. Навучаны шматгадовым вопытам, Яраш усё зразумеў і ўміг мабілізаваў свой спакой і вытрымку. «Што, баішся заходзіць? Сорамна?» Не сказала, прошипела Галіна і тут жа сорвалася: «Не заходзь у дом, дзе спяць дзеці, бессаромныя твае вочы, Галка!» Ён зрабіў крок, ён прасіў, маліў яе ласкавым іменем, каб яна не рабіла шуму, побач людзі, дзеці. «Не падыходзь! Не датыкайся да мяне, брудны тып!» «Галя, выслухай!» Не папрасіў, патрабаваў Антон. «Што мне слухаць? Мне ўсё сказаў чалавек, ён заняты на кансультацыі до 12 ночы. Не першы раз ты кансультуеш яе да позняй ночы, крывасмок, колькі ты выпіў маёй крыві, не падыходзь!» Але сама кінулася да яго і пачала яростна калаціць маленькімі кулачкамі ў магутныя грудзі. «Паразіт, я ненавіджу цябе, не дакранайся да мяне, ўсё, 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 заўтра, заўтра, не, зараз жа, зараз забіраю дзяцей і ўсё, жыві са сваёй шлюхай. Але я не дам вам жыцця, не дам, не чакай, не, Галя!» Ён адступіў на крок і паспрабаваў засланіцца ад яе удараў партфелем, які ўсё яшчэ трымаў у руцэ, але яна выхапіла партфель і моцна стукнула ім па галаве, па твары. Гэта яго ўзарвала. Так жонка не паводзіла сябе ўжо колькі год. Узмахам рукі Антон выбіў яе партфель, а самую схапіў в абдымкі, лёгка падняў, заціснуўшы руки, каб не драпалася, а каб не крычала, моцна да болю прыпаў вуснамі да яе вуснаў. Яна білася, трапяталася, як рыба, дрыгала ў паветры нагамі, намагаючыся вырвацца, але дарэмна. Ён насіў яе па прасторнай верандзе, быццам закалыхваў, як малую, і праз сціснутыя вусны шаптаў: «Дурная, дурная, дурная!» Яна сціхла, быццам самлела, нерухомая зрабілася цяжкай. Ён адняў вусны, яна не закрычала, нават не попрасіла: «Пусці». Ён ведаў з мінулага, што найпрасцейшы і хутчэйшы сродак памірыцца — это паказаць ей, што нідзе ён не растраціў сваю сілу. Магчыма, Галіна чакала гэтага. Яму стала агідна, балюча і крыўдна. Прыгадалася, з якой прычыны ён затрымаўся, з якімі пачуццямі ехаў дадому, і раптам такая сустрэча. Антон груба, як мяшок, кінуў жонку на шырокую тахту, яны спалі тут жа на верандзе. Душыў гальштук, ён сарваў гальштук і шыбануў цераз стол у кут. Туды ж паляцеў пінжак і капялюш. У змроку яснай ночы Галіна бачыла гэтыя рэзкія рухі і, адчуўшы навальніцу, маўчала. Яна тонка умела адчуваць настрой мужа. Агонь рэўнасці, які яна распаліла, уяўляючы, як мужа, яе мужа, абдымае, цалуе гэтая распуслівая Тамара. Гэты агонь патухаў. Яна амаль гатова была папрасіць прабачэння, але Антонавы мяккасць і адыходлівасць прывучылі яе да таго, што яна ніколі не рабіла першага кроку да прымірэння. Акрамя таго, вельмі свежымі яшчэ былі пакуты, якія яна перажыла за 3 гадзіны з таго часу, калі Кірыла прыехаў адзін і сказаў, што Антон затрымаўся на нейкай неадкладнай кансультацыі ў трэцяй клініцы. Колькі яна патраціла сілы, каб ні словам, ні рухам не выдаць сябе перад Шыковічамі. Як на злосць, Валентина Андреевна не адступала ад яе ўвесь вечар. Расказвала розныя вясёлыя здарэнні, можа, знарок. Думка, што нехта чужы збоку бачыў і здагадваўся, што рабілася ў яе сэрцы, была самай цяжкай. Ужо за адно гэта сваё ўніжэнне яна мае права не дараваць Антону ці ва всякім разе не ісці першай на прымірэнне. Ён гучна пракаўтнуў горкі салёны камяк і амаль застагнаў: «Божа мой!» Галіне стала шкада яго. Такі дужы, вялікі, мужны. Ён застагнаў. Хваля пяшчоты заліла яе добрае сэрца. Каб ён наблізіўся да тахты, яна прыцягнула б яго да сябе, прыласкала, але ён хадзіў па верандзе, спатыкнуўся на партфель, злосна піхнуў яго ногой. Пад яго цяжкімі крокамі новыя маснічыны не скрыпелі, гудзелі. У рамах брынчалі шыбы. Можна было б сказаць ему: «Не хадзі, пабудзеш дзяцей». І гэта, напэўна, стала б крокам да прымірэння. Але, акрамя ўсяго іншага, яе распірала дурная жаночая цікаўнасць, што скажа ён у апраўданне. Ён нічога не сказаў яшчэ. Ён паўтарыў: «Божа мой!» І, помаўчаўшы, пачаў кідаць словы, як каменні. Якое дзікунства! Уявіць цяжка: пражыць з чалавекам 16 год, выгадаваць дзяцей, не верыць яму ні на крупінку, ні на залатнік. Бясконца лічыць падлюгам, здольным на любую агіднасць, бясконца падазраваць, раўнаваць чорт ведае да каго. Зразумець, ты ж не дурная жанчына. Урэшце, у такой атмасферы нельга жыць. Нельга дыхаць, чорт возьми. Словы гэтыя абражалі Галіну Адамаўну, абражалі сваёй праўдай. Але так жыць нельга, да і не жывуць яны так. Яны жывуць хораша і шчыра. Ад гэтых прыступаў рэўнасці яна сама пакутае ў сто разоў горш. Ён павінен быў зразумець гэта і рабіць так, каб не было ніякіх прычын. Ён павінен шкадаваць яе, а ён вось як лічыць, што яна атручвае яму жыццё, што яна пачвара нейкая. Галіна заплакала горка, надрыўна. Вядома, я дурная. Дзікунка, не даю табе жыць. Ты вялікі вучоны, а я кухарка твоя, служанка, нянька тваіх дзяцей, за імі, за тваёй шырокай спиной ды за гнілымі зубамі пацыентаў я нічога не бачу. Я свету не бачу. Чым больш яна гаварыла, тым больш пераконвала сябе, што яна вялікая пакутніца. І, заходзячыся ад жалю, курчылася ад рыданню. Ды няпраўда гэта, хлусіш ты, хацелася крыкнуць Ярашу. Хіба ты жывеш горш за іншых? Хіба я не стараюся зрабіць тваё жыццё прыгожым і поўным? Ты сама выдумляеш сабе пакуты. Але ён умеў стрымлівацца. Ён добра ведаў жонку, яе хваробу, у якой, магчыма, больш за ўсё вінавата тая, да каго яна раўнуе. Ён пераключыў сваю злосць на Тамару, падумаў, як правучыць гэту разбэшчаную бабу. Спыніўся каля тахты. Плечы Галіны сутаргава ўздрыгвалі, і ў яго дрогнула сэрца, стала шкада жонкі. Сапраўды, шмат у чым яна няшчасная. Але хіба ёсць у гэтым яго віна? Можа, не так горача ўжо кахаў ён яе, але кахаў разважліва, спакойна, разумна, шанаваў, асцерагаў ад жыццёвых нягод, дамагаўся, каб была дружба і вера. Чаму ж яна не верыць яму, найбліжэйшаму чалавеку? Хіба не крыўдна гэта? Ён прысеў на тахту, асцярожна дакрануўся да яе пляча, гарачага і праз шоўк сарочкі. Галя! Яна ўсхліпнула гучней. Ну добра. Я бяру свае словы назад, даруй. Але будь жа і ты аб'ектыўнай. Мы ж культурныя людзі, і нам не па 20 год, каб сустракаць адно аднаго кулакамі, ды і ў 20. Ты прыніжаеш у першую чаргу самую сябе, сваю чалавечую годнасць. Няўжо нельга было спытаць спакойна, дзе ты затрымаўся? Я адказаў бы табе, я адказаў бы. Ён падняўся, усхвалявана прайшоў па верандзе, што ў мяне незвычайны дзень. Я сустрэў чалавека, які ратаваў мяне ад смерці, якога я лічыў мёртвым. Помніш, я расказваў табе? Дачка доктара Савіча. Ты не ўяўляеш. Муж расказаў у першыя гады сумеснага жыцця мноства розных гісторый са сваёй дзейнасці падпольшчыка. Галіна нават употай сумнявалася ў верагоднасці некаторых з іх. І большасць гэтых гісторый яна ўжо забылася, бо в апошнія гады Антон рэдка ўспамінаў сваё падполля. Тым больш яна забыла прозвішчы людзей, пра якіх ён расказваў, якія былі яго таварышамі па барацьбе ці ворагамі. Але незнаёмую ёй Зосю Савіч яна помніла. Помніла, як тая ратавала Антона, і вось гэтая жанчына, пра якую ён успамінаў асабліва цёпла, з'явілася адкуль? Сустрэліся яны выпадкова, ці яна шукала Яраша? Галіна Адамаўна забылася на сваю крыўду, на рэўнасць да Тамары. Іншае насцярожыла яе. Павярнулася на бок тварам да мужа, ён зразумеў гэта так, што жонка зацікавілася, яшчэ больш палагаднеў і пачаў расказваць падрабязна. Майзіс папрасіў мяне пракансультаваць хворую. Мітральны стэноз. Сама хворая прасіла. Я прыйшоў у палату, і раптам хворая шэпча: «Виктор, мою подпольную кличку. Уяўляеш? Не, ты подумай толькі. 18 год я лічыў чалавека мёртвым, і вось яна не ўсё рассказала мне, але я здагадваюся, што яна перажыла. 4 гады, як яна ў нашым горадзе, і пазбягала сустракацца. Дачка доктара Савіча. Гэтым сказана шмат што. Але чаму дачка павінна адказваць за бацьку, калі нават той сапраўды быў ворагам? Я перавёў яе ў нашу клініку, гэта заняло час, яна чула пра мае аперацыі і просіць аперыраваць яе. Буду аперыраваць. Здаецца, супрацьпаказанняў няма, трэцяя стадыя па Бакулеву. Галіна з палёгкай уздыхнула. У яе была дзіўная рыса, выпрацаваная ўласнымі адчуваннямі лекара. Ніколі яна не раўнавала мужа да яго пацыентак. Многія з тых, каго ён лячыў, аперыраваў, запрашалі яго пасля ў госці, яна смела адпускала яго аднаго. Пацыенткі у яе вачах пераставалі быць жанчынамі небяспечнымі. А таму мужава паведамленне аб тым, што Савіч цяжка хворая і ён будзе яе аперыраваць, адразу супакоіла Галіну Адамаўну. Да нават страціла цікавасць да падзеі, якая яўна ўсхвалявала Антона. Цяпер яна адчувала сваю віну перад ім. Ёй хацелася хутчэй загладзіць яе. Яна ціха паклікала, перапыніўшы яго расказ: «Хадзі сюды, Антон». Ён змоўк, пастаяў хвіліну каля стола, як бы раздумваючы, ісці ці не ісці, наблізіўся нерашуча. Яна пацягнула яго за руку, пасадзіла на тахту, прыпала да рукі вуснамі. «Даруй мне, Антоша, я дурная, слабая і дурная жанчына». Яго заўсёды кранала, калі Галіна вось так прасіла прабачэння. Ён губляўся, як юнак перад чужой жанчынай, і не ведаў, што адказваць. «Ну, нічога. Нічога, добра, я не злуюся. Ну, чаго не бывае ў жыцці. Я ведаю тваю недарэчную рэўнасць. Ты слаўны, разумны. Я люблю цябе. Я люблю цябе». Ён пацалаваў яе мокрую салёную шчаку, вочы, вусны. Яна абвяла яго шыю гарачымі рукамі і ап'яніла знаёмай цеплынёй, пахам рэчкі, водарам лугу. «Чакай, я раздзенуся». Антон уміг скінуў свой лёгкі касцюм і, кладучыся, пацалаваў жончыны калені. У Галіны прыгожыя ногі, і ён любіў іх цалаваць. Пасля такой нервовай успышкі прымірэння і блізкасці Галіна засынала адразу і спала моцна. Яраш у тую ноч не мог заснуць. Перад вачамі стаяла Зося. Якія толькі думкі, уяўленні не лезлі ў галаву. Урэшце ён не вытрымаў, ціха падняўся, захапіўшы касцюм, выйшаў на двор. Ноч стаяла ціхая, бязросная і духмяная. Адспявалі ўжо салаўі, не прачнуліся яшчэ раннія птушкі. Было гадзіны 2. Лес навокал здаваўся высачэзнай крапасной сцяной, якая абкружала гэты маленькі свет з адзіным домам, у верхнім акне якога гарэла святло. З гэтай крэпасці вялі ў прастор толькі адны вароты на луг, прасвет паміж дубамі і вольхамі, што раслі уздоўж ручая. Але сёння і гэтыя вароты былі зачынены. Над лугам неба цёмнае, яно злілося з зямлёй, кустамі і дрэвамі. Адзінокія цьмяныя зоркі віселі над лесам, як далёкія сігнальныя ліхтары вялікага свету. За старыцай драў дранку дзяркач. Жалобна крыкнула нейкая птушка, можа, трапіла ў зубы драпежніку. Недзе далёка загукала сава. Ярашу яе крык здаўся плачам дзіцяці, якое заблудзілася ў начным лесе. Ён таксама адчуў адзіноту і смутак. Захацелася да святла, да людзей, у вялікі свет. Прымірэнне з жонкай раней заўсёды прыносіла радасць і заспакаенне. Ад сённяшняга прымірэння застаўся на душы непрыемны асадак. Яна робіць трагедыю з таго, што ён затрымаўся на нейкія 2-3 гадзіны. Ну і што? Смешна. Калі жыве яшчэ ў памяці вялікая трагедыя вайны. Калі трагічны лёс асобных людзей, што пачаўся тады, прадаўжаецца сёння. Праз 2-3 тыдні ён ускрые грудную клетку, дабярэцца да сэрца жанчыны, спакутаванай і мужнай, па-сапраўднаму мужнай. Хто ведае, чым скончыцца гэта аперацыя? Яраш адышоў на колькі крокаў ад дома і ўбачыў в акне схіленую галаву Шыковіча. Кірыла пісаў. Яраш падняў гнілушку, што свяцілася под нагамі, і кінуў у акно. Шыковіч высунуўся і пагразіў кулаком, прашипеў: «Вар'ят, спалохаў! Хадзем пагуляем». «Доктар, ты гуляеш у 2 гадзіны? Прагрэс! Іду да д'ябла фельетон». Уміг спусціўшыся з куратніка, як ён называў мансарду, на зямлю, Кірыла гаварыў пра сваю працу: «Які фельетаніст я, лірык! Мне заўсёды не па сабе, калі я раблю чалавеку непрыемнасць, калі нават я і упэўнены, што чалавек гэты дрэнь. Адзін стары дурань кінуў старую жонку і сышоўся з маладой. Я гаварыў са старой: крыклівая, грубая баба, але і маладая дрэнь. Чакай, а ты не будешь чытаць мне мараль, што карысна рано ложиться і рано ўставаць, не есть мяса і не піць гарэлкі? Да не бойся. Ты прасіў мяне падрабязна расказаць табе пра падполле. Маю жаданне расказаць сёе тое». «О, гэта размова! Але што гэта цябе прорвало? То двух слоў не выцягнеш, то раптам сярод ночы. Толькі не перапыняй сваімі дурацкімі рэплікамі. Всё, маўчу, як рыба». Славік Шыковіч. Стаяў на прывакзальнай плошчы з дзвюма дзяўчынамі, размаляванымі пад кінаактрыс. Стракатыя спаднічкі парасоны, адмыслова вымеражаваныя кофтачкі, прычоскі «я ў мамы дурачка». Абедзве рудзенькія, вымытыя хной, вымытыя добра хной. Славік круціў у руках ланцужок з ключамі ад аўтамашыны і нешта расказваў, але не вельмі вясёлае. Хіхікала, і то, відаць, больш з ветлівасці, адна дзяўчына, другая пазяхала і зіркала ў бакі, шукала некага другога. Славік адчуваў, што крыніца яго дасціпнасці высыхае, і злаваўся. Было душна і сумна, хацелася пайсці ў рэстаран, але грошай ні капейкі. Ай, нават не было на аўтобус, каб паехаць на дачу да бацькоў. Да і сумна там на дачы. Все захапляюцца: ох, які лес, які луг, рака. А яму сумна. Ну добра, у рацэ можна пакупацца, а далей што? Злосны ён на бацькоў. Сёння асабліва. Збудавалі дачу, напіхалі панчоху грошай, а ён працуе і мусіць харчавацца ў рабочай сталоўцы. Крыўдна, што і маці цяпер ва ўсім згаджаецца з бацькам. Нічым яе не разжаласціш. Сумна. Трэба неяк адкруціцца ад гэтых вясталак. І раптам Славік убачыў Тараса, пазнаў цераз плошчу. Той стаяў на супынцы загарадных аўтобусаў з боку вялікай чаргі. Ша, лэдзі, бачу аднаго прадстаўніка будучага грамадства. Пайду раздабуду на сённяшні дзень, чакайце. Ён пашыбаваў цераз плошчу, не звяртаючы ўвагі на машыны. «Хэло, містэр Ганчароў!» — прывітаўся Славік. «Здароў, таварыш Шыковіч!» — Тарас усміхнуўся, як усміхаюцца дарослыя, назіраючы забаўкі дзяцей. Калгасніцы з чаргі зацікаўлена, зняважліва глядзелі на хлопца ў вузенькіх штоніках, стракатай кашулі, з матузкамі на шыі, сцягнутымі бляшкай. Славік трохі сумеўся ад гэтых позіркаў. Не дурны хлопец, ён адразу адчуў, што тут не месца для крыўляння і галёкання, загаварыў проста, грубавата. Паказаў на турысцкі мяшок, што стаяў каля ног у Тараса. «Куды з такім гумном?» «Да сваіх, клапатлівы сын паважаных бацькоў». Старая жанчына не вытрымала: «По табе, хлопчык, відаць, што ты такога гумна не павязеш сваім бацькам. Твайго Яраша возіць мой бохан на машыне. Яны не прыязджаюць пустымі». Па чарзе пракаціўся шэпт. «Яраша? Якога Яраша? Таго доктара? Сын? Который?» Славік узяў Тараса пад руку, кіўком галавы запрашаючы адысці. Тарас попрасіў жанчын папільнаваць мяшок і чаргу. Не надта блізка знаёмы яны. Калі пасябравалі сем'і, Тарас быў у арміі. Вярнуўся, пайшоў на завод. Славік у гэты час канчаў 10 клас, толькі вось на дачы пазнаёміліся больш-менш. А таму Славіку пры ўсёй яго бесцырымоннасці нелёгка было папрасіць грошай у гэтага спакойнага, старэйшага па ўзросту хлопца. Тарас дастаў пачак «Беламора», прапанаваў запаліць. «О, ты глядзі, не ведаў, што сябры камбрыгад паляць». Ведаў, усё ведаў, але за жарцікі лягчэй схаваць сваю збянтэжанасць. «А што мы, неземныя?» — Тарас пстрыкнуў перад Славікавым тварам запальнічкай, даючы прыпаліць. «А скажы шчыра, сумна в такой брыгадзе?» «Дзіўныя ў цябе ўяўленні, работнік тэлестудыі. Чаму сумна?» Сумна, хораша працаваць. Не жывеш чалавек адной працай, а гэта рэгламент: не выпі, не запалі, не вылайся, не прыцісні дзяўчыну. Мы здымалі для хронікі брыгаду на швейнай. Монахини, далібог, у кожным пакоі обязательствы вісяць: наведваць тэхвучобу, хадзіць у кіно, ў музеі. У якія музеі, калі у нас адзін краязнаўчы? Чытаць газеты, узорна прыбіраць у пакоі. Не хапала толькі чысціць зубы. Нудна. Ну, не ведаю, что там на швейная, у нас брыгада, что трэба. І адпачываем мы весялей за других. Але ж выпіць не, ну, калі ёсць прычына, ну, можна, значыцца, прыма, а в рэстаран можаш пайсці? А хіба ў рэстаране толькі п'юць? Можна пообедать. Гениальная мысля. Культурно пообедать. Ты ведаеш, я голодны, як дыназаўр. Раніца, як напіўся чаю. Тарас сумеўся, хацелася хутчэй да сваіх. За тыдзень ён засумаваў па Віцю, Наташы, па бацьку, па Галіне Адамаўне. Яраша і цяпер дарослы Тарас клікаў бацькам. Жонку яго, як адмовіўся назваць мамай першы дзень яе з'яўлення 16 год назад, так ніколі і не называў. Але любіў як маці. З гадамі мацней адчуваў удзячнасць, што яны выхавалі яго вось такім таварыскім хлопцам, калектывістам. Калі Слава сапраўды галодны, не можа ён, Тарас, маючы грошы, не накарміць яго. Праўда, чамусьці той пачаў не з абеду, а з выпіўкі. Тарас ненавідзеў гэтых 18-гадовых наведвальнікаў рэстаранаў, што п'юць за бацькавы грошы. Але ніхто не казаў, што Слава такі. Ды і Шыковіч не такі, каб даваць волю і лішнія грошы. Можа, наадварот, празмерная строгасць бацькоў давяла, што ў сына няма на абед. Тарас перавёў позірк з правага крыла вакзала, дзе размяшчаўся рэстаран, на чаргу. Славік хмыкнуў: «Баіся». «Чаго?» «Убачыць хто з завода, распішуць заўтра на ўсіх сценах, закрычаць з трыбун: брыгадзір Тарас Ганчароў». «Глупства». «То чаму ты азіраешся? Баішся зайсці ў рэстаран, каб паабедаць за сумленна запрацаваныя грошы? О, жыццё!» Тарас добра разумеў, што Славік знарок падбівае яго, цешыўся з такой наіўнасці і дараваў, на якія хітрыкі не ідзе галодны чалавек. «Прапушчу чаргу, калі я потым дабяруся да сваіх? У гэты аўтобус ты ўсё адно не ваб'ешся, улезеш, патрушчаць рэбры». «Ну, добра, пайшлі». Тарас вярнуўся да чаргі, узяў свой рюкзак, але ўжо праз хвіліну пашкадаваў, што згадзіўся. Слава не пайшоў проста да рэстарана, павярнуў да клуба. Наблізіўшыся, спытаў: «Бачыш, стаяць Шык, мае знаёмыя, возьмем?» Крыкліва апранутыя дзяўчаты не спадабаліся Тарасу, хоць да любога адзення ён ставіўся даволі прымірэнча. Слова вырвалася само, можа, не зусім нават той, якое патрэбна было сказаць: «Вульгарныя». Славік засмяяўся і, не дайшоўшы да дзяўчат, крыкнуў ім: «Лэдзі, Тарас кажа, што вы вульгарныя, гудбай!» І павярнуў у бок вакзала. «Хамло твой Тарас, і ты разам з ім!» — крыкнула адна з дзяўчат. Кроў ударыла ў галаву так, што зазвенела ў вушах. Тарас пачырванеў. Потым пабялеў. Ніколі ён не паводзіў сябе так з дзяўчатамі і ніколі не трапляў такое скандальнае становішча. Здавалася, уся плошча глядзіць на іх. Міліцыянер падыдзе зараз, пытае: варта паслаць да д'ябла гэтага бессаромнага шчанюка з яго рэстаранам. Але яшчэ і гэты крыкне што ўслед. Як вярнуцца цяпер у чаргу? Акрамя ўсяго, нечым ён прыцягвае да сябе, гэты Славік. Хочацца пазнаць яго лепш. Вось як ён спакойна не нейтралізаваў выкрык дзяўчыны, мешчанкі. Адкуль выплывае столькі дрэні? Але навошта ты водзішся з гэтай дрэнню? Тарас ішоў злосны і зацікаўлены. Селі за столік каля акна. На першым пуці стаяў дальні цягнік, на пероне бегатня, крыкі, каля буфетаў тоўпіліся пасажыры, а сталы пустыя. Славік грэбліва змахнуў крошкі, завярнуў рог запэцканага абруса. Думаеш, тут можна культурна паабедаць? Шыш! Тут у рэстаране ён пераўтварыўся, стаў сур'ёзны, паважны, кіўком пальца паклікаў афіцыянтку і, пакуль тая без спеху падыходзіла, разгарнуў цяжкую, зашмальцаваную з пабляклым золатам літар дэрмацінавую вокладку, у якой быў укладзены адзін лісток меню. Пачнём, Валя. Дзяўчына, выцягнуўшы кніжачку і агрызак карандаша, перасмыкнулася: «Всем вам снится Валя». Ох, Марыначка, прабач, Марына. Усмешка і тут жа суровасць. Пачнём, Марына, з таго, што заменім абрус. Ну што гэта за ануча? Сорам, рэстаран называется. Май на увазе, гэта Тарас Ганчароў. Дзяўчына глянула на Тараса і паслухмяна пачала збіраць са стола келіхі і шклянкі. Тараса абурыў тон, якім Славік размаўляў з ёй. Скажы, калі ласка, які Сціво Аблонскі. А пры чым тут маё імя? Не таму, што галодны цягнуў ты ў рэстаран. А парысавацца захацеў, здзівіць мяне, хлапчук. Калі дзяўчына пабегла па чысты абрус, ён сказаў узлаванам: « Слухай, калі ты будзеш вось так, я пайду. Не люблю гэтых рэстаранных конікаў. А што? Здавалася, зусім шчыра здзівіўся Славік. Няхай думае, што ты чэмпіён. Яны любяць чэмпіёнаў, лепш абслужыць. Ён вывучаў меню, моршчыўся, круціў галавой: адна свініна ды рыбныя кансервы. А табе вустрыц захацелася. Славік зразумеў іронію, і яму не спадабалася, яна, бліснуў вачамі: хаця б чалавечага мяса, і засмяяўся са свайго недарэчнага жарту: вустрыцы. Гурка свежага няма, а на рынку іх поўна ўжо. На рынку ёсць, згадзіўся Тарас, я вось вязу. Сур'ёзна? Кладзі на стол, а то Яраш плюс Шыковічы все з'ядуць. Калгасам жывуць. І апетыт у іх там. Не ёмка, ўсё ёмка, давай сюды. Ён сапраўды гіпнатызаваў сваёй здзіўляючай незалежнасцю. Ён амаль загадваў. Тарас у душы пратэставаў, але падпарадкаваўся. Развязаў мяшок і падаў паўдзесятка маладзенькіх зялёных гурочкаў. Славік перадаў іх афіцыянтцы, якая засцяліла чысты абрус, паставіла чаркі, з усмешкай слухаючы іх размову. Марына, памыць, але не рэзаць, а то кухар палавіну сажрэ. Цэленькія, аздобіць цыбулькай, асобна смятану, колькі? Шклянку смятаны, дырэктару скажы, няхай пасыпле галаву попелам. Ад ганьбы, што наведвальнікі прыходзяць са сваімі гуркамі. Вось так. З зняважлівым рухам ён шыбнуў на акно меню, як непатрэбную рэч. Адбіўныя. Колькі? 10. Восем з'ясі сама. Ён жартаваў груба, панура, без усмешкі, і гэта таксама абурала Тараса. Каньяку 300, толькі па 100, толькі, а ты зрабі па 300, вады далі. І закон не парушаны, і мы задаволены. Афіцыянтка засмяялася і пайшла. Паводзіны Славіка і абуралі, і забаўлялі. Аблонскі, далібог жа, вось ты б хаця б спытаў, ці ёсць у мяне грошы на каньяк. Ты чуў? Толькі па 100. Правильно, трэба змагацца з чым? Кінь. Всё это ханжество дзядзькоў, якія п'юць дома. Ну, ведаеш, дай волю такім, як ты, наліжуцца, наліжуся. Бо не выхавана культура піцця. У Парыжы 10 тысяч кафе, і п'яных няма. Хто табе сказаў? Чытаў? У нас тры рэстараны, а налізваюцца штовечар. Ах, вось дзе твоё нутро вылазіць, рэстаранаў мала. У Парыж табе хочацца, падумаў Тарас, але з-за далікатнасці сказаў больш мякка: Хто налізваецца? Хто за бацькавы грошы п'е? А калі чалавек мазалём зарабляе, я не бачыў сярод рабочага класа. Кінь! Вочы Славіка непрыгожа і злосна звузіліся, ён натапырыўся і стаў падобны на маленькага драпежніка са сваімі каротка падстрыжанымі непакорлівымі валасамі. І потым: не рабі хоць ты гэтага ідыёцкага дзялення. Ты клас, а я не клас, а я хто? Я таксама зарабляю свае 56 рублёў. Я адрозніваюся ад цябе адным: табе ўсё падабаецца, ты ўсім задаволены, а я крытыкую всё. Вось именно всё. Не лаві на слове. Гагарин полетел, я на галаве хадзіў на студыі ад захаплення. Крытыкую тое, што мне не падабаецца. Дрэнная я крытыкую, толькі не ў рэстаранах, а дзе? На сходзе? Не люблю сходаў. Тарас адкінуў далікатнасць, спытаў з'едліва: « Што ты любіш? Парыжскія кафе? Славік, разявіўшы рот, змоўк, паглядзеў на Тараса так, быццам убачыў упершыню. Ты ведаеш, што за такія словы б'юць па мордзе? Заела? Але чорт з табой. Слухай крамольныя думкі далей. Не люблю, калі атлусцелыя дзядзькі пачынаюць мяне вучыць. Тараса пачала раздражняць Славікава прэтэнзія на глыбакадумнасць і разважлівасць. Ён адчуваў, што гэта нават не перакананні, а просто так, модная гульня. Эклектычны набор чужых думак. Тарасу не хацелася тут, у рэстаране, пачынаць сур'ёзную спрэчку, ён стрымліваў сябе. Але тое, што сказаў Славік пра настаўнікаў, яго просто такі ўзарвала. Хто гэта атлусцелыя дзядзькі? Бацька твой? Яраш атлусцелы. Майго бацьку фашысты павесілі. Ён таксама непрыдатны табе ў настаўнікі, ты. Тарас гаварыў горача, усхвалявана, хоць і не на поўны голас. Але словы яго, відаць, пачулі многія. На іх пачалі звяртаць увагу, першы гэта прыкмеціў Славік, азірнуўся насцярожана, прашаптаў добразычліва: «Цішэй!» Тарас схамянуўся. Па радыё абвясцілі, што да адыходу хуткага цягніка Кіеў — Ленінград засталася адна хвіліна. Пасажыры паспешліва пакідалі залу рэстарана. На пероне жаночы голас прасіў: «Бора, пішы, кожны дзень пішы!» Другі, мужчынскі: «Мама, пацалуй Аньку за мяне!» Тарас глядзеў за акно на зялёны вагон з шырокімі вокнамі. В адным акне дзявочы твар, прыгожы і сумны. Тарасу стала шкада яе. Чаму яна такая сумная? Не трэба, слаўная дзяўчына. Жыццё прыгожае, у ім многа радасці. Каб я мог падараваць табе радасць. Вагон ціха паплыў. Дзяўчына сустрэлася з яго позіркам. Ён усміхнуўся ёй і развітальна памахаў рукой. Яму таксама зрабілася трошкі сумна. Плылі вагоны, вокны, твары, многа твару, всё хутчэй, хутчэй, а ён заварожаны бачыў усё той жа дзявочы твар. Ён быў летуценнік і фантазёр, уяўляў будучую сустрэчу з незнаёмкай. Калі нарэшце Славік адарваў яго ад акна, Тарас убачыў, што на стале стаіць графінчык з каньяком, гуркі, бутэлька нарзану. «Пра што задумаўся, маэстра?» «Ды вось думаю, чаму ў разумных бацькоў растуць такія дзеці?» «Дурныя, хочаш сказаць, і маеш на увазе мяне? Добра. Вып'ем і паразважаем на гэтую тэму». Славік звыкла прыгожым рухам наліў чаркі, падсунуў Тарасу гуркі, узняў сваю чарку, прыжмурыўшы вочы, палюбаваўся на бурштынавую вадкасць. «Будь здароў, камбрыгадзір!» І, не чокнуўшыся, асушыў чарку да дна. Гурок узяў рукой і смачна захрумстаў. Всё ў яго выходзіла вельмі натуральна. Тарас выпіў паўчаркі, разрэзаў гурок тупым ножом, пасыпаў солі по-домашняму, грунтоўна, і аднак сам адчуваў сваю нязграбнасць у параўнанні са Славікам. Руки такія хуткія і умелыя на зборцы машын, тут як бы выйшлі з-пад улады. Это трохі выбівала з каляіны, глушыла дасціпнасць у адказах на лёгкую балбатню Славіка. А той зноў наліў сабе да ўзроўню, колькі засталося ў Тараса, але не выпіў. Заціснуў чарку ў далоні, нахіліўся над сталом. Шчокі яго заружавеліся, вочы сталі масляністыя, больш шырокія, а то ён всё прыжмурваў іх. Голас панізіў да шэпту: «А ты лічыш, мае бацькі разумныя? Я думаю, каб гэта было так, яны сумелі б выхаваць мяне інакш. Думаеш, лёгка мне, што я боўтаюся цяпер?» Тараса здзівіла і насцярожыла такая нечаканая самакрытычнасць. Шчыра гэта ці зноў пазёрства? Сын журналіста, пісьменніка, паважанага ў горадзе чалавека, хоць кім паважанага, чуў, чарзе, ведаюць Яраша, і ніхто не ведае Шыковіча. Хто чытае сумныя фельетоны і нарысы? Але я рос под бацькавай славай, як под парасонам. Бохан прыходзіў у школу, выступаў, вучні раўлі ад захаплення. А я задзіраў нос, Ні ў каго няма такога таты. Всё мне было дазволена. Тут ужо маці старалася, што ёсць сілы, каб я купаўся, як той сыр у масле. А потым раптам ажылі бацылы прынцыповасці. У першую чаргу у Бохана, ну, пасаромеўся, не вытрымаў Тарас. Дзе ты выкапаў такое дзікае слово? Славік усміхнуўся, пакруціў галавой. Маралісты вы ўсе, і выплеснуў у рот каньяк. Ну, у таты, у папы, у родителей, як хочаш, дык вось. Другія плявалі на прынцыповасць, на мараль і паўладкоўвалі свае чады ў інстытут. А мой: «Пойдзеш на завод». Не хочу на завод, хочу на тэлестудыю. Буду рыхтавацца ў кінаінстытут. Тут, безумоўна, мама на дапамогу. Можа, у хлопчыка талент. І бацька адступае перад талентам і лёгка ўладжвае хлопчыка на тэлестудыю. І вось ён асістэнт аператара. Як гучыць? Ха-ха! У непісьменных дурніц галава пачынае кружыцца, калі пачуюць такую прафесію. Асістэнт перастаўляе лямпы, чысціць камеры, пільнуе бацькаву кватэру і харчуецца ў сталоўцы. На большае не хапае, а бацька не дае. Всё тыя ж бацылы прынцыповасці. А сябра камбрыгады Ганчароў называе гэта праявай вялікага розуму. А ты хацеў бы, каб табе адвальвалі па тысячы. Чаго я хацеў бы? Славік даліў Тарасаву чарку, наліў сабе, адрэзаў кавалак адбіўной. Вып'ю за цябе. Ты шчаслівы чалавек, у цябе много жаданняў. Выпіў. А я? Я нічога не хачу. Адзінае хіба у космас куды-небудзь паляцець. Туды дурняў не пускаюць. Дзякую за даведку. Мне нават у інстытут расхацелася. Які ў мяне талент? Рамеснікаў хапае без мяне. З людзей, якіх лічаць таленавітымі, я паважаю толькі двух: твайго прыёмнага і нашага сталяра дядзьку Атроха. Яраш можа вытрыбушыць чалавека, і той застанецца жывы. А это нешта значыць. А што вунь мой татулька? Напускае на сябе скромнасць. Адзін сядзіць на перыферыі, а лічыць сябе, безумоўна, лепшым за сталічных. А я пачаў чытаць яго апошнюю повесць і заснуў на 17 старонцы. Калгас, даяркі. Ай, по-моему, калі ты ўжо ўзяўся пісаць, дык пішы, як Рэмарк. По-твойму, вышэй за Рэмарка няма пісьменнікаў. Ведаю, ведаю, Толстой, Чэхаў, Колас. Славік узлаваўся чамусьці. Яны набілі мне аскоміну ў школе. Ты ж ніколі іх сур'ёзна не чытаў. А навошта? Што ж цябе ў Рэмарка захапіла? Кальвадос? Што? Але гэты юны нігіліст добра засвоіў галоўны сакрэт абароны. Успомніўшы, што такое кальвадос, тыркнуў у Тарасавы грудзі пальцам: «Вось дзе ваше ханжество! Самі чытаеце под коўдрай, а? Глытаеце, смакуеце. А потым робіце постныя фізіяноміі. Рэмаркізм заражае моладзь. Ты сур'ёзна думаешь, что я магу нечым заразіцца? Гэта ўжо было падобна на п'яны выклік, і Тарас замест адказу паклікаў афіцыянтку, каб разлічыцца. «Закажы нашага кальвадоса», — сказаў Славік. «Не, мне трэба ехаць. Ну, чорт с тобой». Тарасу спадабалася такая падзяка за пачастунак. І ён весело засмяяўся. Все-таки ён цікавы хлопец, гэты Славік, але ў галаве яго куча смецця. Наташка радостно крыкнула: «Мама, Тарас прыехаў!» Кінулася насустрач брату, павісла на шыі, пацалавала і адскочыла, здзіўленая, нахмурылася і тут жа выдала: «Мама, Тарас п'яны!» «Что ты выдумала? Які п'яны?» «Але выпіў». «Выпіў», — з вінаватай усмешкай прызнаўся Тарас, вітаючыся з жанчынамі. Галіна Адамаўна ласкава і дакорліва паківала галавой: «Тарас». Валентина Андреевна, любуючыся хлопцам, сказала: «Что вы апякаеце яго, як маленькага? Ах, які страх, чарку взяў, рабочы чалавек. Мала якая прычына могла быць. Я Славіка сустрэў, і ён зацягнуў мяне ў рэстаран». Усмешка знікла з твару жанчын. «Славік зацягнуў?» І ў голасе яе прагучала недаверлівасць. Як магло здарыцца, што мой сын зацягнуў цябе, старэйшага на 5 год? «Сказаў, што галодны, з раніцы нічога не еў, а по-мойму, схлусіў. У рэстаране ён часты госць. Усіх афіцыянтак ведае». «Афіцыянтак?» Валентина Андреевна адразу змянілася з твару, не пабялела і не пачырванела, неяк стала непадобнай на самую сябе, заўсёды добрую, вясёлую, нешта жорсткае, калючае з'явілася ў яе твары. Можа, адчуўшы гэта, яна вінавата усміхнулася, прыгладзіла валасы на скронях, нічога не стала распытваць, сказала: «Адбіваецца хлопец ад рук, трэба прасачыць». Яна была аб'ектыўны і разумны педагог, але ў першую чаргу маці. Як педагог паверыла Тарасу, як маці адчула непрыязь да яго. Яна заўсёды любавалася прыёмным сынам Яраша, ставіла ў прыклад сваім дзецям. А цяпер падумала: грубаваты хлопец, недалікатны, таварыскай салідарнасці не мае. Калі ўжо разам былі, прамаўчы. Несвядомы парыў мацярынскай душы: пачула дрэннае пра сына, хочацца, каб і на другіх былі плямы. Хутка Валентина Андреевна выдумала нейкую прычыну, пайшла ў хату. Галіна Адамаўна, якая адчула гэтую змену ў настроі сяброўкі, з дакорам сказала Тарасу: «Нядобра так. Трэба разумець, што маці чуць такое балюча, ты мог бы і помаўчаць». «Да нельга маўчаць, Галіна Адамаўна, — запярэчыў Тарас. — Каб вы ведалі, як ён паводзіў сябе і якую лухту гарадзіў. Ва ўсім расчараваўся, ўсё яму абрыдла, ўсё не падабаецца. А мы будзем глядзець і маўчаць? У нас часто так робяць. Ад бацькоў хаваць, ад грамадскасці, пакуль чалавек не апынецца ў балоце, тады будзем ахаць. Не. Я знарок яшчэ Кириллу Васильевичу скажу. Няхай он пацікавіцца, чым там камсамол займаецца на студыі». «А сам піў з ім?» — все яшчэ хмурылася Наташа. Не сунь носа ў мужчынскія справы, асек яе Віця. Фу, мужчыны, фыркнула дзяўчынка і паскакала на адной назе да ручая. Піў я дарэмна, згадзіўся Тарас, звяртаючыся да Галіны Адамаўны. Але каб вы бачылі, як ён умее заказваць! Сціва Аблонскі. Калі ён схлусіў, што ў яго ні капейкі грошай, баюся, што наліжацца. І чаго добрага, накуралесіць. Выпіўшы з Тарасам дзве трэці ад заказаных 300 грамаў, Славік хадзіў і шукаў, за чый кошт пажывіцца яшчэ, і знайшоў у парку. Адзін графаман страшэнна хацеў надрукавацца ў газеце. Ведаючы, што лёс яго вершаў залежыць ад кансультацыі Шыковіча, ён настойліва шукаў сцежку да яго чэрствага сэрца. Падвярнуўся сын Шыковіча. Што ж, можна паспрабаваць зрабіць і такі ход, тым больш што хлапчына працуе на тэлестудыі, там таксама можа спатрэбіцца пратэкцыя. Працу сваю малады Шыковіч любіў. Але пасля таго, як высмеяў сваё асістэнцтва перад Тарасам, пасада сапраўды здалася яму мізэрнай і смешнай. Падвыпіўшы, ён вырашыў на работу не ісці. Адбудзецца перадачай без яго. Пасля шчодрага пачастунку графамана Славіка пачало дваіцца ў вачах. Насупраць сядзелі два вялікія паэты. Падавалі дзве каралевы з каронамі на галаве, а міма адкрытай пляцоўкі летняга рэстарана хадзіла то двое, то цэлы атрад дружыннікаў. Славік баяўся дружыннікаў больш, чым міліцыі. Прыйшло ў галаву, што яны пільнуюць яго. Таму ў хвіліну прасвятлення ён уцёк ад вялікага паэта, які ўвесь вечар чытаў вершы. Нырнуў кусты, выйшаў цераз глухія вароты з парку і найлепшым намерам, з найлепшым, пільнаваць кватэру, каб не залезлі зладзеі, ішоў дадому. Але на няшчасце кватэра яго была побач з гатэлем. У гэты абласны горад не так часта заязджаюць замежныя турысты, але ў той летні вечар спыніліся праездам з поўдня ў Ленінград ангельскія студэнты на дзвюх вялікіх старамодных машынах. Машыны сабралі цэлы натоўп зявак. Славік, безумоўна, адразу далучыўся да іх. П'янаму, калі ён даведаўся, што гэта ангельскія студэнты, страшэнна захацелася абмеркаваць з імі некаторыя міжнародныя праблемы. Пайшоў шукаць гасцей. Яны вячэралі ў рэстаране, Славіка не пусцілі туды. Это яшчэ больш распаліла, раззлавала яго, умацавала рашучасць дабрацца да турыстаў любым чынам. Ён пралез у рэстаран праз кухню, ведаў усе хады і выхады, жыў побач, часам па даручэнню маці купляў абеды на дом. Ён шумна прывітаў ангельцаў. Тыя ўзрадаваліся выпадку пазнаёміцца з савецкім юнаком і запрасілі яго к сталу. Але ангельскую мову Славік вучыў, абы выцягнуць на тройку. Ды і тое, што вывучыў, за год забыўся. Вымаўленне ў яго было жахлівае, запас слоў бедны, ды яшчэ да таго ж ап'яненне. Хацеў сказаць адно, а выходзіла зусім другое, супрацьлеглае. Пры ўсёй сваёй стрыманасці і паважнасці. Ангельцы не вытрымалі. Моладзь ёсць моладзь. Спачатку ветлівы смех, потым выбухі рогату. Гэты рогат абразіў Славіка. Ён хоча пагутарыць з імі, ну, зусім сур'ёзна. Даведацца, напрыклад, што яны думаюць пра вайну і мір. Яны вось як рагочуць. Ну, чакайце ж, і Славік перайшоў на родную мову. Чаму ржаце, як шатландскія жарабцы, а? Чэрці рыжыя. Шпіёніць прыехалі, а? Куды атомную бомбу скінуць, а? Дык мы на вас 10 скінем, і ад вашага задрыпанага вострава не застанецца мокрага месца. Па-ангельску ангельцы не разумелі. Па-расейску зразумелі. Усхапіліся ўсе адразу. Не столькі ад абурэння, колькі ад нечаканасці, ад боязі скандалу. Абурыліся наведвальнікі, усхадзілася ўся прыслуга рэстарана, ветліва пад ручкі вывелі Славіка з гатэля і перадалі дружыннікам. Тыя не былі такімі ветлівымі, і калі Славік пачаў куралесіць, далі кухталёў. Прачнуўся хлопец у працвярэзніку. Балела галава і ўсё цела. Прыгадаў, што натварыў, і адразу ўявіў маці, як яна будзе перажываць. І хацелася яму не памерці, а збегчы на край свету. Але яго нікуды не пусцілі, павялі ў народны суд. Вось тут Славіку хацелася памерці. Суддзя іх знаёмая, Зоя Тимофеевна, жылі в адным доме, ў госці прыходзіла, ў лес разам ездзілі. Славік глядзеў на яе з надзеяй, з маленнем: «Злітуйся, ўсё жыццё буду дзякаваць». Але поўная, шырокім добрым тварам жанчына толькі на нейкі момант глыбока задумалася, а потым без лішніх роспытаў і натацый прачытала прыгавор: 10 сутак. Гукану далажыў пра выпадак з Шыковічам малодшым начальнік міліцыі. Старшыня выканкама выслухаў спакойна, як быццам нават без цікавасці. Цяжка ўздыхнуў пад канец. Што толькі не валіцца на яго палыселую галаву. Усім трэба займацца. Спытаў філасофскі разважліва: «Скажы мне, Сезоненко, хто вінаваты, што растуць вось такія?» Падпалкоўнік чвэрць стагоддзя праслужыў у міліцыі, не навучыўся з незвычайнай праніклівасцю адгадваць, які адказ патрэбны начальству ў той ці іншы момант. Толькі з Гуканам у яго гэта не выходзіла. Гукана немагчыма было раскусіць. Пры суровасці на твары ён нечакана выяўляўся добрым і ласкавым, калі пачынаў нешта вырашаць. І наадварот, пры знешняй весялосці і ветлівасці аказваўся дужа круты. Сезоненко ўспомніў, што сустрэў яго старшыня жартам. Але ад міліцэйскіх спраў твар яго ўсё больш і больш выцягваўся, некуды ў падброўе схаваліся зеленаватыя вочы. Спытаў ён, не ўзнімаючы галавы ад папер, таму Сезоненко пачаў манеўраваць. Усе патроху. Хто? Школа, камсамол, мы. Хто мы? Міліцыя, я маю на увазе, не праводзім прафілактычных мер, ліберальнічаем. А бацькі? Гукан узняў галаву. Сезоненко употай назваў сябе дурнем, заняўся самакрытыкай чурбан, а патрэбны зусім просты адказ. О, бацькі, гэта само сабой, у першую чаргу, безумоўна, бацькі. Правильно. У першую чаргу, згадзіўся Гукан. І больш ні слова пра гэта. Былі другія справы. Але калі начальнік міліцыі пайшоў, Семён Парфёнович падняўся з-за стола, на сярэдзіне кабінета смачна пацягнуўся і бадзёра прысеў, разы два ўзмахваючы рукамі. Ён нярэдка рабіў такую размінку, але тэмп яе заўсёды залежаў ад настрою. Чым вышэй настрой, тым хутчэй рухі. Потым падышоў да акна, палюбаваўся на свае каштаны, цудоўныя каштаны. Толькі гэты аднарукі прынцыпал на злосць яму, Гукану, шморгае лісце. Унь, цэлую галіну абарваў. Двойчы ўжо яны пасварыліся з-за каштана, але гэтаму упартаму д'яблу лепш нічога не казаць. Вось жа даў Бог намесніка. З-за яго гарой Тарасаў. Разумны ты чалавек, Сергей Сергеевич, але не на тых людзей арыентуешся. Гукан падышоў да тэлефона, набраў нумар сакратара гаркама. Адзін? Яны ўжо бачыліся сёння. Калі я бываю адзін, а Света вось сядзіць, думаем разам. Сядзім і думаем, работа стаіць, як заўсёды з гумарам адказаў Тарасаў. Ты чуў, што натварыў сын Шыковіча? Чорт ведае што, міжнародны скандал. Тарасаву за 2 гадзіны працы ўжо трэці чалавек расказваў пра гэты выпадак. Скажы, калі ласка, якая падзея дня? І вось тут у званку Гукана ён адчуў некаторае нездаровае смакаванне факта. Зразумеў, каб гэта быў любы малады шалапут, наўрад ці надавалі б гэтаму столькі ўвагі, але сын Шыковіча. Таму сакратар адказаў зноў-такі з гумарам: «Міжнародны, кажаш? Няўжо можа быць разрыў дыпламатычных адносін?» Гукан асекся, непрыязна падумаў: на жартачкі збівае, выгарадзіць хоча. Ты не жартуй, факт непрыемны. А я што кажу? Радасны. Пагражаць атамнай бомбай гасцям. Што яны падумаюць пра нас? Калі ворагі, дык яны даўно ўжо думаюць, а калі сябры, то адзін дурань не. По закону аб забароне прапаганды вайны трэба сукінага сына судзіць. Вось як? Тарасаў як бы здзівіўся. Думаю, нікога яшчэ не судзілі по гэтаму закону. Не будзем і мы шукаць у сябе падпольшчыкаў вайны. Згодзен? Гукан сам зразумеў, што сказаў глупства. Але гэтая манера сакратара, гэты яго няўлоўны гумар «згодзен» не першы раз ужо выводзілі Семёна Парфёновича з сябе. На 10 год малодша размаўляе з ім, старым чалавекам, вопытным работнікам, як з малым. Хопіць гэтаму падпальшчыку. 10 сутак. Няхай падмяце дарожкі ў парку, а то яны засмечаны ў цябе. Брыдка хадзіць у мяне. Всё ў мяне, а ў цябе што? Зноў раздражнёна падумаў Гукан і выказаў сваю думку больш катэгарычна. Няма адказнасці ў бацькоў. О, вось гэта правільна, адгукнуўся ў слухаўку Тарасаў. Бацькі ў нас выхаваннем займаюцца мала. Шыковіч прэтэндуе на ролю выхавацеля мас, а ўласнага сына распусціў. Многовато мае грошай, машына, дача. А вось гэта Тарасаву не падабалася, безумоўна, бацька адказвае. Але калі з асобных фактаў пачыналі выводзіць тэорыі, што, маўляў, усе пачварныя з'явы толькі ў асяроддзі дзяцей забяспечаных бацькоў, што ва ўсім вінаваты дабрабыт, гэта абурала Сергея Сергеевича. Выходзіць, толькі ў беднасці, жабрацтве можна правільна выхоўваць. Глупства. Шыковіч получае ў рэдакцыі столькі ж, колькі ўсе, по штатнаму распісанню, сказаў сакратар. Гукан змаўчаў. Успомніў, як аднойчы ў прыватнай гутарцы Тарасаў сказаў усё з той жа сваёй хітрынкай: «Ты ж не адмаўляешся ад ганарару за сваю кнігу, хоць пісаў яе не ты?» Цяпер Семён Парфёнович падумаў: ясна. Стаіць за Шыковіча. Як я не ведаў дагэтуль, што яны так спаяны? Паспрабаваў змякчыць, каб Тарасаў не падумаў, што ён хоча утапіць свайго сааўтара. Хоць, безумоўна, за такімі шалапутамі хіба ўсочыш. Добра, што мае у вайну выраслі, у эвакуацыі. Уведалі і цану хлебу, і цану капейкі. Тарасаў весело крыкнуў слухаўку: «Нешта ты, Семён Парфёнович, хістаешся сёння. То валіш усё на бацькоў, то зусім здымаеш з іх віну. Не, бацькоў мы паслухаем, я уже сказаў. Сабраць по гораду ўсе падобныя факты паводзін дзяцей камуністаў і ўсіх бацькоў на адно з чарговых бюро гаркама. У мяне людзі. Ось і зразумей яго, гэтага Тарасава». А бацькі яшчэ нічого не ведалі. Валентина Андреевна засталася на дачы, а Кирилла з самай раніцы забраўся ў партархіў. Пасля Ярашавага расказу жаданне заняцца падполлем, разабрацца ва ўсім аб'ектыўна і напісаць дакументальную кнігу пабольшала. Быў ён часам ленаватым, часам рабіў з халадком, асабліва ў журналістыцы, але ўжо калі загараўся тэмай, то працаваў як апантаны па 16 гадзін у дзень. «Працую як Бальзак», жартаўліва хваліўся ён у такія моманты блізкім. Так ён працаваў апошні тыдзень. З раніцы в архіве, у другой палавіне дня ў рэдакцыі, увечары дома прыводзіў парадак тое, што ўдалося здабыць у архіве. А матэрыялаў там было непачаты край найцікавейшых дакументаў. За 16 год яны не ўсе нават сістэматызаваны. Штат архіва невялікі, а дакументаў вагон. Начальнік — стары камуніст, сыраквашка Міна Азарович, у мінулым дырэктар музея, больш цікавіўся архівамі грамадзянскай вайны, калі ён сам быў малады і партызаніў на Палессі. Пісаў нейкія ўспаміны. Айчынная вайна ад яго была далей. Па рашэнню абкама ён разам з экспанатамі музея эвакуіраваўся ў самым пачатку яе. Лёс занёс яго ажно ў Новасібірск, дзе яму даручылі ахову эвакуіраваных з Ленінграда партыйных дакументаў. З'яўленне ў архіве пісьменніка разварушыла маленькага сівага дзядулю. Міна Азаравіч быццам скінуў са сваіх 70 год пару дзясяткаў. Шмат што з таго, што расказваў пра падполле іх горада Шыковіч, яму, безумоўна, было вядома, але той добры дзясятак вялікіх пытальнікаў, якія паставіў новы даследчык, запалілі старога архіварыуса. Сапраўды, гэта цікава — адказаць хоць на частку такіх пытанняў. Чаго варта, напрыклад, канчаткова вырашыць: хто ж такі Савіч, якога, між іншым, Сараквашка добра ведаў? Доктар некалі перадаў музею карціну Айвазоўскага. І начальнік архіва шчыра памагаў Шыковічу у пошуках. За першы тыдзень Кірыла перачытаў гару папер, але высветліў нямнога з таго, чаго не ведаў раней. Расшыфраваў толькі адно: склад першага падпольнага гаркама. Спіса нідзе не было, але пры дэталёвым аналізе дакументаў таго часу і ўспамінаў удзельнікаў, напісаных неўзабаве пасля вайны, гэта ўдалося ўстанавіць. Гукан у сваёй кнізе яўна наблытаў, назваў імёны людзей, якіх у той час нават не было ў горадзе. Тут яму даказаць не цяжка. Хоць увогуле чалавек ён упарты, але нічога. Разбярэцца гаркам ці абкам. Напярэдадні, разбіраючы матэрыялы партызанскай брыгады «Смерць фашызму», з якой падпольшчыкі трымалі найбольш цесную сувязь, Шыковіч натрапіў на цікавы дакумент, дзіўны дакумент, лісток з вучнёўскага сшытка ў касую лінейку. На ім размашыстым почыркам напісана: «Учора пахавалі таварышаў, якія загінулі ў баі за станцыю. Няўдача за няўдачай. Настрой в атрадзе цяжкі. Звесткі з вялікай зямлі таксама несуцяшальныя. Чым падняць настрой людзей? Сёння з'явіўся таварыш з групы НКВД. Правал у горадзе. Накрылі рацыю, двух арыштавалі. Л выратаваўся выпадкова. Баюся за доктара, яны трымалі з ім сувязь. Папрасі Марусю, каб схадзіла ў горад». І ўсё, ні даты, ні подпісу. Што гэта? Пісьмо некаму ці урывак з дзённіка? Калі слова «папрасі» напісана правільна, пісьмо. Але ўвогуле больш падобна на дзённікавы запіс. Магчыма, чалавек у спешцы не дапісаў ці «папрасіць». Але гэта не галоўнае, не гэта надзвычай зацікавіла і ўсхвалявала Шыковіча. Пісьмаў падобных і дзённікаў партызанскіх ён перачытаў мноства. Адзін сказ прымусіў яго выдзеліць гэты дакумент з усіх іншых. «Баюся за доктара, яны трымалі з ім сувязь». Доктар з вялікай літары. Хто ён? Гэты доктар. Сапраўдны доктар? Ці гэта падпольная клічка? Каб устанавіць ісціну, трэба ведаць, хто і калі пісаў пісьмо ці дзённік. Шыковіч працаваў у сховішчы, якое змяшчалася ў склепах былога аддзялення банка. Прасторныя сухія склепы. У першы пасляваенны год камсамольцы разабралі банкаўскія руіны і са старой цэглы на месцы трохпавярховага будынка змуравалі невялікі. аднапавярховы асабняк. Рэканструкцыя горада не кранула яго, бо стаяў ён у глыбіні двара, пасярод квартала. Наперадзе вырас чатырохпавярховы дом, а гэты белы домик стаяў у абкружэнні таполяў. Пасаджаныя ў 45-м годзе, яны разрасліся ў густы цяністы сквер і ўсё навокал засыпалі пухам квецені. Шыковіч пайшоў да сыраквашкі. Праз акно ўбачыў: стары ў белай кашулі сядзеў за сталом і, паглыблены ў працэс творчасці, пісаў, па-дзіцячы высалапіўшы кончык языка. Зрэдку нешта шаптаў. Кірыла любіў назіраць людзей, калі яны заставаліся самі з сабой. Чалавек у такім стане часта ператвараецца ў дзіця, нават тады, калі заняты сур'ёзнай працай. Шкада было турбаваць гэтага добрага дзядулю. Тым больш што Шыковіч за тыдзень ужо вывучыў: раней, чым дазволіць зайсці, сыраквашка схавае ў шуфляду свой рукапіс, быццам ёсць нешта злачыннае ў тым, што ён піша. Сустрэне нахмураны, незадаволены. Так і здарылася. «Что у вас там яшчэ?» — буркнуў загадчык архіва, зачыняючы шуфляду на ключ. «Міна Азарович, скажите, калі ласка, якая у вас сістэма подбору дакументаў? Вось на гэтым некалькі нумароў. А ці не сказана дзе-небудзь у вопісу, хто пісаў гэты дакумент? Чаму ён трапіў у гэтую папку, а не ў якую-небудзь другую?» Сыраквашка взяў папку, прачытаў напісанае і лёгка свіснуў. Ён адразу зразумеў, чаму Шыковіча зацікавіла гэтая маленькая паперка. «Тут яна, брат, ляжала першапачаткова, тут мы яе і пакінулі. А хто яе пісаў? Гэта трэба устанавіць. Як?» «Самы просты спосаб — по почырку. Шукай гэты ж почырк». Шыковіч спусціўся ў сховішча і перагартаў усе дакументы брыгады, перапісаныя ад рукі зводкі Саўінфармбюро, загады, рапарты, радыяграмы, данясенні сувязных, баявыя лісткі, пісьмы, нават інтымныя. Такога почырку больш не сустрэлася. Ён пакінуў архіў расчараваны. А калі прыйшоў сёння раніцай, сыраквашка сустрэў яго ў скверыку. У старога быў таямніча задаволены выгляд, але сказаў ён толькі ў сваім кабінеце: «У мяне для вас ёсць падаруначак, Кирилла Васильевич. Я, здаецца, устанавіў, хто пісаў той дакументик. Пракоп Варава, першы камісар атрада імя Чапаева». Шыковіч зразумеў, што заразіў загадчыка архіва сваімі пошукамі, што сыраквашка стаў яго лепшым памочнікам. Нялёгка было ў сотні папак адшукаць другую паперку, напісаную тым жа почыркам. Мабыць, да позняй ночы сядзеў чалавек у сховішчы, слепячы пры электрасвятле стомленыя слабыя вочы. Але калі Шыковіч горача падзякаваў яму, Міна Азарович збянтэжыўся, як дзяўчына. «Что вы, Кирилла Васильевич, мой абавязак, агульная справа, вам трэба дзякаваць, што взяліся за такую працу». «Дзіўнае пакаленне», — падумаў Шыковіч, любуючыся на старога камуніста. «Якая адданасць справе! Я учора ўвечары купаўся, лавіў рыбу. А ён вось сядзеў, шукаў». Яму нават зрабілася неякавата. Вараву Шыковіч помніў па кнізе Гукана. Там яму адводзілася некалькі старонак як аднаму з арганізатараў партызанскага атрада імя Чапаева, які потым вырас у праслаўленую брыгаду. Это быў цікавы чалавек. Дырэктар кандытарскай фабрыкі, ён яшчэ да акупацыі мясцовасці пайшоў у лес, стварыў атрад. Камандаванне атрадам Варава пасля перадаў маёру акружэнцу, а сам застаўся камісарам. Дык вунь з кім звязаны гэты таямнічы доктар. Чапаеўцы базіраваліся не блізка, кіламетраў за 70 ад горада, у Клімаўскім лесе. У розныя бакі, па розных лініях ішлі сувязі падпольшчыкаў з партызанамі. Шыковіч з нецярплівасцю чалавека, які вось-вось дасягне мэты, пачаў праглядаць дакументы гэтай брыгады, чытаў, захапляўся. Ой, якая крыніца сюжэтаў, якія характары вырысоўваюцца з гэтых скупых звестак пра людзей. Але дзіўна, пра сувязі з людзьмі горада часто вспоминалася. Аднак ніводнага канкрэтнага дакумента няма, не называется ніводнае сапраўднае імя. Пра доктара даследчык знайшоў яшчэ адзін толькі ўспамін. Цікавы і арыгінальны, у расшыфраванай запісцы ўсё той жа сувязной Марусі. Яе рукой было написано: «Добрый день, тетка Параска. Паведамляю, что яйки твои 43 штуки, 4 килограммы парэчкі, 1 килограмм масла, 2 литры сметаны я продала. Узяла 180 марок, на наши грошы гэта 1800 рублёў. Купила 7 кавалкаў мыла и 3 катушки ниток. Бульбу 12 кг отдала дядьку Корнею. Ён паабяцаў пашыць табе сак. Кланяецца ён усім нашим нізка, а таксама тётка Наста. Яна хворая, ў яе грыжа, будуць рабіць аперацыю. Дядька прыедзе на тым тыдні ў сераду, мяне з работы не адпускаюць до 24. Цалую, твоя племянница Маруся». Унізе гэтай пажаўцелай, пакамечанай паперкі рукой Варавы напісаны спачатку лічбы 34 14 82 08 37 21 42 17 9 81 93. Доктор перадаў: 16 чалавек вывезены за город у сераду. Сустракайце ў лесе каля Карнееўкі, суправаджае Настя. Разведчыкаў расстралялі. Вечная слава вам, дарагія мае хлопчыкі. Шыковіч убачыў па літарах, як задрыжала рука мужнага, энергічнага, вынаходлівага чалавека Варавы, калі ён пісаў гэтыя апошнія словы, што выніклі не з кода, а вырваліся з сэрца: «Вечная слава вам, дарагія мае хлопчыкі». Такой была барацьба, пра якую мы пачынаем забываць. Асцярожнасць, хітрыя коды, ключы да якіх наўрад хто знойдзе цяпер. І ўсё адно правалы, смерці. Вораг быў таксама хітры і каварны, але нішто не магло зламаць такіх, як Варава, як Маруся. Загінулі разведчыкі. На іх месца пайшлі Маруся і Насця. «Абавязкова напішу пра іх», — вырашыў Шыковіч, седзячы ў задуме над гэтым дакументам. Але хто яны, гэтыя дзяўчаты? Жывыя ці загінулі? І хто такі доктар? Адно чапляецца за другое. але няма ні пачатку, ні канца. Трэба шукаць. Аднак дакументы далі ў гэтым сэнсе нямнога. Яшчэ адна запіска Варавы. «Сергей, скажы Камарэнку, гэтаму чортаваму эскулапу, што калі ён не аддасць Люцікаву частку тых нямецкіх лекарстваў, якія прыслаў хірург, я яго расстраляю за невыкананне загаду. Жыла ён, індывідуаліст, сукін сын». Лякарствы, якія прыслаў хірург, не доктар, а хірург, а словы «доктар» Варава двойчы напісаў без двукосся, а «хірург» узяў двукосся. А калі меркаваць па ўсім іншым, камісар атрада быў акуратны і даволі пісьменны чалавек. Дык як гэта зразумець? Чаму ён по-рознаму пісаў падпольныя клічкі? Вельмі можа быць, што маецца на ўвазе адзін і той жа чалавек. Але доктар — гэта для яго, Варавы, для Марусі, для вузкага кола тых, хто ведаў асабіста і трымаў сувязь з падпольшчыкам. Хірург — для ўсіх другіх, напрыклад, для лекара атрада Камарэнкі. Лякарства мог прыслаць, безумоўна, толькі лекар ці аптэкар. Ад доўгага чытання і напружаных думак у Шыковіча забалела галава. Не, даволі дакументаў. Гэта не яго стыхія, трэба шукаць жывых чапаеўцаў. Яны скажуць больш. Ён выпісаў з дакументаў дзесяткі прозвішчаў. Дзе гэтыя людзі? Варава загінуў у верасні 42-го. Красянкоў, камандзір атрада, быў адкліканы ў Маскву. У папцы ёсць радыёграма цэнтральнага партызанскага штаба. Дзе ён цяпер? Другіх чапаеўцаў ён, Шыковіч, не ведае. Як не ведае? А Гукан? Праўда, Семён Парфёнович прыйшоў туды значна пазней, у пачатку 43, калі ўжо была сфармавана брыгада. Але камісар мусіць ведаць пра гэтыя сувязі, якія наладжваліся атрадамі. Ну, што склалі брыгаду. Чаму ж Гукан нічога не расказаў яму, калі яны працавалі разам, ні пра доктара, ні пра хірурга, ні пра Марусю? І нічога не напісаў у сваёй кнізе. Малазначныя факты? Можа, толькі яму, Шыковічу, чалавеку з фантазіяй, яны здаюцца цяпер незвычайнымі. А можа, тады, 10 год назад, не пра ўсё можна было пісаць. Ва всякім разе, як бы там не было, трэба пачынаць з Гукана. Пагутарыць шчыра, па-сяброўску, выказаць свае сумненні і здагадкі, папрасіць парады. Урэшце, ён разумны чалавек і сам, напэўна, добра разумее, што ў кнізе яго много недакладнасцей, прабелаў і што любая добрасумленная праца цяпер, пасля 20-го з'езда партыі, больш аб'ектыўна асвятліць той ці іншы бок всенароднай барацьбы з фашызмом. Будучы чалавекам нецярплівым, Шыковіч адразу ж з архіва накіраваўся ў гарсавет. У прыёмнай Гукана, як заўсёды, было много людзей, гарадскія работнікі. Все па неадкладных справах. Больше Шыковіча ведалі, прывіталіся ветліва, але кожны ў душы стаіў незадавальненне яго прыходам. Пісьменнік, які дапамог Гукану напісаць кніжку, работнік рэдакцыі, ён меў маральнае права пайсці без чаргі. Яны не пярэчылі супраць гэтага яго права, але нікому не хацелася сядзець у прыёмнай. Шыковіч меўся сходу праскочыць у кабінет, але Новая сакратарка затрымала яго. Семёна Парфёнавіча нарада гандлёвых работнікаў. Ух, гэтыя гандляры толькі бясконца засядаюць, а гандляваць не ўмеюць. Супраць гандляроў, якія занадта доўга радзіліся, настроены былі ўсе. Нехта прыгадаў фельетон Шыковіча аб адным старшыні райспажыўсаюза. Дырэктар піўзавода пачаў падкідваць фельетаністу факты. Але Кірылу гэта не цікавіла. Ён жыў вобразамі падпольшчыкаў, людзьмі, якія паўсталі з дакументаў. Дзяўчо, што сядзела на варце дзвярэй, было зусім маладзенькае, новенькае. Шыковіч падумаў пра яе з непрыяззю. Прымасцілася, каб адпрацаваць свае 2 гады, на завод не пайшла, чортава лялька, і сярдзіта спытаў: «Колькі іх там?» «Каго? Таварышаў з упраўлення гандлю? Трое». «Дык якая гэта нарада? Ідзі ты, галубка, спытай у мэра, доўга нам чакаць. Скажы, Шыковіч пытае». Пачуўшы знаёмае прозвішча, дзяўчынка з цікавасцю паглядзела на Кірылу і паслухмяна нырнула ў будку. Кабінет, каб не пранікаў гук, адгароджаны ад прыёмнай адмысловым збудаваннем, якое нагадвае кабіну на міжгародняй тэлефоннай станцыі. Неўзабаве адзін за адным усе з тоўстымі папкамі з будкі гэтай вываліліся кіраўнікі гарадскога гандлю. Следам за імі з'явіўся сам Гукан. Стаў у дзвярах, высокі, ў ботах, галіфе, але ў добра скроеным пінжаку, пры гальштуку. Наведвальнікі падняліся, ці не думае старшыня ісці куды. «Кирилла Васильевич, у цябе доўгая справа, а то бач, колькі народу чакае». «Ды я хацеў параіцца па адным пытанні». Гукан быў упэўнены, што Шыковіч прыйшоў з-за сына, хоць не разумеў, чым ён мог памагчы. Вызваліць з-пад арышту — не яго кампетэнцыя. Ага, параіцца хоча. Ну, было б несумленна ў такі час адмовіць яму ў сяброўскай парадзе ці прымусіць чакаць, пакуль ён, Гукан, будзе займацца справамі горада. Ну што ж, давай, заходь. А, прабачце, таварышы, звярнуўся старшыня да іншых. «Калі ласка, Семён Парфёнавіч», адказаў за ўсіх адзін. Каб надаць гутарцы сяброўска інтымны характар, Гукан сеў не за свой рабочы стол, а з краю доўгага стола для пасяджэнняў, насупраць адчыненага акна, за якім ласкава шапталіся каштаны. Яго адразу насцярожыў выгляд Шыковіча, не падобны чалавек на засмучанага, расстроенага бацьку. Неяк зусім інакш узрушаны, ажно вочы блішчаць. Кірыла выцягнуў з бакавой кішэні паперкі, копіі, якія спісаў з архіўных дакументаў, разгладзіў іх на стале і, яшчэ нават не прысеўшы, спытаў: «Семён Парфёнавіч, вы добра ведалі Вараву?» Гукан адчуў нешта накшталт таго, што адчувае пасажыр, калі самалёт правальваецца ў паветраную яму. Што гэта ён? Заходзіць здалёк? Якога? Таго? А хіба ёсць яшчэ які Варава? Не, але прозвішча не такое ўжо рэдкае. Пракопа я ведаў, да вайны яшчэ. Цікавы чалавек быў, праўда? Цяпер усю увагу Гукана прыцягвалі паперкі, якія Шыковіч все яшчэ асцярожна разгладжваў. Не, гэта не старыя дакументы. Чысцюткая дабротная папера, стандартныя аркушы, на якіх пішуць у рэдакцыю. Цікавы. Ты што, забыў? Я ж расказваў табе, калі... Ён хацеў сказаць, калі мы пісалі кнігу, і чамусьці не сказаў, асекся. У вайну вы сустракаліся з ім? Аднойчы на пасяджэнні абкама. Але пасля вы былі камісарам брыгады, якая вырасла з атрада Чапаева. У брыгаду ўвайшло чатыры атрады і спецгрупа. Але штаб брыгады павінен быў ведаць пра тыя сувязі, якія наладжвалі атрады. Семён Парфёнович, что вы можете сказаць пра гэтыя вось дакументы? Я знайшоў іх у партархіве. Арыгіналы напісаны Варавам. Вукан узяў паперы, яны затрымцелі ў яго руцэ. «Хвалюецца стары», — адзначыў Шыковіч з павагай да чалавека, якога ўсхваляваў напамінак пра загінуўшага таварыша. Вукан падняўся і пайшоў да рабочага стола, узяў там акуляры, вярнуўся, сеў і доўга чытаў тры кароткія запіскі. Хто такі? Ну, хто такія доктар, хірург, Маруся, Настя? Вот што мяне цікавіць. Шыковіч ішоў, збіраючыся перадаць расказ Яраша, асабліва тую частку, што тычылася Савіча, сказаць, што жывая дачка доктара. Вукан адарваўся ад папер, пранікліва паглядзеў на пісьменніка праз акуляры, потым паверх іх, пакачаў галавой, уздыхнуў. «Не помню, брат. Марусь сувязных у нас быў добрый десяток, которые з іх? Бачыш, что я табе скажу, Кирилла Васильевич? Варава быў цікавы чалавек. Але ў яго было много дзівацтваў, не ў дакор нябожчыку. Была ў яго схільнасць да розных прыгод, часам просто такі авантурнага характару. Помню, яго на абкаме яшчэ прабіралі за нейкую рызыкоўную аперацыю. Ён стварыў такую заблытаную агентуру, навыдумляў столькі самадзейных кодаў і шыфровак, што пасля мы не маглі разабрацца, што да чаго. І разам з тым, я табе скажу, быў даверлівы, як дзіця. Яго агенты потым правальвалі нашых людзей. Ды і сам ён загінуў праз гэтую сваю залішнюю даверлівасць. Хацеў прыручыць ваўка. Пайшоў на сустрэчу з начальнікам паліцыі. А той гад замест трох чалавек аховы, як дамовіліся, узяў 30, зрабіў засаду. Яны ўжо сышліся, пачалі гутарыць, як іх абкружылі, і Пракоп, каб не трапіць у іх лапы, узарваў гранату у кішэні. Самога на смерць, начальніку паліцыі адарвала нагу. Пра гэта Шыковіч ведаў і пісаў, нічога новага, нічога такога зняважлівага для кагосьці Гукан не сказаў. Аб'ектыўная, спакойная ацэнка людзей і фактаў, якія сталі ўжо гісторыяй. Але, відаць, менавіта праз тое, што Гукан гаварыў пра Вараву, пра невядомых падпольшчыкаў сувязных, як пра нейкіх далёкіх гістарычных асоб, а ён, Кірыла, апошні тыдзень жыў з імі, як з блізкімі і дарагімі людзьмі, Шыковічу расхацелася расказваць пра Савіча і Зосю. Забіраючы ад Семёна Парфёновича паперы, ён таксама ўздыхнуў. Нялёгка, відаць, дакапацца цяпер да ісціны. Гукан зняў акуляры, праціраў пальцамі вочы, быццам вельмі стаміў іх, прачытаўшы тры запіскі, спытаў: « Дык, значыцца, сядзіш у архіве? Сяджу. Такіх дробных загадак. Там много. І ўвогуле, Кирилла Васильевич, Гукан ускінуў галаву, усміхнуўся. Няўжо цябе не хвалююць праблемы сённяшняга дня, што ты залез у склеп да сыраквашкі? Такія падзеі, да з'езда идём, ды да якога з'езда? Чытаеш, дух займае. А гэтыя праблемы, Кирилла ляпнуў па згорнутых копіях, по-вашаму, трэба пахаваць назаўсёды? Старшыня чамусьці адразу ўспомніў пра ўчынак сын гэтага дапытлівага даследчыка партызанскіх архіваў. Навошта чалавек прытвараецца, што яго больш за ўсё цікавіць сёння Варава, доктар і справы падпольшчыкаў? Чаму пахаваць? Няхай капаюцца гісторыкі, іх хлеб. А ў нас с тобой даволі надзённых задач. Заняўся б ты сынам лепш. Во праблема. А што з маім сынам? Як што? Ты не ведаеш? Ай-яй-яй-яй-яй, вось табе і на. Бачыш, да чаго давёў архіў. Дарожкі ў парку падмятае твой сын. Шыковіч хацеў падняцца і не здолеў. Невядомая сіла прыціснула яго назад да крэсла, ён адразу зразумеў, што значыцца «падмятае дарожкі». У той час, калі ён з чыстымі думкамі і імкненнямі робіць святую справу, уваскрашае справу герояў, што закінулі за гэты вось ясны мірны дзень, сын яго, любімы сын, учыніў нешта бруднае, недастойнае. У першы міг з'явілася адчуванне, быццам на галаву вылілі памыі. Не, пляснулі нечым смярдзючым, слізкім, гідкім. Гукан зразумеў, што ўдарыў самае балючае месца. Ён не злараднічаў. У яго таксама ёсць сыны, праўда, ўжо самастойныя людзі. Паспрабаваў нават змякчыць, але падносяць нам дзеці сюрпрызы. Дзіўнае пакаленне расце. Ён падняўся і адышоў да акна, глядзеў на каштаны. Яшчэ нешта гаварыў. Шыковіч не чуў. Следам за тым агідным адчуваннем пачала расці злосць на Славіка, на Гукана, на Валю. Яна больш за ўсё патурала капрызам дзяцей, на сябе. Бязвольны чалавек, уласнага сына не мог выхаваць. Гукан попрасіў прабачэння і сеў за рабочы стол, націснуў кнопку звонка, сказаў дзяўчыне, якая з'явілася в адзін міг: «Хто там па чарзе? Прасі». Шыковіч падняўся і, не развітваючыся, пайшоў да дзвярэй. «Заходзь, Кирилла Васильевич, я, можа, вспомню прозвішчы сувязных. Маруся, кажаш? Позвоню Ткачуку, начштаба нашаму». На вуліцы под каштанамі Кирилла адчуў, што ударыла ў пот. Пацяклі раўчакі за каўнер, залівала вочы, ніколі не было ў яго такой патлівасці. І дзень нядушны. На сонца раз-пораз наплываюць хмаркі, ветерок. Кирилла дастаў насоўку, пачаў старанна выцірацца. Нейкі прахожы з усмешкай спытаў: «Парылі, таварыш?» Не адразу дайшоў да сэнсу гэтых слоў, а калі дайшоў, Шыковіч кінуўся прэч ад дзвярэй гарсавета, але на скрыжаванні вуліц спыніўся. Куды ісці? Нейкае своеасаблівае, бадай што незнаёмае пачуццё пацягнула ў парк. Пагляджу. Ці умееш ты хоць падмятаць, сабачы сын? Рос як у Бога за пазухай, а вылупіўся на свет Божий, не можаш кроку зрабіць по-чалавечаму. Як ты глянеш мне ў вочы, я не скажу табе ні слова. Стану і буду глядзець. Падмятай, падмятай. Каля цэнтральнага ўвахода сляпіў вочы касцёр вялікай клумбы. За ёй кветкавы дыван, перарэзаны чырвонай дарожкай з цаглянай крошкі. На гэтай дарожцы бабулі чамусьці любяць катаць каляскі з дзецьмі. Магчыма, пад гэтае шарханне шын па дробнай цэгле дзеці хораша спяць. Ці можа, і малых, і старых ап'яняе пах кветак. Маладыя маці, наадварот, забіраюцца глыбей у цень ці сядзяць каля фонтана. Да глыбінь гэтага вялікага старога парку гарадскія ўлады ніяк не дабяруцца. Іх за гэта крытыкавалі. А Шыковіч заўсёды лічыў, што так лепш. Пачнуць добра ўпарадкаваць, сапсуюць усю дзікую непаўторную прыгажосць. Ён асабліва любіў глухія куткі за сажалкай. Але наўрад ці будуць падмятаць там. Таму ён спачатку абышоў усе дарожкі паблізу, ў культурнай частцы парку. Гулялі дзеці, драмалі на лавачках з газетамі на каленях пенсіянеры, маладыя мамы чыталі тоўстыя раманы, бабулі вязалі шарсцяныя чулкі. Дзіўна. Хвіліны ўтрапення, разгубленасці мінулі, і ён усё востра прыкмячаў, усё фіксаваў у памяці, нават злосць знікла, з'явілася нешта зусім іншае. Хацелася сустрэць сына, і расла боязь гэтай сустрэчы. На вузкім мосце цераз роў ён спыніўся, падумаў, што ну што было б, каб з такой вышыні скочыць у зялёную ваду сажалкі, дзе цьмяна адлюстроўваюцца неба і старыя дрэвы, парэнчы моста і горда выгнутыя шыі лебедзяў. Шыковіч любіў глядзець з вышыні на гэтых дзіўных птушак. Якая пастава! Плывуць, не варухнуць ніводнай пер'інай, як мармуровыя. Гэтая іх паважнасць часта супакойвала. Але сёння не, усхваляванасць расла і боязь. Ён амаль прымусіў сябе пайсці далей па густа зацененай дарожцы. Толькі абышоўшы і гэтую палавіну парку і не сустрэўшы нікога, акрамя дзвюх пар закаханых студэнтаў, Шыковіч з палёгкай уздыхнуў. Зразумеў, недарэчна шукаць сына тут. І добра, добра, што ён не ўбачыў Славіка з мятлой у руках пад вартай міліцыянера. Цяжка ўявіць, якое ўражанне гэта магло б зрабіць на яго. Ды на таго ж шалапута таксама. Невядома, ці ўдалося б яму стрымацца і нічога не сказаць. Нельга нарэшце рабіць з арышту Славіка трагедыю. Зарабіў, зарабіў, няхай панясе кару. Што ён, аднак, натварыў? У рэдакцыі, напэўна, ведаюць. У новым будынку трымаўся халадок і панавала цішыня, нават не чуваць было звыклага стуку машынкі. Бухгалтары, машыністкі, кур'еры абедалі, як ніхто, дакладна ў пэўны час. Але ў гэты летні дзень нават сакратары рэдакцыі не заседжваліся ў кабінетах, калі толькі рабілася газета. Шыковіч падняўся на другі паверх, заглянуў у прыёмную рэдактара, у кабінет намесніка. Пуста. Зайшоў свой пакой, загадчык аддзела таксама, відаць, абедаў. На яго стале ляжаў рукапіс. Рэцэнзія на прэм'еру абласнога тэатра, якая адбылася месяцы два назад. Новы спектакль. Кірыла злосна закрэсліў гэты недарэчны загаловак і пачаў правіць тэкст, хоць гэта была зусім не яго работа. Не пакідаў жывога месца. Работа захапіла, замест правільнай или прэснай жвачкі выходзіла жывое, дасціпнае, едкае слово пра няўдалы спектакль. Ён быў добры чалавек. Да таго ж ведаў, як нялёгка даецца ў мастацтве удача. Ніхто не ставіць сабе за мэту зрабіць дрэнна. Ён не любіў пісаць адмоўныя рэцэнзіі і ненавідзеў людзей, якія радаваліся неўдачы ў другіх, смакавалі правалы спектакляў і кніг. А тут раптам, забыўшыся на ўласныя перакананні, пісаў надзвычай бязлітасны водгук і, можа, упершыню рабіў гэта з задавальненнем. У дзверы заглянуў Адам Рагойша, загадчык прамысловага аддзела, нізенькі чалавек з мясістым носам, шырокім і лбом і дзіўнай лысінай, звужанай наперадзе і шырокай на макаўцы. Зверху гэтая лысіна нагадвала па форме і па ружовасці чырву. «Ты тут?» — спытаў Рагойша, уваходзячы. «Не, мяне няма». Шыковіч не любіў гэтага чалавека, не любіў за яго зайздроснасць. Рагойша зайздросціў усім. Яму, Шыковічу, за тое, што ён мае права не сядзець у рэдакцыі, пісаць нарысы, фельетоны дома, ды яшчэ на дачы. Дай мне такія умовы, і я напішу не горш, кожны напіша. Зайздросціў загадчыку сельгасаддзела Лапіцкаму, што ў таго пяцёра дзяцей, а ён, Рагойша, бездзетны. Прыдзірлівы, як следчы, аглядаў кожную новую сукенку і кофтачку карэктаркі Маі Гутар, падазрона шаптаў: «Адкуль гэта яна бярэ? За свой заробак?» Яго чамусьці многія баяліся, нават рэдактар. Рагойша нямала пастараўся, каб нагнаць страху і на Шыковіча. Кірыла неяк у кампаніі пагразіўся, што зробіць Рагойшу персанажам сатырычнай аповесці, нават прозвішча не зменіць. Рагойшу гэта перадалі, і з таго часу ён пачаў шукаць дружбы. Непрыязны адказ на недарэчныя пытанне сваё Рагойша прыняў як жарт, засмяяўся, сеўшы насупраць, глянуў рукапіс, які правіў Шыковіч, здзіўлена свіснуў: «Вось аўтара гэтага сапраўды няма, ні рожак, ні ножак не засталося. Хто пісаў?» «Я». «Сам сябе так правіш?» — шчыра здзівіўся Рагойша. «Ну, здорово!» І пажартаваў: «Толстой, толькі не Леў». Але, відаць, усумніўшыся, пацягнуўся да перагорнутых выпраўленых старонак, каб глянуць на тытульную. Кірыла прыціснуў старонкі локцем. Аўтарам рэцэнзіі была супрацоўніца рэдакцыі, да якой Рагойша ставіўся не надта прыязна. І Шыковіч не хацеў даваць яму лішні козыр супраць гэтай жанчыны. Рука Рагойшы застыла на стале, пальцы ляглі на рукапіс, пасінела ружовая піка лысіны. Абразіўся чалавек, што Шыковіч, не жадаючы паказаць рукапіс, як бы выказвае яму недавер. Але Рагойша знайшоў выйсце з няёмкага становішча. У левай руцэ ён трымаў кніжку і тут жа паклаў яе на стол. Это была аповесць Шыковіча, што нядаўна выйшла з друку. Кірылу здзівіла такая неспадзяванка. Ён адарваўся ад рукапісу і пільна паглядзеў лупаты, як у хворага на зоб, вочы Рагойшы. Вочы былі холодныя, а твар разрыхліўся ад усмешкі. «Вось купіў. Надпішы на памяць. Сам не здагадаешся падараваць». Кірыла ведаў, што ў дадатак да ўсіх іншых сваіх якасцей загадчык прамысловага аддзела яшчэ і скупы. Кнігі купляе рэдка, а таму той факт, што ён купіў яго аповесць, прыемна ўразіў і нават закрануў аўтарскае самалюбства. Кірыла адразу падабрэў, узяў кніжку, задумаўся, што напісаць, каб не шаблоннае. «Колькі ганарару адхапіў?» «Тры». «Но новыя? Ого! Куды ты дзяваць іх будзеш?» «Куды? Палавіну табе аддам». І дзіўна, гэты, здавалася б, зусім невінны жарт пакрыўдзіў Рагойшу. Ён усхапіўся з крэсла, тоўсты нос яго і вушы пабурэлі, злосна кінуў: «Сынку свайму аддай, яму на рэстараны трэба». Не, не абразіла і не пакрыўдзіла гэта Шыковіча, неяк балюча ўкалола. Ён раптам зразумеў, што зайздросны, крывадушны чалавек гэты зайшоў зусім не за тым, каб атрымаць аўтограф, што ў душы ён радуецца непрыемнасці са Славікам. Абурэнне яго было дзіўнае, ціхае. Няхай бы ён лепш закрычаў, вылаяўся. Пры сваёй флегматычнасці ён зрэдку такі узрываўся і мог моцна крычаць. Это ў рэдакцыі ведалі. Дык не ж. Ён зрабіў нешта зусім нечаканае для самога сябе і для Рагойшы, для ўсіх. Спакойна ўстаў з-за стола, падышоў да загадчыка аддзела, узяў за каўнер паласатага пінжака, падвёў яго, страшэнна ашаломленага, да дзвярэй, ударам нагі шырока адчыніў іх і выкінуў Рагойшу ў калідор, як непатрэбную рэч. Зачыніў дзверы і зноў-такі даволі спакойна вярнуўся да стола. Ціхае кіпенне ў сярэдзіне пачало хутка ўтаймоўвацца. Прыгадаўшы, які ў Рагойшы зрабіўся твар, калі ён узяў яго за каўнер, Кірыла нават засмяяўся. Хутка яго паклікалі да рэдактара. У доўгім і вузкім кабінеце акрамя рэдактара сядзеў дырэктар тэлестудыі Алексей Тукала, стары прыяцель Шыковіча, некалі разам пачыналі пісаць, разам працавалі многа год. Кірыла ўзрадаваўся, што размова будзе не адзін на адзін і што нарэшце ён зможа высветліць віну сына. Тукала, напэўна ж, усё ведае. Шыковіч, як звычайна, весела прывітаўся, але тое, што Алексей, працягваючы руку, афіцыйна ветліва прыўзняўся, насцярожыла яго. Няўжо Алёша Тукала падкрэслівае дыстанцыю паміж сабой і ім, Шыковічам? Смешна. Не таму, што сумеўся, а знарок, каб паглядзець, што ж будзе далей, Кірыла напусціў на сябе выгляд вінаватага. Не павітаўся з рэдактарам за руку, ціха сеў насупраць Тукалы, панурыў галаву. Вось я, карайце, але бачыў, што і дырэктар студыі, рэдактар. Разглядаюць яго з павышанай цікавасцю. Алёшу ўразіла моя новая якасць, уменне выкідваць з кабінета дурняў, падумаў весела. Жывіцкі прынцыповы кіраўнік і ўвогуле добрай душы чалавек. Ён цаніў людзей, якія ўмеюць пісаць, абараняў кожнага здольнага журналіста. Шыковічам жа просто ганарыўся. Не кожная газета мае такога нарысіста і фельетаніста. Ніколі в адносінах да яго не выяўляў сваю рэдактарскую ўладу. Таму і размову гэтую яму пачаць было нялёгка. Кирилла Васильевич, скажы, калі ласка, што ў вас адбылося? Рагойша тут так крычаўся да сардэчнага прыступу. Лекара выклікалі, заявіў, што пойдзе ў гаркам. Няхай ідзе. Мяккасць і асцярожнасць, з якой Жывіцкі пачаў сваю прамову, адразу зрабілі Кірылу сур'ёзным і злосным на Рагойшу. Дзіўна, да слоў рэдактара ён не адчуваў гэтай злосці. Не, ты чакай. З крыку Рагойшы я нічога не зразумеў. Растлумач ты хоць, што ў вас адбылося? Нічога не адбылося. Ён папракнуў мяне за сына. Я не ведаю яшчэ, што там натварыў мой сын, але калоць мне вочы сынам я нікому не дазволіў, папярэдзіў ён, чамусьці звяртаючыся да Тукалы. То як быў здрыгнуў. Узняў галаву ад паперы, на якой рысаваў тоўстым сінім алоўкам кароткіх смешных чалавечкаў, пільна паглядзеў на Шыковіча праз вялікія люстраныя акуляры, у якіх адбіваліся вокны і дрэвы на вуліцы, сказаў: « Але накуралесіў твой Уладзіслаў. Што ён зрабіў? Напіўся. Прыставаў да ангельскіх турыстаў. Чаго ты лезеш да чужаземцаў? Што табе трэба ад іх? Раскрычаўся, што скіне на ангельшчыну бомбу. Скажы, калі ласка, камандуючы ракетнымі войскамі. Абурана перасмыкнуў Тукала плячамі. Усяго? Мімаволі вырвалася ў Кірылы, бо сапраўды ён адчуў палёгку, даведаўшыся дакладна, што ўчыніў сын. Усяго? Тукала падхапіўся, загрымеўшы крэслам, абурана кінуў аловак, і шасціграннік пакаціўся па доўгім стале з дробным стукам, але не ўпаў на падлогу, спыніўся на самым краі. Усяго? Ты чуў, Станіслав Иванович? З яго гэтага мала. Табе хацелася, каб ён перавярнуў рэстаран да гары нагамі ці забіў каго? Шыковіча на пачатку мала закрануў крык Тукалы. Ён прасачыў, як каціўся аловак, і сур'ёзна зацікавіўся, якая перашкода спыніла яго на самым краі стала, сказаў лагодна: « Не крычы, Алексей. Але той ужо ўзрушана хадзіў па кабінеце, зняўшы акуляры. Мабыць, баяўся, што яны зваляцца, і размахваючы імі. Усяго? Вось так мы выхоўваем моладзь, пішам адно, шумім пра высокія матэрыі, а ўласныя дзеці. У гэты міг, мабыць, ад тукалавых крокаў аловак зваліўся. Шыковіч перавёў позірк на свайго угневанага сябра, на яго маладжавы, заўсёды як бы загарэлы хударлявы твар з радзімай плямкай на левай шчацэ, на прыгожую кучаравую шавелюру. Потым глянуў на рэдактара, які слухаў сумным і збянтэжаным выразам на змораным твары, убачыў яго парадзелыя светлыя валасы, вялікія залысіны, чамусьці ўспомніў, што ўсе яны равеснікі. Рэдактар нават на год маладзейшы. Але лепш за ўсіх выглядае Тукала. Здаецца, якім быў гадоў 20 назад, такім і застаўся, нават ніводнай сівай павуцінкі ў валасах. Падумаў непрыязна: умее сябе берагчы, чорт. А Тукала ўсё больш разыходзіўся. Канешне, калі бацька будзе выкідваць з кабінета людзей, то сыну ёсць з каго ўзяць прыклад. Калі бацька сабе дазваляе, рэдактар зморшчыўся, быццам яму наступілі на мазолі, папрасіў: «Алексей Григорович, пагаворым спакойна». Тукала на момант асекся. Шыковіч глядзеў на яго цяпер так, быццам не пазнаваў старога сябра, з якім з'еў не адзін пуд солі, сказаў з глыбока затоенай іроніяй: «Значыцца, ты, Алёша, рашыў навучыць мяне, як выхоўваць дзяцей? Давай, давай!» Это быў тонкі намёк на тое, што Тукала некалі пакінуў першую жонку з дзіцем. Ён зразумеў гэты намёк і закіпеў яшчэ горш, але голас панізіўся. «Я не думаю цябе вучыць. Але калі ты лічыш, што з цябе мала таго, што зрабіў твой сын, то з мяне гэтага вось так». Ён правёў далоняй па шыі. «Я не буду трымаць у сябе хуліганаў». О, вось яно што! Нарэшце Шыковічу ўсё стало ясна. Тукалу цяжка было паведаміць аб рашэнні звольніць Славіка, а таму ён гэтак і нерваваўся. Баязлівец. Атрымаў цёплую пасаду і забывае, што ёсць звычайныя чалавечыя адносіны. Раптам стала шкада сына. Нельга караць двойчы за одну і тую ж віну. Зневага да Тукалы расла, як снежны камяк. Кірыла адчуў нават страх, не сарвацца б зноў, падняўся, засунуў руки ў кішэні, ступіў бліжэй да рэдактара пад яго спакой. «Страхуешся?» — спытаў знешне спакойна, але з'едліва. «Мне няма чаго страхавацца», — ужо без нервовасці паважна адказаў Тукала, надзеючы акуляры. «Лягчэй за ўсё выкінуць чалавека з калектыву», — уздыхнуў Жывіцкі. «Ніколі не спяшайся, а што яму да чалавека? Няхай пра такога чалавека падумае ў першую чаргу бацька. А калі бацька апраўдвае, калі бацька паказвае прыклад, а потым ходзіць прасіць за сына, шукае яму цёплага месца». Гэта быў подлы удар. Шыковіча перасмыкнула ўсяго. Ён не верыў сваім вушам. Няўжо гэта кажа Алёша Тукала, якога яшчэ тыдзень назад ён запрашаў да сябе ў госці? Слізняк! Холодная разважлівая злосць апанавала Кірылу. Цяпер ён рабіў усё свядома, з разлікам. Сумна паківаў галавой. «Столькі год я з табой сябраваў і не ведаў, што ты такая дрэнь». Ох, як Тукала зноў падскочыў. «Чуеце, Станіслав Иванович? Хлопцы, як вам не сорамна?» — паспрабаваў прымірыць рэдактар. «Цяпер разумею, што зусім не зусім таго, каго трэба, я выкіну за дзверы. Вось каго трэба, і не за дзверы, за акно. Дазволь, Станіслав Иванович». І Кірыла пайшоў, каб абысці доўгі стол. Стукала хутка адступіў за рэдактарскі стол, спалатнел і стаў побач Жывіцкім, які таксама насцярожана падняўся. Шыковічу стала смешна. Ён дайшоў да краю стола, хмыкнуў, накіраваўся да выхаду. Калі дзверы за ім зачыніліся, Тукала выхапіў хусцінку і пачаў выціраць успацелыя рукі і лоб. Ты бачыў, а? Зазнаўся, напісаў дзве бездарныя кніжачкі і гэтак зазнаўся. О, як псуе слава! Жах! Жывіцкі засмяяўся. Не разумеючы прычыны яго смеху, Тукала пачаў развіваць цэлую тэорыю наконт славы і зазнайства. Яраш абсталёўваў аперацыйную навейшай апаратурай. Рэканструкцыі яго неаднойчы прыводзілі ў жах аддзел аховы здароўя. Але няўмольныя вартавыя фінансаў не маглі ўстаяць перад яго хірургічным аўтарытэтам. Патрыёты горада, яны таксама ганарыліся славай хірургічнага аддзялення бальніцы, якое лічылася лепшым у рэспубліцы. Аперацыйная прывяла в захапленне дэлегацыю чэшскіх лекараў, якіх нялёгка здзівіць медыцынскай тэхнікай. А Яраш все адно быў незадаволены. Ёсць апаратура лепшая. Пераабсталяванне ён планаваў даўно, многія з патрэбных апаратаў былі набыты загадзя, але ўстаноўку іх адцягваў. Па-першае, шмат чаго не хапала, па-другое, ён спадзяваўся, што пад канец года галоўны лекар і аддзел будуць больш шчодрымі. І раптам ён пачаў работу па пераабсталяванню нечакана. Сам працаваў з манцёрамі і мантажнікамі вечарамі, плаціў ім прэміяльныя са сваёй кішэні. За гэтае дзівацтва яму ўжо неяк раней наківалі на партбюро. З тым жа, што ён часта працуе не толькі з манцёрамі, але і са сталярамі, з паркетчыкамі. У клініцы ўжо звыкліся. Добрыя душы тлумачылі, што Ярашу проста няма куды дзяваць сілу і энергію, злыя, што такім чынам ён хоча павялічыць сваю папулярнасць. Каб яму сказаў хто, што ўсё гэта робіцца так тэрмінова з-за адной хворай, ён, напэўна, пачаў бы аспрэчваць, можа, нават з абурэннем: не, апаратура ўдасканальваецца не для адной хворай, для ўсіх. Але ён разумеў, што было б няпраўдай адмаўляць, што гэта ўваходзіць у падрыхтоўку да аперацыі Зосі Савіч. Ён зрабіў сотні розных аперацый, нямала ўжо і такіх на сэрцы, але бадай ні да адной не рыхтаваўся з такой стараннасцю і адказнасцю, як да найвышэйшага экзамену. Тут все павінна быць узважана, улічана, каб ніякай выпадковасці. Яго апраўдаюць усе, што б не здарылася. Але сам ён не даруе сабе, калі гэтая спакутаваная жанчына скончыць сваё жыццё на аперацыйным стале. Неяк уначы ён увесь захаладаў ад такой думкі. Гэтак жа, як некалі, калі цяжка хварэў Віця. Ён, хірург Яраш, страціўшы веру ў медыцыну, раптам падумаў, што сын можа памерці. З'яўлялася думка: можа, запрасіць каго-небудзь з калег з Масквы, з Кіева, да яго прыедуць. Рэдка які хірург бярэцца аперыраваць блізкага чалавека, блізкага. А гэтую дзяўчынку ён ведаў. Роўна 8 сутак бачыў, размаўляў, калі яна прыносіла яму ежу на гару, дзе і ўдзень панаваў паўзмрок. Ён амаль не ведае, можа, толькі здагадваецца, як яна жыла 18 год свайго жыцця. І ўсё-таки яна была блізкім чалавекам. Ні адзін хворы ці хворая не жылі так у яго сэрцы, у думках. Пакуль што Ярыш аддаў яе тэрапеўтам, каб падлячылі, паназіралі, зрабілі ўсе кардыяграмы, здымкі, аналізы. Сам заходзіў рэдка, раз у 3 дні на кароткі час, як лекар. Это не збліжала, наадварот, аддаляла іх. Калі ў дзень сустрэчы ён казаў ёй «ты», то цяпер звяртаўся на вы, як належыць лекару да хворай. На такое аддаленне ён пайшоў свядомым. У той жа час попрасіў Машу, каб тая наведвалася да Зосі. Ён сказаў пра гэта аперацыйнай сястры чамусьці крыху збянтэжана: «Маша, ёсць у мяне да вас просьба». Яна адразу насцярожылася: «Калі ласка, Антон Кузьміч», і падняла свае тонкія руки, каб паправіць бялюткі чэпчык на высокай дзівосна-залатой кукле валасоў. Ён даўно заўважыў, што яна заўсёды слухае вось так, з паднятымі рукамі. «У тэрапіі ляжыць хворая Софья Савіч. Нам з вами, здаецца, прыйдзецца аперыраваць яе. Я хацеў бы, каб вы наведваліся да яе. Ну, не як сястра, а як добры друг, разумееце?» Жанчына гэтая пражыла цяжкае жыццё. Яраш адчуваў, што, выказаўшы такую просьбу, ён абавязаны растлумачыць Машы, хто ж такая Савіч. Але што сказаць? Што Зося ратавала яго ад смерці? Чамусьці не хацелася, каб да аперацыі пра гэта даведаліся ў бальніцы. Ён добра ведаў, што бадай няма большых легендатворцаў і аматараў сенсацый, як лекары і сёстры. Адумаўшы пра легенды, ён сказаў пра другое: «Вы ведаеце, Маша, я не люблю казак, але ёй расказвайце пра мяне любыя легенды». Сестра застыла, як манекен, зграбная і холодная. Яна заўсёды астывала, калі чаго не разумела. Ён растлумачыў: «Пра маю хірургічную славу, псіхічная падрыхтоўка». Маша усміхнулася проста і цёпла. Здавалася, што усміхнуўся не толькі яе твар, вусны, а ўся постаць ад залатых валасоў да бронзавых ад загару стройных ног. «Цяжка расказаць больш, чым вы заслугоўваеце, Антон Кузьміч. Не будем гаварыць адно аднаму кампліментаў, Маша. Нам не патрэбна, нам, яшчэ раз паўтару, не патрэбна псіхічная падрыхтоўка». Жарт гэты збянтэжыў дзяўчыну. Дні праз два Маша зайшла да яго ў кабінет у той час, калі ён адпачываў паміж дзвюма складанымі аперацыямі. Яна не магла не ведаць, што хвіліны такога адпачынку былі свяшчэннымі. Як добры актор настройвае сябе на інакшае псіхалагічнае гучанне ў другой дзеі, так ён настройваў сябе на другую аперацыю. Сядзеў у мяккім крэсле, скінуўшы чаравікі, паклаўшы ногі на другое крэсла, і паліў. Вельмі не любіў, калі хто-небудзь заходзіў, перашкаджаў адпачынку. Пра гэта ў аддзяленні ведалі. На стук у дзверы адказаў незадаволена: «Хто там?» І скамячыў цыгарету. «Я». Ён здзівіўся, убачыўшы Машу. Яна ўвайшла нясмелая і надзіва збянтэжаная. Куды падзеліся яе разлічаныя да ненатуральнасці артыстычныя рухі? Спынілася каля дзвярэй, трымалася за ручку, як бы рыхтуючыся ўцякаць, выраз твару быў вінаваты. Яраш хутка сунуў ногі ў чаравікі. «Што здарылася, Маша?» «Я дрэнная сяделка, Антон Кузьміч», — сказала яна так, як могла б сказаць тады, калі ён выказваў сваю просьбу, каб мела намер адмовіцца. «Мы не разумеем адна адну. Яна, Савіч, адносіцца да мяне з дзіўнай падазронасцю». «З падазронасцю?» — перапытаў Яраш. «Можа, не тое слово я сказала, але дзіўная яна. Про таких у нас кажуць: нелюдзімая». «Нелюдзімая?» — суровым дакорам перапытаў ён і гэтай суровасцю зусім збянтэжыў дзяўчыну. Але тут жа мякка прапанаваў: «Сядайце, Маша», і паказаў на тое мяккае крэсла, у якім толькі што сядзеў сам. Яна нясмела села, як тая вясковая дзяўчынка, што ўпершыню трапіла да суровага і бязлітаснага прафесара. Яраш не пазнаваў сваю маўклівую, але надзвычай упэўненую, спакойную, гордую аперацыйную сястру. «Яна нічога не расказвала вам пра сваё жыццё?» «Не, нічога». «Вы чулі што-небудзь пра доктара Савіча?» Маша паківала галавой: «Не». Цяпер Яраш зразумеў, чаму яна прыйшла вось так і такая. Хацела, каб ён расказаў ёй пра хворую, тады толькі яна можа выканаць яго просьбу. Ён узлёг на стол сваім магутным целам і такім чынам даверліва наблізіўся да яе. «Скажите, Маша, а вы да каго-небудзь адносіліся з падазронасцю?» «Я? Калі бачыла, што перада мной хлус, няшчыры чалавек. Але гэта не тая падазронасць». Тут яна застыла ў сваёй звыклай паставе, не зразумела яго. «Скажите, а вы ніколі не баяліся людзей, Маша?» Она усміхнулася, але усмешка не растапіла холоднага неразумення і не зварухнула застылыя рысы твару. «У школе я баялася нашага гісторыка. Мне дрэнна давалася гісторыя». Ярашу здалося, што пра гісторыю яна выдумала знарок, надаўшы словам хітры і тонкі сэнс. Ён не здзівіўся, бо заўсёды лічыў яе разумнай і дасціпнай. Закрыўшы далонямі вочы, задумаўся. Як расказаць ёй пра Зосю? У часе гэтай паўзы Маша спытала ва ўпор: «Хто яна вам, гэтая Савіч?» Антон Кузьміч хутка адняў ад твару руки. «Вы маглі б, Маша, спытаць пра гэта адразу, я сказаў бы вам. Зося Савіч ратавала мяне ў падполлі ад смерці». «Вас?» Маша здзівілася, устрапянулася і адразу стала звычайная, сур'ёзная, але чуткая, як сейсмограф. Магчыма, нейкі момант яна не давала веры, што тая худзенькая, маленькая, спакутаваная, скура ды косці, нелюдзімая жанчынка ратавала такога асілка. Яраш, зразумеўшы гэта, сказаў: « Яна мужная дзяўчына. І ў яе цяжкі лёс. Смерть бацькі, загадкавая смерть, нямецкі канцлагер, Сібір, хвароба. Ён падняўся, вялікі, крыху ўсхваляваны, выйшаў з-за стола. Я хацеў, Маша, каб вы растапілі лёд у яе душы. Пільна назіраючы за ім, Маша нейкі час яшчэ сядзела. А потым падхапілася збянтэжаная. Ніколі яна не садзілася, калі доктар Яраш стаяў. Цяпер ёй было сорамна і за тое, што яна не здолела нават шчыра пагаварыць Савіч, і за тое, што вось так настойліва дамагалася тлумачэння ад Антона Кузьміча. Што ён можа падумаць? Але яна не стала прасіць прабачэння і не стала запэўніваць, што цяпер пастараецца ўсё зрабіць, каб хворая не адчувала адзіноту, а зусім нечакана папрасіла пра другое: «Антон Кузьміч, расскажите про гэта. На нашым камсамольскім сходзе». «Пра што?» «Про сваю работу ў падполлі. Про тых людзей, ну, про Савіч». Яраша трохі здзівіў такі нечаканы паварот. Ён пільна ўгледзеўся ў яе вочы, азёры з залатымі берагамі. Сур'ёзна яна ці зноў з іроніяй, помсцячы, што ён нічога не расказаў адразу? Не, сястра прасіла сур'ёзна. І яго хораша кранула такая яе сур'ёзнасць. Калі яна выйшла, Антон Кузьміч зноў сеў у крэсла, зноў запаліў другую цыгарету і доўга думаў пра лёс Зосі. Пра пакаленне, якое не ведае падазронасці і нічога не баіцца. Але што ён, Яраш, ведае пра гэтае пакаленне? Належыць да яго Тарас і Маша, але ёсць і Славік Шыковіч. Як і чым жыве Маша, Тарас, што хвалюе Славіка? Як далёка ён, нядаўні камсамолец Яраш, адышоў ад гэтага пакалення? Калі быў апошні раз на камсамольскім сходзе? Год 10 ужо, не менш, публічна не расказваў пра падполле. Чаму? А раней, калі часам выступаў, ці расказваў хоць раз пра Зосю Савіч? Не, так, між іншым, зрэдку ўспамінаў дзяўчыну, якая памагла ўратавацца. Цяпер яму стала сорамна і агідна. Няўжо і ён баяўся? У падполлі не баяўся сто разоў ісці на смерць, а тут адразу пасля вайны адчуваў маральны абавязак перад памяццю таварышаў, якія загінулі, напісаць пра іх барацьбу. Не напісаў. Пісаў дысертацыі, кандыдацкую, пасля доктарскую, якую збіраецца абараняць. Гэтым апраўдваўся перад сваім сумленнем, а потым увогуле. Падполле пачало здавацца далёкай гісторыяй, да таго ж вельмі заблытанай людзьмі і часам. Ён не зразумеў нават адразу жаданне Шыковіча вярнуцца да гэтай гісторыі, ператрусіць яе, перагледзець. Яму здавалася, каму гэта патрэбна цяпер? І вось уваскрэсла з мёртвых Зося Савіч. Ужо тады, ў тую ноч, калі расказваў пра яе Шыковічу, ён яра зразумеў, што гэта патрэбна людзям, патрэбна новаму пакаленню: Тарасу, Славіку, Віцю, Наташы. Пасля размовы з Машай, пасля яе нечаканай просьбы расказаць пра ўсё на камсамольскім сходзе, ён пераканаўся ў гэтым цвёрда і непарушна. Асноўныя работы ў аперацыйнай былі закончаны, апошнія дні поркаліся з тэлевізійнай апаратурай. Яраша доўга не задавальняла яркасць адбітка на экране. І ён выгнаў з інжынера, з рабочых і з самога сябе сем патоў, пакуль дамогся, каб дарагая навінка гэтая давала належны эфект і карысць. Калі тэхнікі пайшлі замочваць добрую справу за яго прэміяльныя, Яраш застаўся адзін. Ён яшчэ раз агледзеў сваю гаспадарку, якою потай ганарыўся. Усюды нікеляваная сталь, безліч бліскучых інструментаў у шкляных шафах, дэталі апаратаў, сталь, якая ў разумных руках хірурга прыносіць людзям ратунак, жыццё. О, ён ведаў вартасць сталі. Але не дзеля таго, каб лішні раз агледзець аперацыйную, ён застаўся. Хацелася самому без спецыялістаў праверыць тэлеапаратуру. Быў яго непахісны закон: усё уметь рабіць самому. Ён палажыў на аперацыйны стол разгорнуты падручнік па анатоміі, навёў на старонку тэлевізійную пушку, якая была ўманціравана ў бясценевую лямпу, націснуў кнопкі. Засвяціўся экран, задрыжалі на момант звілістыя ніткі кадраў, а потым застыў павялічаны адбітак каленнага сустава. Ён гартаў старонкі і бачыў на экране свае руки. Чалавеку старонняму магло б здацца, што ён забаўляецца, як дзіця цешыцца новай цацкай, назначэнне якой у аперацыйнай не кожнаму лёгка зразумець. На экране з'явілася сэрца. Яраш перастаў гартаць старонкі падручніка, выпрастаўся і уважліва пачаў разглядаць адбітак. Быццам убачыў гэтае дзіва першы раз у жыцці. У той міг ён падумаў пра Зосю. І яго ўласнае сэрца дало пачуць сябе. Такія нечаканыя штуршкі ён адчуваў ужо некалькі разоў. Няўжо гэта боязь будучай аперацыі? Яраш выключыў установку бясценевая лямпа, адышоў да шырачэзнага на ўсю сцяну акна. Вечарэла. Сад пакрыўся ценем ад будынку. Сонца заходзіла з другога боку, за бальнічнымі карпусамі. Адзіны прамень яго прабіўся паміж муроў, асвяціў верхавіны таполяў, маладых, але самых высокіх дрэў. Ярыш прыгадаў, што таполевая алея гэтая была пасаджана у вясну перамогі. І вунь, якія вымахалі дрэвы. У садзе гулялі хворыя, адны сядзелі, другія хадзілі. Санітарка ў белым халаце гушкала дзіця, загорнутае ў такі шэры бальнічны халат, якія былі і на дарослых. Яраш ненавідзеў форму і колер гэтых халатаў і ўжо колькі год вёў вайну, каб замяніць іх. З ім згаджаліся, а пасля ён ведаў, кпілі, ацэньваючы яго дамаганні як дзівацтва таленавітага чалавека, які ва ўсім хоча быць арыгінальным. Амаль пад самым акном аперацыйнай пад яблыняй сядзелі трое маладых людзей. Адзін у бальнічным халаце з падвязанай рукой, двое ў майках. Хлопцы разлівалі віно. Хворы быў яго, Ярашаў, рабочы будаўнік з пераломам рукі. Але як трапілі сюды ў такі час наведвальнікі? Чэрці, хаця б схаваліся, а то расселіся на вачах усёй бальніцы. Ой жа, лайдакі! З нязлосным дакорам падумаў хірург. Ён мог адчыніць акно і накрычаць на хлопцаў. Але замест гэтага далікатна адступіў у глыб аперацыйнай, каб не спугнуць іх. І самому яму захацелася хутчэй апынуцца на дачы. Сесці вось так на траву каля свайго ўлюбёнага вогнішча, потым ляжаць, глядзець у неба і слухаць крыху блытаныя, але цікавыя разважанні Шыковіча пра палітыку, мараль, літаратуру. Пра адно толькі падумаў з непрыемнасцю. Зноў трэба тлумачыць Галіне, дзе так затрымаўся. Але не ўзлаваўся на жонку, а пашкадаваў яе. Яна варта жалю за сваю неразумную рэўнасць. Павярнуўся, каб пайсці, і ў адчыненых шкляных дзвярах убачыў Машу. Его трохі спалохала, што сястра магла доўга назіраць за ім, і ён спытаў амаль груба: « Што вы робіце тут у такі час? Але спахапіўся і пажартаваў: « Вашы равесніцы даўно танцуюць. Я была ў Зосі. Вочы яе дзіўна бліснулі. Яна расказвала, як ратавала вас, і пра сябе. Яраш падумаў, а ці правільна ён робіць, што ні пра што не распытвае у Зосі? А раптам не, ён рашуча адганяў гэтую думку, таму і не распытвае і рэдка пакуль што наведваецца, бо хоча пераканаць у першую чаргу яе, ды і сябе таксама, што аперацыя гэтая звычайная і ўсё скончыцца найлепшым чынам. Што яна расказвала пра сябе? Хацелася яму спытаць у Машы, але нешта стрымала яго. Значыцца, больш яна не адносіцца да вас падазронасцю? Мне здаецца, мы пасябравалі. Дякую, Маша. Няма за што, Антон Кузьміч. Яна опусціла вочы, сказала: яна пыталася, ці знаёмая з Тарасам, і раптам попросила: «Пазнаёмце мяне з Тарасам». Цяжка не здзіўляцца. Такія нечаканыя паведамленні і просьбы ў гэтай дзяўчыны. Але гэтая просьба Ярашу спадабалася. Прыязджайце ў нядзелю да нас на дачу. Позвоните раніцай доктору Майзісу, у яго свая машына. Я запрашаў яго. Дякую, Антон Кузьміч. Я могу ісці? Калі ласка, Маша. Нейкі момант ён стаяў у аперацыйнай, слухаючы, як недзе далёка ляпаюць дзверы. Потым рушыў калідор, на хаду развязваючы нарукаўныя матузкі халата. Перад сваім кабінетам спыніўся. Хвіліну пастаяў задуме і хутка пайшоў па доўгім калідоры, завязваючы матузкі. У тэрапеўтычным аддзяленні ён пачуў, як адна дзяжурная сястра спалохана крыкнула другой: « Яраш! І забегалі, замітусіліся. Ён ніколі не мог зразумець, чаму ў другіх аддзяленнях і клініках яго гэтак баяцца. Зося в адной сарочцы, доўгай, пацямнелай ад часу і мыцця, сядзела каля акна і ела чарэшню, выплёўваючы костачкі на газету. Убачыўшы яго, яна войкнула, засаромелася, закрыла рукамі грудзі ад яе сарамлівасці, і яму зрабілася неякавата. Год 15 ужо ён не адчуваў нічога падобнага, заходзячы да хворых і застаючы іх у любым выглядзе. Ды і ўвогуле з ім было гэта толькі аднойчы, калі нарадзіўся іх першынец Віктор, і ён, студэнт выпускнік, наведаўся ў палату, дзе ляжалі парадзіхі. «Что ты закрываешься?» — падумаў ён пра Зосю. «Столькі разоў я цябе аглядаў, выслухоўваў. Буду трымаць у руках твоё сэрца». Прывітаўся да ўсіх. В адзін позірк убачыў, што і другія жанчыны накрываюцца коўдрамі, зашпільваюць халаты, прычэсваюць валасы. Іх было ў палаце шэсць чалавек. Дзіўная жаночая псіхалогія. Сарамлівасць іх залежыць ад часу і абставін. Яраш спытаў у Зосі, як пытаюць усе лекары у сваіх пацыентаў: «Як мы адчуваем сябе?» «Добра», — адказала яна і ўсё яшчэ закрывала грудзі і хавала пад табурет свае босыя ногі. Ён узяў на ложку стракаты халат і падаў ёй. Яна хуценька накінула яго, зашпілілася. «Лажыцеся», — сказаў ён. Узрадаваная, она даволі рухава нырнула пад коўдру. Ён узяў табурет, на якім яна сядзела каля акна, сеў побач. «Гуляем?» «Мне дазволілі ўставаць», — адказала Зося. «Ёй дазволілі», — пацвердзіла суседка. Яраш адгарнуў коўдру, агледзеў ногі хворай, памацаў іх. Ацёк знік. Зусім звычайная жаночая нага і па колеру, і па форме, і твар змяніўся за 2 тыдні, якія Зося знаходзіцца ў іх бальніцы. Твар памаладзеў, папрыгажэў. Цяпер Яраш лёгка пазнаваў рысы той Зосі, якая некалі смела і дзёрзка схавала яго. Але яму хацелася ўбачыць рысы і таго ж характару. Няхай бы бліснула хоць адна іскра яе дзёрзкасці, рашучасці, весялосці, дасціпнасці, хітрасці. Не, все задушана, нават хітрасць. Адно хіба свяцілася ў яе вачах: захапленне ім, Ярашам. Але яно было зусім інакшае, чым тады, нейкае па-рабску пакорлівае. Хворыя, якія маглі хадзіць па адной, далікатна пакідалі палату, яны шмат што ўжо ведалі. Толькі новая старая, адчуўшы, што гэта важны доктар, попросила: «Доктор, паглядзіце і мяне». Ды засталася дзяўчына з прыроджаным парокам сэрца, якую Яраш таксама меўся аперыраваць, хоць згоды яе яшчэ не пыталі, але яна, відаць, адчувала ці чула размовы і кожны раз глядзела на яго з панічным страхам. З'явілася дзяжурная лекар, ужо заспаная. «Я вам не патрэбна, Антон Кузьміч?» «Не, толькі не спіце, калі ласка, так рано. Няёмка, ведаеце, 10 гадзін». Маладая лекарка правалілася скрозь падлогу. «Дык як самаадчуванне, Софья Степановна?» Уже зусім не як лекар, хоць і лічыў у гэты момант пульс, а як добры сябра спытаў Яраш інтымна, даверліва. Гэтая даверлівасць перадалася і ёй. «З мая 43 Я ніколі не адчувала сябе лепш, сказала яна амаль шэптам, але так, што ў Яраша здавіла горла. 18 год фізічных і душэўных пакут. У парыве пяшчоты з пачуваннем ён лёгка сціснуў яе руку, сухую і гарачую. Ад маленькай ласкі такой вочы яе сталі вільготныя. Ён глядзеў іх бяздоння праз малюсенькія шарыкі плафонаў. Яму не хацелася, каб яна заплакала, ён падбадзёрыў яе добрай усмешкай і словамі, якія гаварыў многім хворым, але з той розніцай, што ёй ён зноў сказаў «ты», як блізкаму чалавеку. Ты будзеш адчуваць сябе зусім добра, як усе здаровыя людзі. Можаш поверыць мне. Я сто разоў памірала і, бачыце, не памерла, бо хачу жыць. Я веру вам. Яна так вымавіла «хачу жыць» з працягам, з націскам, што Яраш скалануўся. Дзіўна, але менавіта у гэтых словах ён нарэшце адчуў характар той Зосі. Сапраўды дзіўна, тая Зося ніколі не сказала б такіх слоў. Тая сказала: «Калі яны ўсё-таки ўварвуцца сюды, вы будете страляць?» «Буду. У шафе ў Грота стаіць аўтамат». І хоць бы задрыжаў голас, нібы паведаміла, што ў шафе стаіць варэнне. Незразумела, чаму ў памяці Яраша бліснуў гэты эпізод і гэтыя словы. І невядома, па якіх лагічных законах ён звязаў іх з тым, што яна сказала цяпер, праз 18 год пакутлівага існавання на мяжы жыцця і смерці. Яна спытала: «Вы таксама дзяжурыце?» «Не, я працаваў». «Аперацыя?» «Не, я рамантаваў один прыбор». «Сам?» «З электраманцёрамі». «Вы ўсё умееце». І, о дзіва, захапленне ў яе вачах. Ён убачыў таксама ўжо другое, амаль такое, што і тады, калі яна даведалася, хто ён. Усё умець у наш час немагчыма. «А я нічога не умею, — уздыхнула яна. — Вам здаецца так. Пражыць такое жыццё, хіба я жыла? Прафесію можна набыць у 36 год. Хіба гэта много? Я умею трохі шыць. Там я шыла, але не люблю. Это цяжка і нецікава. Каб вы ведалі, якая пакутлівая работа прыёмшчыца кравецкай артели. Людзі жорсткія і грубыя. Людзей кепска абслугоўваюць. Я не думаю, што ў вашым ателье добра шылі. Дрэнна. Але падымаць крык з-за неправільна прышытага гузіка, гузік можа сапсаваць чалавеку настрой». Яна крыва усміхнулася. Тады ён зразумеў сам у падполлі. Вам мог сапсаваць настрой гузік? Кожны час мае свае законы і нормы. Людзі пачынаюць патрабаваць замнога ўвагі. По-мойму, гэта натуральна. Беда ў іншым, што яе мала яшчэ ў нас, узаемнай увагі. У грамадстве, дзе чалавек чалавеку брат, брат. Зося, як бы спалохаўшыся, сцерла хусцінкай з вуснаў скептычную усмешку і сказала: « У вас добрае сэрца, Антон Кузьміч. Пэўна, каб такім чынам скончыць гэтую маленькую філасофскую спрэчку. Яраш зразумеў яе. Занадта много людзі прынеслі ёй гора і пакут. Яе шчасце, што яна зусім не страціла веры ў жыццё і ў людзей, верыць яшчэ, што побач са злоснымі ёсць людзі добрыя. Нейкі момант яны маўчалі. Яраш, магчыма, упершыню за ўсю сваю практыку адчуў некаторую няёмкасць каля ложка хворай. Можа, таму, што без пэўнай мэты ён ніколі так доўга не заседжваўся. У яго і цяпер была мэта, але зусім не прафесійная. Даследаванні і здагадкі Шыковіча, нечаканая сустрэча з Зосей не толькі распалілі і яго цікавасць да справы доктара Савіча. Больш таго, ён адчуваў сябе вінаватым, што нічога не зрабіў дагэтуль. Цяпер яму хацелася ўсяляк дапамагчы Кірылу, той нецярплівы, гарачы ў рабоце, дамагаўся сустрэчы з Зосей. Ён, Яраш, як хірург і як псіхолог, ашчаджаў хворае сэрца пацыенткі і асцерагаў яе ад цяжкіх успамінаў. Таму і цяпер яму нялёгка было падвесці размову да ўспамінаў пра яе бацьку. Зося, напэўна, сама адчула няёмкасць зацяглай паўзы, яна сказала: « Ад мяне толькі што пайшла Маша. Мы доўга гутарылі. Я рады, што вы пасябравалі. Яна цікавая. Спачатку мне здалося, што она іграе, а ў жыцці нельга іграць. Некалі яшчэ ў школе я хацела стаць актрысай і таксама іграла выдуманую ролю. Дома, на вуліцы, у гасцях, усюды. Смешна і наіўна. Чаму смешна? Маладыя ўсе рамантыкі. Унь мае дзеці Тарас, Віця, якія ў іх мары і жаданні. Я не сказаў бы, што гэта ігра. Дзе ён быў тады, Тарас? Яго схавалі добрыя людзі, суседзі. Я шукала яго. Я ведаю. Мне казала цётка Люба. Яна не поверыла мне. Не крыўдуйце на яе. Яна была залаты чалавек і найлепшая канспіратарка. Яна загінула? Не. Памерла год назад. Зося помаўчала, як бы ушаноўваючы памяць чалавека, з якім лёс звёў яе на кароткі міг. Як мне хацелася знайсці яго, гэтага хлопчыка. Я не просто помніла вашу просьбу, я доўга жыла ёй. Для мяне гэта было першае баявое заданне падпольшчыкаў. І мне хацелася хутчэй выканаць яго, але бацька, вы ведаеце, як ён асцерагаў мяне. Навошта ён так асцерагаў? Дзіўны чалавек. Употай ад яго я пайшла да цёткі Любы, сказала пароль, усё, як вы гаварылі. Яна адказала не зусім так, але пусціла ў дом. Я сказала, што вы прасілі даведацца, ці вядома ёй што-небудзь пра сына Паўла Ганчарова. Яна адказала дзіўна і незразумела: «Перадайце Віцю, што дзядзька Рыгор запрашае на заручыны Веты у суботу пад вечар». Я сказала, што перадаць нічога не магу, бо вас пераправілі ў лес. «Да каго?» — спытала цётка Люба. А я ж не ведала, да каго. Тады, відаць, у яе ўзнікла падазронасць. Яна больш нічога не спытала пра вас, а калі я зноў паўтарыла сваё пытанне пра Тараса, яна адказала, што нічога не вядома. Мяне пакрыўдзіла, што яна такая абыякавая і да лёсу дзіцяці, і наогул. Хаця пацікавілася, хто я і што я. Не, нішто, здавалася, яе не цікавіла. Праўда, паводзіла я сябе неразумна і няўмела. Цётка Люба ўсё-таки спытала, як маё імя. Я адказала, што Вольга. Чаму Вольга? І навошта мне было падпольнае імя, сама не разумею. Мабыць, ад жадання сыграць ролю падпольшчыцы. На другі дзень я пайшла на Каштановую, дзе жыў Павел. Там я таксама надзівачыла. Ведаеце, што зрабіла? Я, сястра Паўлавай жонкі, шукала іх жывых. Людзі, якія жылі ў тым доме, збянтэжана паціскалі плячамі: яны тут нядаўна і нікога не ведаюць. Заплакана я показала пісьмо, якое сама напісала. Яны жылі тут, вось адрес. Што ж мне рабіць? Я прыехала ажно з Харкова. Хадзіла па суседзях. Адны рабілі выгляд, што нічога не ведаюць, другія не таілі сваю падазронасць, але потым дзве старыя жанчыны, мабыць, паверылі мне і сказалі страшную праўду. Я плакала шчыра. А хлопчык, дзе хлопчык? Тарасік? Кажуць людзі, у нямецкім дзіцячым доме, паведамілі старыя. Той вечар я спытала ў бацькі, ці ёсць у горадзе дзіцячыя дамы. «Навошта табе?» Я рассказала яму пра вашу просьбу і як я шукала малога. Бацьку гэта спалохала, ён сярдзіта сказаў, што я загублю і сябе, і яго сваімі неразумнымі ўчынкамі. Тады я сказала яму, што больш не буду вартаваць дом і смажыць гроту трусяціну. Трэба жыць і змагацца, як ён, кіўнула я ўгору, маючы на увазе вас, Антон Кузьміч. «Ён салдат, — сказаў бацька, — мы з табой цывільныя людзі, я стары лекар, ты дзяўчынка, дзіця». Я сказала яму тады многа тых слоў, якія пачула ад вас. Бацька мусіў здацца. Толькі попрасіў, каб я нічога сама не рабіла, пра ўсё даведаецца ён. Праз тыдзень, можа, не помню, бацька сказаў, што я магу наведаць дзіцячы дом у Высокай Будзе, гэта кіламетраў 15 ад горада. Я ведаю, там і цяпер дзіцячы дом, кіўнуў Яраш. Жонка бургамістра Цішчанкі, старая набожная баба, замольваючы грахі свайго мужа, займалася дабрачыннасцю, апекавала сірот. Мы паехалі з ёй на машыне бургамістра. Дзень, помню, быў холодны, дажджлівы, это была ўжо позняя восень, а яны, дзеці, худыя, сінія, амаль усе без верхняй вопраткі, у адных падраных сарочачках, абступілі нашу машыну. Маленькая дзяўчынка адразу пацягнула мяне за рукаў, попросила: «Цётачка, дайце кавалачак хлеба». У мяне не было хлеба. Я нічога не взяла, бо не думала, што дзеці там такія галодныя у дзіцячым доме. Яна, бургамістарша, привезла нейкія пернікі, нейкае адзенне, магчыма, нарабаванае ў другіх такіх жа дзяцей. «Дайте им, Анисия Павловна». Попросила я. Старая ханжа, звычайная слязлівая і чуллівая, там трымалася важнай дамай. «Все трэба рабіць по парадку, милая, арганізавана». Не адразу дзеці знайшлі свайго пана шэфа. Стары, непаголены, пакамечаны, п'янаваты чалавек, дырэктар ці начальнік, не ведаю, як ён у іх называўся, сустрэў нас не вельмі ветліва. Дзіўна, што і дзеці толькі ў пачатку праявілі цікавасць, а потым старэйшыя пайшлі ў лес па дровы. Я адстала ад патранесы і начальніка, запытала жанчыну, работніцу дома, ці ёсць тут хлопчык Тарас Ганчароў. «Не, у нас ёсць Костя Ганчароў». «Ваня, Вань, пакліч Костю». З'явіўся худы цыбаты хлопчык гадоў 9. Не, Тараса ў іх не было, і ўвогуле дзеці такога ўзросту да іх больш не паступалі, толькі старэйшыя. Можа, гэтая жанчына паспела перадаць нашу размову дырэктару, але ён дзіўна даверыўся мне. Пакуль бургамістарша раздавала свае гасцінцы, ён стаяў са мной побач і шаптаў: «Слухайце, не трэба нам дабрачыннасці, нічога нам не трэба, нас корміць насельніцтва, мы самі сябе кормім, але няхай яны не забіраюць дзяцей». Навошта яны забіраюць дзяцей? Учора пяць хлопчыкаў, пяць дзяўчынак. Куды? Для ўсынаўлення? Хто іх усынаўляе, дзе? Я павінен ведаць. Я адказваю за дзяцей. Не забірайце маіх дзяцей. Гэта быў крык душы чалавека, які падазраваў нешта нядобрае. Калі я расказала пра ўсё бацьку, яго таксама вельмі ўстрывожыла такая скарга дырэктара дзіцячага дома. Пасля я даведалася: ад дзяцей бралі кроў, іх вывозілі ў Германію і малых анямечвалі. Нямкамі рабілі. «Ой, горачка ж якое!» — у вялікай скрусе ківала галавой старая, якая дагэтуль слухала моўчкі. Я там у іх усё пра Тараса думала, дзе ён, што з ім. І не знайшлі хлопчыка. Бабуля, мабыць, не ўсё зразумела з іх размовы. «Знайшоўся, — адказаў старой Яраш. — Дзе ж ён цяпер?» Цікаўнасць гаманкой старой расла, яна як бы ўзнагароджвала сябе за многа хвілін пачцівага маўчання. «Гэта мой сын». «Праўда? А божачка!» — здзівілася і ўзрадавалася бабуля. «Няхай жа яму Бог здароўечка дае, вялікі ўжо, у арміі адслужыў. Я заўтра вас пагляджу, бабуля, добра?» Звыкла развязваючы завязкі на рукаве халата, сказаў Яраш. «Добра, доктар, цяпер вы частым госцем будете у нас». Зося зморана і ўсё яшчэ вінавата усміхалася. Дзяўчына на ложку каля акна, здалося Ярашу, упершыню глядзела на яго без страху. Ён падняўся, залішне заседзеўся, стаміў, расхваляваў хворую, унь як блішчаць яе вочы. Трымае недзе ў калідоры другіх, ва ўсім патрэбна разумнае пачуццё меры. Яму не хацелася напамінаць ёй пра бацьку. Лешыковіч не даваў спакою, урэшце яна сама колькі разоў вспомнила бацьку. Яраш спытаў: «Скажите, Софья Степановна, вы помните кого-небудзь з інфекцыйнай больніцы, з кім працаваў ваш бацька, хто хадзіў да вас?» Яна на хвіліну задумалася. «Я помню сястру Клаўдзю Ивановну, здаецца, яшчэ была лекар Вакулова і лекар Ліберман». Але Лібермана яны загналі ў гета. У акупацыі заходзіла да нас толькі гэтая сястра. Як жа гэта яе прозвішча? Зося зморшчыла лоб. Не трэба ўспамінаць, пасля, попросіў Яраш. Дзякую вам. Завошта? Здзівілася яна. Добрай ночы, пажадаў ён усім адразу і пайшоў да дзвярэй. Майзіс з жонкай і Маша прыехалі раней за ўсіх. Яшчэ у цяні пад вольхамі не апала раса. Яшчэ спалі дзеці Яраша і Шыковіч, які працаваў да дня. А гаспадыні ўжо поркаліся на летняй кухні пад стрэшкай. Ім памагаў Тарас, распаліў агонь пад самаробнай плітой, прынёс сталы, дровы, прадукты. Ну, хлопец шукаў сабе работу. Раніца была на дзіва, сонечная, звонкая. З лугу патыхала вільготным халадком, а бор дыхаў неастылай цеплынёй учарашняга дня. Нерухомая ўрачыстасць сосен зноў прадвяшчала спёку, а можа, і навальніцу. Дажджу прасілі і людзі, і дрэвы. Што б не здарылася наперадзе за доўгі летні дзень, але раніца такая, што дзіця, прыносіць усмешку і радасць. Жанчыны гатавалі з добрым настроем, праўда, паскардзіліся на свой нялёгкі дачны лёс. Зноў госці. Шыковіч мой нешта астыў, мала каго ўжо запрашае, зазначыла Валентина Андреевна. Затое Антон загарэўся. Сёння Галина Адамовна больш гасцей маіх, адгукнуўся Тарас. Але сваіх я магу прыняць на лузе, акрамя вады і прасторы ім нічога не трэба. Як не сорамна, Тарас, тваім гасцям мы заўсёды рады. Галина Адамовна казала шчыра, больш трывожылі яе госці мужа, правільней кажучы, адна госця, Маша. Яна бачыла дзяўчыну разы два ў бальніцы, даўно, можа, год назад. Чаму раптам Антону уздумалася запрасіць яе? Хіба мала калег лекараў? Майзіс, напрыклад, ну, это зразумела. Але трывога яе знікла, калі Майзісы знянацку падкацілі на сваім чырвоным запыленым масквічы, і Галіна Адамаўна убачыла Машу. Дзяўчына здавалася ёй не толькі нецікавай, але нават вульгарнай. Да ненатуральнасці вогненна-рудая, яна, як бы кідаючы выклік людзям звычайным, і плацце надзела дзіўнае па колеру і па фасону, чырвона-жоўтае з малюнкам кляновага лісця. Лёгкая тканіна, здавалася, не кроілася, не шылася, а сцягвалася ніткамі на самой дзяўчыне па форме яе постаці. Галіне Адамаўне нават стала весела, калі яна ўбачыла, што Тарас разглядае госцю як нейкае дзіва. Яраш чытаў замежны часопіс па хірургіі, выйшаў у піжаме. Ён таксама здзівіўся і сумеўся, папрасіў прабачэння, збянтэжыў Майзісаў. Маленькая, чорненькая, нафарбаваная і завітая, як лялька, Даная Вітальевна в апраўданне пачала нападаць на мужа. Вы ведаеце, Антон Кузьміч, Михал Евелевич фанатык. Калі яму нешта ўлезла ў галаву, ён не дасць спакою ні сабе, ні людзям. Бачце, захацелася чалавеку стаць рыбаком. Антон Кузьміч вучыць яго хірургіі, дык ён павінен яшчэ навучыць цябе лавіць рыбу. Ах, Міша, прабачце, Антон Кузьміч, не прабачаю. Дамаўляліся ў 6, а цяпер 9. Які з вас рыбалоў, Соня? Яра жартаваў, а сам пазіраў на Машу, якая з дзіцячым захапленнем разглядала ўсё навокал. Валентина Андреевна прошептала сяброўцы: «Оригинальная особа». І Яраш нарэшце ўспомніў, з якой мэтай напрасілася ў госці Маша. «Тарас, дзе Тарас? Маша приехала, каб пазнаёміцца с тобой». Тарас мусіў вылезці са свайго ўкрыцця і таксама збянтэжыўся, бо быў у майцы, ў пакамечаных парусінавых штанах і босы. Не ўласны выгляд яго збянтэжыў, нешта другое. Майзіс працягнуў яму руку проста по-мужчынску, яго жонка абыякова, без цікаўнасці, у яе свая філасофія: падабацца перш за ўсё гаспадыні. А гэтая вогненная чарадзейка раптам застыла ўся, як бы ў непаразуменні, а потым сказала, здалося Тарасу, з расчараваннем: «Вось вы які! А я думала, вы як Антон Кузьміч». Гэта не спадабалася Галіне Адамаўне. Чаму ёй хочацца, каб усе былі падобны на Антона Кузьміча? Калі праз 5 хвілін сабраліся рыбаліць, Ярыш спытаў сынам: «Тарас, ідзеш з намі?» «Не, я застануся, памагу жанчынам». Тады і модніца звярнулася да гаспадынь: «Дазвольце і мне застацца на кухні. З-за цікаўнасці. А что ты умеешь рабіць, голубка?» Валентина Андреевна тут жа згадзілася, каб Маша памагала ім. Яна надела фартушок, спрытна і прыгожа завязала на галаву касыначку і неяк адразу ператварылася у простую, сціплую і надзіва дамавітую маладую гаспадыньку. Такое нечаканае ператварэнне ажно спалохала Галіну Адамаўну. А калі Маша пачала раіць, якія закускі можна згатаваць з тых прадуктаў, якія Тарас выцягнуў з пограба, Валентину Андреевну здзівілі яе кулінарныя веды. А жонка Яраша все больш насцярожвалася. Але чым мацней яна настройвала сябе супраць дзяўчыны, тым больш тая падабалася ёй. Калі прыгледзелася, то колер плацця не здаваўся цяпер вульгарным. Ён добра пасаваў да чырвоных валасоў, ды і фасон не такі ўжо стыльны, просто з густам скроены. Першая гэта адзначыла Валентина Андреевна, якая лепш за яе разумела моды. «Хто вам шыў, Маша?» «Не поверыце, самая маладая краўчыха. Я хадзіла ў палац чыгуначнікаў на курсы кройкі, шыцця. І там пазнаёмілася з адной дзяўчынкай. Гарбаценькая, ведаеце, а такая здольная. Наша выкладчыца ледзь не лопнула ад зайздрасці, калі Геня пашыла дыпломнае плацце». Маша засмяялася, і Валентина Андреевна засмяялася, і Тарас. Цяпер ён зусім інакшымі вачамі глядзеў на дзяўчыну, зацікаўлена і прыязна. Галіне Адамаўне і гэта не спадабалася. «Аціраешся каля бабскіх спадніц», — подумала яна про Тараса. «Вельмі нам патрэбны такі памочнік. І што ты робіш? Тарашчыш вочы. Пасаромеўся б, брыгадзір камбрыгады». Але сама яна мімаволі любавалася, як Маша гатуе салату. Па-першае, по свайму адменнаму рэцэпту, па-другое, так спрытна валодае ножом, лыжкай, што той кухар вышэйшага класа. З той хіба розніцай, што ў яе ў 100 разоў больш артыстычныя рухі. Здаецца, не гуркі крышыць, а іграе на невядомым інструменце. Не кубікі гуркоў яе роўненькія, прыгожанькія. Такія ў іх, старых гаспадынь, не атрымліваліся. Калі яна з гэтакай артыстычнасцю працуе ў аперацыйнай, не дарма яе Антон так хваліць, подумала Галіна Адамаўна прыязна, але тут жа адчула, як нядобра ёкнула сэрца, спытала: « Дзе вы навучыліся так кулінарнічаць? А я да курсаў медсестер служыла хатняй работніцай у палкоўніка. Вы хатняй работніцай? Чаму вы здзівіліся? Нас у мамы пяцёра засталося, калі бацька загінуў. Двое малодшыя за мяне, а калгас тады ў нас быў. Па яе тону здагадаліся, які быў у іх калгас. А яна нібы засаромілася гэтага прызнання, як быў тым, што калгас быў бедны, ёсць і яе віна. Глянула на Галіну Адамаўну, потым на Шыковічыху, якая гатавала фарш для котлеты, а сказала Тарасу, папраўляючы касынку: « Цяпер у нас саўгас. Тарас, вам няма чаго рабіць? Навастрыце нож, тупы. Тарас, пачырванеўшы, кінуўся шукаць асялок. Валентина Андреевна зноў засмяялася. Ёй падабалася гэтая дзяўчына, асабліва пасля такой біяграфічнай даведкі. Яна любіла вось такіх настойлівых у дасягненні жыццёвай мэты. Маша таксама адчула сімпатыю да гэтай поўнай, гаваркой, па ўсім відаць, добрай жанчыны. Тонкая натура, яна адчула і насцярожанасць, з якой ставілася да яе жонка Антона Кузьміча, і прычыну зразумела. Не абразілася, не пакрыўдзілася, але здзівілася, што самой яе таксама з'явіўся пэўны халадок у адносінах да Галіны Адамаўны. Розумам прымушала сябе полюбіць яе, але сэрца не слухалася такога загаду. Сэрца цягнулася да шчырай, ласкавай Валентины Андреевны. Яны хораша гутарылі. Маша з гумарам рассказывала пра сваю службу хатняй работніцай, пра сям'ю палкоўніка, пра яго жонку, былую сялянку, пра яе смешнае імкненне быць арыстакраткай. Всё, напэўна, ішло добра, але прачнулася Іра. У сям'і Шыковічаў адна маці ўставала рана. У халаце, з ручніком, заспаная і хмурая, з'явілася яна пад паветкай, каб нешта запытаць у маці. Здзівілася, угледзеўшы Машу. Іх пазнаёмілі. Маша ўбачыла пра шкельцы і акуляраў, што Іра глядзіць на яе зняважліва і насмешліва. Адкуль ты такая спрытная взялася? Гэта закранула Машына самалюбства. Няхай жонка Яраша глядзіць на мяне як хоча. Яна старэйшая ўдвая. А ты, дурная овечка, чаму працягваеш мне руку, быццам робіш вялікую ласку? Не міргай сваімі блізарукімі вачамі, я ўсё бачу. Яна дэманстратыўна адвярнулася да Тараса, сказала яму: « А я ведаю, як вас ратавалі ў вайну, як шукалі. Мяне? Іра хмыкнула: у вайну ён пешу пад стол хадзіў. Маша не адказала ёй. Яна спытала ў крыху здзіўленага Тараса: « Вы не помните? Нічагусенькі? А я помню, як праводзілі тату на вайну. Мне ішоў чацвёрты год. Перад вачамі стаіць, як тата плакаў. Твару не помню, што плакаў, помню. Трымаў мяне на руках і плакаў, а я выцірала яму слёзы. Расчырванелы Тарас сядзеў на зямлі і разбіваў качаргой у печы галавешкі. Водсвет жару залаціў яго белыя валасы. Іра усміхнулася, падумаўшы. Тарас парыжэў ад гэтай рыжай. Сапраўды, адкуль яна ўзялася? І тут жа ўспомніла: А, Яраш расказваў пра залатую сястру, і зноў хмыкнула. Залатая. Можа, Іра нешта сказала, пале маці глянула на яе строга, папярэджваючы. Валентина Андреевна рабіла пірог, і руки яе былі ў белым цесце, а правая скроня ў муцэ. Іра подумала, што і сівая мама будзе прыгожая. У яе расла непрыязь вось да гэтай рудой. Як незалежна яна трымае сябе на іх імправізаванай кухні, як гаспадыня, а як размаўляе ад вайны і бацькі да дроў. Тарас, дровы вашы залішне сухія. Не трэба такі агонь, всё папаліць. Знайдзіце сырэйшыя дровы. Тады Іра нечакана для сябе самой прапанавала: «Тарас, хадзем купацца». Але найбольшай нечаканасцю гэта было для Валентины Андреевны. Маці што токам ударыла. Няўжо гэта сказала Іра? Тая Іра, якая чырванела і абуралася, калі пры ёй пачыналі размову пра каханне, хлопцаў, жаніхоў, замужжа. Малодшы Славік сваімі бесцырымоннымі жартамі часта даводзіў яе да слёз, а яна, Валентина Андреевна, неаднойчы з болем гаварыла мужу: «Боязна мне за Ірку. Ой, нейкая яна замкнутая, нелюдзімая, 20 год, а яна што дзіця. Баюся не выйсці ёй замуж. Яшчэ гэтая блізарукасць». «Выйдзе, — адказаў аптыміст Шыковіч. Жонка папракала: «Не думаеш ты пра дзяцей. Калі мы абое пачнём гэтулькі думаць, як ты, за многа ўвагі ім будзе. Лепш навучы яе суп варыць». Іра нават з імі, жанчынамі, не надта ахвотна хадзіла купацца, больш адна, а пры мужчынах ніколі не скідала плацця, хоць мела самыя закрытыя купальнікі. І раптам яна запрашае хлопца ісці купацца удваіх. Валентина Андреевна просто аслупянела, што здарылася, што адбылося з яе Ірай. «Я ўжо купаўся, — адказаў Тарас, адчуваючы няёмкасць ад такога запрашэння. У гэты момант Галіна Адамаўна папрасіла яго схадзіць па ваду. Ваду для піцця і стравы бралі ў лясніцтве. «Давайте я прынясу, — адгукнулася Іра, схапіла вёдры і пабегла. Рэдка яна праяўляла такую ахвоту да фізічнай працы. Маці, здзіўленая да ашаламлення, забыўшыся на ўсіх другіх, глядзела ёй услед, і раптам зіхнула думка: Іра, яе Іра закахана у Тараса. І гэта так відавочна. Яна умела хаваць сваё каханне, пакуль яму нічога не пагражала. А ўбачыла гэтую рудую, адчула саперніцу, і знікла сарамлівасць, замкнутасць, усё, што дагэтуль вызначала яе характар. Валентине Андреевне стала і радасна, і балюча, і боязна за дачку. Першае каханне, першыя пакуты. А што ён, Тарас? Як ён адносіцца да Іры? Яна, маці, лічыла б за шчасце, каб такі хлапчына, разумны, стрыманы, разважлівы, пакахаў яе дачку. Чаму яна адкрыла Ірыніна каханне толькі сёння? Ой, навошта з'явілася гэтая вогненная дзяўчына? Чаму Тарас тырчыць каля іх? Няхай бы сапраўды пайшоў на луг. Купацца ці лавіць рыбу. Іра прынесла ваду, над бальнягом за паветкай пляснула з конаўкі на твар, выцерлася і далучылася да жанчын. Што мне рабіць, мама? Што ёй рабіць? Ёй так захацелася рабіць, абы застацца тут. У Валянціны Андрэеўны сціснулася сэрца. Можа, упершыню яна адчула на поўную сілу, як няўмела выхоўвала сваіх дзяцей, якую даць работу, каб Іра магла рабіць яе з такім жа ўменнем, спрытам, артыстычнасцю, як гэтая чужая дзяўчына, на першы позірк непрыгожая, а ў сапраўднасці элегантная, менавіта праз гэтае сваё высокае ўменне працаваць і трымацца. «Хадзем, дроў напілуем», — сказаў Іры Тарас. «Дровы?» — здзівілася яна, але тут жа згадзілася. Валянціна Андрэеўна ведала, што не ўмее яе дачка пілаваць, бо ніколі ў жыцці не бралася за пілу. Але ўзрадавалася, што яна пайшла з Тарасам. Цяжка ёй, маці, глядзець і параўноўваць, як працуе Іра і гэтая залатая чарадзейка. На міг адступілі некуды захапленне і любаванне дзяўчынай, і з'явілася раўнівая непрыязь да яе. Агіднае пачуццё. Ёй, настаўніцы, зрабілася сорамна за такое пачуццё. Не, яна павінна быць шчырай і аб'ектыўнай, а другая жанчына, Галіна Адамаўна, у гэты момант думала: няхай бы Тарас закахаўся ў гэтую рудую. Ён бы адгарадзіў яе ад Антона. Антон высакародны чалавек, але ён слабы, як усе мужчыны. Калі ён прывёз яе, каб пазнаёміць з Тарасам, то, значыцца, нічога ў іх не было. Яна добрая дзяўчына, і мне варта прылашчыць яе. Паднялося над лесам сонцам, і ўзняўся ветер, зашумеў бор, як далёкі марскі прыбой. Знікала ранішняя дымка на небе, быццам ветер старанна працёр гэтае вялізнае блакітнае шкло. Не было душна, як некалькі апошніх дзён. Аднак сонца паліла няшчадна. Доўга чакалі рыбакоў снедаць. Яны не прыйшлі, снедалі под дубамі. Шыковіч прачнуўся з галаўным болем. Не мог знайсці лязо для брытвы, хоць добра помніў, што прывозіў іх з горада, узлаваўся, бурчаў на жонку, на дачку, а ўбачыў Машу і адразу падабрэў. Валянціне Андрэеўне, разважлівай, спакойнай, якая ніколі не раўнавала беспадстаўна, стала смешна і сумна. З іроніяй назірала за мужам, як ён заляцаецца да Машы, з трывогай за Тарасам і Ірай. Каб толькі залатая чараўніца не падзейнічала так на хлопца, як на гэтага лысаватага рамантыка, яе мужа. Здаецца, Тарас вядзе сябе больш разумна, паважна, больш стрымана. А ў Галіны Адамаўны, калі яна ўбачыла, як загарэўся Шыковіч перад Машай, зноў засмактала ў грудях. У яе была свая грубая філасофія: мужчыны, што каты, адразу нюхам чуюць кошку. І яна ўжо амаль ненавідзела дзяўчыну. Але за сталом было весело. Шумелі дубы, церушыліся на столу талеркі, шклянкі, тонкія сухія галінкі, мох, зрэдку злятаў заўчасна пажоўклы ліст, з лугу цягнула густым водарам сухога снена. Ва ўсіх быў. Добры апетыт. Маша ела со смаком, много і па-дзіцячы прыгожа. Шыковіч любіў такую здаровую, эстэтычную, як ён казаў, яду. Наташа, нягледзячы на пагрозы маці, за снеданнем чытала, не магла адарвацца ад запісак вучаніцы. І раз-пораз выбухала такім залівістым смехам, што і все дарослыя смяяліся, хоць і не ведалі, што там у кнізе. «Ой, не могу, памру!» — дрыгала Наташа за под столом ногами. «Ну, все як у нашем классе». «Наташка, не крыўляйся». «Что ты, мама? Каб ты прочитала, то сама ползала под смеху. Вы не читали, дядька Кирилла?» «Не, вы ничего не читаете, сами пишете, а ничего не читаете». «Наташа!» «Правильно, Наташа, не ў брыво, а ў вока бі», — ухвалила Валентина Андреевна. «Валя, ёсць і другие правілы для дзяцей, а я читала. І ничего там смешнага. Бо ты, Ирка, як наша Ангелька, смяешься раз у месяц по святочных днях. Наташа, я табе язык накалю, паганка, иди прэч», — узлавалася Галина Адамовна. «Не трэба, Галя, — попросіў Шыковіч. — Все люди павінны гаварыць, што думаюць, якая б была шчырасць у адносінах. Быў бы поўны хаос, тата». «А я читаю мало, — вздыхнула Маша. «Чаму?» — спытаў Шыковіч. «Не ведаю. А вы чаму?» «Я?» — Ён засмяяўся. «Дзіця маё, я мало чытаю такія кніжкі, якія чытае Наташа. Але колькі я чытаю другіх, часам такіх, над якімі Наташа заснула б на другой старонцы, а рукапісаў. Я аслеп ад рукапісаў, а цяпер яшчэ ад архіўных дакументаў. У мяне цяжкі жанр, дакументальны, не толькі праца пісьменніка, але і гісторыка». Ён уздыхнуў. Валентина Андреевна хавала усмешку ў кубак з чаем. Яна паважала мужаву працу, яго творчае гарэнне. Але каму ён гаворыць все гэта зараз, напускаючы на сябе такую паважнасць, скардзячыся на нялёгкі лёс? Незнаёмай дзяўчыне, каб паланіць яе хоць чым-небудзь. Ой, смешны стары дурань, пасаромеўся б дачкі. Шыковіч, памогшы Тарасу вынесці пад дубы амаль усе сталы, якія былі на дачы, пайшоў дапісваць артыкул. Тарас і Наташа панеслі рыбакам снедання. Жанчыны займаліся той дробнай мітуслівай работай, якой амаль не відаць, але якая надзвычай стамляе і ўрэшце прыводзіць да апатыі, абыякавасці. Прыходзяць госці, а гаспадыню ўжо нішто не цікавіць. Яна ўжо згарэла. Да такога стану дайшла Галіна Адамаўна дужа рана. Яе стаміла не столькі работа, колькі хваляванне, трывожныя думкі пра мужа і Машу. Яна ўпала под дубамі на коўдру і заснула. Валентина Андреевна і дзяўчаты сцераглі яе сон, гаварылі на паўголасу. Маша і Іра быццам бы пасябравалі, разгаварыліся. Валентина Андреевна назірала за імі і бачыла, як лёгка і адкрыта ішла на збліжэнне Маша і як асцярожна, хітра, дыпламатычна падступала да новай знаёмай яе дачка. Маці стала непрыемна. Адкуль гэта ўзялося ў Іры? І наогул, чаму ўсё так атрымліваецца? Здавалася б, простыя бацькі, простыя, шчырыя адносіны ў сям'і. І раптам такія дзеці, зусім розныя, абое з нейкімі дзіўнымі адхіленнямі ад той нормы, што выпрацавала педагогіка, якой яна, Валентина Андреевна, аддала ўсё сваё свядомае жыццё. Упершыню яна падумала пра гэтую навуку без павагі, скептычна усміхнуўшыся. Можа, Кірыла таму лягчэй перажывае паводзіны дзяцей, што ён не ведае гэтых педагагічных догм. Ён лёгка запальваецца, але лёгка і патухае. Як ён сустрэне Славіка? Толькі падумала пра сына, а ён тут як тут. Яна сядзела пад паветкай на нізкай калодацы і, задумаўшыся, мыла ў тазе талеркі, відэльцы, нажы і раптам убачыла не яго, цень. Уздрыгнула, подняла галаву: Славік упаў перад ёю на одно колено. «Мама, твой блудны сын з'явіўся под гэтую мірную дачную страху», і вінавата схіляе гвалтоўна абстрыжаную галаву. «Пасып яе гарачым попелам». Звыклы яго ход — адразу ўсё перавярнуць на жарт. Яна ўпэўнена, што не так весела ў яго на сэрцы, але ён жартуе, ён все адно жартуе. Аднак не пра гэта маці думала. Яна даўно не бачыла яго стрыжаным. І ў гэтай стрыжанай, круглай, трохі смешнай роднай галаве яна ўбачыла маленькага Славіка, добрага, ласкавага, таго, які, прачынаючыся, перабіраўся ў іх ложак і вось гэтай стрыжанай галавой туліўся да яе шчакі. Ёй зрабілася да болю шкада яго. Нястерпна хацелася ўзяць мокрымі рукамі яго дурную галаву, прытуліць да грудзей, пацалаваць, а потым накруціць гэтыя любыя ружовыя вушы. Салодка было недзе глыбока ў грудзях і горка у горле. Уміг успомнілася, якім прыехаў той дзень, калі Славіка пасадзілі, бацька, што хмара. Яна вырашыла, што ён зноў з кім-небудзь пасварыўся ў рэдакцыі, і, каб адцягнуць яго думкі ў іншы бок, спытала, ці бачыў ён Славіка. Як Кірыла падскочыў, як закрычаў: «Дарожкі ў парку падмятае твой Славік, пацалуйся, ідзі з ім. Выхавала бандыта, педагог няшчасны». Яна адразу нават не зразумела, што да чаго, а з Ірай ледь не здарылася істэрыка. Дачка крычала: «Вось ён, ваш сынок, ваш любімчык! Я давно казала, што ён зганьбіць усіх нас. Боже мой, які сорам! Цяпер нельга будзе паказацца ў горадзе. А ўсё вінаваты вы, абое вы, бацькі, патуралі, нянчыліся». Валентину Андреевну тады абразілі словы дачкі, быццам з ёй нянчыліся менш. А цяпер Іра стаяла, глядзела на ўкленчанага Славіка і стрымлівала сябе, каб не зарагатаць. Яны ішлі ад стола, які накрывалі, убачылі Славіка, спыніліся за яго спиной. Маша глядзела здзіўлена, Іра з іроніяй. Валентина Андреевна убачыла іх і, схамянуўшыся, сурова сказала сыну: «Не крыўляйся, встань». Славік падняўся, не забыўшыся абтрэсці калена, і паправіў канцы чырвонай вяровачкі, што замяняла гальштук. Валентина Андреевна раптам узлавалася: «І каб я не бачыла ў цябе на шыі гэтую дурацкую вяроўку! Выкінь!» Ён паслухмяна сарваў бляшку, вышмаргнуў вяровачку, размахнуўся, каб шыбануць яе ў кусты каля ручая. І тут убачыў сястру і Машу. Застыў у вялікім здзіўленні. Потым ступіў крокі два ў бок, пакруціў стрыжанай галавой, як бы праганяючы сон, хутка наблізіўся да дзяўчат, крыкнуў: «Мама, я не сплю!» Адкуль узялося гэтае дзіўнае стварэнне? І да Машы: «Слухайте, вы ж незямная! Я вас часто сніў. Я сніў марсіянак, і ўсе яны падобны на вас, далібог жа праўда. Не, скажите шчыра, вы адтуль?» Ён паказаў на неба і зарагатаў. «Славік, — спыніла маці, — вядзі сябе прыстойна». «А хіба я сказаў что-нибудь непрыстойнае? Клянуся, я шчыра перакананы, што яна адтуль. На зямлі я такіх не страчаў». Машу абразіла, як бесцырымонна, не пазнаёміўшыся нават, гэты юны шалапут разглядае яе. Абразіла і ўся яго недарэчная балбатня. Яна застыла на міг, а потым падняла руку, прыклала далоню да шчакі, нібы мацаючы, ці не гарачая, сказала не яму, Валентине Андреевне: «А я такіх страчаю штовечар у парку і заўсёды п'яненькіх». Словы яе ранілі сэрца маці. Валентина Андреевна адчула непрыязь да дзяўчыны, а са Славіка, што з гусі вода, ён галантна пакланіўся, шаркнуўшы ногой па сухой траве: «Дзякую за высокую аттестацыю». Мабыць, адчуўшы настрой маці, баючыся, што Маша зноў скажа што-небудзь непрыемнае, Іра павярнула знаёмства на звычайны мірны шлях: «Мой брат Уладзіслаў, ён добры, толькі крыўляка». «Ура! — гукнуў на ўвесь лес Славік. — Моя дарагая сястра прызнае мяне добрым у такі дзень! Прагрэс! А гэта Маша». Маша? Мабыць, Славіку сапраўды здавалася, што ў дзяўчыны ўсё незвычайна, і такое простае імя як бы працверазіла яго. Ён зусім сур'ёзна працягнуў ёй руку. Маша нейкі момант вагалася, падаваць руку ці не. Это спалохала Валентину Андреевну, што калі яна не падасць рукі, якая будзе абраза для хлопца? Яе заўсёды палохалі нячуласць, чэрствасць. Але Маша раптам працягнула руку, хораша усміхнуўшыся, і ў гэты момант Валентина Андреевна даравала ёй усё. «Хто вы, Маша?» — затрымліваючы яе руку, сур'ёзна спытаў Славік. «Сестра». «Чыя?» «Аперацыйная». «Аперацыйная?» Відаць, да яго не адразу дайшло, што гэта такое. «З больніцы?» Ён ціха свіснуў, невесела пажартаваў: «Умее Яраш выбіраць сабе сясцёр». І, ужо выпусціўшы яе руку, адыходзячы, кінуў у бок яўна з зайздрасцю: «Яраш усё умее». Маці адчула гэтую зайздрасць, гэты нечаканы пераход ад крыўляння да сур'ёзнасці. Зразумела, як нялёгка было Славіку прыйсці, і зноў пашкадавала яго, які ён худы. Падстрыжана, адны вушы тырчаць, і пад вачамі сінія цені. Ты галодны, як воўк. Яны падавалі яму на стол у траіх. Маці, Іра, Маша, ўсё самае лепшае, што гатавалі для гасцей, ну, як самаму галоўнаму госцю. Валентина Андреевна адчувала ўдзячнасць дачцэ і Машы за іх чуласць. Яе нават не вельмі кранала, што сын больш аддае ўвагі гэтай амаль незнаёмай дзяўчыне, чым ёй, маці. Пільна сочыць за кожным яе рухам, ловіць кожнае слово і позірк. «Захапляецца зусім па-дзіцячы», — падумала маці. Ад добрага снедання і жаночай клапатлівасці Славік зноў зрабіўся балбатлівы. «Маша, хочаце, я вас здзіўлю?» І распалохана страляла ў яго вачамі. «Маўчы!» Ёй здавалася ганьба і сорамам такое прызнанне. «Я толькі учора з турмы». Ніводная рыска не тузанулася на надзвычай рухавым і выразным Машыным твары. «І доўга там вас трымалі?» «10 сутак». «О!» Што значыла гэтае «о», ніхто не зразумеў. «Я пагразіў адным замежным дурням атамнай бомбай. Быццам яна ляжала ў мяне ў кішэні. І, калі ласка, маралісты ўляпілі мне, а учора я перачытваў газеты. Я рэдка чытаю, так, ад смутку, і, божа мой, что я там прачытаў! Калі мне далі 10 сутак, то многім сэрам і лордам трэба даць па 10 гадоў. Як яны махаюць гэтымі бомбамі! Жах!» Валентина Андреевна насцярожана замерла. Ніколі яшчэ сын не гаварыў пра такія сур'ёзныя рэчы, няхай з гумарам, але з якім! Як вырываюцца праз гэты гумар злосць, абурэнне. Чым ён больш абураецца? Тым, што несправядліва пакаралі яго за п'яную балбатню? Ці тым, што над чалавецтвам вісіць страшэнная пагроза? «Махаюць надо мной, над табой, над табой, мама. А ты хочаш, каб я быў у захапленні ад гэтага свету. Пляснуць у такую вось чароўную раніцу». Ён нервова засмяяўся. «Не будь песімістам, Владислав», — сказала маці, расчараваная, што сын павярнуў не туды. «Ты ўсё пераблытаў, сваю маленькую крыўду ты ўзнімаеш да праблемы, якая сапраўды хвалюе ўсё чалавецтва. Але і на гэтую страшную небяспеку ты глядзіш як індывідуаліст і песіміст». «Мама, не трэба мне маралі». Ён кінуў відэлец, заціснуў далонямі вушы, потым правёў рукой па горле. «Я сыты! Вось так. Не, ты паслухай. Людзі змагаюцца і перамагаюць вайну, страх, голод, дэспатызм, тупасць. Нічога гэтага людзі не перамаглі. Не цешце сябе». «Няпраўда, — запярэчыла Іра. — Можа, не ўсё, але шмат што перамаглі». «Перамаглі ў адной вайне, каб пачаць другую, такую, якой ужо не будзе ні пераможаных, ні пераможцаў. Застанецца адзін попел. Ты просто баязлівец». Панікёр, ты заўсёды быў баязліўцам, папракнула Іра. Вы самі баіцеся. Вы ўсе нервуецеся, калі пачуеце пра гэта. Все, акрамя хіба мамы. Я ж чуў, як бацька і Яраш гавораць. Няўжо яны так часта гавораць пра гэта, падумала Маша. Сама яна рэдка думала пра такія высокія матэрыі. Не ўмела гаварыць пра іх, спрачацца, да і не было з кім. Сёстры і лекары гаварылі пра атамную вайну між іншым, і то больш з гумарам, і ўсе аднолькава. Значна больш іх цікавіла тое, што звязана з жыццём простым і няспынным. Кватэры, заробак, цэны, каханне, замужжа, дзеці. Маша не ўяўляла, што ёсць сем'і, у якіх вядуць вось такія спрэчкі. Ёй было цікава і дзіўна слухаць. Захацелася самой умяшацца і сказаць нешта значнае, разумнае, але дасціпная, знаходлівая ва ўсіх іншых спрэчках і гаворках, тут яна баялася, каб не сказаць глупства, не выдаць прымітыўнасць мыслення. Не, Слава, я таксама баюся, адказала сыну Валентина Андреевна. Баюся, можа, больш, чым усе. Але я веру у чалавечы розум. І тут Маша не стрымалася. Людзі не збіраюцца сябе хаваць. Людзі жывуць і будуць жыць. Просто, амаль наіўна, але тыя націскі, якія яна зрабіла на «жывуць» і «будуць», надалі яе словам надзвычайную пераканальнасць. Нават Славік хутка ўзняў галаву, паглядзеў на дзяўчыну, усміхнуўся не скептычна. Прасветлена, нібы ўбачыў выйсце. Магчыма, што спрэчка ўсё адно яшчэ працягвалася, але выйшаў Шыковіч, рушыў да іх. Славік прыўзняўся з-за стола, адсалютаваў: « Вітаю цябе, стары! Бацька не адказаў. Валентина Андреевна адчула, што ён кіпіць, і спалохалася. Яна была пераканана, што любая грубасць у адносінах да сына пасля ўсяго, што ён перажыў і перадумаў, недаравальна, антыпедагагічна. Іра таксама насцярожылася, але, відаць, прысутнасць Машы стрымала Шыковіча. Ён спытаў: « Ну як, герой нашага часу? Славік засунуў рукі ў кішэні вузенькіх штаноў, бадзёра абышоў стол, наблізіўся да бацькі, як бы дэманструючы, што ён нічога не баіцца і што ўвогуле з бацькам у яго адносіны вось такія панібрацкія. Ты ведаеш, творца, чартоўскі цікава. Для цябе асабліва, каб ты пабачыў, якія там тыпы, то памёр бы ад смеху, а пасля папрасіў бы туды творчую камандзіроўку. Засмеялася Іра, усміхнулася Валентина Андреевна. Шыковіч адказаў лагодна: « Балбатун няшчасны, і да жонкі. У каго ён такі чорт удаўся, а? У цябе, бацька, адказаў Славік. Калі ў мяне будзе такая лысіна і такі жывоцік, я буду выліты Шыковіч старэйшы. Калі з цябе выб'юць дурноту, выб'юць. Шыковіч нахмурыўся. Маша подумала, як бы яна гаварыла са сваім бацькам. Ёй зрабілася сумна, і яна непрыкметна адышла за дубы, спусцілася да ручая. Праз хвіліну Славік паклікаў яе: «Маша!» Сябры Тараса, сябры яго брыгады, хоць і адчувалі сябе няёмка ў прысутнасці пісьменніка, дактароў, іх жонак, але, узбуджаныя ракой, лугам, купаннем і гульнёй, на пачатку абеду былі шумныя і вясёлыя. Бурна рэагавалі на тосты Шыковіча, на шчырыя дзіцячыя каментарыі Наташы, нават на недарэчныя жарты Славіка. А калі выпілі і закусілі, то сціхлі, абмяклі. Дзіўная з'ява. Здарылася гэта таму, што хлопцы пілі вельмі стрымана, толькі віно, і не асушвалі чаркі да дна. Было ў іх такое правіла. Не записывалі яго ні ў якія абавязательствы, але дамовіліся паміж сабой: аскетамі не будзем, аднак у любых абставінах, у любой кампаніі, на любым вяселлі кожны павінен помніць пра сваё высокае званне. Славіку ўдалося глытнуць каньяку з бутэлькі яшчэ да таго, як селі за стол. Мабыць, бацька і маці здагадаліся пра гэта і цяпер пільна сачылі за ім. Хлопец увесь час адчуваў калючы, насцярожаны, папераджальны, пагрозлівы бацькаў позірк. Стары конь, як ён у кампаніі сяброў часам называў бацьку, сядзеў як на старшынскім месцы і добра бачыў увесь стол. Бутэлька з гарэлкай абмінула Славіка першы раз і другі. Сусед злева, доўгі сутулы слесар-зборшчык, смешны на выгляд і са смешным спалучэннем імя і прозвішча Генрых Варэнік, наліў яму яблычнага віна, якое хлопцы прывезлі з сабой. Славік выпіў, поморшчыўся, быццам воцату каўтнуў, дрэнь, і попрасіў Машу, якая сядзела побач з другога боку, каб падала бутэльку з гарэлкай: «Давай, сусед, лепш вось той, божай слязы». Маша пацягнулася за бутэлькай, але яе перахапіла Іра і перадала Тарасу далей ад брата. Славік зразумеў, што супраць яго змова. Жэстамі паказаў Тарасу: «Дай нам з Генрыхам». Але гэты сагнуты варэнік запярэчыў: «Не трэба, я не п'ю». Славік узлаваўся, зашипеў яму на вухо: «Не п'еш? Не хлусіш, я ж бачу, як ты каўтаеш сліну». Генрых збянтэжыўся, пачырванеў, як дзяўчына. Яго выручыў сябра, бялявы, прыгожы, памяркоўны з выгляду Іван Ходас. Ён пачуў, што сказаў Славік, нахіліўся да яго за спиной Генрыха і пагрозліва прашаптаў: «Мы такіх разумнікаў бачылі і ведаем, чаго варта твоя шчырасць». «Чаго?» — натапырыўся Славік. «Я асабіста сапсутай гайкі за яе не дам, а я плюю на вашу крытыку. Ты дзе вырас такі? На Брадвеі? Мне шкада цябе, пашкадуй сваю маму». «Хлопцы, хлопцы», — прасіў Генрых. «Вось такія на родную маму гатовы плюнуць, а маці ўжо тут». Валентина Андреевна непрыкметна падышла ззаду, паклала одну руку на плячо сыну, другой дакранулася Івана. «Што у вас, хлопчыкі? Можа, чаго не хапае?» «О, не, дзякуем, Валентина Андреевна. Гэта мы з-за футбола». Паспрачаліся, якая каманда сёння выйграе. Здзекуецца, гад, ажно перасмыкнула Славіка. Ён наліў сабе таго ж паганага віна і дэманстратыўна, на злосць усім, выплеснуў у рот. Маша, якая чула ўсю іх размову, ціха сказала: « Ты задзірысты певень, а ты рыжая курыца. Яна бяскрыўдна засмяялася. А ў Славіка ўжо залез чорцік. Хлопцу хацелася ўсіх крыўдзіць і каб да яго таксама чапляліся. Тое, што Маша не пакрыўдзілася за рыжую курыцу, трохі абяззброіла яго, ён надзьмуўся, прыслухаўся да застольнай гаманы. Мы можам выхоўваць чалавека ў сваёй брыгадзе, а выхоўваць начальніка змены, інжынера нам, рабочым, ой, яго інстытут не выхаваў, даводзіў Тарасу яго сусед, самы старэйшы з іх брыгады, мужчына з тварам баксёра, нават нос сплюснуты, Васіль Лапацін. Ён прыехаў з жонкай. Славік заўважыў, што дзябёлая, здаецца, цяжарная жанчына сама ела мала, сарамліва, а мужу падкладвала смачнейшыя і большыя кавалкі і ўвесь час непрыкметна падлівала віна. Ён выпіваў цішком, як ваду. Славіка гэта развесяліла. Вунь ваши праведнікі як дзейнічаюць, хацелася яму сказаць Генрыху, але той шаптаўся з Іванам. Талстоўская філасофія ў цябе. Часам трэба і па мордзе даць. Пра мяне, гады, паспрабуй даць. Я Волгу пераплываў. Дзе? Каля вытоку. Самыя малодшыя сярод іх, Віктор, жартуюць на другім канцы стола. У іх свая тэма: спорт, рэкорды, галубы. Не цікава. Я вырас з гэтых штаноў. Наташка, наелася, бяжы гуляй. Что ты, тата? Я ж люблю гасцей. Ты хіба не ведаеш? Гасцінная натура. Аднойчы на імяніны яна запрасіла два класы, свой і паралельны. Помніш, Антон? У нас Славік быў такі. Быў. Быццам мяне пахавалі ўжо. Хлопчыкі, ешьте, ўсё, што на стале, павінна быць з'едзена. Кирилла, прапануй тост. Правда, ён цікавы, Костя, як цыган. Глядзі, якія вочы, як вуглі, а зубы якія. Наіўна, але правільна, сястра. Хвалі другіх, каб адвесці ад таго, з каго сама не спускаеш вачэй. Славіку рабілася нудна. І ён пачаў шукаць, чым бы пазабаўляцца. Падсунуўся бліжэй да Машы, дакрануўся ногой да яе нагі, яна строга глянула на яго і адсунулася да Іры. Яраш з цікавасцю прыглядаўся да моладзі. Пасля размовы з Машы, калі ён адчуў раптам разрыў паміж такімі, як яна, і сабой, яго зацікавіла моладзь. Уся моладзь, маладыя лекары, сёстры, санітаркі, але сябры Тараса асабліва, рабочы клас, творцы матэрыяльных каштоўнасцей. Пакінуўшы Майзіса, яго жонку, якая стаіла крыўду, Ярыш ганяў з хлопцамі па выкашаным лузе мяч, спаборнічаў у плаванні, загараў, услухоўваўся ў іх размовы, але на адпачынку словы і думкі былі лёгкія, як той мяч, што ганялі. Ён не верыў, што можна пагаварыць сур'ёзна цяпер за сталом, але паспрабаваў арганізаваць такую размову. Пастукаў відальцам па пляшцы, просячы цішыні. Моладзь адразу ўгаманілася, бадай хутчэй, чым перад тостамі Шыковіча. Хвіліначку, сябры. Сумнавата робіцца за нашым сталом. Сепаратныя размовы, шаптанне. А давайте паспрабуем пагаварыць калектыўна. Пра што? Адкажам, напрыклад, на такую анкету. Мае мары. Маё ўяўленне пра будучыню. Чаго я хачу? Да чаго імкнуся? Не хаваю нашага з Кірылам Васильевичем хітрага намеру выпытаць пра вашы мары. Мы тут з ім часта спрачаліся наконт ідэалаў маладога пакалення. Толькі ўмова: адказваць шчыра, не баючыся, што адказы нашы трапяць у друк. Карэспандэнтаў тут няма. А Кирилла Васильевич, ён без пяра. Акрамя таго, у яго прынцып: калі ем, то глух і нем, адно мурлыкаю, як кот. Засмяяліся, заварушыліся, трохі ўзрушаныя нечаканай прапановай. Кожны, безумоўна, адразу падумаў, пра што сказаць. Хіба мала іх мар, а якая галоўная? Славік хмыкнуў і здзейсніў намер, які з'явіўся хвілін колькі назад, апусціў руку пад стол, дакрануўся да Машынага голага калена. Яна ўздрыгнула, тузанулася, ушчыпнула яго за руку, сказала спакойна: «Славік, схопіш аплявуху». І раздагадалася, што ён зрабіў, і вочы яе пад шкламі акуляраў сталі жоўтымі ад гневу. «Славік, паскуда, я маме скажу!» «Закрычы, ябеда, ты ўсё жыццё нагаворвала». Бацькі ўжо звярнулі ўвагу на іх злоснае перашэптванне. Валентина Андреевна зноў падышла да сына, ласкава попрасіла: «Прынесі, сыне, піва з пограба». «Чакай, паслухаю людзей будучага». «Дык хто пачне, хлопцы?» — запрашаў Яраш. «Костя», — падказала жонка Лопаціна. Той самы Костя, якім захаплялася Іра, маленькі, рухавы, смяшлівы і самы малодшы ў брыгадзе, падскочыў, як школьнік. Чорныя вочы яго загарэліся, як вугалькі. Можа, ён не адразу зразумеў, што ад яго патрабуюць. «Сядайце, Костя, што вы адразу, — запярэчыла Валентина Андреевна. — Гэтак будзе не сяброўская гутарка, непрыемны экзамен. Ты сам, Антон Кузьміч, пачні». «Не, я пасля скажу, пра што я марыў, калі мне было столькі ж гадоў. Параўнаем». «Я скажу, — адгукнуўся Костя. — Я думаю пра ўсё. Пра дзяўчат». «Вось гэта ж шчыра, — засмяяўся Славік. Але яго смеху не падтрымалі. Можа, таму, што Костя тут жа запэўніў горача, з дзіцячай непасрэднасцю: «Я хораша думаю пра дзяўчат. Жанчына дае жыццё і красіць яго. Всё прыгожае ад жанчыны. Я много думаў пра касмічныя палёты. Але, ведаеце, самому мне чамусьці не хочацца ляцець туды». «Баішся?» — зноў гукнуў Славік і быў рады, што ў гэты раз выклікаў смех. «Не, не баюся. Я люблю зямлю, дрэвы, кветкі. Для мяне найвялікшая радасць — бачыць вось гэты лес. Я так мяркую, што ў камунізме ўсе людзі павінны жыць сярод дрэў і кветак». Тады ўсе стануць добрыя, вясёлыя. Правільна. Я таксама за тое, каб усе сталі дачнікамі. Слава! Вылеціш з-за стола, як корак з бутэлькі, не стрымаўся ўрэшце Шыковіч старэйшы. Маўчу, як фаршыраваная рыба. Славік заціснуў рот далоняй. Карацей кажучы, я хацеў бы пажыць у грамадстве, дзе не будзе людзей злосных, несправядлівых, дурных, несумленных. У Косці хрысціянская мараль, перапыніў сябра Іван Ходас. Яму здаецца, што такое грамадства нехта падасць на талерцы. Калі ласка, Косця, жыві, расці кветачкі, гадуй дзетачак. А для мяне радасць у змаганні. Я думаю, што камунізм гэта найвышэйшая форма барацьбы. Супраць каго? За што? Супраць дурняў, бюракратаў, дармаедаў. Я не кажу ўжо пра ворагаў знешніх, імперыялістаў розных. А калі іх не стане, знішчым? Ага. Я не заглядаю так далёка і ў царства ўсеагульнага цалавання не веру. І сярод анёлаў жыць не жадаю, нудна. Я сам злосны і, магчыма, бываю несправядлівы. Малы быў, маму крыўдзіў. Дык што, ты і мяне знішчыш? Горача насядаў Ходас на Косцю. Завёўся ўжо, папракнула яго Вера, жонка Лапаціна. Іван асекся, павярнуўся да гаспадароў, як рэагуюць яны. Яраш зухвалай кіўнуў галавой, Шыковіч сказаў: « Я згодзен, Іван. Камунізм пабудуюць не святыя, а мы з вами, кожны са сваім характарам, даволі часта вельмі супярэчлівым і складаным. Але бясспрэчна і тое, што мы павінны стаць лепшымі, чым ёсць, пазбавіцца перажыткаў. Як гэта зрабіць хутчэй? Што, по-вашаму, мае першаступеннае значэнне у выхаванні камуністычнай культуры пачуццяў? Іван задумаўся, і ўсе змоўклі, задумаліся таксама. Калектыў! Першы адгукнуўся Тарас. Праца, амаль адначасова з ім выказаўся Лапацін, прынімаючыся за кавалак пірага, які падсунула яму клапатлівая жонка. Барацьба! Не адступаў Ходас ад сваёй пачатковай думкі. Праўда. Славік сказаў гэта сур'ёзна, цвёрда, пераканана. Пакуль будзе ханжаство, падман, Кирилла Васильевич пераглянуўся з жонкай, відаць, хацеў нешта адказаць сыну, але перапыніў Косця. Любоў! крыкнуў ён. Все маладыя засмяяліся, акрамя Славіка. Цябе ўсё-таки хіліць да Езуса, падкалоў сябра Іван. Чаму любоў, Косця, растлумач? Любоў не ў вашым вузкім разуменні, а наогул. Любоў з вялікай літары да радзімы, да працы, да людзей, блізкіх і далёкіх. Якая шчодрая душа, з добрай усмешкай сказала Галіна Адамаўна, так што пачулі толькі свае. Майзісы і Шыковіч. Можна падумаць, што яго ніхто ніколі не крыўдзіў. Прадстаўнік пакалення, якое не ведае, што такое нянавісць. І на поўны голас да Косці і да ўсіх. По-мойму, Косця, такая любоў — гэта мэта, а не сродак. Тое ж самае і твоя праўда, Славік. Да такой праўды і такой любові мы прыйдзем, безумоўна, Іван, праз барацьбу з маральнымі заганамі і ўсімі тымі, хто будзе перашкаджаць. І, напэўна, маюць рацыю таварышы Тарас, Васіль Пятровіч, што праца ў калектыве, грамадска карысная, галоўны фактар. Расшыковіч павярнуў на тэорыю. Няхай ён падводзіць вынікі. А мне хацелася пачуць ад вас больш простыя адказы, каб кожны пра сябе. І я скажу пра сябе. Планы, мары, жаданні. Вось Генрых маўчыць. Генрых, які сапраўды не сказаў ні слова, пачырванеў, збянтэжана усміхнуўся. Сябры скіравалі на яго позіркі, чакалі яўна з цікавасцю. Ён прыгладзіў дзвюма далонямі валасы, затрымаў руки на патыліцы. Мары яны не пастаянныя, Антон Кузьміч. Калі я быў вучнем, то вельмі любіў чытаць раманы. Ну, Вальтера Скота, Дюма. І мне страшэнна хацелася быць рыцарам, выратаваць прынцэсу, абавязкова прынцэсу, не ніжэй, і жаніцца на ёй. Моладзь стрымана засмяялася. А цяпер я штоноч сяджу над тэорыяй машынабудавання, супраматам, мару, як бы хутчэй здаць экзамены, стаць інжынерам і жаніцца на Зоі Крахмалавай. Выбухнуў такі рогат, што з-пад стола спалохана выскочыла кошка. Гаспадары і майзісы не разумелі прычыны гэта рогату, а таму ветліва усміхаліся весялосці моладзі. Вера, выціраючы слёзы, тлумачыла ім: Ён заўсёды так маўчыць, маўчыць, а потым як скажа. А Генрых павярнуўся да Славіка і сказаў яму: « Твоя чарга, по парадку. Я? здзівіўся Славік, тыркнуўшы сябе ў грудзі пальцам, чаму я? А пра што мару? Не пра што. Хачу. Ён абвёў дзёрзкім позіркам усіх, хто сядзеў за сталом, ад бацькі да Косці, потым павярнуўся да Машы і сказаў быццам ёй адной: Хачу паляцець у космас, у пустату, дзе б ніхто не дапытваў і не чытаў маралаў. Усе сціхлі. Усім зрабілася няёмка, бо ведалі, што хлопец толькі што адбыў пакаранне за свае паводзіны. З далікатнасці ніхто не напамінаў яму пра гэта, шанавалі бацькоў, паважаныя людзі. Все бачылі, як уразілі іх раздражнёныя сынавы словы. Асабліва маці. Валентина Андреевна, схаваўшы вочы, сціснула мужаву руку, молячы яго маўчаць. Каб загладзіць няёмкасць, Маша вырашыла перавесці ўвагу на сябе, сказала весело, гарэзліва: « А я ведаеце, пра што мару? Выйсці замуж за добрага, разумнага чалавека, нарадзіць добрых, разумных дзяцей. Хацела, каб гэта прынялі як жарт, але сустрэлася вачамі з сур'ёзным і здзіўленым позіркам Наташкі і збянтэжылася. Загарэлася ўся, бо здалося ёй, што сказала пры малой непрыстойнасць. Пэўна, праз гэтую яе збянтэжанасць ніхто не пачаў жартаваць з такога прызнання. Нават усмешак яна не ўбачыла. Стрыманасць такая ішла ад. той жа далікатнасці. Але Машы яна здалася дакорам агульным. Чаму яны такія сур'ёзныя? Чаму так свідруе яе позіркам жонка Яраша? Праўда, сам Антон Кузьміч падтрымаў яе. Вось гэта зямная мара. І яшчэ нешта сказаў, але Маша не пачула. У вуха ёй горача дыхнуў Славік. «Хочаш, я зраблю табе дзіця?» І зноў дакрануўся рукой да калена. Цынічны шэпт яго і дотык абразілі дзяўчыну, і яна здзейсніла сваю пагрозу, пляснула яму па твары. Не моцна. У другіх абставінах магло б сысці за жарт, але ў той момант аплявуха прагучала, як гарматны стрэл. Аглушыла і сталых, і маладых, на міг усе застылі. Першая падхапілася Іра, крыкнула брату: «Хам!» і выскочыла з-за стола. Пагрозліва, павольна падняўся Шыковіч, жонка паспрабавала стрымаць яго, ён тузануўся ўсім целам, як бы вырываючыся, але сказаў спакойна, амаль весела: «Хадзем, Уладзіслаў, пагаворым», і рушыў да дачы. Не азіраўся, ці ідзе Славік за ім, не чуў, як той, весела падміргнуўшы хлопцам, кінуў: «Іду на эшафот». Не бачыў будынку, лесу, неба і сонца, усё кіпела ў яго грудях, калацілася сэрца, млелі ногі. Толькі ў пакоі Кірыла павярнуўся і убачыў, што Славік стаіць на парозе, засунуўшы руки ў кішэні штаноў. Такая нахабная пастава яшчэ больш абурыла. «Падыдзі бліжэй», — працадзіў ён праз зубы. Славік, іранічна усміхнуўшыся, не ступіў тры крокі, а, здавалася, павольна прасунуўся, як на лыжах. Магчыма, каб не такая яго усмешка, ўсё было б, як многа разоў дагэтуль. Успыхнуў бы феерверк гнеўных слоў і патух. Ні разу Кірыла не падымаў на сына руку. Не мог, бо любіў яго. Але тут сарвалася апошняя кропля цярпення. «Руки з кішэняў!» Схапіў за адварот тэніскі, рвануў на сябе ты і з усяго размаху садануў правай рукой у сківіцу. Славік адляцеў да дзвярэй, ударыўся спіной аб вушак, споўз на падлогу, войкнуў, схапіўся за шчаку. У той жа міг у дзвярах з'явілася маці, загарадзіла сабой сына, замаліла да мужа: «Што ты робіш, дурны? Пасаромейся, змоўкні! Абаронца! Ты бачыш, да чаго давяла твоя абарона, шчанюк? Ты доўга будзеш ганьбіць добрае імя бацькі, маці, сястры, а? Хто цябе выгадаваў такога?» «Не крычы, людзі!» — зморшчылася Валентина Андреевна, заклапочана схіліўшыся над Славікам, які сядзеў нерухома, руками закрыўшы твар. «Табе сорамна людзей, калі я крычу? А за яго табе не сорамна? Пашкадуй, пашкадуй яго, вытры соплі, ён табе не адну яшчэ пілюлю падсуне, герой! На што ты здатны, што ты умееш? Толькі можаш ты паскудзіць, як шалудзівы кот. А сам ты што умееш, біцца?» Праенчыў Славік. «Стары конь!» Недарэчнае пытанне. І яшчэ больш недарэчная мянушка прагучалі надзвычай па-дзіцячаму, вырваліся ад бяссільнай злосці і крыўды. Гэта расчуліла Шыковіча. Стала шкада сына і брыдка за свой учынак. Нікога ў жыцці ён не біў. Нават калі быў хлапчуком, пазбягаў боек, часцей білі яго. А тут выкінуў з кабінета Рагойшу, ударыў сына, што здарылася? Нервы? Аднак, каб не раскіснуць, ён пагразіў: « Я табе покажу, конь! Ідыёцкі жаргон, разбэшчаныя шчанюкі і да жонкі. На руки яго возьми, пакалышы, соску дай, педагог! І выйшаў. На верандзе адчуў, як дрыжаць руки, ногі, сігналіць сэрца, падумаў: так інфаркт недоўга схапіць. А Славік, пачуўшы, што бацька выйшаў, уткнуўся тварам у матчыны руки, якія хацелі падняць яго з падлогі, і заплакаў зусім па-дзіцячы, всхліпваючы. Хлопцы ляжалі на беразе ракі на пясчанай касе, грэлі спіны на стомленым ласкавым сонцы. Слухалі, як ззаду ціха плешчацца, журчыць вада, а наперадзе на адхоне шалясціць лазняк. Ветер сціхаў, і ўсё сціхала, лагаднела, утаймоўвалася. Вада і лес, птушкі і чалавечыя страсці. Нават ластаўкі, што гняздзіліся в абрыве, лёталі без заўсёднай сваёй трывогі. Хлопцы займаліся адным. Ляніва падграбалі пад сябе цёплы, вымыты ракой да белізны пясок і сачылі, як у чыстым небе над лугам плавае коршак. Гэтак жа ляніва і спакойна, не палюе, адпачывае. Калі коршак раптам куляй упаў уніз у кусты, яны як па камандзе апусцілі галовы на руки і праз сухі пясок удыхалі вільготныя пахі ракі. Пасля іх увагу прыцягнула маленькая у залатой манішцы і блакітным фартушку птушачка. Яна села за паўкроку ад Косцевай галавы і, віхляючы зялёным хвосцікам, праскакала міма ўсіх, як бы правярала, ці жывыя гэтыя голыя нерухомыя людзі. Яе не спалохаў і голас Генрыха: «Хлопцы, хто ведае, як называецца гэтае прыгожае птушанятка?» Маўчанне. Ніхто не ведае? Костя: «Шчурка». Дакладна? Маўчыш? Як мала мы ведаем. Дарэмна ты, Тарас, пацягнуў нас на гэтую куркульскую дачу, прабурчаў Іван Ходас. «Не папракай! — крыкнуў Костя. — Я не папракаю». Тарас маўчаў. Ён думаў пра Машу, здзіўляўся: чаму я думаю пра яе? Дзіўна, што дала плявуху таму шалапуту. Яму варта, але не гэтак, не да месца было. Сапсавала абед, настрой усім і сабе. Як задрыжалі яе вусны, калі Шыковічы адзін за адным. Сам Славік, маці пайшлі ў дом, а Іра і Яраш пачалі прасіць у яе прабачэння. Тарас бачыў, як крывілася Галіна Адамаўна. Она асуджала Машу. Асабліва ёй не падабалася, што муж просіць у сваёй падначаленай прабачэння. Майзесы адразу пачалі збірацца дадому. Хлопцы падзякавалі Ярашам і, вылезшы з-за стола, тут жа зніклі. З Машай яны не развіталіся. Чаму? А цяпер маўчаць. Ну і да д'ябла, няхай маўчаць. Завошта яна пляснула яго? Што ён такое сказаў? Куды ён хоча падацца цяпер? Хто? Гэты атамшчык? Славік? Не ведаю. А навошта яму куды падавацца? У бацькі грошай хопіць. Не думай дрэнна пра Шыковіча. Гэты чалавек правільны. А сынок? Чорт іх ведае. Адкуль яны бяруцца, такія сынкі? Глядзіце, зноў Коршак. Што ён выглядае? Шкада, што не паслухалі Яраша. Пра што ён хацеў расказаць? Хлопцы, а давайте возьмем яго ў сваю брыгаду. Костя, подцягнуўшыся на руках, прасунуўся наперад і сеў, павярнуўся да хлопцаў, каб бачыць іх твары. Тарас падняў галаву і паглядзеў сур'ёзна ён. Маленькі, але ладна збіты, загарэлы чорны Косцік сядзеў на пяску, як будыйскі бажок. Блішчалі зубы і гарэлі вочы, прыкмета таго, што ён гатовы да знямогі абараняць сваю ідэю. Іван Ходас глянуў на яго адным вокам і свіснуў пясок, выдзьмуўшы ямачку. Не хапае табе дзярма, а што? Калі мы такая брыгада, то чаму не памагчы чалавеку стаць на верны шлях? Завод не школа-інтэрнат. Сябры, цікавая з'ява. Супраціўленне матэрыялаў. Генрых, не трызні. Ці захоча ён сам? — спытаў Лапацін, павярнуўся на спіну тварам да сонца. Тарас сеў. Косцева прапанова падабалася. Сапраўды, чаму б ім не ўзяцца за гэтага неўраўнаважанага юнака? Генрых пісаў пальцам на пяску доўгую формулу. Я пагавару з ім. Ты згодзен, Тарас? Іван так дзьмухнуў пясок, што засыпаў Генрыхаву формулу. Вар'яты, не бярыце на сябе ўсяго, зробіцеся пазёрамі. Я супраць. Гаворы, што камунізм — гэта змаганне, а сам не хочаш лішні раз паварушыць рукамі і мазгамі. Як жа ты думаеш змагацца за такіх? Гнаць у шыю. Куды? На ўсе чатыры? Ну і логіка ў цябе, логіка жалезная. А чаму я павінен падбіраць всялякае смецце і выкладаць элементарныя нормы паводзін? Я сам сябе яшчэ не выхаваў. О, вось гэта правільна. Сам баіцца, каб гэты стыліст не перавярнуў яго ў сваю веру, як жыд папа. Ведаеце показку? Пішы свае формулы, канструктар ліпавы. Хлопцы, не сварыцца. Лапацін запляскаў у далоні: усіх вас выхаваюць жонкі. Толькі жаніцеся, цябе выхавала. А что ты думаешь? Я таксама ў пажыўныя мясціны заглядваў, як жаўтароцік гэты. Нават калі ў брыгадзе ўжо быў. А паспрабаваў бы цяпер, то-то, бачу, валасы ў цябе пачалі радзець. Зарагаталі. Жарт найлепшым чынам прымірае людзей. Тарас адчуў, што настрой ва ўсіх узняўся. Лапацін брыкнуў Івана ногой. Той злавіў нагу і пацягнуў жанаціка да вады. Тарас ускочыў, разбурыў усе Генрыхавы формулы і схапіў Лапаціна за руки. На падмогу ім кінуўся Косця, утрох яны раскачалі свайго паважнага сябра і шыбанулі ў раку, ведаючы, што ён кепска плавае і баіцца вады. Самі скочылі следам за ім, пырскі бліснулі на сонцы вясёлкавымі пералівамі. Хвалі пакаціліся на пясок, лізанулі Генрыху ногі. Ён устаў, прыгожа пацягнуўся, кінуў на адзенне акуляры і, разагнуўшыся ракетай, пайшоў пад ваду. Ён быў лепшы плывец, і ўсе яго сябры, што дурэлі ў вадзе, сціхлі з цікавасцю і, магчыма, з трывогай, чакаючы, калі і дзе варэнік вынырне. Ён вынырнуў амаль на сярэдзіне ракі, поплыў хутка, спрытна выкідваючы з вады ўсё цела, не плыў, а ляцеў. Тарас і Косця пайшлі за ім, плылі побач. Косця сказаў: « А гэтая рыжая сядзела з ім, а вачамі страляла ў цябе. Тарас збянтэжыўся: «Ды ну тебе, Косцю, выдумаеш». Але яму было прыемна, і ён пахваліў сябра: «А наконт Славіка, это ты добра прыдумаў. Трэба пераканаць хлопцаў». Яраш перад аперацыяй начаваў у горадзе. Шыковіч ляцеў на сваім «Масквічы» адзін, рызыкуючы апынуцца пад адхонам. У прыгарадзе на чыгуначным пераездзе быў зачынены шлагбаум. Старэнькі закапцелы паравозік з адной платформай дошак манеўраваў быццам, ну, на здзек шафёрам. Шыковіч, машына якога стаяла першай, утыркнуўшыся ў шлагбаум, кіпеў. Крычаў вартаўніцы, пагражаў кулаком машыністу, праклінаў усе чыгуначныя парадкі, а ў бальніцы яго не прапусціла другая вартаўніца у белым халаце. Дарэмна ён даказваў, што запрошаны самім Ярашам прысутнічаць на аперацыі, што ён карэспандэнт, пасля выдумаў, што асістэнт і без яго не будуць аперыраваць, і ўвогуле ўсё паляціць да гары нагамі. «Нічога не ведаю, ніхто нічога не казаў», — адказвала старая жанчына, не без цікаўнасці, аднак назіраючы праз акенца, як нервуецца гэты поўны лысаваты ўжо мужчына ў пакамечаным парусінавым касцюме. Шыковіч скрыгатаў зубамі, успомніў, што Антон не вельмі ахвотна згадзіўся, каб ён прысутнічаў на аперацыі. Няўжо перадумаў? Не пусціць? Пажартаваў? Аднак за такі жарт. Кірыла хадзіў каля варот, круціў у руцэ ключы ад машыны і выдумляў сябру самую страшную кару. Але раптам адчыніліся дзверы, і юная істота ва ўсім белым ветліва запрасіла: « Кирилла Васильевич, калі ласка, праходзьце. І куды дзеліся яго злосць і абурэнне? Ідучы по бальнічным двары, ён уздзяўся сястру за локаць. Яна глянула на яго, збянтэжана усміхнулася, вызваліла руку, але ад гэтага дотыку да маладосці ён таксама адчуў сябе маладым, бадзёрым, свежым, як той ліпеньскі ранак. На другім паверсе ў асобным пакоі сястра памагла яму надзець стэрыльны халат, шапачку, павязку і палатняныя бахілы вышэй каленяў. Ён пажартаваў, што ўпершыню ў жыцці падобны на прафесара. Яна не усміхнулася на яго жарт, правяла па калідоры, показала на дзверы: «Сюды». У перадаперацыйнай было много людзей у белых халатах з сунутымі на падбародкі маскамі, але ніхто з іх нічога не рабіў, усе чакалі. Шыковіч зразумеў, што гэта такія ж назіральнікі, як і ён, маладыя лекары, практыканты. Ён пачаў разглядаць інструменты ў шкляных шафах, будку для стэрылізацыі зачыненым акенцам у аперацыйную, падумаў, як нялёгка вывучыць назвы і прызначэнні ўсіх гэтых інструментаў, іх тысячы. Хацеў пачуць, што лекары гавораць пра сённяшнюю аперацыю, але побач з ім малады высокі мужчына, яўна заляцаючыся, шаптаў чорнай тоўсценькай дзяўчыне: «Клава, махнём пасля обеда ў Палянкі на кацеры, на Будаеў луг, там пляж лепшы». Шыковіч абурыўся. Вось-вось будзе вырашацца лёс чалавека, жыццё ці смерць, а яны, чэрці, пра пляж думаюць. На яго не звярталі ўвагі, як у лазні, все роўныя. Жанчына, што сядзела за сталом і нешта занатоўвала ў журнал, паднялася і шырока адчыніла дзверы аперацыйнай. Кірыла ўбачыў Яраша. Той стаяў у кутку вялікай залы, выставіўшы перад сабой да локцяў голыя руки, нібы ўзважваючы растапыраныя пальцы. Белізна яго шапачкі аж ззяла в святле раніцы, а святла гэтага, роўнага, ледзь-ледзь падзеленага водблескам дрэў і шыб, лілося мора, вся сцяна шкло. Незвычайны ў сваёй паставе і адзенні велікан побач з нізенькім Майзісам, якому сястра як малому выцірала салфеткай руки, галоўны хірург здаваўся звыш чалавекам, богам. Кірыла падумаў, як можа пераўтварыцца чалавек? Ці той гэта Антон, просты свойскі, шчыры хлопец? Той убачыў сябра і кіўнуў галавой, усміхнуўся зусім звычайна. Нацягнуў тонкія гумовыя пальчаткі, падышоў бліжэй да дзвярэй, сказаў да ўсіх, хто чакаў перад аперацыйнай: «Таварышы, не скажу, што аперацыя незвычайная, але адказная. Хворай 36 год. Могуць быць любыя нечаканасці. Прашу, ніякіх каментарыяў. Поўная цішыня. Каму дазволіў, сядайце тут». Ён кіўнуў на лаўку каля сцяны, адгароджаную шырмай са стэрыльных прасцін. «Астатнія глядзяць па тэлевізары, калі ласка», і адступіў у бок. Чалавек сем хірургаў практыкантаў, бесцырымонна адціснуўшы Шыковіча ў бок, хутка і смела прайшлі ў аперацыйную, залезлі за шырму. Прабіўны журналіст, можа, упершыню разгубіўся, што рабіць, адкуль глядзець, але пачуўся голас Яраша: «Кирилла Васильевич, заходзь». Шыковіч нясмела ступіў святую святых медыцыны. Цяпер на яго звярнулі ўвагу. У аперацыйнай таксама было нямала людзей. Маша у масцы ўжо, праз гэта Кірыла не адразу пазнаў яе, ў пальчатках перакладала на маленькім століку бліскучы інструменты, быццам лічыла, ці ўсё ёсць. Яна усміхнулася яму вачамі. Майзіс далёк махнуў, помахаў рукой. Гледачы пачалі перашэптвацца: «Хто гэта? Хто?» Яраш наблізіўся, па-сяброўску падміргнуў, паўшэптам спытаў: «Не баішся?» Кірыла в адказ тайком паказаў яму кулак. Это быў працяг іх дачнай размовы. Жонка адгаворвала яго ісці на аперацыю. «Самлееш ты, Кірыла, я ж ведаю, ну як ты баішся крыві». «Ну, глупства, самога мяне рэзалі, не млеў». Галіна Адамаўна, наадварот, падтрымлівала яго жаданне: «Нічого страшнага. Я ж жартаваў». Ён і цяпер засмяяўся: «Аднак садзіся з краю, на выпадак чаго». Практыканты паціснуліся, і Шыковіч сеў за шырмай. Першае, што ўразіла яго, гэта спакой сябра. Там, у лесе, каля іх вогнішча, расказваючы план аперацыі, Антон хваляваўся бадай больш і прызнаваўся ў гэтым, а тут ходзіць як упэўнены ў перамозе спартсмен, хоць бы чым-небудзь выдаў сваю ўзрушанасць. Кірыла прыкаваў да яго позірк. «Не, не можаш ты быць такім спакойным, на чым-небудзь сарвешся, выдасі сябе». Аднак ніводная рыска не ўздрыгвае на твары хірурга, хіба толькі залішне пільна сочыць ён за калегамі і памочнікамі, якія таксама даволі спакойна поркаюцца каля апаратаў. Апараты, апараты розныя, з экранамі, без экранаў, на калёсіках, з правадамі, са шлангамі. Кірыла ўспомніў Ярашавы лекцыі па хірургіі, фразу, якую той аднойчы кінуў яўна з гонарам: «Мая аперацыйная цяпер, што цех». Сапраўды, цех. Вунь тая зялёная скрынка з лейкай, шкляным балонам, сігнальнымі лямпачкамі. Ці не той гэта апошні цуд, па які Яраш ездзіў у Кіеў? Апарат сэрца, лёгкія. Яраш нешта кажа сваім памочнікам, лекары адказваюць незразумелымі Шыковічу словамі, нечакана адчыняюцца другія дзверы, санітары хутка і бесшумна падводзяць хворую і гэтак жа да абразлівасці хутка, быццам нежывую, кладуць на аперацыйны стол. А яна жывая, яна звычайная, нават прыгожая, вялікія вочы, у позірку іх не страх, а як бы здзіўленне і любаванне ўсім, што ўгледзела. Зося Савіч. Шыковіч бачыць яе ўпершыню, а вобраз яе ўжо месяц жыве ў яго ўяўленні пасля таго, як Яраш расказаў пра яе. Дзіўна. Менавіта такой яна і ўяўлялася. Да незапамінальнасці звычайная з твару, маленькая жанчына, спакутаваная жыццём і хваробай, але ён убачыў больш: схаваную, замураваную пакутамі прыгажосць, абаяльнасць і мужнасць. Всё гэта цяпер толькі ў яе вачах, у яе позірку. Кірыл ажно прыўзняўся, каб добра разглядзець твар жанчыны, запомніць, ці ўбачыць ён яе жывую другі раз. Яраш, всё такі ж спакойны і велічны, прыветліва ківае ёй галавой, у адказ яна заплюшчвае вочы. Маўляў, я ўсё разумею, не турбуйцеся, я на ўсё гатова. Нічога не сказаўшы, ён адыходзіць, працягвае руки Машы. Яна спрытна сцягвае пальчаткі і накрывае яго вялікія руки салфеткай. Ён садзіцца. Ён адпачывае. Можа, апошні раз прадумвае план аперацыі, а яго памочнікі, лекары і сёстры, не вельмі каб спешліва падключаюць да хворай датчыкі апаратаў пад спіну, да галавы, да рукі, да нагі. Правады, шлангі звісаюць над сталом. Шыковічу чамусьці больш за ўсё кінуўся ў вочы і запомніўся маленькі апарацік, які надзелі Зосі. на левое вухо. Пасля ён даведаўся, што гэта аксігемометр, прыбор, які вызначае насычанасць крыві кіслародам. Ярыш расказваў яму пра назначэнне многіх апаратаў, але цяпер у галаве ў Шыковіча ўсё пераблыталася, ды прыборы і машыны яго ніколі не цікавілі. Цікавяць людзі, цяпер больш за ўсіх яна, Зося і лекары. Здавалася, злачынна павольна яны ўсё робяць. Хіба можна ў такі момант быць такімі марудамі? Хацелася крыкнуць Антону: «Чаму ты ўсеўся, як Буда? Падгані іх!» У самога яго ўсё часцей, мацней б'ецца сэрца, ён амаль пачынае дрыжаць ад хвалявання, нецярплівасці. Хутчэй, хутчэй! Нарэшце Майзіс, першы асістэнт, кідае: «Гатова, Антон Кузьміч». Толькі ў гэты міг бліскае ў шырока расплюшчаных вачах Зосі іскра страху. Шыковіч ловіць гэтую іскру. Невядома, што робіцца ў яе хворым сэрцы, але яго сэрца пачынае грукацець так, што ўдары аддаюцца ў скронях, у руках, у паху, ва ўсім целе. «Наркоз, Вера Паўлаўна», — устае з табурэціка Яраш. Секунды, і павекі хворай цяжка опускаются. Яна засынае. Над столом загараецца велізарное кола бесценевай лямпы, нехта адкідвае прасціну, і Шыковіч бачыць яе грудзі, залітыя яркім святлом, зусім дзявочыя, па кулачку, узгорачкі, з ружовымі маячкамі на вяршынях. Ім робіцца няёмка, як бывае няёмка глядзець на голую нябожчыцу. Ён пераводзіць позірк на Яраша, той падыходзіць да стола, хвіліну пільна глядзіць на хвору і раптам праводзіць пальцам под левой груддзю. Потым ад пад ложачкі пад паху. Вось так ён распаласуе ёй грудзі. Шыковічу робіцца страшна, дарэмна ён храбрыўся скіраваць увагу на што-небудзь другое. Шчоўкаюць апараты, на адным экранчыку бяжыць блакітная стужка, як тая змейка ў бажоўскім сказе, на другім маланкі то ўзлятаюць, то падаюць, пішуць ломаную крывую. Не адарвацца яму ад рук хірурга, а ў гэтых руках ужо электраскальпель. Шыковіч зажмурваецца, уявіўшы, як пырсне кроў, залье халаты лекараў, прасціны. Але храбрыўся ён дарэмна, крыві ён сапраўды баіцца. Вочы падаюць на падлогу, на Машыны і Майзісавы ногі ў белых панчохах, нешта ціха патрэсквае, нібы рвецца тканіна, трэск мацнее, пахне крывёю. Ён доўга баіцца глянуць на стол. Першы позыў на рвоту, але сорам і страх перамагаюць, і Кірыла прымушае сябе падняць вочы, паглядзець, што робіць хірург. І перад тым, што ён бачыць, на нейкі момант адступае ўсё іншае. Жывое чалавечае сэрца, пра якое ён так многа пісаў, вось яно. Перад яго вачамі ў раскрытых грудзях, невялікае, трапяткое, галоўнае, жывое, пульсуе, б'ецца. Кірыл ажно зноў прыўзнімаецца над шырмай, цягнецца, каб лепей разгледзець гэтае цуда. Зусім іншы рытм работы хірургаў і лекараў каля апаратаў. Цяпер усе спяшаюцца, усе ўважлівыя і напружаныя. Ціск 80 на 50, стадыя ўзбуджэння, лічбы, словы. Шыковіч не ўнікае ў іх сутнасць, ды каб і хацеў, то не здолеў бы. Маша спрытна мяняе Ярашу пальчаткі, вось яго пальцы, тоўстыя, але чулыя, абмацваюць сэрца, удакладняюць дыягназ. Вось сэрца ляжыць на яго шырокай далоні. Жывое сэрца на далоні і б'ецца, б'ецца, нібы хоча вырвацца. Але ў другой руцэ хірурга блізкае скальпель, і гэтая сталь над жывым сэрцам. Яна вінавата ва ўсім. Калыхнулася сцяна аперацыйнай, паплылі ў бок хірургі, але Кірыла зноў перамог сябе і надзвычай асцярожна, каб нікому не перашкодзіць, прыціскаючыся да сцяны, рушыў да дзвярэй. Як яны далёка, дзверы, у жоўтым тумане, але ён дабраўся да іх, адчыніў. Нехта спытаў: «Вам блага?» Ён вінавата усміхнуўся: «Не». Павярнуўся туды, куды глядзелі ўсе, да экрана тэлевізара, і зноў убачыў яго сэрца. І ўбачыў нешта зусім жудаснае. Тоўсты палец праткнуў яго, маленькае, здалося, ўжо нерухомае, нежывое. Тэлевізор падскочыў угору, закруціліся плафоны на столі, нехта закрычаў. Больш дапытлівы журналіст нічога не помніў. Апрытомніў у кабінеце галоўнага хірурга. Сестра, якая праводзіла яго, паднесла да твару тампон, змочаны нашатыром. Кірыла чыхнуў, нашатыр асвяжыў. Але ў галаве гудзела, як у пустым склепе, цяжкімі зрабіліся ногі, і пальцы іх варушыліся недзе, здавалася, за вярсту, а ў роце быццам ваты напхана. Яна прамакнула ўсю сліну, язык прыліп да паднябення. Ён прыслухаўся да гэтага дзіўнага стану у целе. Сестра схілілася над ім і усміхнулася. Яму здалося, насмешліва: «Нарабіў я вам клопату». Ён не пачуў ці не пазнаў свайго голасу. «Нічога. На першы раз гэта з многімі здараецца». Тады ўсплыла карціна таго, што прывяло яго да непрытомнасці. І Кірыла ўстрапянуўся: что там? Аперыруюць? Яна жывая? Безумоўна. Хіба аперыравалі б на мёртвай? Ён на поўныя грудзі ўдыхнуў паветра і адразу адчуў сябе лепш. «Ляжыце спакойна», — сказала сястра і выйшла з кабінета. Ён глядзеў у белую столь і бачыў сэрца, жывое, трапяткое, на далоні, на шырокай добрай далоні. Яму не рабілася страшна і непрыемна. Ён з цікавасцю ўглядаўся ў гэты маленькі і вельмі складаны апарат. Ён мацаў сваё сэрца, слухаў яго удары, але як толькі тоўсты палец, здавалася, чужы, варожы, набліжаўся, каб праткнуць гэты жывы камячок, Кірыла ўвесь скаланаўся, быццам хацелі праткнуць яго сэрца, зажмурваўся, круціў галавой, каб рассеяць прывід. Так паўтаралася колькі разоў, і яго пачало трохі ліхаманіць. Заглянула сястра: «Як вы тут? Что там?» «Зашываюць сардэчную сарочку. Я по тэлевізору бачыла». Кірыла ледь не закрычаў: «Ліха на іх, як яны гавораць! А? Як можна гаварыць пра такія рэчы? Зашываюць сардэчную сарочку. Нібы зашываюць начную сарочку». Але разам з тым гэта настроіла яго на звыклую, крыху гумарыстычную разважлівасць. Падумаў, як, напэўна, Антон і Жанкі будуць кпіць з яго. Всё бярэшся пісаць нараджэнне і смерть, а сам не мог вытрымаць аперацыю. Паглядзеў на гадзіннік, было 11, каля 2 гадзін ужо ідзе змаганне за жыццё чалавека. Не, ён усё-таки напіша пра гэтую аперацыю. Хоць Яраш і не хоча, каб пра яго пісалі. І не толькі пра аперацыю. Абавязкова напіша пра гэтую жанчыну, пра яе жыццё і пра бацьку яе. Задумаўшыся пра сваю работу, Кірыла Васильевич набыў душэўную раўнавагу і ўспомніў, што на 12 яго выклікаюць на бюро гаркама. У прыёмнай было нямнога народу, значна менш, чым звычайна, калі ідзе бюро. Чалавек сем панурых мужчын, двое знаёмыя Шыковіча, загадчык кафедры ў педінстытуце Леванович і галоўны архітэктар горада Гамбіцкім. Кірыла прывітаўся з імі і з Ларысай Петроўнай, сакратаркай. Гамбіцкі як сарваўся з крэсла, каб падаць руку, так і пакаціўся ад акна да дзвярэй, ад дзвярэй да акна. Ён сапраўды нагадваў шар: адглянцаваны, бліскучы, галава голая, як бубен, пінжак на пузе выцерты аб чарцёжную дошку і такія ж выцертыя штаны. Кірыла пацікавіўся, чаго выклікаюць. Ларыса Петровна, сярэдніх год жанчына, стары работнік, абвяла ў надрукаваным на машынцы парадку дня яго пытанне чырвоным алоўкам. «Аб выхаванні дзяцей», — прачытаў ён у голас і не адразу зразумеў. «За сыноў будуць пясочыць», — растлумачыў з кутка пануры Леванович, доўгі, сутулы, з суровым тварам аскета, і цяжка вздыхнуў: «Эх, сыны, чортавы сыны!» «Ясна», — па-сяброўску усміхнуўся сакратарцы Шыковіч. Это яго не ўстрывожыла. За Славіка ён цяпер спакойны. Да яго падкаціўся Гамбіцкі, выхапіў з кішэні вялікую хустку, абмахнуў ёю твар. «Дык у вас хоць сыны, а ў мяне дачка, дачка!» — прашипеў і пакаціўся да дзвярэй. Было душна, Кірыла скінуў пінжак, павесіў на крэсла. Гамбіцкі паглядзеў на яго спачатку са здзіўленнем, потым з удзячнасцю і тут жа сцягнуў з плеч свой цесны пінжачок, які трашчаў па ўсіх швах. Я ж ну павесялеў няшчасны. Дагэтуль, мабыць, лічыў, што здымаць пінжак у гаркаме няёмка. Падкаціўся да століка ў куце, націснуў клапан пустога сіфона, уздыхнуў, напіўся з графіна і зноў да Шыковіча: «Растлумачце, чаго ім не хапае? Чаму яны растуць такія, а, нашы дзеці?» «Дзеці як дзеці». Кірылу чамусьці зусім не хацелася разважаць на гэтую тэму. Раптам зноў яму прыгадалася аперацыя. Загнаўшы машыну ў двор рэдакцыі, ён ішоў сюды цераз парк, пастаяў над абрывам каля ракі, углядаючыся ў засмужаную лугавую даль. Это хораша супакоіла. Ён пачаў думаць пра свой хірургічны эксперымент з гумаром. Аперацыя працягвалася, калі ён пайшоў з бальніцы, значыцца, всё ў парадку. А тут зноў перад вачамі сэрца і трывога, не больш, чым трывога. Амаль страх за жыццё жанчыны, якую ён упершыню бачыў на аперацыйным стале, але якая здавалася цяпер вельмі блізкай і роднай, як сестра, як жонка, як дачка. Дзіўна. Ён спытаў у сакратаркі: «Ларыса Петровна, вы сэрца бачылі?» «Чыё?» — усміхнулася яна, відаць, думаючы, што ён спытаў з алегарычным сэнсам. «Чалавечае. Бачыла у анатамічным музеі, наглядзелася. Тыдзень не могла есці». Кірыла паморшчыўся. Жаданне расказаць пра аперацыю адразу знікла. Ён зноў застаўся сярод людзей, у адзіноце са сваім незвычайным, да болю вострым уяўленнем, прыгожым і страшным. Пазваніў у бальніцу, дазваніцца туды было нялёгка, то ніхто не адказваў, то занята, нарэшце адазваліся. «Скажыце, калі ласка, аперацыя скончылася?» — спытаў ён. «Якая?» «Якую рабіў Яраш». «Так. Як так? Что? Нормально?» Сестра ці лекар адказвала голасам монахіні, холодным, бесстрастным. Шыковіча гэта ўзлавала: «Нормально? Чорт бы вас, калі вы навучыцеся адказваць па-чалавечы, фармалісты ў белых халатах! Паклічце Яраша». Голас адразу змяніўся, зазвінеў ручайком. Відаць, там у бальніцы падумалі, што гаворыць нехта з высокага начальства. «Антон Кузьміч не можа падысці, ён у палаце каля хворай. Пасля такой аперацыі, зразумейце, што перадаць доктару Ярашу?» «Вось так заўсёды гаварыце з кожным, хто вам пазвоніць». Шыковіч паклаў слухаўку. «Хто-небудзь з вашых блізкіх?» — спытала паўшэптам Ларыса Петровна. Ён кіўнуў. «Але цяжкая аперацыя на сэрцы, набыты парок». Яна ўстрапянулася, паглядзела на яго спачувальна, і ўсе, хто пачуў, таксама зацікавіліся. «Я магу сказаць Сергею Сергеевич, что у вас такі дзень?» «Сказаць? Не, не трэба. Вас будуць крытыкаваць». «Мяне заўсёды крытыкуюць. Такая ў мяне прафесія». Бесшумна адчыніліся абабітыя дэрмацінам дзверы у кабінет першага сакратара. Групай вывалілі работнікі тэлестудыі: галоўны рэжысёр, сакратар партбюро, загадчыкі рэдакцый, акторы тэатра. Відно было, што ім не церпіцца пагаварыць, паспрачацца, таму і спяшаліся хутчэй у калідор, на вуліцу. Толькі актор Павел Стэльмах затрымаўся, прывітаўся з Шыковічам за руку. А ты чаму не быў? Ты ж таксама сябра мастацкага савета. Хапае другіх клопатаў. Далі нам за перадачы для моладзі, паведаміў шэптам, азірнуўся на дзверы. Тукала дуб. Не слухаў мяне. Ну, будь. Шыковіча крыху закранула, што яго не запрасілі на абмеркаванне работы тэлестудыі. Ён з'яўляўся бадай самым актыўным сябрам савета. Хто гэта пастараўся? Тукала ці гаркамаўскія палітыкі? Каб перад персанальнай справай падтрымаць для строгасці ў прыёмнай? Ён не вызначаўся залішняй самалюбівасцю, але яго заўсёды абурала, калі дзе пачыналася палітыканства, гульня ў важнасці, строгасць. Галоўнае, у яго ёсць што сказаць пра тэлеперадачы. Ларыса Петровна сутыкнулася ў дзвярах з Тукалам. Той далікатна уступіў ёй дарогу ў кабінет. Убачыўшы Шыковіча, Тукала прыветліва па-сяброўску усміхнуўся і накіраваўся да яго, але Кірыла знарок адвярнуўся да акна. Што, наківалі табе, лезеш цалавацца? Не, ты мяне папросіш яшчэ, кар'ерыст няшчасны. Заходзьце, таварышы, запрасіла Ларыса Петровна. Шыковіч рушыў першы, абмінуўшы разгубленага Тукалу. Павітаўся з сябрамі бюро. Все знаёмыя людзі, з якімі прыходзіцца сустракацца амаль штодня і якія нязменна праяўляюць цікавасць да яго працы шаблонным запытаннем: «Чым новенькім парадуеш нас?» Цяпер на яго «добры дзень» адказаў адзін Тарасаў. Гукан не адарваўся ад паперы, не глянуў нават, затое сакратар гаркама камсамола Васіль Грыбок тарашчыў крыху лупатыя бясколерныя вочы з бесцырымоннай нахабнай цікаўнасцю. Так глядзяць у судзе на злачынцу. Шыковіча перасмыкнула ад гэтага. Што ты уставіўся, як малады баран на новыя вароты? Сакратар па прапагандзе Тужыкаў таксама разглядаў Шыковіча праз свае вялікія ў рагавой аправе акуляры, але зусім інакш, бяскрыўдна. На прывітанне ён адказаў кіўком галавы, сумна усміхнуўся і цяпер як бы хацеў нешта прадказаць ці здагадацца загадзя, пра што ён, Шыковіч, будзе гаварыць. Яму было балюча, што большасць тых, каго сёння будуць слухаць па такім незвычайным пытанні, людзі ідэалагічнага фронту, яго памочнікі. Злосці на іх сакратар не меў. Былы дырэктар школы, ён, магчыма, лепей, чым хто другі, ведаў, якая гэта складаная рэч — выхаванне дзяцей. Дырэктара машынабудаўнічага завода Лукашэнку нават самыя нечаканыя персанальныя справы мала цікавілі, калі яны не мелі дачынення да выпуску станкоў. Лукашэнка быў сам канструктар і вынаходца і на ўсіх такіх пасяджэннях займаўся тым, што абдумваў дэталі новых канструкцый, занатоўваў вялікую запісную кніжку разлікі і формулы. Ён адарваўся ад сваёй запісной толькі таму, што сярод вінаватых бацькоў быў інжынер яго завода. Дырэктар дакорліва паківаў яму галавой, пакуль рассаджваліся, Гамбіцкі падышоў да Гукана і нешта шаптаў яму на вуха. Тарасаў пачакаў, пакуль яны скончаць шаптацца. Не дачакаўся, сказаў: « Сядайце, таварыш Гамбіцкі. Архітэктурныя справы вырашыце пасля. І абвёў позіркам сваіх светлых вачэй усіх, і сябраў бюро, і падсудных. З каго пачнём, паважаныя бацькі? Всё адно з каго, але я так мяркую, што пісьменніку нашаму належала больш, чым каму, задумацца над такімі пытаннямі, сказаў Гукан, зноў такі нават не глянуўшы ў бок Шыковіча. Ну што ж, расскажите, товарищ Шыкович, як вы выхоўваеце сваіх дзяцей? Кирилла падняўся і раптам адчуў, што не ведае, пра што гаварыць. Ён не вызначаўся красамоўствам увогуле, а ў такіх абставінах тым больш. Яму варта было, пакуль сядзеў прыёмнай, прадумаць сваё выступленне. Але яго мала закранула, што выклікаюць з-за сына, хвалявала другое — аперацыя. І цяпер зноў, узіраючыся ў шырокі добры твар Тарасава, Кірыла бачыў сэрца на далоні, на вялікай, умелай, чулай, ласкавай далоні Яраша. І захацелася яму расказаць пра ўсё гэта сябрам бюро, пра Яраша, Зосю, пра чалавечае сэрца, якое можна адрамантаваць. Але ён усведамляў, што цяпер на хаду не знайсці яму лагічнай сувязі, трывалага мастка паміж адным і другім, і яго, безумоўна, не зразумеюць, падумаюць, чаго добра, што ён знарок расказвае казкі, водзіць бюро за нос. З чаго ж пачаць? Ажно ўспацеў ад думак, дастаў хусцінку і выцер лоб, шыю. Цяпер ужо ўсе, хто прысутнічаў, глядзелі на яго, адны з цікаўнасцю, другія са спачуваннем, трэція з трывогай. Ён стрэўся позіркам з Гуканам. Той, можа, адзін з усіх глядзеў амаль зларадна. Чаму? Успомніліся словы Гукана. З іх ён і пачаў упэўнена і смела. Але, Семён Парфёныч, я много думаў пра гэта. Вельмі много. Не толькі як бацька, але як сябра партыі, грамадзянін. Не здымаючы з сябе адказнасці за паводзіны майго сына, я хочу разобраться, пранікнуць у сутнасць з вашай дапамогай, таварышы. Чаму сярод нашай увогуле здаровай, адданай партыі моладзі трапляюць вось такія, як ваш сын? Кінуў Грыбок. Як мой сын. Хоць сын мой не самая небяспечная з'ява, як я разумею, ёсць горшыя прыклады. Гаварыце за сябе, па сутнасці, сказаў сакратар чыгуначнага райкама Красоўскі, малады высокі брунет, апрануты у асляпляльна белы, модна скроены часучовы касцюм. Шыковіч мала ведаў гэтага чалавека, глянуўшы на яго, падумаў: «Сам ты ў студэнцкія гады, відаць, быў хват», і адчуў непрыязнасць, адказаў раздражнёна: «Маё жаданне разабрацца не па сутнасці хіба? Я не буду апраўдвацца, але хочу сказаць: у тым, што мой сын вырас, на жаль, не такім, якім бы хацелася і мне, і грамадству, не толькі віна бацькоў. Думаецца, што все разам мы робім у гэтай важнейшай справе сур'ёзныя промахі. Школа, камсамол. Вы не умеете выхоўваць, а вінаваты камсамол? Здорово, — хмыкнуў няўрымслівы Грыбок. Шыковіч глыбока ўдыхнуў гарачае паветра, якое гнаў у адчыненыя вокны лёгкі скразняк, і быццам захлынуўся ім. Тарасаў пастукаў алоўкам па стале, папярэдзіў: «Таварышы, не перашкаджайце. Дайце яму сказаць». Грыбок паслухмяна апусціў галаву, але Шыковіча ўзлаваў наскок гэтага маладога пеўня. Ён не стрымаўся, каб не спытаць уедліва: « А вы лічыце, таварыш Грыбок, што гаркам камсамола працуе ідэальна? Грыбок змаўчаў, адказаў Гукан. Паважна, ветліва: Кирилла Васильевич, гаркам мы будем слухаць асобна, а цяпер слухаем вас. І у нас во колькі яшчэ пытанняў. Ён паляпаў далоней па стосе папер, што ляжаў перад ім, і адштурхнуўся ад стола, выпрастаўся ў крэсле, найвышэйшы ростам, як бы ўзняўся над усімі і глядзеў паверх галоў. Але, пацвердзіў першы сакратар з нечаканай строгасцю, без доўгай преамбулы, таварыш Шыковіч. Добра, Сергей Сергеевич. Як я выхоўваю сваіх дзяцей? Было б недарэчнасцю сказаць абсалютна правільна, бо абсалютна правільнае выхаванне ў маім разуменні само па сабе абсалютнае глупства. Але я адно магу сказаць: у галоўным мы, я і жонка, ніколі не давалі дрэнных прыкладаў. У чым у галоўным? спытаў Гукан. У чым? Я быў дармаедам, несумленным перад грамадствам, перад партыяй, хітраваў, браў хабары, жыў не па сродках. Вы мяне ведаеце, Сергей Сергеевич, і вы, Семён Парфёнович. Усю вайну я быў на фронте, пасля настаўнічаў, жонка і зараз настаўнічае. Можа, хто-небудзь скажа, што праца журналіста лёгкая. Чакайце, перапыніў яго Тарасаў. Чаму вы задаяце такія катэгарычныя пытанні? Ніхто не сумняваецца, што вы працуеце сумленна. Дык у чым жа заключаецца выхаванне дзяцей? Адносіны ў сям'і? Я жыў і жыву з жонкай, далібог жа, душа у душу. Абодва працуем, паважаем працу адно аднаго. Скандалаў нашы дзеці не чулі, калі спрачаемся, то па прынцыповых пытаннях. Між іншым, часцей за ўсё менавіта з-за гэтага самага выхавання. Яна педагог і, думаю, не дрэнны. Але в адносінах сваіх дзяцей робіць тую ж памылку, якую робяць многія маці у інтэлігентных сем'ях. Асцерагаюць ад фізічнай працы. Я сама зраблю. Вот 10 уже мы не трымаем нават хатняй работніцы. Прынцыпова. Все робім самі. Я не сказаў бы, што сын мой Уладзіслаў гультай или жабока. Безумоўна, занятыя працай, нешта мы прагледзелі. Пасля дзесяцігодкі хлопец пачаў адбівацца ад рук. За яго ўчынкі, у прыватнасці за апошні ўчынак, я бяру віну на сябе. Вас не виню, товарищ Грибок, хоть мог бы сказать про работу комсомольской организации телестудии. Няма там ніякай работы. Але про гэта пасля. А што датычыць майго сына, то думаю, што больш, таварышы, вы нічога благога пра яго не пачуеце. Хлопец нарэшце трапіў у добрыя руки, у брыгаду Ганчарова. На станкабудаўнічы? здзівіўся Тарасаў і глянуў на Лукашэнку. Той нарэшце адарваўся ад сваіх формул. Да нас? Цікава. Аднак дырэктар зусім не выказваў гэтым цікава здзіўлення. Не, у яго быў свой погляд на моладзь: пасталеюць, паразумнеюць. Але зато ажно падскочыў уважлівы Грыбок. Яшчэ як цікава, просто з турмы без перасадкі у брыгаду камуністычнай працы. Куды там глядзіць Клецень? Вы бачыце, Сергей Сергеевич, что робіцца? Шыковіч адчуў, што спіну яго, павернутую да акна, абадзьмуў холодны вятрыска, непрыемны, калючы. Няўжо яны супраць, каб Славік быў у брыгадзе? Больш, чым пры любой другой акалічнасці дагэтуль, спалохаўся за сына і разгубіўся. Як даказаць, што нельга выганяць хлопца з брыгады, куды ён пайшоў з радасцю, што гэта не толькі жорстка і несправядліва? Зноў, ну который раз ужо! Уявілася жывое чалавечае сэрца. А слоў важкіх, пераканаўчых, каб абараніць сына, не было. Кірыла пакутліва шукаў іх. Яму сказалі раз і другі: «Сядайце». Кірыла дайшоў да сэнсу слова толькі тады, калі перад ім падняўся гукан. Гаварыў старшыня роўна, не павышаючы, не паніжаючы голасу, націскі рабіў стукам алоўка аб стол, паўзамі. Атрымлівалася важка, пераканаўча, салідна. Шыковіч, думкі якога насіліся ад аднаго полюса да другога, успомніў, што Кушнер, намеснік старшыні гарвыканкама, камічна перадае гуканаву манеру выступаць, і не стрымаў усмешкі. «Вы думаеце, калі вы працуеце, жонка, дык гэтага даволі? Не, Кирилла Васильевич, у нас працуюць усе, дармаеда у нас адзінкі, але акрамя працы ёсць яшчэ маральныя прынцыпы, грамадскія паводзіны чалавека. І яны часта з'яўляюцца рашаючымі ў выхаванні дзяцей. Гляньце на сябе, уважліва гляньце на свае паводзіны. Вы аналізуеце другіх, прааналізуйце сябе. Вы здзіўляецеся, чаму ваш сын вырас такі, а я не здзіўляюся. Быццё вызначае свядомасць. Дабрабыт нашага народа расце. Я не супраць таго, што вы купілі машыну. Трэба вам машына. Але на ёй ездзіць ваш сын, я забараніў яму, ездзіў. Машына, лішнія грошы, кампанія, дзяўчаткі, выпіўкі, а ў бацькоў тым часам другія клопаты, машыны ім мала, трэба дача. Абуджаюцца дробнаўласніцкія тэндэнцыі». Шыковіч слухаў надзіва спакойна, разумеў: Гукан задае тон. Кірыла ненавідзеў гэты тэрмін «задаць тон», народжаны ў часы культу. Але ў такой сітуацыі, відаць, інакш нельга. Трэба пагаварыць з бацькамі такіх сынкоў з усёй суровасцю. Што ж, няхай сабе валяць на яго, што хочуць, всё стрывае, абы толькі пакінулі Славіка у брыгадзе. Тарасаў таксама не любіў задавання тону. Ён, кіраўнік новага тыпу, умеў і думаць, і вырашаць по-новаму. Але і ён у пачатку прыняў выступленне Гукана як зусім натуральнае. Гукан выпраўляе сваю памылку. Яны, сябры бюро, не дамаўляліся аб парадку, як заслухоўваць бацькоў, але відавочна, што пачынаць трэба было не Шыковіча. Не самы небяспечны выпадак і не той бацька. Яго разважлівы роздум, трапныя адказы на заўвагі сябраў бюро у нейкай меры згладзілі вастрыню пытання і навучылі другіх, як абараняцца. Тарасаў назіральны, праніклівы, бачыў, што нават твар Левановича пасвятлеў, а непаседлівы, вяртлявы Гамбіцкі стаў менш выціраць лысіну і больш круціцца, шэпчучы нешта суседзям. Зазнаўся ты, Кирилла Васильевич, нечакана з разважання аб уласніцкіх тэндэнцыях зрабіў вывод Гукан, чамусьці перайшоўшы раптам на фамільярнае ты. Адрываешся ад жыцця, закапаўся в архівах. А прычым тут архівы, падумаў Шыковіч. Лічы, што табе ўсё можна, ўсё дазволена і ўсё даруюць. Не, дысцыпліна ў партыі адна для ўсіх, адны нормы ленінскія. А як паводзіць сябе камуніст Шыковіч? Пытанне прагучала сурова, асуджальна, без кроплі фамільярнасці. Аловак гучней, чым звычайна, стукнуў па стале. Машына, дача — адзін бок. А паводзіны ў калектыве, калі камуніст свайго таварыша па рабоце выкідвае з кабінета, паскардзіўся паскуда, падумаў Шыковіч пра Рагойшу. А другому адказнаму работніку пагражае, што выкіне праз акно, і гэты таксама скардзіўся. Ёлуп, зусім страціў пачуццё гумару. Каментарыі, як кажуць, наўрад ці патрэбны, і пагрозліва стукнуў алоўкам. Тарасаў насцярожыўся. Не, у Гукана гэта больш, чым задаць тон. Што гэта яны? Сааўтары ганарару не падзялілі ці што, падумаў ён. Аб выпадку з Рагойшам яму расказваў Тужыкаў. Ён згадзіўся з думкай сакратара па прапагандзе. Не трэба ўсё валіць в одну кучу. Рагойша, вядома, інтрыган, і можна зразумець, што ў Шыковіча пасля такога здарэння з сынам не вытрымалі нервы. Варта ўсё-таки разбірацца ў пачуццях людзей. Не з кожнага факта трэба рабіць палітыку. А калі бацька ўсё дазваляе сабе, то чаму сыну адставаць? Не, ён хоча быць наперадзе, у яго размах большы. Кулакоў яму мала, за каўнер схапіць глупства, яму атамную бомбу давай. Шыковіч бачыў, як, схіліўшыся над сталом, паківаў галавой Тужыкаў, крыва усміхнуўся, паправіў акуляры, сцёр далоняй шырокага твару усмешку Тарасаў. Мабыць, Гукан убачыў, што пра бомбу не ўхваляюць, і загаварыў больш горача і гнеўна. Больш горача і гнеўна. Як вы думаеце, таварыш Шыковіч, што вырасце з дзіцяці, якому бацькі ні ў чым не адмаўляюць? Усё падносяць на залатой талерцы: машыну, дачу, вучобу, работу. Не паступіў у інстытут? Куды жадаеш, сынок, на тэлестудыю, калі ласка, выгналі адтуль? Навошта прымушаць яго падумаць, папакутаваць, пашукаць? З помпай, як героя, на лепшы завод, у лепшую брыгаду, у брыгаду камуністычнай працы. Падумайце, таварышы, ці не выклік гэта? Цяпер словы Гукана балюча білі сваёй несправядлівасцю. Ён мог усё гаварыць пра бацькоў. Кірыла бадай зусім згадзіўся б, нічога не скажаш, выхоўваць такі не ўмеем. Але калі Гукан робіць вунь якія вывады з таго, што Славік пайшоў на завод, калі вядзе да таго, каб патрабаваць выгнаць хлопца з брыгады, з гэтым Кірыла не мог згадзіцца. Зноў хлынуў пот, стрымліваў, супакойваў Тарасаў, глядзеў добрымі вачамі, нават кіўнуў: «Трымайся». Мы ж добра ведаем, Шыковіч. Лепшы сябра хірурга Яраша. А Ганчароў — прыёмны сын Яраша, добры хлопец, а на жаль, не вытрымаў такога націску, паддаўся. Эх, чорт, абурыўся Грыбок, і тут блат. Ну не, тут яго не будзе. Дарожку закрыем. Таких сынкоў на вярсту не падпусцім да камуністычных брыгад. Флегматычны Тужыкаў рэзкім рухам зняў акуляры, махнуў імі, гатовы запярэчыць, але яго апярэдзіў Шыковіч. А таких куды? Схапіўся ён з месца. У турму ці што? Дык няма ў кодэксе. Вы чулі, Сергей Сергеевич? Таксама ажно падскочыў Грыбок. Чулі, адказаў яму Тужыкаў. А праўда? Ну дзе таких выхоўваць? Дзе? Сумеўся Грыбок і асеў, з'ядаючы вачамі першага сакратара. Я мушу заявіць, таварышы сябры бюро, працягваў між тым Шыковіч, з усёй сур'ёзнасцю і адказнасцю сябра партыі, што абвінавачванне мяне, Яраша, Ганчарова, усяе брыгады ў нейкім блаце — гэта, мякка кажучы, глупства. Ганчароў і яго хлопцы самі прапанавалі Уладзіславу пайсці да іх у брыгаду. І я лічу, што яны паступілі правільна, і радуюся, што сын згадзіўся, значыцца, разумее. Мяне не здзіўляе, Семён Парфёныч, ваш погляд на такія рэчы. Цяжка глянуць на свет по-новаму. Здзіўляе малады Грыбок. Я? Гукан стаяў, упёршыся алоўкам у стол, і спакойна чакаў, пакуль выказваліся другія. Ніхто, магчыма, не прыкмеціў, як змяніўся ён пры апошніх словах Шыковіча. На шчоках выступілі сінія плямы, а карак наліўся крывёю, дзіўна неяк скрывіліся вусны. Калі ўсе нарэшце сціхлі, Гукан сказаў усё тым жа роўным голасам: Прапаную вынесці Шыковічу суровую вымову. І сеў. Прапанова з'явілася нечаканасцю для ўсіх, і сябраў бюро, і прысутных. Гамбіцкі быццам прыліп да крэсла. У Левановича выцягнуўся і без таго доўгі твар. Не менш спалохаліся і другія бацькі. Калі Шыковічу вось так, дык што будзе ім? Ашаломлены Кірыла спытаў: Завошта? За няправільнае выхаванне дзяцей. Гукан стукнуў алоўкам па стале. Раз! За грубыя паводзіны ў калектыве, за парушэнне партыйнай этыкі. І зноў стукнуў: два! За прыватна-ўласніцкія тэндэнцыі. Не стукнуў. Між іншым, мне вядома, што дача Шыковіча і Яраша збудавана незаконна. Няправільна. Зноў такі па блату, я не баюся паўтарыць гэтае слово, адведзены участак. Лічу, што гаркам павінен высветліць усе акалічнасці. Што ж гэта ён так уз'еўся на Шыковіча, думаў Тарасаў. Праўду кажуць аўтары, што палюбоўнікі адной жанчыны абавязкова шчэпяцца. Трэба будзе разабрацца. Калі на пасяджэннях узнікалі вось такія складаныя сітуацыі, Тарасаў любіў паназіраць за людзьмі, хто як рэагуе, хто каго падтрымлівае. Это лёгка чыталася па тварах, бо здаралася, што чалавек займае у пачатку адну пазіцыю, а ў канцы зусім супрацьлеглую. Зрэдку бывае і так, што ў думках ён за адно, а на словах за другое. Такіх Тарасаў не любіў. Маўклівага, для прапагандыста упартага, цяжкаватага па характару Тужыкава ён паважаў за тое, што той заўсёды трымаўся пэўнай думкі. Такога лёгкі ветер не паверне, толькі добрая бура. Мабыць, адчуваючы, што сябры бюро разышліся ў сваіх адносінах да таго, што сказаў Гукан, Тужыкаў шчыра раіў вачамі: «Скажы ты, Сергей Сергеевич». Тарасаў паслухаўся гэтай парады. «З дачамі мы разбяромся», — сказаў ён да Гукана, потым да Шыковіча. «Паводзіны вашага сына, товарищ Шыковіч, ганебныя паводзіны. І мы вас сур'ёзна папярэдзім, не толькі вас. Увогуле будзем сурова патрабаваць ад камуністаў, каб яны адказвалі за сваіх дзяцей, за выхаванне моладзі. Это закон нашага жыцця. Я асабіста ухваляю, што ваш сын пайшоў на завод. Калі праўда, што хлопцы з брыгады Ганчарова самі яго ўзялі, то хвала ім і чэсць. Думаю, што яны больш шырока разумеюць сваю ролю ударнікаў камуністычнай працы, правильно разумеюць. Не замыкаюцца, змагаюцца за кожнага чалавека. Як, таварышы прапагандысты, правильно я разумею, что такое брыгада камуністычнай працы?» Ён глядзеў на Грыбка, і ў светлых вачах яго скакалі іскаркі хітрага смеху. «Правильно, Сергей Сергеевич», — у момант згадзіўся Грыбок. «Ну і флюгер», — ужо без злосці, абурэння падумаў Шыковіч. Разам з усведамленнем, што пагроза быць выгнаным з брыгады ад Славіка адведзена, прыйшла дзіўная фізічная слабасць. Зашумела ў вушах, самлелі ногі, высохла ў роце. Наступила разрадка пасля нервовага напружання гэтага багатага на ўражанні цяжкага дня. Ён нават дрэнна чуў, хто яшчэ што гаварыў пра яго і Славіка, помніў: Гукан настойваў на сваёй прапанове. «Завошта?» — хацелася спытаць зноў, але Кірыла і гэтага не здолеў зрабіць, толькі са здзіўленнем падумаў: «Што мае да мяне гэты чалавек? Што яму не спадабалася? Я да яго заўсёды з адкрытым сэрцам». Адкрытае сэрца. Нутро гарэла ад смагі, але не хапіла смеласці падняцца і наліць з графіна, ну, што стаяў на сакратарскім стале. Раптам з'явілася боязь самлець, як там, у аперацыйнай. Грыбок цяпер амаль што абараняў яго і абмяжоўваў спагнанне папярэджаннем. Красоўскі падтрымліваў Гукана. Кірыла падумаў: цікава, якая сям'я у сакратара райкама, дзеці ёсць? Трэба даведацца, хоць адчуваў, што наўрад ці будзе займацца гэтым. Не хопіць энергіі. Здавалася, што яе увогуле ўжо няма, энергіі, што ён разрадзіўся, як акумулятарная банка, увесь ад галавы да ног. Сябры бюро пагадзіліся на вымове. Шыковіч не аспрэчваў, не апраўдваўся, абы хутчэй. Нават не запытаў, якая вымова, без занясення ці з занясеннем ва ўліковую картку. Пасля даведаўся: не запісана. Калі паднялі Левановича, Кирилла спытаў: «Мне можна ісці?» «Чаму? Паслухайце другіх, вам будзе карысна і цікава», — сказаў Тужыкаў. А Тарасаў, які больш пільна назіраў за ім, нечакана дазволіў: «Ідзі». Бадай што ён не толькі не разрадзіўся у той дзень, як яму здавалася, зморанаму фізічна і душэўна, а наадварот, зарадзіўся. Шыковіч адчуў гэта на другі дзень. У той вечар ён моцна выпіў. Гэтая слабасць была агідная. Всё астатняе на адлегласці в адны суткі уяўлялася зусім інакшым. Ён адразу ж падумаў пра Зосю, ці жывая. Пазваніў у больніцу, начаваў у горадзе. Яраш да тэлефона не падышоў. Ён не выходзіў з палаты. Кірыла прарваўся ў аддзяленні, яго ведалі па ўчарашнім здарэнні і далі халат. Нясмела адчыніў дзверы. У маленькай пасляаперацыйнай палаце яна ляжала адна, і амаль так жа, як у часе аперацыі, да яе былі падключаны датчыкі прыбораў. Дзяжурылі лекары і сёстры, трымалі на кіслародзе. Шыковіч не адважыўся пераступіць парог палаты, дзе ішла нябачная барацьба жыцця і смерці. Яраш выйшаў калідор. Магчыма, толькі пухліны пад вачамі выдавалі, што ён не спаў, а больш ніякіх прыкмет стомленасці, нават пагаліўся, як заўсёды, раніцой. «Што?» — нецярпліва спытаў Шыковіч, сціснуўшы яго руки каля локцяў паверх халата і зазіраючы знізу ў вочы. «Ты думаў, аперацыяй всё канчаецца? Аперацыя — толькі пачатак барацьбы. Былі крытычныя хвіліны, але, здаецца, мы перамаглі. Да я абдыму цябе». Яраш баязліва адступіў: «Мне не да тваіх жартаў. Ну, чорт з табой. Дзякую. Ты што, замочваў учора? А што табе? Ой, прэсны мараліст». Павярнуўся і пайшоў па доўгім калідоры. Можна было падумаць, што яны пасварыліся. Але Яраш глядзеў услед сябру з добрай усмешкай, як часам глядзіць дарослы, шчыры, душэўна багаты чалавек на капрыз здольнага падлетка, крыкнуў: «Перадай маім, што і сёння я не прыеду». Шыковіч павярнуўся, адсалютаваў рукой. Гэтая кароткая, крыху дзіўная сустрэча з сябрам, як кажуць, паставіла Шыковіча на рэйкі. А ўсё тое, што ён убачыў, перажыў учора, сапраўды надало энергіі, імпэту, і Кірыла зноў кінуўся на пошукі. Тыдня два назад ён заходзіў КДБ. Падпалкоўнік Вагін, высокі брунет, на выгляд зусім малады, відаць, толькі з камсамола, падумаў Шыковіч, прыняў ветліва. Здаецца, нават узрадаваўся знаёмству з пісьменнікам. Адразу пачаў гаворку пра літаратуру, паказваючы сваю начытанасць. Паведаміў сціпла, быццам між іншым, што сустракаўся з Шолахавым. Шыковіч у думках адзначыў, што амаль усе афіцэры, з якімі яму прыходзілася страчацца, хваліліся сваім знаёмствам з выдатным пісьменнікам. Выслухаўшы просьбу Шыковіча пашукаць у спецархівах матэрыялы аб дзейнасці патрыётаў і здраднікаў у іх горадзе ў час акупацыі, Вагін шчыра загарэўся. Расказ пра падполле, пра першы гаркам групы Мельніка і Дубецкага, пра Вараву, Ганчарова, цётку Любу, Яраша і нарэшце пра Савіча. Ён выслухаў з вялікай цікавасцю. Чалавек новы ў горадзе, малады і цікаўны не толькі па абавязку службы, але і па прыродзе сваёй, ён як губка ўбіраў усё, што ўзбагачала яго веданнем людзей і абставін. А справа Савіча, здалося Шыковічу, просто таки захапіла кіраўніка абласной дзяржбяспекі. Ён тут жа выклікаў капітана, бадай разы ў два старэйшага за сябе, пасівелага і сутуленага. Шыковіч, які стараўся запомніць усе дэталі паводзін работнікаў, пільна прасачыў, як капітан увайшоў. Не выцягваўся, не дакладваў, аднак па-вайсковаму спыніўся каля парога, сказаў: « Слухаюся, Андрей Астахович. Сядайце, Анатоль Борисович, запрасіў падпалкоўнік, і калі той наблізіўся да стола, спытаў: « Знаёмы? Капітан кіўнуў Шыковічу галавой, але рукі не працягнуў, сеў у крэсла насупраць, нязграбна неяк сеў, яшчэ больш згорбіўся і разглядваў свае вялікія мазолістыя, як у дрывасека, далоні, сашчапіўшы пальцы. Чаму ў яго такія руки? Падумаў Шыковіч. Вагін сам пачаў выкладаць сутнасць просьбы нечаканага наведвальніка. Кірыла здзівіўся, што падпалкоўнік адразу запомніў прозвішчы людзей. Зайздросная памяць. Капітан, здавалася, не слухаў, думаў пра нешта сваё, абыякавы да ўсяго на свеце. Разы два падняў вочы, але былі яны халодныя, ніводнай іскрынкі цікаўнасці. Шыковіч ведаў гэтага чалавека, хоць знаёмы не быў. Нехта некалі яму сказаў, што гэты сівы капітан працаваў у іх горадзе яшчэ ў 37-м годзе. І Кірыла адчуў цяпер непрыязнасць да яго. Перапыніўшы начальніка, Шыковіч сказаў: з тых, што супрацоўнічалі з акупантамі, мяне больш за ўсё цікавіць Савіч. Капітан падняў вочы і кароткім позіркам вопытнага следчага як бы прасвяціў Шыковіча. У якім сэнсе? Ёсць у мяне ўпэўненасць, што доктар памёр сумленным савецкім чалавекам. Доказы, здагадкі, і тое, і другое. Трэба дакументальнае пацвярджэнне. Вы думаеце пісаць роман ці займацца пасмяротнай рэабілітацыяй? А вы лічыце, што это несумяшчальна? спытаў Шыковіч. Я хочу напісаць аповесць, якая была праўдзівым дакументам. Народ павінен ведаць і герояў, і здраднікаў. Капітан паглядзеў на свайго начальніка. Той хораша усміхнуўся. Вы ведаеце, што ў горадзе жыве дачка Савіча? спытаў пасля паўзы капітан. Ведаю. Кірыла хацеў бы расказаць, што яна ў бальніцы і ёй будзе зроблена вельмі складаная аперацыя, якая можа скончыцца трагічна, нават Яраш не дае гаранты, але капітан раптам падняўся, звяртаючыся да свайго начальніка ўжо больш афіцыйна, па-вайсковаму: Зраблю, таварыш падпалкоўнік, всё, што можна. І на развітанне зноў толькі кіўнуў галавой. У той міг Шыковіч падумаў пра яго інакш. Калісь Сербановскі гэтулькі год у органах і, як відаць, карыстаецца павагай маладога начальніка, то вельмі можа быць, што гэта адзін з сапраўдных чэкістаў. Шыковіч званіў Сербановскаму два разы, той адказваў: пакуль што нічога цікавага няма. Кірыла не стаў больш званіць, а проста з бальніцы рушыў у камітэт. Капітан сядзеў адзін у даволі вялікім ценявым пакоі, старыя ліпы засланялі шырокія закратаваныя вокны. Калі Шыковіч увайшоў, Сербановскі спачатку паклаў у вялізны сейф нейкія паперы, з якімі, відаць, працаваў, і толькі тады прывітаўся за руку. Хоць прайшло ўсяго нейкія 1,5 гадзіны рабочага дня, у яго быў выгляд стомленага і абыякавага да ўсяго чалавека. Шыковіча ён пачаў цікавіць сам па сабе. Як жыве гэты чалавек? Чаму ў яго мазолістыя руки? Чым яго разварушыць, выклікаць на шчырую размову? Яшчэ нават не сеўшы, Кірыла паведаміў: «Учора Соф'і Савіч зрабілі аперацыю на сэрца. Яраш аперыраваў». Капітан неяк устрапянуўся і ўпершыню ў прысутнасці Шыковіча выявіў сапраўдную чалавечую цікавасць. Абапёршыся ўпалымі грудзьмі на стол, ён неяк па-дзіцячы падпёр кулаком шчаку, гатовы слухаць, і вочы яго засвяціліся. «Я толькі што з бальніцы, яны ўсю ноч змагаліся за яе жыццё. Яраш радуецца, перамаглі, будзе жыць і будзе здаровая. Яраш кажа, што 80% таких аперацый даюць добрыя вынікі». 80 — это нямала, калі ўлічыць, што аперыруецца сэрца. Але, а ведаеце, я прысутнічаў на аперацыі. Сур'ёзна? Праўда, для мяне гэта скончылася трагічна. У якім сэнсе? Я самлеў. Просто там? Не, паспеў выйсці у перадаперацыйную. І што? Упаў. Так нічога і не пабачылі? Бачыў, як раскрывалі грудную клетку. Як Яраш трымаў яе сэрца в руках. У руках? Але на далоні. Ведаеце, ну, маленькае сэрца, жаночы кулачок. Ён узяў яго на далонь, а яно білася, спалохана так. Шыковіч убачыў, што Сербановскі непрыкметна прытуліў руку да левай стараны грудзей, задумліва паўтарыў: «Маленькае». А ведаеце, што за суткі сэрца пераганяе 10 тонн крыві? 10 тонн? Я вас пазнаёмлю з Ярашам. І он можа цэлую ноч расказваць пра сэрца. Прыязджайце до нас на дачу. Вы не рыбак? Чэкіст раптам цяжка ўздыхнуў: «У мяне хворая жонка, таксама сэрца, стэнакардыя». Ледзь-ледзь падняў чалавек заслону над сваім асабістым жыццём і адразу увесь раскрыўся. Цяпер Шыковічу ўсё стала зразумела. І яго стомлены выгляд, і загрубелыя рукі, і смутак у вачах. Нелёгка ў яго праца, нялёгка і жыццё. Кірыла адчуў яшчэ большую прыязь, давер, добрую сімпатыю і пачаў падрабязна расказваць, як Зося ратавала Яраша, як пасля шукала сына Ганчарова. Адзін і дзве гаварыў факты і свае здагадкі. Сербановскі слухаў уважліва, не перапыніў ніводным пытаннем ці заўвагай, а потым раптам глянуў на гадзіннік і сказаў: «Вы амаль пераканалі мяне, што Савіч наш чалавек. Але скажу вам шчыра, Даказаць гэта будзе нялёгка. Нам прыслалі са спецархіва яго справу. Ён кіўнуў на сейф. Там ніводнага дакумента ў яго карысць. Можна паглядзець справу? Не, адмовіў чэкіст і ў той жа міг быццам замкнуўся на сто замкоў. Куды дзяваўся просты стомлены чалавек, які дома абірае бульбу, мые бялізну, даглядае хворую жонку? Чаму? Вы для нас пакуль што прыватная асоба. Хто вас упаўнаважваў? Маё партыйнае сумленне. Хіба не аўтарытэтны орган, таварыш Шыковіч? Парадак ёсць парадак. Дакументы, якія з'яўляюцца дзяржаўнай тайнай, по-моему, ніякі гэта не парадак, а ўсё тая ж бюракратыя. Не веру я ў сакрэтнасць гэтай справы. Праз 20 год вы ўсё яшчэ лічыце такія дакументы дзяржаўнай тайнай? Что там ёсць, чаго нельга паказаць камуністу? Капітан не адказаў. Ён зноў разглядваў свае натруджаныя руки. Нічога там няма. Калі вы кажаце, што ніводнага дакумента ў карысць Савіча. Шыковіч падняўся. Пайду да Вагіна. Дарэмна. Што трэба? Адносіна партыйных органаў. Зайдзіце ў гаркам, вас там добра ведаюць. Значыцца, трэба паперка і ўсяго. Капітан развёў на стале руки, падняўшы вочы, усміхнуўся па-сяброўску шчыра. Што зробіш? Але усмешка гэтая ўжо больш не падзейнічала на Шыковіча. Ён не меў злосці на Сербановскага. Радавы работнік дзейнічае па інструкцыі, аднак развітаўся холадна, расчараваны, узлаваны ўвогуле. У думках лаяўся: не можете паказаць дзве паперкі без гаркама. Яму страшэнна хацелася хутчэй заглянуць у справу, што і як там інкрымінуюць мёртваму Савічу. Але не хацелася ісці ў гаркам пасля ўчарашняга, каб не падумалі, што ён выстаўляе сябе, іграе гэткага дзеяча, якога цікавяць матэрыі больш высокія, чым клопаты пра сына. У рэдакцыі ішла лятучка, калі Шыковіч з'явіўся ў кабінеце рэдактара, выступаў Рагойша, разносіў яго фельетон. Прамоўца сумеўся на нейкі момант, але адбою не даў, наадварот, пачаў крытыкаваць яшчэ больш бязлітасна і зласліва. Журналісты заварушыліся ў прадчуванні бойкі. Фельетон Шыковіча не самы лепшы, гэта так. Але ў тым жа нумары надрукаваны артыкул самога Рагойшы. Калі Рагойша гаворыць, што фельетон сумны, то ад яго артыкулу, напэўна, падохлі мухі. Многім карцела сказаць пра гэта, ды нікому не хацелася заядацца з такім інтрыганам. Лепш далей ад яго, а то ён знойдзе выпадак сапсаваць табе кроў. Цяпер спадзяваліся на Шыковіча. Ён не стрывае. Але Кірыла праявіў поўную абыякавасць да крытыкі. Нават слухаў няўважліва, думаў пра сваё. Некаторыя палічылі, што гэта своеасаблівая форма адказу, поўная знявага да крытыка. Нецярплівы, гарачы Васіль Парэчка, загадчык аддзела культуры, шаптаў ззаду: « Плясні ты яго, Васильевич, няхай не гаўкае. Артыкул яго блытаны». Але Шыковіч не чытаў артыкула, не да газеты яму было учора. Ды каб і чытаў, то ўсё адно не выступіў бы. Пасля аперацыі гаркама, размову КДБ яму здавалася не то, ну не на тое, на што трэба, ён часта траціў сілы і энергію. 45 год усвядоміць гэта. Не вельмі прыемна. Выступіў парэчка, па-юнацку влюбёны ў свайго кансультанта, шчапіліся з Рагойшам. Жывіцкаму прыйшлося ліць холодную ваду. Асцярожны рэдактар, добры чалавек, ён не любіў сварак у калектыве. За гэтай дабраты з яго потай кпілі, але ўвогуле паважалі. Маўчанне Шыковіча на лятучцы всіх здзівіла. Звычайна ён кідаў трапныя жарты. Рэдактар тут жа, плануючы будучыя нумары, папрасіў яго з'ездзіць у раён, даць нарыс пра лепшага камбайнера. Застаўшыся пасля лятучкі, Кірыла адмовіўся ад задання. Жывіцкі разгубіўся. «Ты что, нездаровы?» «Не, захоплены другой работой». «Шкада, вельмі шкада. Я дам у суботні нумар апавяданне». Жывіцкі любіў прозу і не любіў вершаў. З парэчкам, які кожны дзень адкрываў новых паэтычных геніяў, у яго ішлі бясконцыя баталіі. Кірыла паспрабаваў працаваць, правіць матэрыял, але ўсё здавалася сумным, непатрэбным, і чужое, і сваё, ў галаве круціліся нейкія касмічныя думкі, далёкія ад газетных матэрыялаў і ад справы Савіча. Мабыць, ён доўга сядзеў нерухома, бо парэчка, які працаваў за суседнім сталом, раптам прапанаваў: «Давай махнём на раку, Васильевич. Будзе навальніца. Люблю навальніцу на лузе, і клёў будзе, вось побачыш». Кірыла паглядзеў в акно і ўбачыў, што неба, яснае з раніцы, завалакла бела-попельная смуга. Аднак сонца да ненатуральнасці абстрактна жоўтае, на яго можна было глядзець без акуляраў, пякло зямлю па-ранейшаму. Было ціха і душна, вяла лісце на маладых ліпах, прасіла піць, але будзе навальніца і, магчыма, пачнуцца дажджы. Заўсёды, калі ў разгары уборка, пачынаюцца дажджы. Сельскай гаспадарцы проста не шанцуе, падумаў Кірыла і пашкадаваў, што адмовіўся ад паездкі ў раён. Ён заўсёды адчуваў сябе як бы вінаватым перад людзьмі сяла і пісаў пра іх многа, з любоўю. А можа, праўда, паехаць на луг пад стагі і да ніткі вымакнуць под дажджом? Але тут прыйшло адчуванне, што ён не зрабіў нечага вельмі важнага. Не адразу нават зразумеў чаго, а зразумеў, кіўнуў загадчыку аддзела: «Пачакай мяне», і знік за дзвярыма. Няхай што хочуць думаюць пра яго, абы дазволілі паглядзець справу Савіча. Вырашыў пагутарыць з Тужыкавым. Праўда, ён тугадум, як той анекдатычны фін. На пытанне, якое задалі раніцой, адкажа ўвечары, але затое аб'ектыўны і разумны. У калідоры гаркама Кірыла неспадзявана сустрэўся з Тарасавым, прывіталіся. «Ну, як вычухаў?» — спытаў сакратар, як быццам жартаўліва, але без усмешкі. «Что? Головомойку? Не апеллируй. Другим дасталося больш». «Я і не меў намеру апеллировать», — адказаў Шыковіч і падумаў: «Ну вось, я так і ведаў». Дайшлі да дзвярэй прыёмнай, спыніліся. Тут Тарасов адчуў, што Шыковіч, які пры сустрэчы неяк даверліва пацягнуўся да яго, раптам пасля гэтых слоў быццам палез у панцыр. Сакратар падумаў. Гэтыя умоўнасці з гары, яны мімаволі робяць нас бюракратамі. Інстанцыя, дыстанцыя, а пасля глядзіш, усё па форме правільна, па сутнасці. Нялёгка нам вяртацца да ленінскага стылю, і шчыра запрасіў, адчыніўшы дзверы: «Заходзь, пагутарым». На нейкі момант Шыковіч застыў нерашучасці: ісці ці не ісці, пра што ён мае намер гутарыць са мной? Зноў пра сына? Тарасаў зразумеў, чаму ён вагаецца, пажартаваў: «Не бойся, маралі чытаць не буду». Ужо ў кабінеце, скінуўшы пінжак і расслабляючы гальштук, спытаў: «Каго там з тваіх блізкіх аперыравалі? Мне Ларыса Петровна сказала». І Шыковіч пачаў расказваць усё з яшчэ большымі падрабязнасцямі, чым раніцой расказваў Сербановскаму. Пра Савічаў, бацьку і дачку, пра падпольшчыкаў, імёны якіх раней нідзе не ўпаміналіся, пра свае здагадкі, меркаванні, пра суб'ектыўнасць кнігі Гукана. «Вось яно што», — падумаў Тарасаў, прыгадаўшы, як Гукан выступаў на бюро. Зразумела. Старому нялёгка адмовіцца ад старых поглядаў. Яму здаецца, што ён адзін усё сказаў. Не хочацца любымі сродкамі збіць з тропу гэтага няўрымслівага чалавека, свайго сааўтара, які можа ўсё перавярнуць да гары нагамі. Метад той. Але час не той, Семён Парфёнович. Я тут чалавек новы, Кирилл Васильевич. Але ведаю, што пасля вайны гаркам разы чатыры, здаецца, займаўся падполлем. І кожны раз у спіс падпольшчыкаў заносілі дзясяткі новых імён. Хіба гэта не доказ таго, які размах мела барацьба нашых людзей? Хіба для выяснення і услаўлення гэтай барацьбы не варта папрацаваць? Шыковічу здалося, што Тарасаў супраць таго, каб яшчэ раз вяртацца да падполля, ён выказаў гэта горача, з наступальным запалам. «Але для гэтага варта папрацаваць», — згадзіўся сакратар гаркама, шукаючы ў спісе пад шклом нумар телефона. Першапачаткова нават імя Яраша нідзе не ўпаміналася, а ён выконваў спецзаданні гаркама. Тарасаў павярнуўся да століка з тэлефоннымі апаратамі і набраў кароткі нумар. «Алло, Вайгін, добрый дзень, Тарасаў. Много шпіёнаў злавіў. Что? Вывеліся, кажаш? Глядзі, як бы мы не прытупілі пільнасць. То-то. Андрей Астахович, что гэта ў цябе баяцца паказаць дакументы часоў вайны нашаму пісьменніку? Чалавек цікавую працу задумаў. Трэба памагчы. Что?» Тарасаў змоўк і слухаў даволі доўгае тлумачэнне, кідаючы час ад часу кароткае Ага». Кірыла заўважыў, што ў нейкі момант ён шчыльней прыціснуў слухаўку да вуха. Сакрэт. Кірыла падняўся з крэсла і адышоў да акна. Неба зрабілася шэрапопельным. Сонца рассеяла свае праменні ў гэтых сухіх і высокіх аблоках, не пякло больш, але нерухомае паветра не астывала, яно як бы згушчалася, ад чаго духата нават мацнела, ажно цяжка рабілася дыхаць. «Але поедем с парэчкам на луг под навальніцу, станем на беразе і будем гукаць грому». Ого! Некалькі гадзін першабытнага жыцця. Васіль умее арганізаваць яго, каб ні пра што не думаць. Добра, давай у 4. Шыковіч схамянуўся. Узрадаваны, што гэта яму назначае Вагін сустрэчу на 4. Глянуў на гадзіннік, было 2:45. Тарасаў паклаў слухаўку. Дні праз два яны пакажуць табе, Кирилл Васильевич, патрэбныя дакументы. Таких органах нельга без некаторых фармальнасцей. 2 дні, якія, напэўна, расцягнуцца ў тыдзень, нецярплівы даследчык расчаравана ўздыхнуў. Сакратар нібы прачытаў яго думкі. Не бойся, гэта не будзе праз 2 тыдні. У 4 Вагін будзе ў мяне, і я яшчэ раз напомню яму. Жадаю поспеху. На трэці дзень пасля аперацыі Яраш нарэшце пакінуў бальніцу і прыехаў на дачу. З'явіўся гадзіну 5 дня на таксі, акуратна паголены, у новай чэшскай тэнісцы. Дома ведалі, што пасля ўдалай аперацыі ён заўсёды нешта купляе шампанскім, цукеркамі, падарункамі. Быў уважлівы, далікатны, ласкавы, быццам не бачыў сям'ю і суседзяў цэлы год. Аліна Адамаўна умела сустрэць яго ўрачыста. Калі ён затрымліваўся ў бальніцы на суткі, на двое пасля такіх вось аперацый, у яе не ўзнікала ніякіх дурных думак. Нішто не псавала настрою, і яна сама радавалася, што страчае мужа з чыстай душой. Пра аперацыі яна звычайна не любіла распытваць, але на гэты раз выпадак быў асаблівы. Па тваім выглядзе бачу, што ўсё добра, віншую. Не трэба віншаваць, Галка, не трэба, ты ведаеш, я не люблю віншаванняў, калі размова ідзе аб жыцці чалавека. Ды не ўсё яшчэ добра. Але калі прыбегла з лугу Наташка і павісла на шыі, спытала шэптам: « Ну як там, тата, что? То ён адказаў: « Добра, Наталка, мы с тобой перамаглі яшчэ раз. Раскажы. Яна адна любіла слухаць, як бацька расказваў пра сваю работу, і даволі добра ўжо для свайго ўзросту разбіралася ў хірургічнай тэрміналогіі. А таму Ярыш ахвотна пачаў перадаваць увесь ход аперацыі амаль гэтак жа падрабязна, як расказваў бы студэнтам, трохі хіба больш спрошчана, з меншым ужываннем спецыфічна медыцынскіх слоў. Маці не падабалася гэтае дзіўнае не па ўзросту захапленне дачкі хірургіяй. Але яна маўчала, рабіла выгляд, што таксама слухае з цікавасцю. Неяк раней яна аднойчы сказала: « Антон, я зусім не хачу, каб Наташа была лекарам. Даволі ў хаце медыцыны. Наташа горача запярэчыла: « Хіба дрэнна быць такім лекарам, як тата? Такіх нямнога. А быць такім, як я, вырываць гнілыя зубы? Антон тады абурыўся, закрычаў, што ён катэгарычна забараняе ёй гаварыць гэтак пры дзецях аб сваёй прафесіі, ды і наогул аб любой прафесіі. Дзеці павінны паважаць кожную карысную працу. З таго часу яна не перашкаджала іх медыцынскім размовам, толькі радавалася, што медыцына зусім не цікавіць сына, але не радавалася, што ён, як бацька, галубятнік. Віктор дапамагаў маці ставіць на стол з паважнасцю дарослага, але ў душы. Раўнаваў да сястры, што яна захапіла бацьку. Яму таксама хацелася пахваліцца, што ён перабудаваў галубятню. Нечакана пазнаёміўся з галубятнікам суседняй вёскі, тутэйшым настаўнікам, і выменяў у яго пару рэдкіх паштавікоў. Але не можа ж ён вось так з бухты-барахты, як тая Наташка, кінуцца бацьку на шыі і прапанаваць: «Хутчэй лезем на гарышча». У самым пачатку сустрэчы з бацькам Віця паведаміў толькі адну навіну. Учора, ведаеш, якая навальніца шуганула? Франтальная. За Студзёнкай на 3 кіламетры лес положила. Максім Грыгоравіч кажа, 2000 кубаметраў буралому. Пра галубоў сказаў пасля полудня, калі выйшлі на двор, сказаў стрымана, між іншым. Яраш усё зразумеў, выгукнуў, нібы нават з крыўдай: «Што ж ты маўчаў, а?» І адразу палез на веранду. Праз колькі хвілін вясёлы пранізлівы свіст абудзіў адвячоркавую цішыню лесу і лугу. Увечары, калі прыехаў з горада Шыковіч, яны палілі свой касцёр і на агні варылі юшку. Яраш сынам паспелі налавіць рыбы. Мокрае яшчэ да ўчарашняга ліўня ламачча гарэла роўна і не горача. Юшка варылася доўга, ели яе ўжо ў прыцемку. Накармілі дзяцей. «Наташа і Віця, спать!» «Мама, спать, спать!» Дзеці неахвотна рушылі да дачы. «Ты бязлітасная, Галя. Віктор збіраў дровы, лавіў рыбу. Галя лепшы педагог, чым мы с тобой». «Правильно, жонка. А мы с тобой педагогі дрэнь». «Як там Владзіслаў?» — спытаў Яраш. «Працуе, ты яго бачыў? Хіба яму да сына? Ён увесь у падполлі. Не іранізуй сур'ёзнай справы. Сын пазбягае сустракацца са мной, яму сорамна. Прыязджаў Тарас». Жанчыны сядзелі на лавацы, мужчыны па-турэцку на вільготнай зямлі насупраць адзін аднаго. Яраш адпачываў. Яму не хацелася ні гаварыць, ні думаць. Ён глядзеў у агонь, любаваўся водблескам полымя, жарам, бурштынавымі кроплямі смалы, што выступілі на тоўстым суку. Прыгожыя кроплі. Шкада было, што яны згараць. І ў гэты міг, упершыню пасля таго, як паехаў з бальніцы, варухнулася ў душы трывога за Зосю. Ды ён прагнаў яе: нічога не здарыцца, яшчэ учора хворая апрытомніла, сёння глядзела на яго з удзячнасцю, яснымі вачамі, спрабавала усміхнуцца, прашаптала: «Мне лёгка дыхаецца». Але цяпер і будзе лёгка дыхацца і лёгка хадзіцца па зямлі. Ярашу было радасна. Аднак выказваць сваю радасць усім не хацелася. Ён выдаў яе Наташы. Мог бы яшчэ прызнацца Шыковічу, каб яны былі адзін на адзін. Кірыла пачаў расказваць пра свае пошукі, пра размову КДБ і гаркамі. Я здзівіўся: «Ёсць справа на Савіча? На мёртвага? Ты ж сам казаў, што ў твае абавязкі падпольшчыка ўваходзіла вывучаць тых, хто супрацоўнічаў з акупантамі. Я думаю, не дзеля спартыўнай ці мемуарнай цікавасці гэта рабілася». «Ну, але, — згадзіўся Яраш задумліва. Галіна Адамаўна падала яму місачку з юшкай. «Дзякую», — сказаў, як чужой, паспытаў варыва з лыжкі, паставіў місачку на край лавачкі. «Горачым». І да Шыковіча: «Слухай, Кірыла, а ці варта варушыць такія архівы, каб узняць пыл, ад якога нехта будзе чыхаць? Хто? Ты? Я? Я не буду чыхаць ад такога пылу». Шыковіч ажно падхапіўся, яго абурыла, што Яраш, які быў загарэўся таксама, як і ён, раптам зноў дае адбой. Чаму? Сам жа падпольшчык, на самога ж былі забыліся, і колькі год ніхто не ўспамінаў. Чакай, я лічу, што трэба было рабіць або раней, адразу ж па гарачых следах. Мы не здолелі тады разабрацца ва ўсім, наадварот, шмат што заблыталі. Няхай даруюць мне, але я не веру в аб'ектыўнасць спраў, якія заводзіліся ў той час. Або гэта трэба рабіць пазней, калі загояцца усе раны. Найдаражэйшая якасць памяці — забыўлівасць. Каб нічога не забывалася, чалавецтва загінула б. Забыўлівасць лечыць і раны душы, і раны цела. Дзіўная ў цябе філасофія. Ведаеш, з якога арсенала? Давай, Кірыла, без арсеналаў. Я думаю пра жывых людзей, пра іх сэрцы, а не пра адносіны паміж дзяржавамі. Хоць у палітыцы таксама забываюць, і варта забываць, інакш ніколі б не канчалася варожасць. Ты думаеш пра Зосю. Галіна ўстрапянулася, балюча ёкнула сэрца, але ён думае пра яе. Чаму ён так хвалюецца за яе? І ў гэты міг у душу яе ўпала зерне раўнівай падазронасці. Упершыню да пацыенткі мужа. Яраш узяў сваю місачку, пачаў сёрбаць юшку. Кірыла кінуў у касцёр ламачча, дым пацягнула на жанчын. Яны закашляліся, але з лавачкі не сышлі. Агонь прытух, і ў цемры ніхто нікога не бачыў. «Дык вось што я табе скажу», — гучаў быццам здалёк голас Шыковіча. «Можа, ты забыўся, ці хочаш забыцца? У цябе праца не менш гераічная, чым у падполлі. Навука, ад якой ты шкадуеш адарваць адну хвіліну на што іншае. Але май на ўвазе, што яна, Зося, нічога не забыла і ніколі не забудзе. І мільёны не забудуць, і ты не асцерагай яе ад мінулага. Яна не баіцца яго». Галлё з боку Яраша разгарэлася, агонь асвятліў яго постаць, чырвоны ад воблеску полымя, вялікі, нерухомы, з місачкай у руках. Ён нагадваў правадыра невядомага племя надзвычай дужых і прыгожых людзей. Галіна, убачыўшы мужа ў такой паставе, адчула новы прыступ страху ад думкі, што можа страціць яго. Валянціна Андрэеўна глядзела на Яраша з захапленнем і патаемнай жаночай зайздрасцю. Ён варухнуўся і няўлоўным рухам чараўніка кінуў пустую місачку ў цемру. «Дык і я табе скажу, слухай. Ты ж не даследуеш падполле ў поўным аб'ёме. Ты як дэтэктыў. Цябе захапіла гісторыя аднаго чалавека, яго загадкавая смерць, і ты ўзрадаваўся выпадку знайсці востры сюжэт. Яго ўвесь час хіліла да дэтэктыва», — сказала Валянціна Андрэеўна з іскрынкамі смеху ў голасе. Ёй было хораша, весела. І хацелася, каб мужчыны паспрачаліся больш горача. Але ты нічога такога не знойдзеш. Цяпер я больш, чым раней, упэўнены, што Савіч не быў ні ворагам, ні героем. Ён звычайны стары лекар, які хацеў памагаць людзям у любых абставінах. Інфекцыяніст, ён баяўся эпідэмій, якія заўсёды прыносіць вайна. Каб сачыць за санітарным станам роднага горада, пайшоў на службу да акупантаў. Вось табе увесь твой дэтэктыўны сюжэт. Касцёр разгараўся, ужо добра разгарэўся, святло яго выхапіла з цемры ладны круг, колькі дубоў, сосен, і дзіўна пафарбавала іх. Кара сосен пачырванела, а мох на старых дубах стаў, што снежны іней, сівы сівы. Над галавой зашамацела лісце ад гарачага паветра, страляў залатымі кулькамі, вугольчыкамі касцёр. Яраш, яшчэ больш пачырванелы, прыўзняўся на руках і адсунуўся далей ад агню. Шыковіч стаяў з другога боку вогнішча, шырока расставіўшы ногі, заклаўшы руки за спіну. Тое, што ты расказаў, доктар, ёсць найлепшы сюжэт. Але я сюжэтаў не шукаю, май на ўвазе. Савіч абвешчаны здраднікам. А ты сам сцвярджаеш, што ён сумленны чалавек, няхай сабе і не герой. Дык што ж, по-твойму, пакінуць яго ворагам? Не паварушыцца, каб даказаць яго сумленнасць, рэабілітаваць яшчэ одно добрае імя, як рэабілітаваны імёны тысяч ні ў чым не вінаватых людзей? Шыковіч пачакаў пярэчанняў, але Яраш маўчаў. Ён згаджаўся. Больш таго, ён не разумеў самога сябе. Чаму раптам вздумалася адгаворваць сябра ад такой пачэснай, высакароднай справы? Не, ён бадай што разумеў чаму, бо думаў пра гэта яшчэ ў бальніцы. Цяпер, калі Зосі зроблена, ён упэўнены, удалая аперацыя, і яна па сутнасці пачне новае жыццё, новае ва ўсім. Аб гэтым ён паклапоціцца, яму чамусьці не хочацца, каб хто-небудзь ці што-небудзь вяртала яе да мінулага. Добра, калі Шыковічу удасца даказаць тое, што хочацца даказаць. Ён, Яраш, упэўнены, што Савіч сумленны чалавек, сумленны лекар. Але калі не будуць знойдзены дакументы, якія пацвердзілі б яго сувязь з падпольшчыкамі, з партызанамі, это застанецца толькі яго прыватным перакананнем ці гэткай жа прыватнай думкай Кірылы. Зосі наўрад ці будзе лягчэй ад гэтага. «Маўчыш?» — спытаў Шыковіч. «Май на ўвазе, што абыякавасць да лёсу людзей, якіх мы ведалі, з якімі працавалі, якія вучылі нас, прынесла вялікую шкоду у пэўны час. Так, я паставіў у цэнтры справу Савіча, бо нельга ахапіць усяго адразу. Але, знаёмячыся з дакументамі, я выяўляю ўсё новых і новых герояў. Хіба для гэтага не варта пачыхаць ад архіўнага пылу? Хіба пыл гэты такі шкодны?» Наступаў Кірыла так напорыста і рашуча, што ледь не ўлез у агонь, наблізіўся да кастра так блізка, што яму прыпякло калена, адступіў, нахіліўся, каб пагладзіць калена, але як толькі прытуліў нагрэтую штаніну да цела, заенчыў: «Ой, гару, ратуйце!» Жанчыны засмяяліся, Антон ледзь прыкметна усміхнуўся. Такая раптоўная задумлівасць яго сур'ёзна ўстрывожыла Галіну. «Залішне ён думае пра гэтую Зосю», — падумала яна.